Книга Миколы Ермоловича «Белорусская держава. Великое княство Литовское». Уступное слово Миколы Ермоловича. Вядома, загаловак гэтай кнігі не можа не выклікаць пэўнага здзіўлення ў слухачоў. І сапраўды, дзяржава беларуская, а назву мае літоўскую. Тым больш, што ў гістарычнай навуцы ўмацавалася сцверджанне, што Вялікае княства Літоўскае, ВКЛ, было літоўскай дзяржавай у сучасным значэнні гэтага слова, што яго ўтварэнне пачалося з заваявання літоўскім князем Міндоўгам у сярэдзіне 13 стагоддзя шэрагу беларускіх земляў і ў першую чаргу так званай Чорнай Русі з гарадамі Наваградкам, Ваўкавыскам, Слонімам, Гародняй і іншымі. Здавалася б, што такое рэдкае ў навуцы адзінадушша трымаецца на бясспрэчных гістарычных сведчаннях. Але яшчэ ў свой час было зазначана, што ў верагодных крыніцах не дайшло да нас ніякіх звестак аб пакарэнні Літвой гэтага участка. З таго часу прайшло звыш 100 гадоў, але ў даследчыкаў не з'явілася ніводнай крыніцы, якая пацвярджала літоўскае заваяванне якой-небудзь беларускай зямлі. Нават Пашута у сваёй вялізнай працы аб утварэнні літоўскай дзяржавы, дзе можна было б чакаць дэталёвага разгляду гэтага гістарычнага факта, гаворыць аб ім як бы мімаходзь. У Чорнай Русі, якой Міндоўг авалодаў у 40-х гадах 13 стагоддзя, выкарыстаўшы для рускай зямлі вынікі мангольскага нашэсця, княжыў яго сын Войшалк. І ўсё ж гэты даследчык, кніга якога садзейнічала яшчэ большаму ўмацаванню нашай гістарыяграфіі, сцверджання аб літоўскім заваяванні Беларусі, відаць, не быў упэўненым у правільнасці гэтага і іншых сваіх тэзісаў, звязаных з утварэннем і далейшай гісторыяй Вялікага княства Літоўскага, бо палічыў патрэбным адзначыць: далейшыя поспехі нашай навукі, магчыма, прывядуць да перагляду прапанаваных тут аргументаў і вывадаў. Чым хутчэй гэта адбудзецца, тым лепш. Так, перагляд патрэбны. Сучасная гістарычная навука не можа мірыцца з бездоказнымі сцверджаннямі, таму пытанне аб утварэнні ВКЛ і яго далейшай гісторыі павінна быць прыведзена ў адпаведнасць з гістарычнымі сведчаннямі. Новагародскі перыяд 1246-1316. Гісторыя пытання. Часцей за ўсё тэндэнцыйна скажаецца пачатковая гісторыя той ці іншай дзяржавы. Так здарылася і з гісторыяй Вялікага княства Літоўскага, першыя старонкі якой да непазнавальнасці зацемнены міфам аб літоўскім заваяванні Беларусі. Ён мае даўнюю гісторыю. Яго ўзнікненне адносіцца да 16 стагоддзя, калі ішла абвостраная барацьба маскоўскай дзяржавы за беларускія і украінскія землі, якія знаходзіліся ў той час у складзе Вялікага княства Літоўскага. Тады была выкарыстана не толькі вайсковая сіла, але і ідэалагічныя сродкі барацьбы. Патрэбна было абгрунтаваць законныя правы рускай дзяржавы на Беларусь і Украіну. Гэта і было адной з мэт літаратурна-публіцыстычнага твора «Сказанні о князьях Владимирскіх», які з'явіўся ў першай трэці 16 стагоддзя. Дзеля гэтага ў яго быў уключаны раздзел «Радасловие літовскіх князей», змест якога коротко зводится до наступнага.
А ратуючыся ад татарскага пагрому Батыя, нейкі віцянец, які нібыта быў родам са смаленскіх князёў, уцёк у Жамойць. Так тут называецца Літва. Пасяліўся там, ажаніўся з дачкой бортніка. Праз 30 гадоў ён быў забіты перуном. Пасля гэтага жонку віцянца забраў ягоны раб, коніх Егіменік. І вось у хуткім часе маскоўскі князь Юрый Данілавіч паслаў гэтага Егіменіка на Волоскую землю і на Киевскую, это значыць на Украіну, і на обсю страну Меньска, гэта значыць Беларусь, браць з іх царскія даніны. Егіменік муж храбр зело і велика разума. Беручы даніну, назбіраў шмат багацця, пачаў валодаць многімі землямі і, дзякуючы нязгодам і міжусобіцам паміж рускімі князямі, стаў першым вялікім літоўскім князем. Палітычная мэта гэтай выдуманай гісторыі пра літоўскіх князёў Віценя і Гедзіміна была ясная. Літоўскія князі, выкарыстаўшы цяжкі для Русі час, самаўпраўна прысвоілі сабе беларускія і украінскія землі і цяпер павінны вярнуць іх законным гаспадарам, маскоўскім князям. Зразумела, што ў вялікім княстве літоўскім всё гэта не магло застацца без адказу. Тым больш, што ў 1561 годзе эта дзяржава ўступіла ў Лівонскую вайну і пагроза страты беларускіх земляў стала рэальнасцю. У пачатку 1563 года войскі Івана Грознага занялі Полацк. У гэты крытычны момант і з'явіліся летапісцы, якіх у сучаснай навуцы прынята называць беларуска-літоўскімі, бо ў іх, як лічыў Улашчык, выкладаецца гісторыя Вялікага княства Літоўскага і напісаны яны на беларускай мове. Менавіта яны і пазней створаная ў значнай меры на іх аснове хроніка польскага гісторыка Стрыйкоўскага побач з іншымі павінны былі даказаць гістарычныя правы Вялікага княства Літоўскага на беларускія землі, у тым ліку і на Полацк, заняты ў той час рускімі войскамі. Захоп літоўскімі князямі беларускіх земляў гэтыя летапісцы і хроніка Стрыйкоўскага, як і сказанне о князях Владимирскіх, таксама адносяць да часу нашэсця Батыя, толькі прыпісваюць гэта іншым асобам, а менавіта жамойцкім князям. Чаму гэта так, стане зразумелым, калі прыгадаць, што апошнія ў той час апынуліся ў больш выгадным становішчы. У выніку грунвальдскай перамогі 1410 год спыніліся напады нямецкіх крыжакоў на Жамойць, заходняя частка сучаснай Літвы. У той жа час шматлікія войны, якія вяліся ў 15-16 стагоддзям паміж ВКЛ і маскоўскай дзяржавай, адбываліся на беларускіх землях, што аслабляла ў дзяржаве пазіцыі іх феадалаў. Жамойцкія магнаты, адчуўшы сваю сілу, сталі прэтэндаваць на першынство ў дзяржаве і таму імкнуліся прыпісаць сабе і заслугу ў яе стварэнні. Вялікую ролю ў падрыхтоўцы хронікі Стрыйкоўскага адыграў біскуп Гедройц, ідэолаг жамойцкай нацыянальнай партыі ў другой палове 16 стагоддзя. Ён забяспечыў Стрыйкоўскага шматлікімі і, відаць, тэндэнцыйна адрэдагаванымі ім летапісамі. Гедройц фінансаваў выданне хронікі ў Кёнігсбергу ў 1582 годзе. Таму не дзіўна, што паводле некаторых летапісцаў і хронікі Стрыйкоўскага менавіта вялікі князь жамойцкі Мантвіл, убачыўшы, што ў выніку нашэсця Батыя рускія землі спустошаны і князі рускія разагнаны, даў войска свайму сыну Ердзівілу, і той, перайшоўшы Веллю, а пасля і Нёман,
знайшоў гару прыгожую і заснаваў на ёй горад, назваўшы яго Новагародкам і зрабіўшы яго сваёй сталіцаю. Ужо адно тое, што жамойцкі князь даў створанаму ім гораду славянскую назву, сведчыць аб выдуманасці гэтай падзеі. Пасля гэтак жа сама узнавіў іншыя гарады, разбураныя Батыем. Аўтары летапісаў і Стрыйкоўскі да непазнавальнасці заблыталі гісторыю, паперастаўлялі падзеі, перайменавалі гістарычных асоб, а то і проста рабілі падлог. У гэтых адносінах характэрная перадача падзей, якія нібыта прывялі да заваявання Літвой Полацка. Тут заставаліся некаторыя дэталі, якія маюць магчымасць аднавіць гістарычную праўду. У іпаціўскім летапісе пад 1162 і 1167 гадамі апавядаецца пра міжусобную барацьбу полацкіх і менскіх князёў. У 1162 годзе полацкі князь Рагвалод пайшоў на аднаго з менскіх князёў Валадара Глебавіча. Апошні, ухіліўшыся ад бою днём, ноччу наступіў са сваім войскам, набраным з Літвы, на палачан і разбіў іх пад гарадком. Паражэнне было страшэнным, і Рагвалод пабаяўся варочацца назад у Полацк. Палачане ўзялі сабе новага князя Всяслава Васількавіча. У 1167 годзе ўжо сам Валадар Глебавіч пайшоў на Полацк і перамог палачан. Всяслав Васількавіч уцёк з Полацка ў Віцебск, а Валадар Глебавіч стаў на кароткі час полацкім князем, пакуль не быў разбіты на Двіне. Для аўтараў летапісаў гэтыя падзеі з'явіліся вельмі зручнымі для апрацоўкі іх у патрэбным кірунку. У іх падзеі 1162 і 1167 гадоў аб'яднаны ў адно. Валадар Глебавіч названы Мінгайлам, сынам жамойцкага князя Ердзівіла, які быццам бы княжыў у Новагародку. Дык вось, нібыта пасля смерці бацькі Мінгайла, разбіўшы палачан пад гарадком, захапіў Полацк і стаў адначасова вялікім князем полацкім і новагародскім. Пасля яго смерці засталіся два сыны, адзін з якіх, Гінгвіл, стаў быццам бы княжыць у Полацку. Ён, ажаніўшыся з цвярской князёўнай Марыяй, прыняў хрысціянства. Пасля яго смерці ў Полацку княжыў яго сын Барыс, які заснаваў горад Барысаў і пабудаваў у Полацку царкву Святой Сафіі. Каб зрабіць гэтыя звесткі яшчэ больш пераканаўчымі, Стрыйкоўскі сваёй хронікай сцвярджаў, што на свае вочы бачыў недалёка ад Полацка Барысаў камень, на якім было напісана «Памагі, Господі, рабу твоему Барысу, сыну Генгвілаву». Няма чаго казаць, што ўсё гэта выдумка. Барысавага каменя з такім надпісам ніколі не існавала і не магло існаваць, бо полацкі князь Барыс быў сынам славутага Всяслава Чарадзея. І наогул, полацкія князі не маглі паходзіць ад жамойцкіх, бо княжылі задоўга да апошніх. Гаворка тут можа ісці пра адваротнае, пра паходжанне князёў Літвы ад полацкіх, што мае пад сабой, як мы ўбачым далей, рэальныя падставы. Пра тое, як фальсіфікаваў Стрыйкоўскі гісторыю ў кірунку перабольшвання літоўскай сілы і небяспекі, яскрава сведчыць такі факт, прыведзены ў свой час Дашкевічам. Рускі летапіс пад 1089 і 1103 гадамі паведамляў, што на рускую зямлю напалі прузі, это значыць саранча. Пад пяром польскага храніста 15 стагоддзя Длугаша прузі ператварыліся ў прусаў, адно з балцкіх плямёнаў. Стрыйкоўскі ж
беручы гэта месца ў Длугаша, да прусаў дадаў яшчэ літоўцаў і яцвягаў. Так былі ўнесены ў хроніку прыдуманыя напады прусаў, літоўцаў і яцвягаў на рускую зямлю. Такім чынам, у 16 стагоддзі ў маскоўскай дзяржаве і ў Вялікім княстве літоўскім узнікла версія пра заваяванне Беларусі Літвой. Толькі в сказанні о князьях Владимирских даводзілася, што літоўскі князь Егіменік прысвоіў беларускія і украінскія землі пасля даручэння яму маскоўскім князем сабраць з іх даніну для сябе, а беларуска-літоўскія летапісы і хроніка Стрыйкоўскага сцвярджалі, што жамойцкія князі па сваёй ініцыятыве узялі пад апеку беларускія землі, спустошаныя татарамі. Кожны з гэтых варыянтаў, як мы бачылі, адпавядаў палітычным мэтам варагуючых дзяржаў. У далейшым гістарычная навука высветліла, што не існавала ніякіх ні Мантвіла, ні Ердзівіла, ні Мінгайлы, ні Нгінгвіла. Аднак міф пра заваянне Беларусі Літвой застаўся. На месца іх былі знойдзены іншыя кандыдаты на ролю заваёўнікаў, у прыватнасці Міндоўг, які па сённяшні дзень фігуруе ў гэтай ролі. Жывучасць версіі пра літоўскае заваяванне Беларусі тлумачыцца тым, што яна была выкарыстана рускай дакастрычніцкай гістарыяграфіяй з мэтай пацвярджэння рэакцыйнага тэзіса пра выратавальнае значэнне для расійскай імперыі самадзяржаўя. Афіцыйныя гісторыкі сканструявалі схему, паводле якой Расія у выніку заняпаду самадзяржаўя слабела, а Літва, нібыта ў выніку зараджэння ў ёй моцнай манархічнай улады Міндоўга, мацнела, і таму яна стала для рускай дзяржавы такім жа страшным ворагам з захаду, як татары з усходу. Татішчаў казаў: «Тогда татары нашед всем обладали, литовцы, бывшую под властью многую часть государства, отторгнули». То же самое повторил и Соловьев. Русь находилась между двумя страшными врагами – татарами с востока и Литвой с запада. Гэта сцвярджалі і іншыя гісторыкі 19 стагоддзя. Не дзіўна таму, што ў дакастрычніцкай гістарыяграфіі тэзіс пра літоўскае заваяванне стаў догмай. І ў савецкай гістарыяграфіі пытанне ўтварэння Вялікага княства Літоўскага таксама не атрымала дэталёвага асвятлення. Таму ў падручніках і працах па гісторыі літоўскае заваяванне Беларусі прымалася безагаворачна як нешта добра вядомае. Пра гэта сведчыць і кніга Пашуты «Образование литовского государства», а таксама адпаведныя артыкулы савецкай гістарычнай энцыклапедіі і іншыя выданні. Вось характэрнае для гістарычнай навукі тлумачэнне прычын літоўскага заваявання Беларусі і ўтварэння літоўскай дзяржавы. Літоўскія князі са сваімі дружынамі, карыстаючыся феадальнай раздробленасцю заходніх земляў Русі і Польшчы, часта ўрываліся ў іх прасторы. Уварванне літоўцаў у заходнія землі Русі стала асабліва частым з другой паловы 12 стагоддзя. У 20-х гадах 13 стагоддзя дружыны літоўскіх князёў гаспадарылі ў полацкай зямлі, нападаючы адсюль на паўднёвыя ўскраіны Смаленскага княства і Чарнігаўшчыну. Літоўскія князі, скарыстаўшы цяжкую барацьбу рускага народа з татара-манголамі на ўсходзе і нямецкімі агрэсарамі на захадзе, сталі падначальваць сваёй уладзе землі заходняй Русі. Адзін з літоўскіх князёў, Міндоўг, падначаліў сабе другіх князёў Літвы і захапіў землі па верхнім цячэнні Нёмана. Гэтым быў пакладзены пачатак стварэнню літоўскай дзяржавы.
Утварэнне яе вызначалася інтарэсамі літоўскіх феадалаў, якія хацелі ўмацаваць сваё панаванне над літоўскім сялянствам і ўсталяваць сваю ўладу ў суседніх землях Русі. Такім чынам, тут вызначаны наступныя моманты захопу літоўскімі феадаламі беларускіх земляў. Раздробленасць беларускіх земляў і, як вынік гэтага, іх слабасць. Частыя літоўскія набегі на беларускія і суседнія рускія землі, барацьба рускіх земляў з татара-манголамі і нямецкімі агрэсарамі як фактар, які аблегчыў заваяванне беларускіх земляў літоўскімі феадаламі. Захоп міндоўгам беларускіх земляў па верхнім Нёмане як пачатак утварэння літоўскай дзяржавы, утварэнне яе вызначалася інтарэсамі літоўскіх феадалаў. Ці толькі раздробленасць і слабасць? Раздробленымі, загразлымі ў міжусобіцах і слабымі паказаны ў даследаваннях і падручніках па гісторыі беларускія землі 12-13 стагоддзяў. Яны быццам бы спыніліся ў сваім развіцці і толькі чакалі, калі хто-небудзь іх заваюе і збярэ ў адзінае цэлае, што нібыта і зрабіла Літва, дзе ў выніку развіцця феадалізму ўтварылася дзяржаўная ўлада, абапіраючыся на якую літоўскія феадалы прыгняталі сваіх сялян і заваёўвалі чужыя землі. Чаму не магла ўтварыцца дзяржава на беларускіх землях, дзе феадалізм узнік на некалькі стагоддзяў раней, чым у Літве? І як абыходзіліся беларускія феадалы без дзяржаўнай улады? На гэтыя, як і на іншыя падобныя пытанні, гісторыкі чамусьці адказу не давалі. Такі погляд на беларускія землі таго часу вынікае з пашыранай у гістарычнай навуцы догмы, паводле якой аб'яднанне Беларусі і ўтварэнне беларускай народнасці і культуры адбывалася у 14-16 стагоддзях пасля так званага літоўскага заваявання Беларусі. У сапраўднасці ж усё было інакш. Працэс збірання паасобных гістарычных абласцей Беларусі в адзінае цэлае і ўтварэнне беларускай народнасці і культуры пачаўся раней 14 стагоддзя. Як адзначыў акадэмік Грэкаў, распад кіеўскай дзяржавы перш за ўсё вынік росту асобных яго састаўных частак, кожная з якіх стала праводзіць сваю ўласную палітыку, маючы на ўвазе ўласныя мэты. Першапачатковым ядром фарміравання тэрыторыі Беларусі была полацкая зямля. Як сведчаць навуковыя даследаванні, полацкае княства, якое жыло сваім асобным жыццём з першага свайго з'яўлення на гістарычнай сцэне, было найбольш самастойнай палітычнай адзінкай старажытнай Русі. Размешчаная на скрыжаванні важнейшых гандлёвых шляхоў і аб'яднаная імі, полацчына эканамічна ўмацавалася і абагнала ў сваім развіцці некаторыя іншыя землі кіеўскай Русі. У адрозненне ад усіх іх, яна мела сваю княскую дынастыю Ізяславічаў. У ёй склалася багатая арыгінальная культура. Як адзначыў Алексею, феадальны клас полацчыны раней за феадалаў іншых земляў пачаў пашыраць сваю абласную тэрыторыю. Вось чаму полацкае княства, якое ўзнікла у 9-10 стагоддзях на невялікай тэрыторыі па заходняй Двіне ў раёне ракі Палаты, ужо к канцу 11 стагоддзя ахоплівала большую частку сучаснай Беларусі. Яно ляжала в асноўным па заходняй Двіне, Нёмане і Бярэзіне з яе прытокамі. Хоць у пачатку 12 стагоддзя княства падзялілася на асобныя ўдзелы, пашырэнне яго тэрыторыі працягвалася. Найбольш моцны з полацкіх удзелаў Менскі выступаў сапернікам Полацка ў далейшым збіранні беларускіх земляў. Менскі князь Глеб Усяславіч
выкарыстоўваў зручнае геаграфічнае становішча свайго княства, якое, знаходзячыся на мяжы Нёманскага і Дняпроўскага водападзелаў, займала ключавыя пазіцыі на важнейшых гандлёвых шляхах. Ён імкнуўся далучыць да сваіх уладанняў паўднёвыя прыпецкія, заходнія нёманскія і ўсходнія дняпроўскія землі. Дзеля дасягнення гэтых мэт ён ажыццявіў паходы на Слуцк 1116 год і разам з палачанамі на Новагародскую і Смаленскую вобласці 1119 год. Такім чынам, ужо ў намерах Глеба Менскага акрэсліваюцца в асноўным контуры будучай Беларусі і цэнтральнае становішча ў ёй Менска. Аднак пашырэнне полацкай зямлі не магло не прывесці да сутычкі з інтарэсамі феадалаў суседніх земляў. Полацкія князі рабілі напады на Новгарад, Пскоў, Смаленск. Кааліцыйныя сілы рускіх князёў, сваю чаргу, спусташалі полацкую зямлю, разбуралі яе гарады, нават на некаторы час пазбаўлялі яе самастойнасці і далучалі да Кіева, як, напрыклад, Полацк у 980 і 1129 годах, Менск у 1119 годзе. Аднак раздробленасць, якая была вынікам феадальнага спосабу вытворчасці, з'яўлялася на той час заканамерным і прагрэсіўным этапам гістарычнага развіцця, таму яе нішто не магло спыніць. Вось чаму ніякія рашучыя захады кіеўскіх князёў не маглі стрымаць далейшага палітычна-эканамічнага развіцця полацкай зямлі. Феадальная раздробленасць, як слушна адзначаюць даследчыкі, перш за ўсё праявілася ў полацкай зямлі, што сведчыла пра яе больш высокае сацыяльна-эканамічнае развіццё ў параўнанні з некаторымі іншымі землямі. Гэта і было прычынай таго, што яна першай, вылучыўшыся з кіеўскай дзяржавы, в сваю чаргу сама стала дзяліцца на ўдзелы. У кожным з іх замацаваўся той ці іншы род полацкіх князёў. Аднак па-ранейшаму для ўсіх іх быў прывабны полацкі пасад, які меў значэнне вялікакняскага, і за які пачалася паміж імі барацьба. Яна дасягнула найбольшай вастрыні ў 50-60-е гады 12 стагоддзя. Але феадальная раздробленасць і звязаная з ёю палітычная дэцэнтралізацыя і міжусобная барацьба не маглі цягнуцца без канца. Справа ў тым, што ў нетрах самой феадальнай раздробленасці выспявалі умовы для яе адмірання. Ствараючы лепшыя магчымасці для асваення новых земляў і прыродных рэсурсаў, росту гарадоў, развіцця земляробства і рамёстваў, феадальная раздробленасць гэтым самым садзейнічала таварнай вытворчасці. Это значыць вытворчасці непасрэдна для абмену, для гандлю. А гэта, ў сваю чаргу, вяло да эканамічнай і палітычнага збліжэння паасобных земляў. Менавіта ў полацкай зямлі, дзе раней пачаўся працэс феадальнай раздробленасці, ён раней закончыўся. У выніку гэтага і міжусобная барацьба полацкіх князёў паступова заціхла значна раней, чым у іншых старажытна-рускіх землях. Ва ўсякім разе яна цягнулася не пазней 1180 года, калі з выключнай яркасцю выявілася адзінства полацкай зямлі. У паходзе на Друцк, які падпаў пад уплыў Смаленска, удзельнічала 6 полацкіх князёў. Это значыць, уся зямля. Праўда, Алексеев зазначае, што сярод іх не было менскіх князёў. Аднак катэгарычна сцвярджаць гэта нельга. Калі не было менскіх князёў, дык якія ж былі? У летапісе, дзе перадаюцца гэтыя падзеі, толькі адносна 3 князёў пазначаны месцы іх княжання – Полацк, Віцебск, Лагойск.
Чацвёрты князь Васілька Брачыслававіч, як слушна лічыць Алексею, быў ізяслаўскім князем. Але калі ў гэтым паходзе былі лагойскі і ізяслаўскі князі, то ці можна лічыць, што там не было менскага князя? Ім мог быць Андрэй Валодшыч, сын таго Валодшы, якога ў 1159 годзе Глебавічы пасадзілі ў поруб. Чаму ж паход на Друцк выклікаў такое адзінства полацкіх князёў? Бо тут справа ішла пра абарону эканамічна-гандлёвых інтарэсаў усёй полацчыны. У прыватнасці, пра валоданне важнейшым для полацкай зямлі друцка-ушацкім волакам. Без агульнасці эканамічных інтарэсаў полацкіх земляў не магло быць такога ратнага адзінства, якое выявілася ў 1180 годзе. Праўда, у 1186 годзе лагойскі князь Васілька Валадаравіч і друцкі князь Всеслаў, відаць, пад націскам Смаленска, які не мог прымірыцца са сваім паражэннем у 1180 годзе, разам з ім і Новгарадам выступілі супраць Полацка. Аднак гэты паход закончыўся мірна, і ўдзел у ім лагойска і друцкага князёў не перашкодзіў усталяванню згоды між полацкімі ўдзеламі. Это пацвярджаюць падзеі 1195 года, калі полацкія князі ўдзельнічалі ў паходзе на Смаленск і адыгралі вырашальную ролю ў перамозе над ім. Тое, што ў летапісе ўжыты выраз «полацкія князі», гаворыць нам, што іх было некалькі, а можа і ўсе. Алексеев чамусьці сцвярджае, што Друцк і цяпер знаходзіўся пад эгідай смалянаў, на баку якіх змагаўся супраць чарнігаўскіх ольгавічаў. Аднак гэта яўна супярэчыць летапісу, у якім сказана, што друцкі князь Барыс захапіў у палон смаленскага князя Мсціслава Рамановича і аддаў яго чарнігаўцам. Удзел у гэтым паходзе друцкага князя сведчыць, што ваенныя падзеі 1180 года не прайшлі марна. Друцк па-ранейшаму знаходзіўся ў шчыльным саюзе з Полацкам і ў сферы яго ўплыву. З прычыны далейшага развіцця прадукцыйных сіл феадальнага грамадства і пашырэння гандлю пачаўся працэс феадальнай канцэнтрацыі, на аснове якога ішло збліжэнне асобных тэрыторый полацкай зямлі. І хаця ўдзелы працягвалі існаваць яшчэ доўгі час, аднак міжусобная барацьба паміж імі не адзначана ў крыніцах, як, напрыклад, у сярэдзіне 12 стагоддзя. Эканамічныя інтарэсы бралі верх і прымушалі падначальвацца ім. Характэрная ў гэтых адносінах грамата полацкага князя Ізяслава, 1205 год, у якой ён піша: «Полаціск, Вітьбіск одно есть». Эта грамата выяўляе прычыну такога адзінства. Гандаль па заходняй Двіне. Полачанам, вітьблянам вольное торгование в Ризе, на Готском березе і в Любце. Тут зноў выяўляецца яскравая карціна таго, як эканамічныя інтарэсы бяруць верх над князскімі адносінамі. Палітычна полацкі Віцебск два княствы. У эканамічных жа адносінах одно есть. Такім чынам, няма падстаў гаварыць пра міжусобіцы князёў у канцы 12 і ў першай палове 13 стагоддзя. Пра палітычную устойлівасць унутры полацкай зямлі сведчыць і тое, што на полацкім пасадзе на працягу 30 гадоў 1186-1216 княжыў адзін князь Уладзімір Полацкі. Цяжка знайсці ў іншых старажытна-рускіх землях такі фенаменальны для часоў удзельшчыны факт. Згуртаванню полацкай зямлі спрыяла яе барацьба з крыжацкай агрэсіяй, пра што будзе гаворка далей.
Усё адзначанае сведчыць, што напярэдадні і ў час утварэння Вялікага княства Літоўскага полацкая зямля ўяўляла сабой больш-менш адзінае цэлае, і пра міжусобную барацьбу ў ёй не можа быць гаворкі. У Турава-Пінскім княстве таксама назіралася тэндэнцыя да збліжэння з іншымі беларускімі землямі, якая праявілася ўжо ў пачатку 12 стагоддзя. Нездарма ж Глеб Менскі хацеў сілай паскорыць гэты працэс, імкнучыся далучыць да сваіх уладанняў прыпяцкія землі, чым наклікаў на сябе вялікі гнеў і жорсткую помсту кіеўскага князя. Сувязі з гэтым хочацца звярнуць увагу на наступны факт. Далучыўшы часова да сваіх уладанняў у 1119 годзе Менск, кіеўскі князь у 1131 годзе аддаў менскаму князю Ізяславу Тураў і Пінск, якія былі ў сферы ўплыву Кіева. І справа вядома не толькі ў тым, што Ізяслаў быў іх стаўленікам. У часы удзельшчыны ўсе князі лёгка пранікаліся мясцовымі інтарэсамі. Галоўнае ў тым, што ўжо тады, відаць, пачалі вызначацца эканамічныя сувязі Турава-Пінскай зямлі з Менскам. І, як паказала гісторыя, гэтыя сувязі былі невыпадковымі. Яны ўвесь час мацнелі, што і прывяло ў будучым да з'яднання Турава-Пінскай зямлі з усёй Беларуссю. У 1158 годзе Тураў выйшаў з-пад улады Кіева, і ў ім асела самастойная княская дынастыя. І хоць на тэрыторыі Турава-Пінскай зямлі ўзнік шэраг асобных удзелаў, тураўскі, пінскі, дубровіцкі, слуцкі, клецкі і іншыя, аднак князі іх дзейнічалі згуртавана. У пачатку 13 стагоддзя Турава-Пінская зямля, пераадольваючы імкнення галіцка-валынскіх князёў падначаліць яе сабе, усё больш і больш звязвае свой лёс з новагародскай зямлёй. Нездарма ж у 1228 годзе новагародцы ўдзельнічалі на баку Расціслава Пінскага ў барацьбе з Данілам Галіцкім, а ў 1263 годзе іх князь Войшалк пры дапамозе пінянаў заваёўваў Літву. І гэтыя сувязі былі невыпадковыя. Менавіта ў канцы 12 і пачатку 13 стагоддзяў па сваім эканамічна-палітычным развіцці на першае месца сярод іншых беларускіх земляў выйшла новагародская зямля, якія многія даследчыкі неправамерна называюць Чорнай Руссю. У той час яна не мела такой назвы. На вялікі жаль, гістарычная навука вельмі мала надавала ёй увагі і разглядала яе не як суб'ект гісторыі, а толькі як аб'ект заваёўніцкіх дзеянняў суседзяў. Так пашута характарызаваў яе вельмі істотны фактар гісторыі Літвы. Пытанне аб ролі новагародскай зямлі ў гісторыі Беларусі, у аб'яднанні беларускіх земляў навукай не было распрацавана. Летапісныя паведамленні і асабліва археалагічныя даследаванні даюць магчымасць па-новаму зірнуць на гэтую гістарычную вобласць Беларусі. На долю новагародскай зямлі выпала гістарычная роля стаць у другой палове 13 стагоддзя ядром аб'яднання беларускіх і балтска-літоўскіх земляў у адзіную дзяржаву. У адрозненне ад полацкай і тураўскай земляў, яна была параўнальна новай гістарычнай вобласцю Беларусі, якая ўзнікла на левым беразе верхняга Нёмана. Яе фарміраванне пачалося з часу заснавання Новагародка, сучасны Новагрудак, наконт чаго выказана некалькі меркаванняў. Дмітрыеў у 1858 годзе сцвярджаў, што Новагародак быў заснаваны ў 1116 годзе сынам Владзіміра Манамаха Яраполкам. Аднак гэта не пацвярджаецца верагоднымі крыніцамі.
Ціхаміраў лічыў, што Новагародак упершыню ўпамінаецца ў 1212 годзе. Ён спасылаўся на наступнае месца іпаціўскага летапісу. В лето 6720 король Отья Перемышль от Лестька Любачев. Лестько же сжалися о срамоте своей, и после к Новогороду Помстислава и реки братьями еси поиди и сяди в Галича. Але тут, як бачым, гаворка ідзе аб нейкім Новагорадзе у галіцкай зямлі. Аднак найбольш верагодна, што да Новагародка адносіцца запіс у Софійскім першым летапісе, дзе пад 1044 годам сказано: «Ходи, Ярослав, на Литву, а на весну заложил Новогород и сделал и». Такі ж запісы пад гэтым жа годам маюцца ў Новагародскім чацвёртым летапісе і у Татішчава. Гэты гісторык быў першым, хто выказаў думку, што ўпомнены тут Новгарад і ёсць Новагародак літоўскі. Гэта значыць сучасны Навагрудак. Аднак яна засталася незаўважанай і забытай. На карысць яе гаворыць наступнае. Ва ўсіх указаных вышэй летапісах заснавання Новагародка звязваецца з паходам Ярослава Мудрага на Літву. А ў той час, як убачым, пад Літвой разумелася не сучасная Літва, а тэрыторыя верхняга Панямоння. Менавіта паход Ярослава Мудрага і меў за мэту заваявання гэтай Літвы. А Ельскі адзначаў, што Новагародак узнік на мяжы старажытнай Літвы і яцвягаў, што і слушна, бо пацвярджаецца летапісам, у якім сказана, што паход на Літву Ярослав Мудры зрабіў пасля паходу на яцвягаў у 1038 годзе. Аб населенасці Новагародскай зямлі ў мінулым яцвягамі сведчыць тапаніміка. Тое, што яцвягі складалі значную частку насельніцтва ў Новагародскай зямлі, гаворыць за іх важкі ўклад, які яны ўнеслі ў справу ўтварэння Вялікага княства Літоўскага. Праўда, Гурэвіч аспрэчвае указаную дату заснавання Новагародка. Аднак яе довады вельмі няпэўныя, бо у адной працы яна сцвярджае, што гэты горад заснаваны першай палове 11 стагоддзя. У другой сказана, што ў другой палове 11 стагоддзя. Пры гэтым не тлумачыць, чаму яна змяніла сваю думку. Пабудова Новагародка павінна была забяспечыць панаванне Кіева над яцвягамі і Літвой, аб чым і сведчыць хуткая пабудова горада, якая, паводле Татішчава, працягвалася толькі вясну і лета. Горад адначасова стаў і важным цэнтрам славянскай каланізацыі, аб чым сведчыць наступнае паведамленне Татішчава. На падставе летапісу, які меўся ў яго распараджэнні, ён пісаў, што ў 1119 годзе менскі князь Глеб ваяваў Новагародскую, Новагрудскую вобласць, што належала аднаму з сыноў Уладзіміра Манамаха. Это паведамленне, якое сведчыць пра незалежнасць Новагародка ад Кіева, у той жа час паказвае рост яго, які быў вынікам каланізацыі і сцягвання вакол сябе пэўнай тэрыторыі, што і прывяло да ўтварэння Новагародскай вобласці. Каштоўнай з'яўляецца наступная вестка пра Новагародак, якую знаходзім зноў-такі ў Татішчава. У ёй паведамляецца, што ў 1130 годзе кіеўскі князь Мсціслаў пасля паходу ў Літву вярнуўся ў Новагародак, дзе заклаў царкву. Відаць, яе рэшткі выявіў Каргер у 1961 годзе і адтуль пайшоў у Кіеў. Гэта паведамленне пацвярджае значэнне Новагародка як апорнага пункта кіеўскіх князёў для сваіх паходаў на Літву. Амаль праз
стагоддзе зноў з'яўляецца вестка аб Новагародку на старонках іпаціўскага летапісу. У ім пад 1228 годам паведамляецца аб удзеле новагародцаў разам з тураўцамі і пінянамі у кааліцыі з іншымі князямі у паходзе на Камянец супраць Данілы Галіцкага. На падставе гэтага можна меркаваць, што барацьба паміж Кіевам і Галічам у той час ішла ў значнай меры з-за Турава-Пінскай і Навагародскай земляў. Гэта тым больш верагодна, што наступнае паведамленне іпаціўскага летапісу пад 1235 годам ясна гаворыць аб залежнасці Новагародка і Літвы ад Данілы Галіцкага. Данііл возведзе на Конрада Літву, Мандога і Ізяслава Новагародскага. Самае каштоўнае ў гэтай вестцы тое, што паводле яе Новагародак меў свайго князя. Аднак Новагародак не быў толькі цэнтрам асобнага княства. Летапісныя звесткі 50-60-х гадоў 13 стагоддзя гавораць аб наяўнасці цэлай гістарычнай вобласці Новагародскай зямлі. Да сярэдзіны 13 стагоддзя Новагародская зямля дасягнула высокага эканамічнага і культурнага развіцця. Гэтаму садзейнічаў шэраг прычын. Тут было добра развітое земляробства, якому спрыяла ўрадлівая глеба, што не патрабавала вельмі цяжкай апрацоўкі, чаго не было ў Падвінні. Новагародская зямля была краінай развітых рамёстваў. Тут выплаўлялася жалеза і была наладжана вытворчасць разнастайных вырабаў з яго, апрацоўваліся каляровыя і каштоўныя металы, існавала ганчарная, кастарэзная і іншыя рамёствы. Всё гэта ў першую чаргу адносіцца да Новагародка. Так, па насычанасці жалезнымі знаходкамі ён адзін з самых багатых у гэтых адносінах гарадоў. Можна меркаваць, што адной з прычын хуткага эканамічнага росту Новагародка з'яўлялася тое, што ён быў размешчаны побач з багатымі пакладамі балотнай руды, пра што можа сведчыць назва блізкага пасёлка – Руда. Аднак вядучай галіной у Новагародку была апрацоўка каляровых і каштоўных металаў. Праца кавалёў па золату і ювеліраў к 12 стагоддзю набыла асаблівае значэнне. Яна ператварыла іх у досыць заможных гарадскіх жыхароў. Адначасова археалагічныя матэрыялы сведчаць, што Новагародак вызначаўся не толькі інтэнсіўным унутраным жыццём, але і меў шырокія знешнія сувязі. У гэтых адносінах асабліва паказальны такі факт. Новагародак, які па памерах сваёй умацаванай часткі 2,5 гектары, належыць да невялікіх гарадоў. Па знаходках імпартных прадметаў раскошы сапернічае з усімі старажытна-рускімі гарадамі, мае унікальныя рэчы. Новагародскі імпарт з поўнай падставай дазваляе лічыць, што ў 12-13 стагоддзях горад вёў інтэнсіўны гандаль рускімі і заморскімі таварамі. Новагародак вёў ажыўлены гандаль з паўднёва-рускімі гарадамі, з Полацкам, з Прыбалтыкай і Польшчай, з Візантыяй і Блізкім Усходам. У выніку развіцця рамёстваў і гандлю і наяўнасці густога сельскага насельніцтва на параўнаўча невялікай тэрыторыі Новагародскай зямлі было шмат гарадоў. Апроч сталічнага – Слонім, Ваўкавыск, Гарадзен, Гродна, Здзітаў, Зэльва, Свіслач і іншыя. Хоць летапіс упершыню называе іх толькі ў 13 стагоддзі, але яны, як паказвае археалогія, узніклі значна раней, у канцы 10-га, пачатку 11 стагоддзя. Як сведчыць іпаціўскі летапіс, у Новагародку 1235, Гародні 1128 год і іншых
Ваўкавыску 1256 і ў іншых гарадах, як, напрыклад, у Слоніме пад 1281 годзе у іпаціўскім летапісе ўпамінаецца Васілька Слонімскі, магчыма, князь. Значыць, гэтыя гарады з'яўляліся цэнтрамі асобных удзелаў. Аднак усе яны шчыльна гуртаваліся вакол Новагародка, князь якога, магчыма, меў для ўсіх іх значэнне вялікага князя. Цэнтральнае становішча Новагародка і вызначыла назву гэтай зямлі. Летапісы не зарэгістравалі ніводнага выпадку міжусобнай барацьбы яе князёў. Новагародская зямля была краінай развітога феадальнага грамадства. Ужо в 11 стагоддзі тут панаваў феадалізм і вылучылася сацыяльная верхавіна грамадства, быт якой вызначаўся выключнай раскошай. Наяўнасць багатых магіл побач з мноствам безінвентарных сведчыць пра рэзкую класавую дыферэнцыяцыю грамадства новагародскай зямлі. О высокім сацыяльна-эканамічным і культурным развіцці новагародскай зямлі сведчаць і археалагічныя даследаванні Ваўкавыска, Слоніма, Здзітава, асабліва ў гэтых адносінах вызначаўся Гарадзен. Археалогія сведчыць аб высокім і рознабаковым развіцці яго культуры. Тут, як і ў Полацку, у 12 стагоддзі склалася свая самабытная архітэктура, найбольш выдатным помнікам якой з'яўляецца Калоская царква. Новагародская зямля мела выгаднае геаграфічнае становішча, і гэта асабліва праявілася ў сярэдзіне 13 стагоддзя. У перыяд двух вялікіх бедстваў, якія абрушыліся на Кіеўскую Русь, Польшчу і Прыбалтыку, мангольскае заваяванне і крыжовых паходаў, беларускае панямонне было адносна бяспечнай тэрыторыяй. І таму яно з сярэдзіны 13 стагоддзя стала прытулкам для прадстаўнікоў насельніцтва многіх абласцей усходняй Еўропы, якія ратаваліся ад жорсткіх заваёўнікаў з усходу і захаду. Прыліў новага насельніцтва, зразумела, не мог не выклікаць яшчэ большага развіцця прадукцыйных сіл новагародскай зямлі, што ў першую чаргу выкарысталі для свайго ўзбагачэння яе феадалы. Маючы ў сваіх руках вялікія багацці, яны былі зацікаўлены ва ўстанаўленні больш моцнай дзяржаўнай улады, з дапамогай якой можна было б трымаць у пакорнасці сялян і рамеснікаў, захопліваць новыя землі. Адначасова тут, ва ўмовах этнічна разнастайнага насельніцтва, фарміравалася новая арыгінальная культура. Даныя археалогіі паказваюць, што ў ёй дзівосна перапляталіся мясцовыя, паўднёвыя і заходнія рысы, але дамінавала усходнеславянская культура. Вельмі магчыма, што менавіта ў гэтых умовах былі закладзены першыя асновы беларускай народнасці. Як бачым, найноўшыя навуковыя даныя адхіляюць акаранелую ў навуцы думку, паводле якой фарміраванне беларускай народнасці культуры пачалося пасля ўваходжання Беларусі ў склад Вялікага княства Літоўскага дзесьці ў 14-16 стагоддзях. Всё разам узятае, высокае эканамічнае развіццё, прыліў новага насельніцтва, што абумовіла далейшы рост прадукцыйных сіл, канцэнтрацыя вялікіх багаццяў у руках новагародскіх феадалаў і далейшае ўмацаванне іх улады павялічвала палітычную вагу новагародскай зямлі сярод іншых гістарычных абласцей Беларусі і дало ёй магчымасць стаць новым дзяржава-арганізуючым цэнтрам беларускіх і размешчаных сярод іх балтска-літоўскіх земляў. Наяўнасць мяшанага дрыгавіцка-крывіцкага насельніцтва і інвентар могільнікаў, тып жыллёвых збудаванняў пераканаўча сведчаць пра шчыльныя эканамічныя і культурныя сувязі новагародскай зямлі з Полатчынай.
Новагародскі храм 12 стагоддзя носіць на сабе яскравыя сляды ўплыву полацка-віцебскага дойлідства. Нездарма ж некаторыя даследчыкі лічылі, што новагародская зямля належала полацкаму княству. Ва ўсякім разе, бясспрэчна тое, што працэс узаемна-эканамічнага і культурнага збліжэння паміж беларускімі землямі ў 12-13 стагоддзях не толькі не абмінуў новагародскую зямлю, але і выразней за ўсё тут праявіўся. Эканамічна магутныя новагародскія феадалы і ўзялі ў свае рукі збіранне ў адзінае цэлае беларускіх земляў, эканамічнае і культурна-этнічнае збліжэнне якіх пачалося раней. Значэнне новагародскай зямлі як цэнтра новай дзяржавы добра разумелі галіцка-валынскія князі, якія самі прэтэндавалі на ролю збіральнікаў паўднёва-заходніх і заходніх старажытна-рускіх земляў. І таму аслабленне і захоп яе былі іх мэтай. Аднак мангола-татарскае нашэсце аслабіла галіцка-валынскую зямлю, і яе князі павінны былі саступіць ролю збіральнікаў гэтых земляў Новагародку. Такім чынам, у сярэдзіне 13 стагоддзя цэнтр палітычнага жыцця Беларусі перайшоў з Полацка у Новагародак, які стаў асяродкам зараджэння новай дзяржаўнасці. Вядома, гэта не гаворыць аб страце полацкам свайго значэння ў далейшай гісторыі Беларусі. Ён яшчэ доўгі час быў цэнтрам сваёй зямлі і адыгрываў вялікую ролю ў эканамічным, палітычным і культурным жыцці ўсёй дзяржавы. Такім чынам, неўтварэнне вялікага княства літоўскага было перадумовай фарміравання тэрыторыі Беларусі і беларускай народнасці і культуры, а наадварот. Працэс фарміравання тэрыторыі Беларусі, беларускай народнасці і культуры, які праходзіў на грунце эканамічнага і культурнага збліжэння беларускіх земляў і зараджэння новай дзяржаўнасці ў Новагародку, быў перадумовай утварэння вялікага княства літоўскага. Старажытная Літва – гістарычная вобласць Беларусі. Пытанне аб месцазнаходжанні летапіснай Літвы адно з найважнейшых у нашым даследаванні. Сапраўды, дзе была тая зямля, імя якой пасля дало назву адной з буйнейшых дзяржаў у Еўропе? Эта праблема патрабуе дэталёвага разгляду, бо з яе заблытвання найперш пачынаецца заблытванне гісторыі ўтварэння Вялікага княства літоўскага. У розныя гістарычныя перыяды пад Літвой разумелі не адну і тую ж тэрыторыю, не адзін і той жа народ. Яшчэ ў канцы 19 стагоддзя Качубінскі аспрэчваў тых вучоных, якія сучаснае этнаграфічнае становішча Літвы ўзводзілі ў становішча дагістарычнае, адвеку непарушнае. На жаль, гэта слушная думка была пакінута ў навуцы па-за ўвагай, і па-ранейшаму ў даследаваннях і падручніках па гісторыі старажытная Літва атаясамліваецца з іншай гістарычнай вобласцю Аўкштайціяй, якая займала ўсходнюю частку сучаснай Літвы. Адной з прычын атаясамлівання летапіснай Літвы і Аўкштайціі з'яўляецца тое, што апошняя в старажытна-рускіх летапісах не згадваецца. Таму быў зроблены вывад, што яна выступае тут пад назвай Літвы. Гэта стала агульнапрынятым, што і стрымлівала далейшае высвятленне пытання, дзе была летапісная Літва 11-13 стагоддзяў. Даследчыкі замест таго, каб уважліва прачытаць і прааналізаваць адпаведныя месцы летапісаў з мэтай даць адказ на гэта пытанне, бездоказна паўтаралі. Літва – гэта Аўкштайція, аднак Літва 11-12 стагоддзяў – гэта зусім не Аўкштайція. І знаходзілася яна не там, дзе яе змяшчаюць даследчыкі.
Адказ на пытанне, дзе была летапісная Літва, даюць галоўным чынам некаторыя запісы нашых летапісцаў. Паведамленні гэтыя, як убачым, пацвярджаюцца тапанімікай і іншымі матэрыяламі. Іпатьеўскі летапіс пад 1159 годам паведамляе пра тое, што менскі князь Валадар Глебавіч ходяше под Літвой в лесях, а пад 1162 годам, што ён жа выступіў на свайго праціўніка з Літвою. Адсюль бачна, што Літва знаходзілася па суседству з менскім княствам. Да такой самай высновы, грунтуючыся на тых жа самых летапісных звестках, прыйшоў і Насонаў. І гэта добра пацвярджае тапаніміка. На правым беразе Усы, прыток верхняга Нёмана, па якой ішоў заходні рубеж менскага княства, мы знаходзім у Стаўбцоўскім і Уздзенскім раёнах Менскай вобласці тапонімы Літва, якія, бясспрэчна, з'яўляюцца аўтографамі, што пакінула тут старажытная Літва. Тэрыторыя, якая ляжала на захад ад Менска, як Літву паказвае, але ўжо збоку Навагародка. І гэта асабліва каштоўна. Запіс іпатьеўскага летапісу пад 1262 годам. Паведамляецца, што князь Войшак учині собе монастырь на рece на Немне межи Літвою і Новым Гародкам. Як вядома, Войшалк заснаваў манастыр пры ўпадзенні ракі Валаўкі ў Нёман, там, дзе цяпер знаходзіцца вёска Лаўрышава, на паўночны ўсход ад Навагрудка. Такім чынам, згодна з летапісам, на паўночны ўсход ад Лаўрышава за Нёманам у кірунку Менска знаходзілася Літва, што цалкам адпавядае летапісным звесткам 1159 і 1162 гадоў. Гэта ж пацвярджаюць і ўказаныя ўжо нам тапонімы Літва. Калі пад Літвой тут разумелася Аўкштайція, то летапісец ніяк не сказаў бы, што заснаваны Войшалкам манастыр быў паміж Літвою і Новагародкам. Бо Аўкштайція знаходзілася ад Новагародка не ў паўночна-ўсходнім, а ў паўночна-заходнім кірунку. Летапісная Літва была не толькі на правым, але і на левым беразе Нёмана. У 1190 годзе князь Рурык Расціславіч вырашыў дапамагчы сваім родзічам, пінскім князям, у барацьбе з Літвой і сабраўся ў паход на яе. Але не здолеў дайсці туды, бо зрабілася цёпла і снег растаў, а ў гэтай балоцістай краіне толькі і можна ваяваць у моцныя халады. З гэтага можна зрабіць вывад, што Літва была недалёка ад пінскай зямлі, за яе балотамі. Тое, што нейкая частка Літвы знаходзілася недалёка ад Прыпяці, адзначыў Беляй у сваёй кнізе «Очерки истории северо-западного края». Пра гэта таксама сведчыць іпатьеўскі летапіс пад 1246 годам. Ён паведамляе пра Літву, якая, зрабіўшы набег на Перасопніцу на Валыні, вярталася праз пінскую зямлю назад, дзе і была разбіта галіцка-валынскімі князямі. У наступным годзе Літва напала на Мельніцу і Ляковню, таксама на Валыні, і зноў вярталася праз пінскую зямлю, дзе таксама была разбіта. У 1262 годзе атрады Літвы, пасланыя Міндоўгам на валынскія гарады, адступалі. Адзін у кірунку Ясельды, а другі да Небля, это значыць у бок пінскай зямлі, як і ў папярэдніх выпадках. Паколькі кожны раз зваротны шлях Літвы праходзіў праз пінскую зямлю, то можна зрабіць вывад, што Літва знаходзілася дзесьці па суседству з ёй. Так яно і было. Што непасрэдна пацвердзіў іпатьеўскі летапіс. Пад
1253 годзе ў ім гаворыцца, як галіцка-валынскія князі, ідучы праз Пінск на Новагародак, сустрэлі на сваім шляху Літву. І послаша старожу Літва на озеро з'яцце. У сярэдзіне 16 стагоддзя пры перапісе пінскіх пушчаў яно ўжо называлася балотам і гнаша через болото до рекі Щар'я. Старожа звычайна высылалася для аховы межаў краіны. З гэтага вынікае, што Літва знаходзілася дзесьці у вярхоўі левага прытока Нёмана Шчары. Дарэчы, назва гэта балцкага паходжання азначае «вузкая». Але Краўцэвіч аспрэчвае гэта, сцвярджаючы, што па рацэ Шчары ішла мяжа паміж Новагародскай і Пінскай землямі. Аднак ён, гаворачы аб з'яўленні ліцвінскай старожы, не ставіць пытання, адкуль і з якога боку яна магла з'явіцца. Улічваючы тое, што галіцка-валынскія войскі ішлі з Пінска на Новагародак, гэта значыць з паўднёвага ўсходу на паўночны захад, то ліцвінская старожа магла перарэзаць ім шлях толькі з паўночнага ўсходу, гэта значыць з боку Шчары. Менавіта яна і гнала варожае войска да гэтай ракі, бо там была Літва са сваім галоўным войскам. Што па гэтай рацэ ішла мяжа старажытнай Літвы з Пінскай зямлёй, зноў-такі пацвярджае тапонім Літва, на ёй, Ляхавіцкі раён Брэсцкай вобласці. Гэта Літва прыкрывала сабою Новагародскую зямлю з паўднёвага ўсходу, бо галінска-валынскія войскі, перамогшы яе, наутрия же плениша всю землю Новагародскую. Пра такое ж месцазнаходжанне Літвы гаворыць і запіс іпаціўскага летапісу па 1256 годам. Данила Галицкий, пошедший на войну на Литву на Новогородок. Это значит, что галицкие войски шли на Новогородок той же дорогой, что и у 1253 годзе, а менавіта праз Літву. Гэтыя факты, відаць, имела на ўвазе Гурэвіч, калі зазначыла, што ў летапісных звестках пра Новагрудак у 50-70-х годах 13 стагоддзя апавядаецца пранікненні галіцка-валынскіх князёў з Літвы ў гэты горад. У Нарбута мы чытаем аб тым, што ў 1405 годзе тураўскі біскуп Антоній са згоды Вітаўта хрысціў у Літве народ у праваслаўную веру. Было незразумела, чаму менавіта тураўскі біскуп хрысціў Літву, якая, калі я таясамліваць заўкштайцей, знаходзілася далёка ад Турава. Але ў святле папярэдне сказанага все становіцца ясным. Літва была ў суседстве з Турава-пінскай зямлёй, і таму зусім натуральна, што яе хрысціў тураўскі біскуп. Незразумела, чаму прыведзеныя намі шматлікія яскравыя сведчанні аб сумежжы старажытнай Літвы з пінскай зямлёй некаторымі даследчыкамі лічацца ўскоснымі і таму непераканаўчымі. Свой час Качубінскі меркаваў, што назва Літва, звязваючыся з коранем «лі» у нашым «ліць», у літоўскім «ліетус» – «дождж», азначае жыхароў вільготнай мясцовасці. Ён сцвярджае таксама, што назва «дрыгавічы» таксама літоўскага паходжання, «дрэгнас» па-літоўску «вільготны». Тое, што летапісная Літва ў старажытнасці знаходзілася па суседству з балоцістай турава-пінскай зямлёй, населенай дрыгавічамі, пацвярджае гэтыя меркаванні даследчыка. Пра такое суседства сведчаць і археалагічныя даследаванні. Сядоў на іх падставе лічыць, што дрыгавічы далей на поўнач ад выганаўскага балота не жылі нават у адносна позні час. Менавіта выганаўскае балота
было прыроднай мяжой паміж пінскай зямлёй і летапіснай Літвой. Яно ж было прычынай і таго, што дрыгавіцкая каланізацыя летапіснай Літвы значна замарудзілася, і таму гэта апошняя магла так доўга праіснаваць. У згодзе з прыведзенымі фактамі знаходзіцца і паведамленне Стрыкоўскага пра Літву над Нёманам, якая жыла ў пушчах і здаўна прыслужвала Навагрудскаму княству. Характэрна, што на тэрыторыі, якая ў летапісах выступае пад назвай Літвы, да сённяшняга дня захаваўся тапонім Літва. Населеныя пункты з такой назвай мы сустракаем в Слонімскім, Гродзенская вобласць, Ляхавіцкім, Брэсцкая вобласць, Уздзенскім, Стаўбцоўскім, Маладзечанскім, Мінская вобласць раёнах. Это карэнныя назвы, якія супадаюць з летапіснай назвай Літва і якія маюцца толькі ва ўказаным рэгіёне. Іх трэба адрозніваць ад тапонімаў тыпу Літвінава, Літвінавічы, літвякі і ім падобных, якія маюцца ў іншых рэгіёнах Беларусі, Расіі, Украіны. З'яўленне іх там звязана з высяленцамі з Літвы у тыя мясцовасці. Адзін з такіх тапонімаў – Латвілішкі, выяўлены намі на тэрыторыі Аўкштайціі, былая Мукснікаўская вобласць Віленскага павета. І побач з ім тапонім Мінчукі. Зразумела, яны былі заснаваны выхадцамі з летапіснай Літвы і суседняй з ёй Міншчыны. Летапісныя даныя і тапаніміка даюць магчымасць арыенціровачна вызначыць тэрыторыю старажытнай Літвы. На поўначы яна межавала з полацкім княствам па Нёманскай бярэзіне. Пазней яна была зблытана з Дняпроўскай бярэзінай, якую лічылі мяжой Літвы з Руссю. Так, маскоўскія паслы, прад'яўляючы прэтэнзіі на беларускія гарады, гаварылі паслам Вялікага княства Літоўскага: «А рубежа был тем городам с литовской землею, по березыню». Пра літоўска-полацкае сумежжа тут сведчаць і размешчаныя побач тапонімы Літва і Палачаны, Маладзечанскі раён. Па гэтай жа бярэзіне ішла паўночна-заходняя мяжа Літвы з нальшчанамі. На ўсходзе Літва межавалася з Менскім княствам, заходні рубеж якога не ішоў далей ракі Усы, прыток Нёмана. На ўсходзе левабярэжжа верхняга Нёмана Літва ў глыбокай старажытнасці суседнічала з другім балцкім племем Лотвай, пра што сведчаць аднайменны гідронім Капыльскі раён і тапонімы Вялікая Лотва і Малая Лотва, Капыльскі раён. Не выключана, што менавіта адсюль і пачалося рассяленне Літвы і Лотвы. Першай на паўночны захад, другой на поўнач і паўночны ўсход. Далей мяжа Літвы пераходзіла на раку Шчару, вялікі паўднёвы выгіб якой і з'яўляўся прыродным рубяжом Літвы на паўднёвым усходзе, поўдні і паўднёвым захадзе. Прыкладна па вярхоўі ракі Мышанкі і па ніжнім цячэнні ракі Валаўкі ішоў заходні рубеж Літвы, які ў больш старажытныя часы аддзяляў яе ад Яцвягаў. Для навукі мае прынцыповае значэнне высвятленне пытання, дзе была Літва Міндоўга. Пашута паказваў яе в Акштайціі, на тэрыторыі, якая ўключала гарады Вільню, Трокі, Дзялтуву, Укмерге. Але на гэтай самай карце ён змяшчаў, праўда, з пытальнікам, горад Варуту, дзе, як адзначана ў летапісе пад 1252 годам, бараніўся Міндоўг ад сваіх супраціўнікаў на месцы сучаснага пасёлка гарадзішча Баранавіцкі раён, што вельмі далёка ад Аўкштайціі. У сувязі з гэтым узнікае пытанне: чаму Міндоўг бараніўся ад ворагаў не ў Літве Міндоўга, а ў Новагародскай зямлі?
Чаму ён кінуў сваю Літву і прыйшоў шукаць абарону ў чужой зямлі? Пашута не ставіў гэтых пытанняў і, натуральна, не даў на іх адказу, як і не тлумачыў, чаму ён меркаваў, што Варута знаходзілася на месцы сучаснага гарадзішча. Але ўся справа ў тым, што Літва Міндоўга, як і ўся Літва, знаходзілася не ва Кштайції, а ў верхнім Панямонні, дзе і Варута. Ужо летапіснае паведамленне, што Данііл возведзе на Кондрата Літву Міндовга Ізяслава Новогародскага, дае зразумець, што Літва Міндоўга і Новагародак знаходзіліся блізка адна ад другога. Відаць, гэта блізкасць была прычынай таго, што Гудавічус, які прысвяціў Літве Міндоўга спецыяльнае даследаванне, які лічыць, што яна знаходзілася на поўдні сучаснай Літвы, нават не ўказаў, дзе і ў якім кантэксце яна ўпамінаецца. Блізкасць Літвы Міндоўга ад Новагародка дае магчымасць вызначыць, хоць прыблізна, месца знаходжання Варуты. Хаця яе атаясамліванне з сучасным гарадзішчам не можа з'яўляцца бясспрэчным, аднак яно можа быць блізкім да ісціны. Мы, са свайго боку, пра месцазнаходжанне і назву Варуты выказваем такое меркаванне. Між рэкамі Сэрвіччу і Валоўкай ёсць невялічкая рэчка Рута і некалькі населеных пунктаў з такой назвай. Магчыма, на месцы аднаго з іх і знаходзілася Варута. Першапачатковыя рэдакцыі летапісу, створаныя, як меркаваў Пашута, у Новагародку, магло быць напісана, што Міндоўг внідзе во град во Руту. Паўтарэнне прыназоўнікаў характэрна для новагародскага летапісу. На рэцы, на Немне, за Домонтом, за Нільшанскім, на Романа, на Брянского. Пазнейшы рэдактар, устаўляючы новагародскі летапіс у галіцка-валынскі, мог, не разабраўшыся во Руту, прыняць за адно слова і, зрабіўшы іншыя рэдакцыйныя змены, напісаць «внідзе во град іменем во Рута». Магчыма, што Варута знаходзілася на месцы сучасных карэлічаў, якія размешчаны на рацэ Руце, і дзе ёсць гарадзішча. Менавіта Літву Міндоўга разам з правабярэжнай Літвой і нальшчанамі ваяваў у 1258 годзе татарскі ваявода Бурундай. Але Батура мяркуе, што пад зямлёй літоўскай у летапісе трэба разумець Новагародскае княства, якое нібыта ўжо належала Літве. Аднак ён не ўлічыў таго, што ў гэты час Новагародак не атаясамліваўся з Літвой, пра што сведчыць згаданае вышэй летапіснае паведамленне аб заснаванні войшалкам манастыра паміж Літвой і Новагародкам. У 1262 годзе Міндоўг помсціў валынскаму князю Васільку за яго ўдзел у паходзе Бурундая нападам на валынскія гарады. Паказана, што атрады Літвы ў гэты раз адступалі праз пінскую зямлю, што яшчэ раз сведчыць аб знаходжанні Літвы Міндоўга паміж пінскай і новагародскай землямі. З гэтага вынікае, што Бурундай не мог ваяваць адзіную ў той час Літву, якая знаходзілася ў верхнім Панямонні і з якой ён перайшоў на льшчанскую зямлю. Хоць апошняе пакуль што даследчыкамі дакладна не лакалізавана, аднак бясспрэчна, што яна, мяжуючыся з Літвой, знаходзілася на паўночным захадзе сучаснай Беларусі. І калі Бурундай, рухаючыся з паўднёвага ўсходу, прайшоў праз Літву на льшчаны, то лівонцы і рыжане, якія рухаліся з паўночнага захаду праз нальшчаны, праніклі у Літву. Гэта яскравае супадзенне ў паказаннях іпацеўскага летапісу
і лівонскай рыфмаванай хронікі. Яшчэ адно відавочнае сведчанне, дзе была старажытная Літва. Суседствам Навагародка і Літвы Міндоўга тлумачыцца факт з'яўлення апошняга у гэтым горадзе. Гэты вывад зроблены намі, як бачна, на падставе пісьмовых сведчанняў 10-13 стагоддзяў, якія не заўважаліся ранейшымі даследчыкамі, якія пацвярджаюцца тапанімікай. І толькі яны могуць пацвердзіць сапраўднае месцазнаходжанне пачатковай Літвы. Таму трэба адкінуць спробы некаторых ранейшых і сучасных даследчыкаў рабіць гэта на падставе пісьмовых звестак пазнейшага часу, 15-16 стагоддзяў. Бо тады ўжо назва Літвы пашырылася, у тым ліку і на ўсход сучаснай Літвы у сувязі з пераходам сталіцы ў Вільню. Так Краўцэвіч у сваёй кнізе «Стварэнне ВКЛ» называе прыведзеныя намі сведчанні ўскоснымі і таму непераканаўчымі. Гаворачы аб тапонімах Літва, прыведзеных намі пры лакалізацыі старажытнай Літвы, ён заўважыў, што яны не з'яўляюцца дастатковым аргументам у такім дэталёвым раяніраванні. Але ён чамусьці не заўважыў, што ўсе ўказаныя тапонімы супадаюць з прыведзенымі намі пісьмовымі звесткамі і што нідзе ў наяўнасці такіх тапонімаў няма. Краўцэвіч, напрыклад, гаворыць, што тапонімы Літва маглі ўзнікнуць на мяжы з пінскай зямлёй як перыферыйныя айконімы на мяжы гістарычных раёнаў ВКЛ Літва і Палесся. Але гэтыя тапонімы ўзніклі не толькі на мяжы з Палессем, а і на мяжы з Менскай і Полацкай землямі. І ўсе яны, як было бачна, знаходзяцца ў згодзе з пісьмовымі дадзенымі 11-13 стагоддзяў. Хаця наша лакалізацыя Літвы абапіраецца на шматлікія факты, тым не менш Краўцэвіч лічыць яе самым слабым месцам нашага даследавання. Аднак гэты папрок трэба аднесці да самога Краўцэвіча. Ён лакалізуе Літву на тэрыторыі ад правых прытокаў Нёмана да Віліі. З усходу на захад яна размешчана ад Крэва, крыху на ўсход ад яго, і да Вільні, крыху на захад ад яе. Але гэта бачна толькі на карце, бо дэталёвага абгрунтавання гэтага ў кнізе няма. Праўда, зроблена спасылка на Любаўскага, але той абапіраўся на звесткі 15-17 стагоддзяў, якія не могуць быць прызнаны верагоднымі ў гэтым пытанні, бо ў той час назва Літвы значна пашырылася. Паўтараем, толькі на падставе звестак 11-13 стагоддзяў можна лакалізаваць пачатковую Літву. Зараз, калі больш дэталёва пачало разглядацца пытанне ўтварэння Вялікага княства Літоўскага, шэраг даследчыкаў, асабліва летувійскіх, пачалі з асаблівай настойлівасці даказваць, што пачатковая Літва і знаходзілася на тэрыторыі сучаснай Летувы. Пры адсутнасці на гэта пісьмовых доказаў упор робіцца на археалагічныя матэрыялы. Так у Вільні знойдзены рэшткі каталіцкага храма і сцвярджаецца, што ён быў пабудаваны Міндоўгам у сваёй сталіцы, калі ён прыняў каталіцкую веру. Або сцвярджаецца Баранаўскасам і Ізабелам, што дваром Міндоўга з'яўлялася Латва, а Нікшчанскі раён Летува. Аднак археалагічныя дадзеныя могуць сведчыць толькі аб характары культуры, ступені яе развіцця, але яны не могуць устанавіць тагачасную назву той ці іншай тэрыторыі, бо на гэта могуць указваць толькі пісьмовыя звесткі. Было зроблена пярэчанне, што тэрыторыю, паказаную намі як Літву, з 9 стагоддзя займалі славяне, і што тут з 10 стагоддзя існаваў старажытна-рускі горад Ізяслаўль. Аднак славяне на гэтым месцы, як і на ўсёй тэрыторыі Беларусі,
не былі аўтахтонамі, бо да іх, як зазначае Гурэвіч, тут жылі балцкія плямёны культуры штрыхаванай керамікі. На гэта ўказваюць і археалагічныя помнікі, такія як Гарадзішча, Баранавіцкі раён, Бяздонныя, Кабакі, Ніс, Слонімскі раён, Валожын, Валожынскі раён, Дзяржынск, Навасады, Старая Рудзіца, Маладзечанскі раён і іншыя. Трэба зазначыць, што першапачаткова у канцы X стагоддзя падпадала хрысціянізацыі толькі славянскае насельніцтва, а іншаплемяннае заставалася ў язычніцтве. Вось чаму астравы балцкага насельніцтва яшчэ доўгі час існавалі на Беларусі, як, напрыклад, у раёне Абольцаў, Талачынскі раён, Гайны, Лагойскі раён і іншых. Насельніцтва іх было ахрышчана ў каталіцкую веру па ўмове Крэўскай уніі 1385 года. Між іншым, гэтым і тлумачыцца, чаму в Абольцах і Гайне былі пабудаваныя першыя касцёлы на тэрыторыі Беларусі. Не выключана, што насельніцтва гэта, у тым ліку і старажытнай Літвы, акружанае славянамі, у значнай ступені асімілявалася і было не столькі балцкім, колькі язычніцкім. Нездарма ж пазнейшы хлебнікаўскі летапіс, у адрозненне ад аповесці мінулых часоў, Літву змяшчае сярод славянскіх плямёнаў. У святле прыведзеных намі фактаў цяжка пагадзіцца з думкай, што найбольш раннія ўпамінанні Літвы адносяцца да ўсходняй, цэнтральнай і занямонскай частак сучаснай Літвы. Гэта адхіляецца першым жа ўпамінаннем Літвы пад 1009 годам у кведленбургскіх аналах. Ужо тое, што ў гэтай лацінамоўнай крыніцы назва Літва выступае ў славянскай форме і што тут гаворыцца аб яе сумежжы з Руссю, сведчыць аб тым, што гаворка тут можа ісці аб Літве у верхнім панямонні, бо толькі ў такім выпадку яна магла мешаваць з Руссю, ад якой тэрыторыя сучаснай Літвы была адгароджана яцвягамі. Між іншым, у Літве ўжо зараз пачалася шырокая падрыхтоўка да святкавання ў 2009 годзе тысячагоддзя з часоў упамінання Літвы ў пісьмовых крыніцах, прычым лічыцца, што яно адносіцца да тэрыторыі сучаснай Літвы. А гэта раўназначна таму, калі 4 ліпеня 1957 года беларусы адзначылі 800годдзе першае ўпамінанне ў пісьмовых крыніцах Белай Русі, паколькі в адной з іх пад 1157 годам гаворыцца: «По смерти Юрьеве Долгорукого ростовцы, суздальцы и владимирцы со всеми городы сдумавши паяша Андрея Боголюбского, старейшего Юрьева сына, и посадиша его на отчим столе во всей Белой Руси иуля 4-го дня». З гэтага асабліва відавочна, што як Андрэй Боголюбскі не можа лічыцца беларускім князем у сучасным значэнні гэтага слова, бо ў той час пад Белай Руссю разумелася іншая тэрыторыя, цэнтр сучаснай Расіі, так і Міндоўга і іншых так званых літоўскіх князёў нельга лічыць за такіх у сучасным значэнні гэтага слова, бо ў той час пад Літвой разумелася іншая тэрыторыя, верхняе панямонне. Сапраўднае месцазнаходжанне старажытнай Літвы пацвярджаюць і наступныя паведамленні аб Літве, звязаныя са згаданымі вышэй паходамі на яе Ярослава Мудрага ў 1040 і 1044 годах. У Длугаша знаходзім дадатковыя звесткі аб гэтым, а менавіта тое, што кіеўскі князь разбіў на полях слонімскіх, прыгадаем, што тут ёсць таксама тапонім Літва, і завалодаў ею да Нёмана, это значыць захапіў яе левабярэжную частку. Прыведзеныя факты абвяргаюць і думку, што тапонімы Літва ва ўказаным намі рэгіёне з'явіліся ў выніку прасоўвання сюды пазней
калі менавіта не ўказваецца літоўскіх паселішчаў. Аднак падзеі 1009, 1040 і 1044 гадоў паказваюць, што ўжо в 11 стагоддзі гэта мясцовасць называлася Літвой. Некаторыя даследчыкі, каб даказаць знаходжанне старажытнай Літвы на поўдні сучаснай, з назвы рэчкі Летаўка, правы прыток Вілі ў раёне горада Кернаў, выводзяць назвы Летува, Летава, Літва. Аднак гэта вельмі праблематычна, бо ў самых ранніх пісьмовых звестках, як і ў тапаніміцы, адлюстравалася назва Літва, а не Летува і не Летава. Ва ўсякім выпадку нельга бачыць толькі ўказаны спрэчны гідронім і не заўважаць цэлае гняздо адзначаных вышэй красамоўных тапонімаў Літва у верхнім панямонні. Нельга прызнаць удалай спробу лакалізаваць на тэрыторыі сучаснай Літвы уладанне літоўскіх князёў 13 стагоддзя, згаданых у пісьмовых крыніцах. Справа ў тым, што тапонімы, падобныя на імёны названых князёў, ёсць не толькі на тэрыторыі Літвы, але і ў іншых мясцовасцях, у прыватнасці на Беларусі, як, напрыклад, Таўтвілы, Пружанскі раён, Юткі, Мядзельскі раён, Даўяты, Браслаўскі раён, Руклі, Аршанскі раён, ды і іншыя. Спасылка Батуры на граманту Міндоўга ад 1253 года нічого не дае для высвятлення месцазнаходжання старажытнай Літвы ва Аўкштайціі, паколькі ў гэтым дакуменце пералічаны землі, якія нібыта належалі Літве, але што разумелася пад ёй, тут не відаць. Тое і ў адносінах дагавора Гедзіміна ад 2 кастрычніка 1323 года. Ужо тое, што гэты князь, называючы сябе каралём Літвы, палічыў патрэбным у ліку іншых земляў, ад імя якіх ён заключыў дагавор, назваць Аўкштайцію і Жамойцію, гаворыць аб іх такім агульнавядомым найменні ў той час, і што тытул караля Літвы такім чынам паходзіў не адсюль. Гэта ж пацвярджае і Дусбург, у якога Аўкштайція паказана у сувязі з падзеямі 1291-1300 гадоў як уладанне караля Літвы, з чаго відаць, што Літва і Аўкштайція розныя ў той час геаграфічныя паняцці. Як доўга яшчэ трымалася назва Аўкштайція, ужо ў час існавання Вялікага княства Літоўскага сведчыць упамінанне яе Вітаўтам у пісьме ад 11 сакавіка 1420 года. Тое, што ў 1268 годзе нальшчаны названы правінцыяй Літвы, не гаворыць аб пашырэнні назвы апошняй на гэту зямлю, а толькі аб прыналежнасці яе да Літвы, што і адпавядала сапраўднасці, паколькі Войшалк заваяваў яе разам з Дзяволтай у 1264 годзе. Калі Вартберг паказаў Кернаў у Літве, то гэта зразумела, бо ён пісаў сваю хроніку пасля 1378 года, калі назва Літва ўжо замацоўвалася ў іншым месцы. Выказана яшчэ думка, што з тэрыторыі, якая нібыта з'яўлялася цэнтрам утварэння феадальнай літоўскай дзяржавы, это значыць усходу і цэнтра сучаснай Літвы, у пачатку 14 стагоддзя знікла назва Літва і заменена там назвай Аўкштайція. У такім разе незразумела, чаму гэта назва адтуль знікла, і калі і чаму яна там зноў з'явілася і замацавалася. Аднак усё адбывалася інакш. Спачатку ўсходняя частка сучаснай Літвы называлася Аўкштайціяй, пра што могуць сведчыць і такія тапонімы, як Аўкштайцы, Аўкштыня, Гаўкштаны, Аўкштадворы,
аўкштэлі і ім падобныя у былых быстрыцкай, міляцкай, міцкунскай, няменчынскай, рашанскай, шырвінскай і яніскай валасцях Віленскага павета, у Жозельскай, Алькенійскай і Сумілійскай валасцях Троцкага павета, у Александраўскай воласці Лідскага павета і у Лынгмянскай воласці Свянцянскага павета. І толькі пазней, у сувязі з перанясеннем сталіцы ў Вільню ў пачатку 14 стагоддзя, назва Літва з верхняга панямоння паступова пачала пераходзіць на ўсход сучаснай Літвы і замацоўвацца там. Але адначасова яна прадаўжала захоўвацца і на ранейшым месцы, яшчэ цэлыя стагоддзі. У Магілёўскай хроніцы пад 1695 годам гаворыцца, што літоўскае пагранічча праходзіла недалёка ад Менска і Слуцка. Наколькі гэта назва ў верхнім панямонні мела ўсеагульнае прызнанне і нават афіцыйнае, можа служыць той факт, што дзекабрыст Бястужаў, жывучы ў 1821 годзе на тэрыторыі сучаснага Валожынскага раёна, даў у Петербург такі свой адрас: Літва, деревня Выганичи в 40 верстах от Мінска. Дзе знаходзілася ўласна Літва ў старажытнасці, добра ведаў і рускі гісторык Надеждин. Уласна, ў Літве ёй літоўскай мовай гавораць ужо вельмі нямногія, і менавіта адно паселішча ў павеце Вілейскім, некалькі сёл у паветах Навагрудскім і Слонімскім. Слушна адзначалася, што ў часы Міцкевіча Літвою называлі не толькі сучасную Літву, але і пэўную частку славянскай тэрыторыі. Аднак апошняя насіла такую назву не таму, што яна калісьці ўваходзіла ў склад Вялікага княства Літоўскае, а таму, што менавіта тут і была у далёкія часы ўласна Літва. Са знаходжаннем летапіснай Літвы ў беларускім панямонні звязана і тое, што насельніцтва яго, асіміляваўшыся ў беларусаў, называла сябе па-ранейшаму літвінамі. Пісьмовыя крыніцы адзначаюць гэта ўжо з канца 13-го, пачатку 14 стагоддзяў. Так Дусбург, напрыклад, у сваёй хроніцы 2 разы пад 1296 і 1305 гадамі піша пра змаганне нямецкіх рыцараў з літоўскімі і абодва разы заўважае, што апошнія былі рускімі. Это значыць, толькі па назве былі літвінамі, а па сутнасці з'яўляліся славянамі. У хроніцы літоўскай жмойцкай пад 1405 годам гаворыцца пра Андрэя Літвіна, які раіў Вітаўту не ісці на згоду з непрыяцелем, крыкнуўшы пры гэтым: «Не мірі, Вітаўце, не мірі!» З прычыны гэтага Вітаўт празваў яго Нямірам, ад якога і род такі пайшоў. Як бачым, ні гэты Літвін, ні вялікі літоўскі князь не гаварылі па-літоўску. У інтэрмедыі драмы Георгія Каніскага «Воскресение мёртвых» 1746 год пад імем Літвіна выведзены беларускі селянін. Міцкевіч, які нарадзіўся пад Навагрудкам, сваю айчыну называў Літвой. Нават беларускі пісьменнік 19 стагоддзя Дунін Мартынкевіч, якога таксама нельга западозрыць у адсутнасці беларускай нацыянальнай свядомасці, лічыў, што ён вырас сярод літвінаў. Гэтак жа ўраджэнец Гродзеншчыны Каліноўскі, рэвалюцыйная дзейнасць якога прыпадае на 60-е гады 19 стагоддзя і які заўсёды звяртаўся да свайго народа на беларускай мове, як правіла, называў родны край Літвой. Называе сябе літвінам і адзін з герояў трылогіі Якуба Коласа на ростанях. У ёй паказваюцца падзеі пачатку 20 стагоддзя Баранкевіч, хаця ён і беларус. Мы
Не будзем больш прыводзіць аналагічныя прыклады, бо Юхо пераканаўча паказаў, што назва Літва на працягу многіх стагоддзяў адносілася да Беларусі і была па сутнасці яе гістарычным найменнем. Толькі на пачатку 20 стагоддзя, калі завяршыўся працэс утварэння беларускай нацыі, назва Беларусь замацавалася і за беларускім панямоннем, выцесніўшы адтуль назву Літва, якая з таго часу стала адносіцца толькі да сучаснай Літвы. Цяпер коротка спынімся на некаторых іншых гістарычных абласцях і князскіх родах, якія ў крыніцах упамінаюцца побач з Літвой. У дагаворы 1219 года названы князі Булевічы і Рушкавічы. Адносна іх месцазнаходжання былі выказаны меркаванні. Так Беляеў паказваў без размежавання першых і другіх на тэрыторыі ад Віліі да Нёмана і Свіслачы і на ўсход да Бярэзіны Дняпроўскай. На жаль, ён не ўказаў ні крыніцы, ні меркаванняў, якія яму далі падставу для гэтай высновы. В апошні час Гудавічус на падставе тапанімікі, якая супадае з імёнамі булевіцкіх і рушкавіцкіх князёў, лічыць, што Булевічы валодалі шаўляйскай зямлёй, а Рушкавічы зямлёй у Піте. Аднак такія тапонімы ёсць і на Беларусі, Булеўскае балота і іншыя. Намі было выказана меркаванне, што Булевічы знаходзіліся на тэрыторыі Стаўбцоўскага раёна, таму там меліся тапонімы Балевічы. Гэта, як бачым, супадае са сцверджаннямі Беляева. Булевічы толькі аднойчы упамінаюцца ў летапісах, і таму магчыма, што летапісец не зусім дакладна перадаў іх прозвішча. На гэту думку наводзіць тое, што у Нягневічах, Новагрудскі раён, ёсць рэчка з крыху незвычайнай назвай Буловіч. Это не так далёка ад Стаўбцоўскага раёна і таму можа быць пэўным арыенцірам для лакалізацыі Булевічаў. Таму стане зразумелым, чаму Міндоўг так жорстка абышоўся з булевіцкімі князямі, усіх іх знішчыўшы. Падначаленне Булевічаў, якія знаходзіліся на яго шляху ад Новагародка ў Літву, адчыніла яму шлях да заваявання апошняй. Адзначым яшчэ, што ў Памераніі ёсць населеныя пункты Буліц, Булен, а гэта можа ўказваць на заходнеславянскае паходжанне булевічаў, тым больш, што імёны іх князёў, як, напрыклад, Вішымут, адносяцца да славянскіх. Магчыма, што булевічы з усім сваім родам і князямі уцяклі з заходнеславянскіх земляў, ратуючыся ад анямечвання і хрысціянізацыі на тэрыторыі, дзе было яшчэ нямала язычніцкага насельніцтва. Што да Рушкавічаў, то гэта прозвішча празрыста славянскае. На карце Памераніі мы знаходзім Рушкевіч і Рушкевіц, што таксама можа ўказваць на месца, адкуль яны прыйшлі. Імёны іх князёў Кінцібут, Ванібут, Бутавіт, Віжэнік, Вішлі, Кінцэній, Плікасова, Хвал, Сірвіт носяць славянскі характар. Па-ранейшаму ў нас адсутнічаюць даныя, якія б далі магчымасць больш-менш дакладна вызначыць месца іх княжання. Толькі па тапанімічных даных, як гэта робіць Гудавічус, вызначыць гэта нельга. Паколькі ў 13 стагоддзі Рушкавічы рабілі напады на Валынь, то мы схільны лічыць, што іх уладанні былі па суседству з пінскай зямлёй. Відаць, язычніцтва булевічаў і рушкавічаў найперш і звязвала іх з балцка-літоўскімі князямі. Свой час Вальтэр зрабіў спробу вызначыць месцазнаходжання нальшчанскай зямлі, якую ён паказваў па паўночным захадзе сучаснай Літвы.
Адным з крытэрыем для такой высновы была наяўнасць там тапонімаў тыпу налішкі. Аднак, адшукаўшы такі ў Жамойції, даследчык зазначыў, што ён нічога агульнага з нальшчанамі не мае. А гэта азначала, што і іншыя падобныя тапонімы нельга было ўпэўнена адносіць да нальшчанаў. Прычынай няўдачы Вальтэра было і тое, што ён, атаясамліваючы старажытную Літву з сучаснай, не звярнуў увагу на сведчанні, якія супярэчылі гэтаму. Так, адзначыўшы, што ў нямецкіх крыніцах Нальсен і Наліске знаходзяцца ў сувязі з пагранічнай вобласцю, як бы спрэчнай, не жмуцкай і не літоўскай, не заўважыў, што тут вельмі выразна паказана становішча нальшчанаў, як тэрыторыі, што раздзяляла Літву і Жамойцію. Прыведзенае Вальтэрам паведамленне рыфмаванай хронікі, што шлях лівонцаў у Літву намін доўга пралягаў праз нальшчаны і што яны знаходзіліся на дарозе ад Двінска да Літвы, таксама пацвярджала месцазнаходжанне і старажытнай Літвы, і нальшчанаў. Але гэтыя сведчанні засталіся без уважлівага аналізу. Кіркор атаясамліваў нальшчаны з гальшанамі. Паводле пашуты, нальшчанская зямля займала ўвесь крайні паўночны захад сучаснай Беларусі і крайні паўднёвы ўсход сучаснай Літвы, ад Нёмана ніжэй Гродна і да заходняй Двіны ў раёне Даўгаўпілса і ад Крэва да Вільні. Гэта ў некаторых адносінах слушна, аднак яму не дадзена тлумачэння. Нальшчаны непасрэдна межавалі са старажытнай Літвой, як мы бачылі вышэй, і гэта дае падставу іх лакалізаваць на паўночным захадзе Беларусі. У некаторых месцах рыфмаванай хронікі нальшчаны маюць назву Альсен. Яна, магчыма, нямецкага, гоцкага паходжання, бо магла ўтварыцца ад слоў «вугор» і азёры, што значыць азёры, населеныя вуграмі. Калі так, то гэта вобласць, відаць, займала тэрыторыю паўночна-заходняй часткі беларускага паазер'я, багатага вуграмі. Бясспрэчна, што карэннымі насельнікамі нальшчанаў былі балты. Але, як вядома, гэта раён найбольш ранняга пранікнення славян-крывічоў, на што ўказвае назва Крэва і падобныя ёй. І таму нальшчаны трэба адносіць да найбольш аславяненых к гэтаму часу абласцей. Бадай, неправамерна залічаць нальшчанскую зямлю да балтска-літоўскіх, асабліва калі ўлічыць, што яе князі адсутнічалі ў Валынска-літоўскім дагаворы 1219 года. Нездарма і нальшчанскі князь Даўмонт з усім сваім родам уцёк у Пскоў і там быў абраны князем. Пасля 13 стагоддзя назва нальшчаны знікла, прынамсі ў пісьмовых дакументах. На іх тэрыторыі пазней утварылася Крэўскае княства. Летапісная назва Дзяволтва, мабыць, сцягнутая форма назвы Дзевалотва, што можа гаварыць аб насельніках гэтай вобласці як адгалінаванні балцкага племя Лотвы, што ў старажытны час насяляла цэнтральную і паўночна-заходнюю частку Беларусі, тым больш, што ў хлебнікаўскім летапісе Дзяволтва і названа Лотвай. Хроніка быхаўца, створаная ў 16 стагоддзі, указвае на існаванне дзевалтоўскага княства, якое знаходзілася ў раёне Вількаміра. Няпэўнасць крыніц спарадзіла неразбярыху ў навуковай літаратуры. Так, на карте, прикладенной до книги Пашуты «Героическая борьба русского народа за независимость», Дзяволтва показана у межреччы Невежи и Швентойи. А на карте земли и населенные пункты Древней Литвы у книзе Пашуты «Образование литовского государства» на месте Дзяволтвы показана в область Упите,
а асноўная частка тэрыторыі Дзяволтвы аднесена на ўсход ад ракі Швентоі, туды, дзе звычайна паказваецца Аўкштайція. Праблема месцазнаходжання Аўкштайціі таксама заблытаная. Нават нельга ўпэўнена сказаць, ці на тэрыторыі яе была Вільня, бо некаторыя даследчыкі лічаць, што гэта гістарычная вобласць знаходзілася на захад ад Вільні. Тапаніміка сведчыць, што на тэрыторыі сучаснай Літвы Аўкштайты займалі прасторы ў міжрэччы Меркіс і Стравы і міжрэччы Жаймяны і Швентой. Але наўрад ці жылі Аўкштайты за правым берагам Швентоі аж да ракі Невежыс, як гэта паказвае Пашута. В адной з нямецкіх хронік гаворыцца, што ў 1332 годзе лівонцы зрабілі набег на Жмуть і дайшлі да Швентоі. У наступным годзе яны зноў хадзілі на Жмуть і дайшлі да Вількенберга. З гэтага відаць, што заходні рубеж Аўкштайціі не ішоў далей Швентоі. Гаворачы аб месцазнаходжанні Жамойції, тэрыторыя якой цягнулася да Балтыйскага мора, мы хочам звярнуць увагу на наяўнасць значнай колькасці тапонімаў тыпу Жамойцішкі, Жемайтэлі і ім падобных у былых Бутрымонскай і Язненскай валасцях Троцкага, у Падбярэзскай, Рукойненскай, Яніскай валасцях Віленскага, у Александраўскай, Беняконскай, Ганчарскай і Эйшыскай валасцях Ліцкага, у Дубатоўскай воласці Свенцянскага, у Забрэзскай і Суботнікаўскай валасцях Ашмянскага паветаў і іншых. Гэтыя тапонімы досыць сканцэнтраваны і лакалізаваны і ўшчыльную ахопліваюць усходнія і паўднёва-ўсходнія межы сучаснай Літвы. Ахманьскі заўважыў неадпаведнасць назвы Жамойція, нізкая зямля, таму геаграфічнаму становішчу, якое займае гэта вобласць, размешчаная на высокім месцы. Ён выказвае меркаванне, што гэта назва паўстала тады, калі жамойты сядзелі на нізінным месцы над ракой Невежай. Але адсюль іх нібыта выцеснілі Аўкштайты, якія прыйшлі з ашмянскіх высотаў, адсюль і Аўкштайція, высокая зямля. У выніку гэтага жамойты засялілі сваю сучасную мясцовасць, выцесніўшы адтуль куронаў. Наяўнасць в адных і тых жа мясцінах жамойцкіх і аўкштайцкіх тапонімаў можа ў некаторай меры пацвярджаць гэту думку. Адначасова адсюль можна зрабіць выснову аб магчымасці таго, што ў нашых летапісах Аўкштайція выступае пад старой назвай. І гэта найбольш верагодна, бо яшчэ ў канцы 19 і пачатку 20 стагоддзяў жыхары ўсходняй Літвы нярэдка называліся жамойтамі, а літоўская мова жамойцкай. З разгледжана бачна, што балтска-літоўскія землі некампактна цягнуліся з паўночнага захаду на паўднёвы ўсход ад Балтыйскага мора да вярхоўя Шчары. У даследаваннях сцвярджаецца аб наяўнасці ў літоўскіх землях ужо ў пачатку 13 стагоддзя адносна адзінай дзяржавы, сведчаннем чаго нібыта з'яўляецца дагавор 1219 года. Аднак з гэтым цяжка згадзіцца. У ім упамінаецца звыш 20 старэйшых князёў, што яскрава сведчыць аб выключнай раз'яднанасці гэтых земляў. Выраз старэйшыя князі адносяцца ў гэтым дагаворы не толькі да князёў Літвы, як гэта звычайна сцвярджаецца даследчыкамі, але і да князёў усіх пералічаных тут земляў. Тое, што князі Літвы названы першымі, яшчэ раз паказвае яе месцазнаходжанне ў верхнім Панямонні. Яна была найбліжэй да Валыні і таму названа першай.
Апроч таго, не звярталася ўвага на адсутнасць у гэтым дагаворы нальшчанскіх князёў. А гэта таксама не дае права гаварыць аб наяўнасці нават адносна адзінай дзяржавы ў балцка-літоўскіх землях. Але самае галоўнае, гэта так званае адзінства было вынікам не ўнутранага развіцця, а знешняга фактару. Балцка-літоўскія князі былі пакліканы валынскімі князямі для барацьбы з палякамі і тым самым паказалі сябе у якасці наёмнікаў. На заканчэнне гаворкі аб літоўска-балцкіх землях зноў вернемся да старажытнай Літвы. Найбольш важна тут будзе падкрэсліць, што яна урэзвалася клінам паміж полацкай, туравапінскай і навагародскай землямі і побач з імі з'яўлялася адной з гістарычных абласцей Беларусі. Зразумела, што пры аб'яднанні гэтых земляў яна не магла не ўвайсці ў склад тэрыторыі Беларусі, як адна з яе састаўных частак. Не бачачы такога геапалітычнага становішча старажытнай Літвы, нельга зразумець, чаму яна ў сярэдзіне 13 стагоддзя апынулася ў фокусе палітычнага саперніцтва суседніх з ёю земляў, якія імкнуліся заваяваць яе, што было першым звяном у пашырэнні іх улады на іншыя землі. У гэтым саперніцтве атрымаў перамогу Новагародак, які стаў цэнтрам утварэння новай дзяржавы, Вялікага княства Літоўскага. Толькі зараз у сувязі з аб'яднаннем беларускіх земляў, як убачым далей, пачалося аб'яднанне ў гэтай дзяржаве і балцка-літоўскіх земляў. Вось чаму няма ніякіх падстаў гаварыць аб існаванні да гэтага часу літоўскай дзяржавы. Літоўскія набегі і славянская каланізацыя. Літоўскія набегі гістарычная навука разглядае як фактар, які нібыта падрыхтаваў заваяванне літоўскімі феадаламі беларускіх земляў. Даследчыкі звычайна спасылаюцца для пацвярджэння гэтага на слова аб палку Ігаравым. Так зрабіў і Пашута. Зазначыўшы, што гэты твор паведамляе пра страту полацкімі князямі былых пазіцый у Літве і Падзвінні, ён прыводзіць у якасці пацвярджэння наступныя радкі. «И Двина болотом течет оным, грозным палачанам под клики поганых. Един же Изяслав, сын Васильков, позвони своими острыми мечи о шеломы литовские. Притрепа славу деду своему всеславу, а сам под черлеными щиты на кроваве траве притрепан литовскими мечи. Не бысть ту брату Брячеслава, ни другаго всеслава». Як вядома, слова не летапіс, а мастацкі твор. Таму перад даследчыкам стаіць задача высветліць, якія гістарычныя падзеі знайшлі адлюстраванне ў гэтым творы. Хутчэй за ўсё, аўтар яго, гаворачы пра з'яўленне паганых на Двіне, меў на ўвазе падзеі 1167 года, калі вядомы нам менскі князь Валадар Глебавіч пайшоў са сваім войскам, у складзе якога, як і ў 1162 годзе, магла быць і Літва, на Полацк, захапіў яго і пайшоў далей уздоўж Двіны на Віцебск, дзе яго напаткала няўдача. Выкарыстанне полацкімі князямі Літвы і ліваў як вайсковай сілы ў паходзе на Друцк мела месца і ў 1180 годзе, незадоўга да напісання слова. Вось гэтыя і ім падобныя факты і далі падставу аўтару слова гаварыць пра з'яўленне паганых на Двіне. Але гэтыя факты сведчаць, што не сама Літва прыйшла на Полацчыну, як звычайна сцвярджаецца, а была прыведзена полацкімі князямі для барацьбы
паміж сабой. Такія дзеянні былі характэрны не толькі для полацкіх князёў. Кіеўскія князі ў міжусобнай барацьбе часта выкарыстоўвалі полаўцаў. За гэта аўтар слова асуджае і кіеўскіх, і полацкіх князёў. Ярославли, это значит киевские князи, и всевнуцы Всеславли, это значит полоцкие князи. Вы бо своими крамолами на части наводите поганые полки на землю русскую, на жизнь Всеславлю. Вось гэтых слоў і не прыводзяць даследчыкі, а ў іх якраз і паказана праўдзівая прычына з'яўлення паганых на Двіне. Што датычыць князя Ізяслава Васількавіча, які загінуў у барацьбе з літоўцамі, то трэба найперш адзначыць, што гэта адзіны герой у слове, якога не ведаюць летапісы. І таму цяжка сказаць, дзе ён княжыў. Выраз «трубяць трубы гарадзенскія» яшчэ не дае падставы гаварыць, што ён быў князем у Гарадзені, сучаснае Гродна, бо ў той час гарадоў з такой назвай было шмат. Але, як паказвае слова, полацкі і віцебскі князі Брачыслаў і Всеслаў Васількавічы не падтрымалі свайго брата Ізяслава ў барацьбе з літоўцамі. Гэтым яно таксама пацвердзіла, што полацкія князі не былі ў варожых адносінах з Літвой нават і тады, калі з ёю ваяваў іх брат. Такім чынам, слова дае праўдзівую гістарычную карціну адносін паміж Полацкам і Літвой. І таму не маюць рацыі тыя даследчыкі, якія вырываюць з кантэксту слова паасобныя месцы, каб пацвердзіць штучную канцэпцыю пра падначаленне Літве беларускіх земляў. І ўсё ж у першыя 3 дзесяцігоддзі 13 стагоддзя у розных крыніцах зарэгістраваны 3 літоўска-полацкія канфлікты, на якіх завастраецца асаблівая ўвага ў даследаваннях. Таму яны патрабуюць уважлівага разгляду, каб высветліць іх характар. Першы з іх знайшоў адлюстраванне ў хроніцы Лівоніі Генрыха Латвійскага пад 1201 годам. Тут сказана, што летоны, пасля таго, як прыйшоўшы ў Рыгу, заключылі мір з хрысціянамі, наступнай зімой, спусціўшыся ўніз па Двіне з вялікім войскам, накіраваліся ў Семігалію. Пачуўшы, аднак, яшчэ да ўступлення туды, што кароль полацкі прыйшоў з войскам у Літву, Летонію, яны кінулі Семігалу, паспешліва адышлі назад. Найперш узнікае сумненне, ці былі гэта літоўцы з тэрыторыі сучаснай Літвы, як гэта прынята лічыць, бо ім у такім выпадку не было сэнсу плысці па Двіне ў Семігалію, паколькі апошняя знаходзілася на левабярэжжы Двіны, і на поўдзень ад яе была Літва ў сучасным разуменні, і таму да Семігалаў прасцей і бліжэй было дабрацца па сушы. Калі ж гэта былі сапраўды літоўцы, то яны жылі не на тэрыторыі сучаснай Літвы, а дзесьці далей на ўсход, побач з полацкай зямлёй. Ім у такім разе зручней было дабірацца да Семігалаў па Двіне. Незразумела, чаму Данілевіч сцвярджаў, што вынікі гэтага паходу полацкага князя ў Літву невядомыя і што, маўляў, такія адзінкавыя спробы ўціхамірыць Літву мала прыносілі карысці для Полацка. Як мы ўжо ведаем з вышэй прыведзенай вытрымкі, летоны, даведаўшыся, што полацкі князь пайшоў у іх зямлю, адмовіліся ісці ў Семігалію, бо менавіта за намер напасці на апошнюю, як на яго ўладанне, і помсціў Полацк паходам на Летонію. Такім чынам, тут яўна выявілася сіла Полацка і бяссілле Летоніі. Звяртаем увагу і на тое, што хроніка Лівоніі засведчыла прыналежнасць Семігаліі Полацку. Паводле Длугаша,
У 1216 годзе літоўскія дружыны ўварваліся ў ваколіцы Полацка і сталі рабаваць іх. Яны нібыта былі разгромлены і выгнаны смаленскім князем Мсціславам Давыдавічам. Такую магчымасць нельга адмаўляць. Якія б дружалюбныя адносіны паміж суседнімі землямі не былі, яны тым не менш не перашкаджалі спробе пажывіцца пры нагодзе за кошт суседзяў. А такая нагода ў 1216 годзе магла з'явіцца. Полацкі князь у гэты год сабраў войска, каб ісці на Рыгу, але раптоўна памёр. Таму літоўскія дружыны, якія былі ў складзе полацкага войска, маглі выкарыстаць замяшанне ў Полацку і пачаць рабаваць пры адыходзе менавіта яго ваколіцы. Можна таксама дапусціць, што з-за часовай адсутнасці князя ў Полацку палачане звярнуліся да смаленскага князя, які мог быць удзельнікам паходу на Рыгу і таму прысутнічаў тады ў Полацку, каб расправіцца з літоўцамі. І ўсё ж такога не было. Па-першае, наяўнасць Літвы ў войску Владзіміра гаворыць аб цесным саюзе Полацка з ёй у гэты час. Па-другое, смаленскім князем быў тады не Мсціслаў Давыдавіч, а Владзімір Рурыкавіч, які княжыў тут у 1214-1219 годах. Па-трэцяе, гэты апошні таксама не мог бы прыйсці на дапамогу Полацку, бо ў той час удзельнічаў разам з іншымі князямі ў паходзе на Суздаль. Всё гэта адмаўляе факт нападу на Полацк і разгром яго Мсціславам Давыдавічам у 1216 годзе. Адзначаецца яшчэ адзін факт. Калі ў 1225 годзе Літва напала на полацкую, наўгародскую і смаленскую землі. Сапраўды, у лаўрэнціўскім летапісе чытаем: «Тою же зимы воеваша Литва новгородскую волость, и поймаша множество много христиан, и много зла сотворише, воюя около Новгорода и около Торопца и Смоленска и до Полоцка, бе борать велика, акаже не было от начала миру». Аднак у тым жа летапісе паводле акадэмічнага спіса гаворыцца аб нашэсці Літвы ў раён Тарабца і Таршка, а Полацк не называецца. І гэты запіс больш праўдзівы, бо ён супадае з адпаведным запісам наўгародскага першага летапісу. Як бачым, усе тры факты, якімі аперыруюць даследчыкі наўгародскага першага летапісу, пацвярджэнне нападаў Літвы на Полацк з'яўляюцца малаверагоднымі. А каму, як не наўгародцам, лепш было ведаць, на каго ў гэтым выпадку нападала Літва? І сапраўды, як і ў 12, так і ў 13 стагоддзях Літва з'яўлялася зброяй у руках Полацка для барацьбы з суседнімі землямі. Больш за тое, каб кампенсаваць свае страты ў ніжнім падвінні, якім завалодалі крыжакі, Полацк усё больш умацоўваў сувязь з Літвой і свой уплыў на яе. Аб гэтым і сведчыць усё большая колькасць набегаў Літвы на пскоўскую, наўгародскую і смаленскую землі. Вось іх пералік паводле пскоўскага, наўгародскага і суздальскага летапісаў. 1200 год на Ловаць і Налюця, 1210 на Хаданічы, 1213 на Пскоў, 1217 на Шэлань, 1223 на Тарапец, 1224 на Русу, Селігер, 1234 зноў на Русу, 1238 на Пскоў, 1245 на Таржок і Бежыцу, 1247 на Пскоў, 1248 на Зубцоў. Дарэчы,
Заўважым, што Сабалеўскі на падставе гэтых звестак зрабіў вывад, што Літва ў той час не была ля Вільні і Трокаў, а ў раёне Усвятаў між Віцебскай і Смаленскай землямі. Але ён не ўлічыў, што ў святы, далей якіх не гналіся за Літвой наўгародцы ў 1223, 1225 і 1245 годах, былі крайнім полацкім уладаннем, дзе яны і знаходзіла сабе надзейнае прыстанішча. Апроч таго, ён не ўзяў пад увагу, што ўказаныя ім словы літоўскага паходжання, як твань, нетра і іншыя, сустракаюцца не толькі ва ўказаным ім месцы Смаленшчыны, але і на ўсёй тэрыторыі Беларусі і ўсюды там, дзе ў далёкія часы жылі балцкія плямёны. Аднак вернемся да разгляду так званых літоўскіх нападаў. Найперш зробім заўвагу, што не заўсёды летапісцы адрознівалі Літву ад суседніх народаў. Так у пскоўскім летапісе пад 1213 годом читаем: «Изгнавшего от себя Псковичи литовского князя Владимира Тарапецкого». Таким чынам, нават князь Тарапца, сын вядомага Мсціслава Ўдалога, называецца літоўскім. На жаль, даследчыкі не звяртаюць увагі на такія дэталі. Калі ў той час у разрад літоўскіх залічваўся князь Тарапца, то гэта яшчэ ў большай меры магло рабіцца ў адносінах полацкіх князёў. В свой час гісторык Беляеў зазначыў, што ў летапісах Літва і палачане прымаліся заадно, і пад імем літоўскіх набегаў разумеліся полацкія. І хаця Літва і палачане не заўсёды прымаліся заадно, аб чым сведчаць запісы ў наўгародскім першым летапісе пад 1191, 1198, 1258 і 1262 годах, аднак у выснове Беляева ёсць вялікая доля праўды. Все гэтыя набегі былі перш за ўсё зброяй полацкай палітыкі, незалежна ад таго, хто ў іх прымаў большы ўдзел – палачане ці Літва. Як паказваюць летапісы, у пераважнай большасці выпадкаў Літва складала галоўны кантынгент полацкага войска, і таму гэтыя набегі ў летапісах і называліся набегамі Літвы. Нельга згадзіцца з думкай, што яны прыносілі ўзбагачэнне князям Літвы, мэтай якіх было рабаванне, захоп палонных, жывёлы, што з'яўлялася адной з крыніц назапашвання багацця класа феадалаў, які ў той час там фарміраваўся. Бясспрэчна, што ўдзел у гэтых набегах не мог быць бескарыслівым. Аднак у цэлым яны не толькі не ўзбагачалі і не ўзмацнялі Літву, але яшчэ больш яе знясільвалі, бо, як правіла, пераважная большасць з іх заканчвалася паражэннем, стратай палонных і нарабаванага, вялікай колькасцю забітых. На жаль, все гэта замоўчваецца ў даследаваннях ва ўгоду штучнай схеме «Літва мацнела, Полацк слабеў». Такі сумны зыход мелі набегі 1200 год, 1210, 1225, 1229, 1234, 45, 48, 53 і толькі рэдкія з іх, як у 1217 і 1223 годах, заканчваліся больш-менш шчасліва. Некаторыя паражэнні насілі яўна катастрафічны характар. Так, у 1225 годзе загінула 2000 Літвы з агульнай колькасці 7000. А ў 1245 годзе Александр Неўскі пад Тарапцом знішчыў больш 8 князёў, а пад Жышцом і ўсіх астатніх. А колькі ж тады загінула простых воінаў? При такім стане рэчаў будзе неправільна гаварыць, што гэтыя набегі прыносілі карысць Літве.
Не, гэта магло быць толькі ў інтарэсах полацкіх феадалаў. Пашута лічыў, што пра падначаленае становішча палачан сведчыць наўгародскі першы летапіс, які пад 1258 годам паведамляе пра напад ужо не полачан з Літвой, як раней, а Літвы з полачанай на Смаленск. А крыху вышэй у сваёй кнізе гэты даследчык папракае той самы летапіс за тое, што ў ім пры паведамленні пра паход у 1240 года на Венден на першае месца ставіцца Літва, тады як галоўную ролю там адыгралі немцы. Гэтым самым аспрэчваў і свой уласны довад наконт адносін Полацка і Літвы. Не меў рацыі Пашута і тады, калі сцвярджаў, што гэты паход на Смаленск быў справай рук Таўцівіла, які княжыў у той час у Полацку. Вядома, што яшчэ задоўга да Таўцівіла палачане хадзілі на Смаленск, а цяпер прымусілі хадзіць і яго. Што набегі Літвы на Новгарад залежалі ад полацкай палітыкі, сведчыць і такі факт. Як толькі Полацкі Новгарад у 1262 годзе заключылі мір, Літва не толькі спыніла набегі на наўгародскія землі, але і разам з палачанамі стала дапамагаць наўгародцам, як, напрыклад, пры паходзе на Юр'яў супраць немцаў у 1262 годзе. Літву выкарыстоўвалі для аслаблення галіцка-валынскай зямлі і турава-пінскія князі. У канцы 20-х гадоў 13 стагоддзя адносіны паміж Валынню і Пінскам настолькі абвастрыліся, што ўзнік канфлікт. Піняне ў 1227 годзе захапілі горад Чартарыйск. У наступным годзе Даніла Галіцкі вярнуў яго назад. Пасля гэтага пінскі князь Расціслаў арганізаваў супраць яго кааліцыю князёў, у якой сярод іншых удзельнічалі тураўцы і новагародцы. Але яны пацярпелі паражэнне, і Пінск падпаў пад уплыў Валыні, князі якой прымушалі ваяваць пінянаў з суседняй Літвой. Са свайго боку пінскія князі неаднаразова прапускалі Літву праз свае землі для нападу на галіцка-валынскае княства. Пра сувязь пінскіх князёў з Літвой сведчыць Іпатіеўскі летапіс пад 1247 годам, калі апісвае набег Літвы на Валынь пры садзейнічанні пінскага князя Міхаіла. Як бачым, у навуцы непамерна перабольшана значэнне так званых літоўскіх набегаў. У даследаваннях скрупулёзна падлічваецца іх колькасць, ды яшчэ без уліку іх вынікаў. І на падставе гэтага робяцца высновы пра літоўскае наступленне на славянскіх суседзяў. І ў той жа час замоўчваецца славянская, перш за ўсё крывіцкая і дрыгавіцкая каланізацыя балтска-літоўскіх земляў. Што да літоўскіх набегаў на славянскія землі, то калі яны і былі, все адно не маглі спыніць шырокую плынь крывіцкай і дрыгавіцкай каланізацыі ў балтска-літоўскія землі. Як паказваюць матэрыялы археалогіі, гідраніміі, тапанімікі, лінгвістыкі, балтскія плямёны – Латыгола, Лотва, Літва, Яцвягі і іншыя – засялялі амаль усю тэрыторыю Беларусі да прыходу сюды славян на мяжы 6-7 стагоддзяў нашай эры. Славянскае засяленне ішло з некалькіх бакоў. Калі дрыгавічы рухаліся з поўдня на поўнач ад Прыпяці да Двіны, то крывічы па Бухска-Нёманскім міжрэччы з захаду на ўсход і на паўночны ўсход. З захаду, як сведчыць летапіс, прыйшлі радзімічы. Трэба зазначыць, што апроч гэтых галоўных славянскіх насельнікаў Беларусі, тут аселі і часткі іншых плямёнаў, дарогі якіх ішлі праз Беларусь, северан, славенаў, дулебаў. Всё гэта спрыяла больш інтэнсіўнай славянскай каланізацыі
і асіміляцыі ранейшага насельніцтва. Працэс гэты, пачаўшыся, ужо не мог спыніцца і ішоў на працягу стагоддзяў. Хаця не выключана, што на пачатку, і гэта заканамерна, славянская каланізацыя сустракалася з варожасцю карэннага насельніцтва, аб чым могуць сведчыць разбураныя і пагарэлыя балцкія гарадзішчы. Аднак у далейшым сужыццё славян і балтаў працякала мірна, але славянская каланізацыя і асіміляцыя не ўсюды адбывалася раўнамерна. Як ужо гаварылася вышэй, асобныя астравы балцкага насельніцтва на тэрыторыі Беларусі заставаліся аж да канца 14 стагоддзя. Вось гэта акалічнасць і дала ў апошні час Ахманьскаму у яго працы аб літоўскай этнічнай мяжы на ўсходзе падставу прапанаваць новую канцэпцыю ўтварэння Вялікага княства літоўскага. Паводле яе цэнтральная Літва, усход сучаснай, абапіраючыся на гэтыя астравы балцкага насельніцтва, заваявала заходнерускія землі. Неабгрунтаванасць гэтага сцверджання відавочная. Па-першае, незразумела, чаму цэнтральная Літва не магла гэта зрабіць значна раней, калі славянскае насельніцтва было астраўным у моры Балцкага. Па-другое, адрэзаныя вялізнай адлегласцю і сотнямі гадоў адзін ад аднаго, наўрад ці захавалі гэтыя балцкія рэшткі пачуццё адзінства паміж сабой. Асабліва, калі ўлічыць, што ва ўсходняй, паўночнай і цэнтральнай частках Беларусі былі балцка-латышскія плямёны, да якіх балцка-літоўскія плямёны не мелі асаблівай сімпатыі. Па-трэцяе, незразумела, чаму гэтыя літоўскія плямёны, як лічыў Ахманьскі, стварылі славянскую дзяржаву, за 5 стагоддзяў існавання якой у афіцыйным жыцці не прагучала ніводнага літоўскага слова. І апошняе, можа самае галоўнае, крыніцы ні разу не пацвярджаюць факта якой-небудзь падтрымкі цэнтральнай Літвы з боку якіх-небудзь балцкіх астравоў, як і наогул якога-небудзь заваявання ёю беларускіх земляў. Найбольшым з балцкіх астравоў Беларусі, відаць, і была старажытная Літва. І хаця яна была акружана балотамі і пушчамі, аднак і яе не абмінула славянская каланізацыя. Яна тут пачалася пазней і працякала павольней. Калі гэты працэс пачаўся? Дакладна сказаць немагчыма. Можна выказаць толькі некаторыя меркаванні. Вядома, што паўднёвая частка летапіснай Літвы была заваявана Яраславам Мудрым у 1040-1044 годах, у выніку чаго і быў заснаваны Новагародак. І з гэтага часу, верагодней за ўсё, пачалася славянская каланізацыя левабярэжнай Літвы. Аднак у правабярэжнай, можна думаць, яна пачалася раней. Густынскі летапіс пад 1128 годам адзначыў, што кіеўскі князь Мсціслаў паслаў свае войскі ў Літву да Ізяслаўля. Такім чынам, гэты горад, які знаходзіцца ад Менска за 18 кіламетраў на паўночны захад, быў зафіксаваны летапісцам на літоўскай тэрыторыі. З летапісу таксама вядома, што Ізяслаўль, Заслаўе, узнік у канцы 10 стагоддзя, што пацверджана і археалогіяй. Значыць, да гэтага часу крывічы і дрыгавічы, каланізаваўшы іншыя балцкія плямёны, назвы якіх засталіся невядомымі, падышлі да чарговага балцкага племя Літвы, усходняя мяжа рассялення якога, як мы высветлілі, праходзіла на захад ад Менска. Відаць, Ізяслаўль і быў адным з першых цэнтраў крывіцка-дрыгавіцкай каланізацыі Літвы. Можна меркаваць, што з канца 10 стагоддзя пачынаецца сумеснае жыццё беларускіх плямёнаў з Літвой.
Крывічы былі самымі блізкімі суседзямі балтска-літоўскіх плямёнаў, з якімі больш за ўсё сустракаліся, што знайшло сваё адлюстраванне ў называнні латышамі ўсяго славянскага імем сваіх спрадвечных суседзяў крывічоў крэвамі. Крэвс. Крэвс – рускі. Крэвсэме – руская зямля. Всё гэта сведчыць пра шматвяковыя сувязі балтаў і крывічоў. Першапачатковы старажытна-рускі летапіс называе Літву ў ліку народаў, якія давалі даніну Русі. І, як паказана Алексеевым, даніна Літвы ішла полацкаму княству, з'яўляючыся адной з асноў яго эканамічнай магутнасці. Але гэта адносіцца толькі да правабярэжнай Літвы, бо левабярэжная была пад уладай Кіева. Літва паступова стала адной з крыніц ваеннай магутнасці полацкіх князёў. Гісторык Беляеў лічыў, што Всяславу Брачыслававічу удалося ў 1071 годзе вярнуць сабе полацкі пасад з дапамогай Літвы. Але асабліва цесныя сувязі з ёй трымала Менскае княства, якое было ў непасрэдным суседстве з ёй. Глеб Менскі ў 1104 годзе адбіў кааліцыю паўднёва-рускіх князёў, таму што выкарыстаў, відаць, Літву. Саюз з ёй і быў асновай шырокіх палітычных планаў Глеба. Можна з упэўненасцю сказаць, што прынамсі з пачатку 12 стагоддзя летапісная Літва з'яўлялася пастаянным ваенным саюзнікам полацкіх князёў. Вось чаму пасля пераможнага паходу кіеўскіх князёў на Полаччыну ў 1128 годзе і высылкі яе князёў у Візантыю ў 1129 годзе адбыліся іх паходы на Літву 1130-1132. Агустынскі летапіс паход кіеўскіх князёў у 1128 годзе называе паходам на Літву да Ізяслаўля і тым самым разрывае дужкі гэтай Літвы. Магчыма, што і паходы 1130 і 1132 гадоў, якія ў рускіх летапісах паказваюцца як паходы на Літву, таксама былі паходамі на Ізяслаўль, які ў той час заняў месца Менска, далучанага часова да кіеўскіх уладанняў. Ізяслаўль, відаць, і абараняла войска, набранае з Літвы, якая і жыла вакол гэтага горада. Іпатіўскі летапіс, гаворачы пра падзеі 50-60-х гадоў 12 стагоддзя, паказвае, адкуль менскія князі чэрпалі дадатковыя сілы для барацьбы з полацкімі князямі. Адзін з самых непакорных, Валадар Глебавіч, у 1159 годзе, адмовіўшыся мірыцца з полацкім князем Рагвалодам, ходяше по Літвою в лесах, это значыць, збіраў там сілы для барацьбы са сваім праціўнікам. А ў 1162 годзе з Літвою нанёс цяжкае паражэнне палачанам. Але калі да 70-х гадоў 12 стагоддзя Літва выкарыстоўваецца галоўным чынам менскімі князямі ў барацьбе з Полацкам, дык пачынаючы з 80-х гадоў яна служыць інтарэсам усёй полацкай зямлі. Характэрна, што ў 1180 годзе прывялі Літву пад Друцк не суседнія з ёю менскі і ізяслаўскі князі, а палачане. Гэта і сведчыць пра ўмацаванне сувязі з Літвой усёй полацкай зямлі, а не асобных яе ўдзелаў, як гэта было раней. Новгарад добра бачыў, што вайсковая сіла Полацка знаходзіцца ў Літве, і таму імкнуўся пасварыць іх паміж сабою. Спроба была зроблена яшчэ ў 1191 годзе.
Тады наўгародцы вырашылі навязаць палачанам паход на Літву. Праўда, Пашута зазначыў, быццам гэта палачане хацелі ў асобе наўгародцаў знайсці сабе саюзнікаў супраць Літвы і нават эстаў. Памылковасць гэтага меркавання відавочная. Палачанам ніколі не было патрэбы ваяваць з Літвой, і тым больш з эстамі, якія былі суседзямі наўгародцаў, а не палачан. Апошнія разумелі, што ісці на Літву ўсё адно, што секчы сук, на якім сядзіш. І таму не толькі адмовіліся ад паходу на яе, але ў 1198 годзе, як паведамляе наўгародскі першы летапіс, прыйшлі з ёю ваяваць вялікія лукі. В сувязі са славянскай каланізацыяй балцка-літоўскіх земляў стаіць пытанне з'яўлення агульных полацка-літоўскіх князёў. Непасрэднае суседства, працяглае гістарычнае сумеснае жыццё беларускіх і балцка-літоўскіх плямёнаў не маглі не прывесці да сваяцкіх адносін паміж полацкімі князямі і літоўскімі кунігасамі. Беляеў на падставе летапіснага паведамлення, якое сведчыла быццам пры нараджэнні славутага полацкага князя Всеслава Чарадзея прысутнічалі валхвы, рабіў вывад, што маці гэтага князя была літвінкай, і сам Усяслаў быў напаўлітвінам. Аднак справа не толькі ў сваяцкіх адносінах. Полацкія князі, якія ў адрозненне ад князёў і іншых старажытна-рускіх земляў маглі княжыць толькі ў полацкай зямлі, страціўшы з той ці іншай прычыны свой пасад, уцякалі у балцка-літоўскія землі. Вядома, што ў 1129 годзе не ўсе полацкія князі былі ўзяты ў палон і адпраўлены ў Візантыю. Некаторыя з іх пазбеглі гэтага і, можна думаць, знайшлі сабе прыстанішча ў Літве. Відаць, адным з іх быў Васілька Святаславіч, які ў 1132 годзе, пасля выгнання з Полацка кіеўскага стаўленіка Святаполка, адразу стаў тут князем. За такі кароткі час ён, вядома, не мог прыехаць з Візантыі. Полацка-літоўскім князем быў і Гердзень, сын полацкага князя Давіда Расціслававіча, чаго не адмаўляе сучасная навука. Такім чынам, перш чым стаць літоўскім князем у Полацку, каля 1265 года, Гердзень быў полацкім князем нальшчанаў. Беларускія гісторыкі 19 стагоддзя Бескарніловіч і Кіркор даводзілі, што Гердзень быў бацькам вялікіх князёў Віценя і Гедзіміна. Паходжаннем апошніх звязана пытанне ўтварэння віленскага ўдзела полацкага княства, што адбылося, відаць, на пачатку 12 стагоддзя. Васкрасенскі летапіс паведамляе, што пасля 1129 года вільняне взяша из Царяграда князя Полоцкого Ростислава Рогволодовича детей, Давила князя, да брата его Мавколда князя. Давил, магчыма, Давид, і быў першым віленскім князем. Ад яго ў далейшым, як сведчыць гэты летапіс, паходзяць Гердзень, Ердзень, Віцень і Гедзімін. Гэта тым болей верагодна, што, як гаварылася вышэй, крывічы ішлі з захаду па Нёмане, і Вільня магла быць адным з першых буйных крывіцкіх паселішчаў на новым месцы. Нездарма ж нямецкі храніст Дусбург у пачатку 14 стагоддзя упамінаў Крывіцію, якая, на думку Шафарыка, знаходзілася на поўнач ад Новагародка, дзе ў значнай колькасці маюцца тапонімы накшталт Крэва і Крывічы. Не выключана, што гэтыя крывічы былі язычнікамі. Сапраўды, у жыцці трох вялікіх мучанікаў гаворыцца пра трох знатных літвінаў, якія ў першай палове 14 стагоддзя паплаціліся жыццём за прыняцце праваслаўя.
але прозвішчы іх Круглец, Кумец і Няжыла чыста славянскія. Мы лічым, што зусім неправамерна ставіць васкрасенскі летапіс у адзін шэраг з гісторыка-публіцыстычнымі творамі 16 стагоддзя, у якіх тэндэнцыйна скажалася гісторыя Вялікага княства Літоўскага. Вядома, як і кожная крыніца, запіс аб першых віленскіх князях патрабуе крытычнага падыходу, аднак, на нашу думку, у ім шмат праўдзівага. Пашута лічыў вартым увагі сведчанне гэтага летапісу пра сына Гердзеня цвярскога біскупа Андрэя і тым самым прызнаў праўдзівасць яго. Навошта ж тады адмаўляць іншыя звесткі гэтага летапісу, якія не супярэчаць даным сучаснай гістарычнай навукі? Хіба ж не мог узнікнуць віленскі ўдзел полацкага княства, і хіба не маглі вільняне ўзяць сабе полацкіх князёў, калі вядома, што Вільня заснавана крывічамі, існавала доўгі час як Крывы горад ці Крывічград, прынамсі ўжо ў 11 стагоддзі. Магчыма, была адной са сталіц крывічоў. Чаму не маглі паходзіць вялікія літоўскія князі Віцень і Гедзімін ад віленскіх князёў? Чамусьці не звяртаецца ўвагі на тое, што браты Гедзіміна насілі славянскія імёны Віцень і Воін. Таксама няма падстаў лічыць імя Гедзіміна літоўскім. Свой час Юргевіч назваў кур'ёзам паходжанне імёнаў літоўскіх князёў Ягайлы, Кейстута, Гедзіміна, Свідрыгайлы, Скіргайлы, Войшалка, Вітаўта і іншых шукаць у літоўскай мове. Ён шляхам філалагічнага аналізу паказаў славянскае паходжанне імёнаў літоўскіх князёў. Нельга, як гэта назіраецца ў працах некаторых даследчыкаў, паказваць як першасныя імёны Міндаўгас, Войшвілкас, Гедзімінас і іншыя. У крыніцах існуе шмат формаў імёнаў літоўскіх князёў за выключэннем гэтакіх. Яны з'явіліся ў працах гісторыкаў толькі ў 20 стагоддзі. Полацкія князі, апынуўшыся на балтска-літоўскіх землях у паганскім асяроддзі, з палітычных меркаванняў прыкідваліся язычнікамі, пра што ў свой час слушна заўважыў Кіркор. Сувязі з гэтым заслугоўвае ўвагі тое, што ў пераліку балтска-літоўскіх князёў у дагаворы 1219 года самы першы і самы старэйшы з іх носіць славянскае імя Жывінбут. Гэтак жа самыя літоўскія князі Міндоўг, Войшалк, Даўмонт, Таўцівіл і іншыя, апынуўшыся на княскіх пасадах у суседніх славян, прымалі праваслаўе. Відаць, ні полацкія, ні літоўскія князі не вызначаліся рэлігійным фанатызмам і таму па некалькі разоў мянялі сваю веру дзеля палітычных інтарэсаў. Міндоўг, Таўцівіл. Тое, што Воін стаў полацкім князем, таксама сведчыць пра ягоную прыналежнасць да роду полацкіх князёў. Полацкае веча не прымала князёў чужых дынастый. А гэта, в сваю чаргу, з'яўляецца пацвярджэннем таго, што яго браты Віцень і Гедзімін таксама паходзяць з роду полацкіх князёў. Такім чынам, можна з вялікай доляй упэўненасці сказаць, што з канца 13 стагоддзя у вялікім княстве літоўскім запанавала полацкая княская дынастыя. Гаворачы пра ўзаемаадносіны хрысціянства і язычніцтва, трэба ўлічваць яшчэ адну акалічнасць. Пашырэнне хрысціянства на беларускіх землях было далёка нямірным працэсам. Яно суправаджалася ўзмацненнем феадальнай эксплуатацыі, а гэта не магло не выклікаць супраціўлення шырокіх мас сялянства, што часам набывала форму барацьбы з хрысціянствам. Трэба думаць, што немала было сялян, якія, ратуючыся ад феадальнага прыгнёту і звязанага з ім хрысціянства,
уцякалі ў балцка-літоўскія землі і там доўгі час заставаліся язычнікамі. Таму пашырэнне хрысціянства на беларускіх землях некаторым чынам спрыяла славянскай каланізацыі ў балцка-літоўскіх землях. Доўгі час заставаліся язычнікамі і асіміляваныя балты. Всё гэта дае падставу меркаваць, што прыналежнасць да язычніцтва не была выключнай адзнакай балтаў не толькі ў 11-12, але і ў 13-14 стагоддзям і нават на пачатку 15 стагоддзя. Гэтым, відаць, і тлумачыцца тое, што ў асяроддзі беларусаў аж да 20 стагоддзя у значна большай ступені, чым у іншых славянскіх народаў, захаваліся перажыткі паганства. Полацкая каланізацыя, якая ішла галоўным чынам па рацэ Віліі ўглыб балцка-літоўскіх земляў, садзейнічала далейшаму росту крывога горада Вільні, што ўзвышала значэнне віленскіх князёў. Новагародак мог быць цэнтрам ВКЛ да таго часу, пакуль яно не выходзіла за межы Нёманскага басейна. Па меры пашырэння дзяржавы ўсё больш акрэслівалася яго невыгаднае становішча, ізаляванасць ад іншых земляў, асабліва тых, што ляжалі ў Дзвінскім басейне. У гэтых адносінах Вільня была ў лепшым становішчы. Размешчаная на скрыжаванні важных гандлёвых шляхоў, у тым ліку і на Віліі, якая злучала яе з полацкай зямлёй, яна ўсё больш набывала цэнтральнае значэнне ў дзяржаве. Яшчэ да часу княжання Гедзіміна крывы горад развіўся ў такое значнае паселішча, што Гедзімін палічыў патрэбным перанесці ў яго сталіцу Вялікага княства Літоўскага. Няма падставы сцвярджаць, што адной з прычын перанесення сталіцы ў Вільню з'яўлялася тое, што яна была размешчана ў цэнтры карэннай літоўскай зямлі, цэнтры народнасці. Па-першае, што разумець пад карэннай літоўскай зямлёй? Ёю была найперш зямля летапіснай Літвы, якая, як мы бачылі, знаходзілася ў верхнім Панямонні ў акружэнні славянскіх земляў. Па-другое, Аўкштайце і Нальшчаны ўжо даўно былі аб'ектам крывіцкай каланізацыі, вынікам чаго і было ўзнікненне крывога горада Вільні, які, паводле даных археалогіі, быў заснаваны крывічамі ў час пашырэння тэрыторыі полацкага княства ў раннюю феадальную эпоху на захад. Таму становішча Вільні вызначалася не тым, што яна была цэнтрам карэннай літоўскай зямлі, а тым, што гэта быў адзін з даўніх і буйнейшых цэнтраў крывіцкай каланізацыі балцка-літоўскіх земляў. Праўда, там жыло разам з крывіцкімі карэннае насельніцтва. Стаяла свяцілішча паганскага бога Перкунаса, аднак всё гэта ўжо не было вырашальным фактарам. Тут, як і паўсюдна на балцка-літоўскай тэрыторыі, куды пранікла крывіцка-дрыгавіцкая каланізацыя, працягваўся інтэнсіўны працэс асіміляцыі. Наколькі ён быў моцным, сведчыць тое, што ў летапісе, дзе апавядаецца аб заснаванні Гедзімінам Вільні, як мог літовец даць ёй славянскую назву. Вілія ўжо не называецца па-літоўску Нярысам. Качубінскі памыляўся, калі лічыў, што беларуская мова пашыралася на захад ад Вільні толькі ў апошняе дзесяцігоддзе 19 стагоддзя, бо ўжо ў кнізе, выдадзенай у 1861 годзе, гаворыцца, што ў прасторы паміж Вільняй і Трокамі просты народ, гэта значыць карэннае насельніцтва, гаворыць па-беларуску. Але Качубінскі зусім слушна адзначаў, што Віленская губерня ўваходзіць у тэрыторыю беларускага племя, і сама Вільня ўжо за рубяжом літоўскім. В свой час Ленін адзначаў, што ў Віленскай губерні літоўскім з'яўляецца толькі Троцкі павет.
Такі вынік быў прадвызначаны яшчэ в 11-13 стагоддзі з заснаваннем тут Вільні і іншых крывіцкіх калоній у Нальшчанах і Аўгштайці. Такім чынам, перанясенне сталіцы ВКЛ з Навагародка ў крывы горад, Вільню, было вынікам далейшай крывіцка-дрыгавіцкай каланізацыі ў глыб балтска-літоўскіх земляў. Яно сведчыла таксама, што на першае месца ў гэтай дзяржаве выходзіла Полацчына, а гэта выклікала змену Навагародскай дынастыі на Полацкую. У святле прыведзеных фактаў нельга пагадзіцца са сцверджаннем пра паступовае пранікненне і наступленне Літвы на Русь. Фактычна было паступовае адступленне Літвы пад націскам славянскай каланізацыі. Прычым утварэнне Вялікага княства Літоўска не толькі не спыніла, а наадварот яшчэ больш паскорыла асіміляцыю балтска-літоўскага насельніцтва. Гурэвіч лічыць, што прасоўванне межаў беларускай мовы ў зону пашырэння літоўскіх археалагічных помнікаў, відаць, адносіцца да 14 стагоддзя. Гэта значыць да таго часу, калі ўжо ўтварылася Вялікае княства Літоўскае. Не ў гэтым нічога дзіўнага няма, бо ў новаўтворанай дзяржаве беларуская культура была пануючай, а беларуская мова дзяржаўнай. На падставе гэтага нельга пагадзіцца з думкай, што Беларусь у Вялікім княстве Літоўскім была падначаленай і займала ў ім нераўнапраўнае становішча. У такім выпадку становіцца незразумелым, чаму падначаленая, эксплуатуемая і нераўнапраўная краіна увесь час пашырала сваю тэрыторыю, а пануючая, якой лічыцца Літва, траціла сваю тэрыторыю і насельніцтва. Усё гэта гаворыць за тое, што беларускі народ у складзе Вялікага княства Літоўскага прадаўжаў тварыць сваю гісторыю, развіваў культуру, а не рабіў толькі ўклад у чужую гісторыю. Тое, што ўтварэнне Вялікага княства Літоўскага паспрыяла славянскай каланізацыі балтска-літоўскіх земляў і асіміляцыі іх насельніцтва, і што пануючай культурай у ім стала беларуская культура і дзяржаўнай мовай беларуская, характарызуе гэту дзяржаву найперш як беларускую. Такім чынам, не так званыя літоўскія набегі на заходнерускія землі, а славянская каланізацыя балтска-літоўскіх земляў была значным фактарам ва ўтварэнні ВКЛ. Для каго была большая пагроза? Татара-мангольскае нашэсце і нямецкая агрэсія ў навуковых даследаваннях паказваюць як фактары, што нібыта паспрыялі захопу беларускіх земляў Літвой. Барацьба Русі з татара-мангольскімі заваёўнікамі значна аблегчыла літоўскім князям ажыццяўленне іх захопніцкай палітыкі ў адносінах да рускіх земляў. Ва ўмовах татара-мангольскай няволі некаторыя феадалы Русі ў асобе літоўскай дзяржавы бачылі сілу, якая не толькі можа даць адпор татарскім і нямецкім захопнікам, але і разам з тым будзе садзейнічаць далейшаму умацаванню іх панавання над сялянскімі масамі. Прыблізна тое ж самае сказанае ў другім даследаванні. Феадалы, якія прыйшлі да ўлады ў Аўгштайці, пайшлі на змову з феадаламі значна больш развітой Беларусі, напалоханымі Ардой і ордэнам. Падзяліўшыся рэнтай з літоўскімі пануючымі класамі, беларускія феадалы ўвайшлі ў яго склад. Але ж гэта не што іншае, як перапеў казак 16 стагоддзя. Аўтарам такіх сцверджанняў добра вядома, што Беларусь, за выключэннем яе крайніх паўднёвых мясцін, не ведала татара-мангольскага нашэсця. Значыць, феадалам Беларусі
не было ніякай патрэбы шукаць абароны ў літоўскай дзяржавы ад татараў. Больш таго, паводле сведчання летапісаў, літоўскія князі ніколі не атрымлівалі ніякіх перамог над татара-манголамі. Праўда, у вядомай хроніцы быхаўца апавядаецца пра дзве бітвы, у якіх нібыта былі разгромлены літоўскімі войскамі татары пад Магільнам і пад Койданавам. Аднак шэраг акалічнасцей прымушае сумнявацца ў тым, што яны ў сапраўднасці былі. Вось што гаворыцца пра Магільнянскую бітву. Пасля таго, як літоўскі князь Рынгальд немалы час пракняжыў у Новагародку, рускія князі Святаслаў Кіеўскі, Леў Владзімірскі і Дмітрый Друцкі рашылі выгнаць яго з Новагародка. Узяўшы сабе на дапамогу ад цара Заволжскага некалькі тысяч татараў, яны рушылі на Новагародак. І вось Рынгальд сустрэў іх на Нёмане ля Магільна, цяпер на тэрыторыі Уздзенскага раёна Менскай вобласці, перайменавана ў Нёман. І ў лютым баі, які працягваўся цэлы дзень, разбіў сваіх праціўнікаў, атрымаў вялікую перамогу і з багатай здабычай вярнуўся ў Новагародак. У хроніцы быхаўца не ўказана, калі адбылася гэта падзея. У ранейшай гістарычнай літаратуры яна адносілася да 1235 года. Але прыняць гэтую дату нельга, бо тут упамінаюцца татары, якія з'явіліся на Русі толькі ў канцы 30-х гадоў 13 стагоддзя. Апроч таго, Рынгальд не мог княжыць у 1235 годзе ў Новагародку, бо ў гэты час тут княжыў Ізяслаў, як сведчыць іпаціўскі летапіс. Сярод князёў, што ішлі на Рынгальда, упамінаецца Леў Владзімірскі. Это магло б дапамагчы ўстанавіць найбольш верагодную дату падзеі, калі б яна сапраўды была. У іпаціўскім летапісе пад 1274 годам сказана, што шэраг рускіх князёў, сярод якіх быў і галіцкі, а не владзімірскі князь Леў, разам з татарамі ішлі на Новагародак, які ў той час быў сталіцай Вялікага княства Літоўскага. Паколькі рускія князі і татары рухаліся на Новагародак ад Слуцка, то іх шлях мог праходзіць і праз Магільна. Аднак летапіс, які падрабязна асвятляе гэты паход рускіх князёў і татараў, нічога не гаворыць пра бітву пад Магільнам. Як мы ведаем, у хроніцы быхаўца сказана, што гэта бітва была вялікай і што рускія і татары пацярпелі страшэннае паражэнне, і яны, вядома, пасля такой няўдачы не маглі пайсці далей да Новагародка. А між тым летапіс гаворыць, што яны, перайшоўшы раку Сэрвіч, падышлі да Новагародка і ўзялі яго вакольны горад. Выдуманым з'яўляецца і сам князь Рынгальд, бо нідзе ў іншых крыніцах ён не ўпамінаецца. Апроч таго, хроніка быхаўца называе яго вялікім князем, але ў 1274 годзе ён не мог быць такім, бо ў гэты час у Новагародку княжыў Трайдзень. Не мог быць ён і бацькам Міндоўга, бо апошні загінуў у 1263 годзе, а ў хроніцы быхаўца сказана, што Міндоўг стаў княжыць пасля смерці Рынгальда. Всё сказанае не пацвярджае таго, што была бітва пад Магільнам, у прыватнасці ў 1274 годзе, найбольш верагодным для яе, асабліва калі ўлічыць, што ў хроніцы літоўскай і жмойцкай яна значыцца пад 1284 годам. У гэтай крыніцы многія падзеі зрушаны на 10-15 гадоў наперад. Тым не менш, всё гэта не выключае таго, што гэтая бітва была. Магчыма, яна была калі-небудзь,
Але і апісанне ў хроніцы быхаўца з'яўляецца скажоным да непазнавальнасці, як гэта адбылося і з бітвай пад гарадцом у 1161 годзе, аб чым мы гаварылі раней. Не выключана, што і бітва пад Магільным адбылася таксама ў полацкія часы, а пасля была прыпісана літоўскім князям. Малаверагодная бітва пад Койданавам, бо звесткі пра яе яшчэ больш супярэчлівыя. У хроніцы быхаўца сказана, што заволскі татарскі цар Балаклай сабраў вялікую раць і пайшоў на Русь. А вялікі князь Кірмант, сабраўшы сваё войска ў Койданаве, перамог усю раць татарскую і самога цара забіў. У літаратуры гэта падзея адносілася да 1241 года. Апроч таго, указваецца яшчэ адна бітва пад Койданавым, у якой нібыта Міндоўг у 1240 годзе разбіў татараў, якіх узначайваў Кайдан і яго саюзнікаў галіцка-валынскіх князёў Данілу і Васілька. Прычым сцвярджаецца, што Кайдан загінуў тут, і таму пайшла назва Койданаў, які да гэтага называўся Крутагор'ем. Это найбольш пашыраная версія, яна нават увайшла ў сучасныя падручнікі па гісторыі Беларусі. У запісках Кацярыны II прыведзены звесткі аб бітве пад Койданавам у 1276 годзе, якія нагадваюць падзеі бойкі 1241 года. Паколькі ўсе гэтыя бітвы звязаны з татарамі, то яны не маглі адбыцца ні ў 1241, ні ў 1249 годах, бо, як паказваюць даследаванні, першае ўварванне татараў на тэрыторыі Беларусі адбылося ў 1258 годзе. Бітву 1241 года мы наогул павінны адкінуць як выдуманую, бо ніколі не было ні вялікага літоўскага князя Скірманта, ні татарскага хана Балаклая. Нешта ёсць падобнае ў падзеях 1249 і 1258 гадоў. Сапраўды, князем літоўскім тады быў Міндоўг, разам з татарамі ішоў валынскі князь Васілька, але татараў узначальваў не Кайдан, а Бурундай. І што самае важна, ніякай перамогі Міндоўг не атрымліваў. Татары на чале з Бурундаем без супраціўлення занялі землі літоўскую і нальшчанскую. Гэта пацвярджае і наўгародскі першы летапіс, у якім сказана, што татары ўзялі ўсю зямлю літоўскую, а саміх пабілі. Трэба зазначыць, што ёсць яшчэ сумненні ў праўдзівасці існавання Кайдана. Сярод татарскіх ханаў, военачальнікаў і ваеводаў ён не значыцца. Праўда, у татарскага хана Менгу Цімура, які цараваў Залатой Арде з 1266 па 1280 год, быў сын Кадан. Менавіта ў Менгу Цімура галіцкі князь Леў Данілавіч прасіў дапамогі ў паходзе на Новагародак. У 1274 годзе Менгу Цімур даў татарскае войска, але яго ўзначаліў не Кадан, а ваявода Ягурчын. Паводле галіцка-валынскага летапісу татары схадзілі на Новагародак і ў 1277 годзе. Таму можна меркаваць, што яны ішлі праз Койданаў. Але, па-першае, пацярпеўшы там паражэнне, яны б не пайшлі далей. Па-другое, узначальваў гэта войска татараў не Кайдан, а ваявода Мамшэй. Все адзначанае сведчыць, што койданаўскай бітвы не магло быць ні ў 1274, ні ў 1276, ні ў 1277 годах. Апроч таго, тапонім Койданаў на Беларусі не адзін. Населены пункт з такой назвай быў таксама недалёка ад горада Паставы, што таксама ставіць пад сумненне паходжанне гэтай назвы
ад татарскага хана. З вышэй сказанага вынікае, што магільнянская і койданаўская бітвы гэта, хутчэй за ўсё, міфы, створаныя ў 16 стагоддзі для ўзвелічэння літоўскіх князёў, якія быццам толькі адны маглі супрацьстаяць татара-мангольскім заваёўнікам, чаго ў сапраўднасці не было. Вядома, нельга адмаўляць пагрозы татарскага нашэсця, якая вісела над беларускімі землямі, бо ўварванні татараў, як мы ўжо бачылі, сапраўды былі. Аднак і нельга справу паказваць так, нібы толькі Літва магла абараніць Беларусь ад татарскай заваёвы. Яна не магла абараніць і сваёй зямлі ад татараў, як гэта было ў 1258 годзе. Вось чаму беларускія феадалы не маглі бачыць у асобе літоўскіх князёў сілу, здольную абараніць іх ад татараў. Вось чаму беларускім феадалам не было патрэбы дзяліцца з літоўскімі феадаламі сваёй рэнтай. Тое, што Беларусь не ведала татара-мангольскага пагрому і панавання, мела для яе важнае значэнне, якое пакуль што яшчэ не ацэнена у гістарычнай навуцы. Як вядома, мангола-татарскае панаванне перапыніла і замарудзіла працэс палітычнага аб'яднання рускіх і украінскіх земляў, падарвала іх прадукцыйныя сілы. Усяго гэтага пазбегла Беларусь. Яе аб'яднанне не было спынена, а яе прадукцыйныя сілы ў выніку прытоку новага насельніцтва яшчэ больш узраслі. Всё гэта і было прычынай таго, што фарміраванне тэрыторыі Беларусі і ўтварэнне беларускай народнасці пайшлі хутчэй, чым аналагічныя працэсы ў іншых усходнеславянскіх землях. Так, калі ў першай палове 14 стагоддзя пры Іване Каліце пачало толькі ўзвышацца маскоўскае княства, ядро будучай Велікаросіі, то беларускія землі к гэтаму часу амаль усе былі сабраны і аб'яднаны у вялікім княстве літоўскім. Беларускія феадалы выкарысталі ў сваіх інтарэсах выгадную для іх кан'юнктуру, у прыватнасці аслабленне рускіх і украінскіх земляў у барацьбе з татарамі і заваявалі значныя часткі іх тэрыторыі. Паколькі культурныя цэнтры Беларусі не былі разбураны, беларуская культура развівалася без перашкод, што было прычынай яе высокага ўзроўню. Таму яна і заняла пануючае месца ў вялікім княстве літоўскім, а беларуская мова стала ў ім дзяржаўнай. Што да нямецкай агрэсіі, то яна сапраўды з'явілася цяжкім ударам для Полацка. У выніку яе полацкае княства было адсечана ад Балтыйскага мора, што істотна паўплывала на далейшую гісторыю Беларусі. Аднак, гаворачы пра гэта, нельга справу паказваць так, нібы беларускія землі знаходзіліся ў безвыхадным становішчы, і іх магла выратаваць толькі Літва. Не меншую пагрозу нямецкая агрэсія несла і народам Прыбалтыкі, якія разам з Полаччынай сталі аб'ектам нападу псоў-рыцараў. Апошнім удалося, пакарыўшы балцкія плямёны прусаў, куршаў і земгалаў, з трох бакоў акружыць Жамойцію. Над ёй, як і над іншымі балцкімі землямі, навісла смяротная пагроза. Са сказанага відаць, што нямецкай агрэсіяй былі запалоханы не толькі беларускія, але яшчэ ў большай ступені феадалы балцкіх земляў. Калі Полаччына страціла набытыя ёй у ніжнім падзвінні землі, то балты трацілі свае карэнныя землі. Дык хіба маглі феадалы Літвы ў гэты час адважыцца на заваёву беларускіх земляў? Хіба маглі беларускія феадалы у іх асобе бачыць абаронцаў ад нямецкай агрэсіі? В даследаваннях па гісторыі адзначаецца, што нямецкая агрэсія прымусіла балцка-літоўскія землі аб'яднацца і гэтым самым паскорыла працэс утварэння літоўскай дзяржавы.
Это, маўляў, і дало магчымасць літоўскім феадалам заваяваць беларускія землі, якія нібыта былі раз'яднаныя. Аднабаковасць гэтай схемы відавочная, бо застаецца незразумелым, чаму ж тая ж самая нямецкая агрэсія не прымусіла аб'яднацца беларускія землі. Мы ўжо гаварылі, што раз'яднанасць беларускіх, у прыватнасці полацкіх земляў у 13 стагоддзі, надзвычай перабольшаная. На горкім вопыце, пазнаўшы смяротную пагрозу нямецкай агрэсіі, Полацчына шчыльней згуртавалася для адпору ворага. Трэба сказаць, што Полацк не адразу разгледзеў сапраўдную сутнасць нямецкіх рыцараў. Полацкі князь Уладзімір у 1186 годзе даў нямецкаму манаху Мейнарду, відаць, угледзеўшы ў яго дзейнасці толькі місіянерскі, а не захопніцкі характар, дазвол на права хрышчэння ліваў, якія залежалі ад Полацка. Яшчэ больш легкадумна паставіліся на пачатку да рыцараў у іншых краінах усходняй Еўропы. Літоўцы, летоны, у 1202 годзе заключылі дагавор з біскупам Альбертам супраць земгалаў. Мазавецкі князь Конрад у 1225 годзе запрасіў тэўтонаў для барацьбы з прусамі. Не раз сумесна з рыцарамі дзейнічалі пскоўскія і наўгародскія атрады. Гэтая бесклапотнасць і была адной з прычын першых поспехаў немцаў ва ўсходняй Еўропе. Для Полацка яна абярнулася стратай ніжняга падвіння. Згуртаванасць полацчыны ў барацьбе з крыжакамі вельмі добра выяўлена ў хроніцы Лівоніі. Паводле яе, для паходу на тэўтонаў полацкі кароль Вальдэмар Уладзімір сабраў войска з усяго свайго каралеўства, а таксама ад суседніх каралёў, удзельных князёў полацчыны, сваіх сяброў і з вялікай храбрасцю спусціўся ўніз падвіння. Хіба ж магло быць такое пры міжусобнай барацьбе? Смяротная пагроза нямецкай агрэсіі, якая навісла як над Полацкам, так і над балтска-літоўскімі землямі, патрабавала з'яднання іх сіл. Яскравым сведчаннем гэтаму можа быць тое, што войска Уладзіміра Полацкага, з якім ён у 1216 годзе сабраўся ісці на Рыгу, напалову складалася з літоўцаў. Важным фактарам у арганізацыі адпору рыцарам было ўмацаванне сувязяў полацкай зямлі з суседнімі рускімі землямі, у першую чаргу з наўгародскай і пскоўскай. Пацвярджэннем гэтага з'яўляецца жаніцьба наўгародскага князя Александра Неўскага з дачкой полацкага князя Брачыслава у 1239 годзе. Саюз полацкай і наўгародскай земляў быў важнай умовай перамогі над нямецкімі агрэсарамі на Чудскім возеры ў 1242 годзе, што ў далейшым палегчыла і абарону беларускіх земляў ад крыжакоў. Адзінства полацкай, наўгародскай і пскоўскай земляў прывяло да перамогі над немцамі і ў 1262 годзе пад Юр'евам. Што ж заваяваў Міндоўг? Раздробленасць беларускіх земляў, літоўскія набегі на іх, татара-мангольскае нашэсце і нямецкая агрэсія — все тое, што ў гістарычнай навуцы прымаецца за фактары, якія нібыта абумовілі так званае літоўскае панаванне над Беларусю, трымаецца па сутнасці на традыцыі, якая ідзе ад гісторыка-публіцыстычных твораў 16 стагоддзя. Аднак іх легендарнасць, як было паказана вышэй, не выклікае сумнення. Немалаважную ролю ў жывучасці міфа аб літоўскай заваёве мела тое, што дзяржава называлася літоўскай. Але мы ўжо паказалі, што ў час утварэння яе назва Літва адносілася не да сучаснай Літвы.
Акрамя таго, не варта на ўсе выпадкі гісторыі пашыраць звыклае ўяўленне, што дзяржава атрымлівае назву ад той сваёй часткі, якая дамінавала падчас яе ўтварэння. Заходняя балцкая зямля Прусія была ў канцы 12 стагоддзя канчаткова заваявана немцамі і пасля анямечана. Аднак назвы сваёй яна не толькі не страціла, але і пашырыла яе на захад. У 1618 годзе Прусія была далучана да Бранденбурга, аднак і пасля гэтага захавала сваю назву, якая перайшла на Бранденбург. Дык хіба на падставе яе назвы трэба лічыць Прусію дзяржавай не немцаў, а прусаў? Нешта падобнае адбылося і з Літвой. Заваяваная новагародкам, яна таксама не страціла сваёй назвы і стала пашыраць яе на захад, у тым ліку і на сучасную Літву. І таму, як нельга лічыць, што назва Прусія пашыралася з Берліна, так і нельга лічыць, што назва Літва пашыралася з Вільні. Цікава адзначыць яшчэ адну паралель. Як назва прусаў перайшла на ўсходніх немцаў, яны сталі называцца прусакамі, так і назва Літва перайшла на панямонскіх беларусаў, якія доўгі час называліся літвінамі. Прынята лічыць, што ў поўнай назве дзяржавы Вялікае княства літоўскае, рускае і жамойцкае другая ўключае ў сябе беларускія і ўкраінскія землі. Аднак ёсць падставы, на жаль, на іх не звяртаецца ўвага, якія могуць гаварыць пра тое, што паняцце «руская» стасавалася толькі да ўкраінскіх земляў, а паняцце «літоўская» толькі да беларускіх земляў. Так, калі ў выніку Люблінскай уніі 1569 года украінскія землі перайшлі да кароны, это значыць да Польшчы, і такім чынам больш не належалі вялікаму княству, то летапісцы апошняга, створаныя ў гэты час Красінска, Рачынска, Румянцаўскі, Яўрэйнаўскі і іншыя, называюць сваю дзяржаву княствам літоўскім і жамойцкім. Таму можна зрабіць вывад, што пад літоўскім тут разумеюцца беларускія землі, а пад жамойцкім літоўскія ў сучасным разуменні. Паказальна і тое, што беларуская мова тады часамі выступала пад імем літоўскай. Так, Зізаній, тлумачачы значэнне загалоўка сваёй кнігі «Катэхізіс», гаворыць, што по-литовски это оглашение, русским же языком нарицается беседословие. Тут значэнне слова «літоўскі» тоеснае паняццю «беларускі», якое ў сваю чаргу адрозніваецца ад паняцця «рускі». Гэтак жа і Бярында ў сваім лексіконе беларускую мову таксама называе літоўскай. І ўжо ў 18 стагоддзі біскуп Садкоўскі пагражаў на слуцкім епархіяльным саборы мясцовым папам, якія ў сваёй практыцы ўжывалі беларускую мову. «Я вас карэню, знішчу, чтоб і языка не было вашаго праклятага літовскага». Гэтыя і іншыя падобныя факты паказваюць, што паняцці «Літва» і «літоўскі» у мінулым перш за ўсё адпавядалі сучасным паняццям «Беларусь» і «беларускі». Застаецца яшчэ адзін довад на карысць версіі літоўскай заваёвы Беларусі, а менавіта тое, што ў канцы 40-х гадоў 13 стагоддзя у новагародскай зямлі стаў княжыць выхадзец з Літвы Міндоўг. Але ці з'яўлялася гэта толькі вынікам заваявання новагародка Міндоўгам? Для высвятлення такога пытання трэба прыгадаць тое, што многія літоўскія князі і феадалы, пацярпеўшы паражэнне ў міжусобнай барацьбе, перабягалі ў суседнія краі, у Ордэн, Рыгу, рускія землі, дзе былі жаданымі людзьмі, там іх ахвотна прымалі, кампенсавалі страчаную маёмасць. Прыняўшы хрысціянства і атрымаўшы вайсковую сілу,
Яны нападалі на літоўска-балцкія землі, чынячы там пагром і разбурэнне. Нямала прыкладаў такіх перабежчыкаў ордэн прывёў сваёй кнізе Пашута. Цікавы лёс двух нальшчанскіх перабежчыкаў Суксе і Даўмонта, якія, ратуючыся ад трайдзення і войшалка, уцяклі з радзімы. Першы у Рыгу, другі у Пскоў. Яны сталі вернымі служкамі сваіх новых айчын і заклятымі ворагамі сваёй зямлі. Вось што гаворыць пра Суксе нямецкая хроніка. Суксе нарадзіўся ў Літве, прыняўшы хрысціянства. Ён жыў сярод ордэнскіх рыцараў, вызначаючыся храбрасцю і богабаяззю. Загінуў час паходу на Літву. Таксама вядзе сябе ў адносінах да Літвы і Даўмонт, абраны ў 1266 годзе пасля прыняцця ім хрысціянства пскоўскім князем. Вось некалькі вытрымак з наўгародскага першага летапісу. В лето 6774, 1266 год, «Вложи Бог в сердце Давмонту благодать свою, отомстите кровь крестьянскую и поиде с Польсковичи на поганую Литву, и повоеваша много, и пособи Бог князю Давмонту с Польсковичи, и множество много их Литвы побиша, а иные в реце истопиша. Того же лета на зиму ходиша паки Польсковичи на Литву с князем Давмонтом. В лето 6765-1267 год ходиша новгородцы с Ельферием, с Бысловичем и с Давмонтом с Польсковичи на Литву, и много их повоеваша. Прыклад Даўмонта паказвае, што з'яўленне ў той ці іншай рускай зямлі князя з Літвы не можа быць доказам заваявання яе Літвой, бо ён мог быць там не як заваёўнік, а як перабежчык ці наёмнік. Адсюль вынікае, што абранне ў сярэдзіне 13 стагоддзя ў некаторых рускіх землях князёў літоўскага паходжання было сведчаннем не ўзмацнення Літвы, а наадварот, яе распаду і аслаблення, бо яны былі там не яе стаўленікамі, а яе ворагамі. Такім перабежчыкам па ўсім відаць быў і Міндоўг, бо паводзіны яго цалкам нагадваюць паводзіны іншых літоўскіх перабежчыкаў. Важна зазначыць, што ўсе папярэднія звесткі пра Міндоўга характарызуюць яго выключна як наёмніка. Першы раз ён упамінаецца ў дагаворы 1219 года, дзе разам з іншымі балцка-літоўскімі князямі абавязаўся перад галіцка-валынскімі князямі ваяваць супраць палякаў. Гэтак жа сама і ў 1237 годзе ён, паводле жадання Данілы Галіцкага, ваяваў з Конрадам Мазавецкім. У 1245 годзе Міндоўг зноў на баку Данілы Галіцкага ў яго барацьбе з чарнігаўскім князем Расціславам. Дзесьці ў прамежку 1245-246 гады ён быў запрошаны куронамі на дапамогу ў змаганні з немцамі. Аднак пад крэпасцю Амботен ён пацярпеў страшэннае паражэнне і вымушаны быў адступаць. Крыжакі напалі на яго ўладанні, хаця не ўзялі ўмацавання, аднак нанеслі вялікія спусташэнні і разбурэнні яго зямлі. Гэта не магло не прывесці да аслаблення пазіцый Міндоўга ў Літве, што і выкарысталі яго праціўнікі. У міжусобнай барацьбе, якую яны развязалі супраць Міндоўга, ён пацярпеў паражэнне і быў вымушаны уцякаць у суседні Новагародак. Яўны намёк на ўсё гэта ёсць у іпаціўскім летапісе, дзе гаворыцца, што Міндоўг пазней выгнаў літоўскіх князёў за варажство з німі. Значыць, Міндоўг
помсціў за варожыя адносіны да яго. Для кожнага перабежчыка з Літвы было абавязковым прыняцце хрысціянства. У ордане заходняга каталіцкага абраду, у старажытна-рускіх землях, усходняга праваслаўнага. Тое ж самае зрабіў і Міндоўг. Густынскі летапіс пад 1246 годом поведомляе: «Миндовг принять веру христианскую от Востока со многими своими бояры. Не по мнозе же сын его войшел пострижася во иначество». На жаль, гэта летапіснае паведамленне застаецца па-за ўвагай даследчыкаў. І гэта не выпадкова, бо факт прыняцця Міндоўгам хрысціянства от Востока пацвярджае тое, што ён не заваяваў Новагародак, а быў абраны тут князем, як пазней Даўмонт у Пскове. Яму, як заваёўніку, не патрэбна было прымаць праваслаўе. Характэрна, што як Даўмонт уцёк у Пскоў з 300 Літвы, так і Міндоўг у Новагародку з'явіўся з многімі баярамі, якія таксама прынялі хрысціянства. Гэта дадатковае сведчанне, што Міндоўг быў адным з перабежчыкаў, якія ўцякалі з Літвы з усім сваім родам і акружэннем. Хаця густынскі летапіс і пазнейшая крыніца 17 стагоддзя, але адзначанае паведамленне бясспрэчна заслугоўвае поўнага даверу. Справа ў тым, што ўсе падзеі, пра якія гаворыцца тут, а менавіта гібель аўстрыйскага герцага Фрыдрыха, смерць князя Ярослава Всеваладавіча, бацькі Александра Неўскага, і прыбыццё пасольства ад папы рымскага да татараў сапраўды адбыліся ў 1246 годзе. Пры гэтым звяртае на сябе ўвагу строгае захоўванне летапісцам храналагічнай паслядоўнасці ў перадачы падзей. Першая з іх адбылася 15 чэрвеня, другая 30 верасня, трэцяя увосень. Паколькі паведамленне пра Міндоўга пастаўлена апошнім, то можна думаць, што яго хрышчэнне адбылося дзесьці позняй восенню ці ў пачатку зімы, это значыць у канцы года, тады сакавіцка на пачатку 1247 года. Менавіта ўказанне дакладнай даты з'яўлення Міндоўга ў Новагародку і складае важнейшую каштоўнасць гэтага паведамлення, якога няма ў іншых крыніцах. І таму в адных даследаваннях гаварылася, што Міндоўг з'явіўся ў 30-е гады, у другіх у 40-е, у трэціх у 30-40-е гады 13 стагоддзя. Вось чаму нельга ігнараваць гэту крыніцу, тым больш, што ўказаная ў ёй дата стасуецца з датамі далейшых падзей. Прыняцце Міндоўгам праваслаўя трэба лічыць пачаткам яго княжання ў Новагародку ў канцы 1246 года ці пачатку 1247. Мы не ведаем, хто быў князем у Новагародку непасрэдна перад Міндоўгам. Як ужо адзначалася, у летапісе пад 1237 годзе упамінаўся новагародскі князь Ізяслаўль, але нічога не вядома пра далейшы яго лёс, дакуль княжыў тут і чаму перастаў княжыць. Пазней, у 1256 годзе, упамінаўся нейкі князь Ізяслаў у Свіслачы. Магчыма, што гэта былы новагародскі князь. Новагародскія феадалы добра ведалі Міндоўга як князя суседняй Літвы. Галоўнай мэтай выбрання Міндоўга новагародскім князем была задума выкарыстаць яго для заваявання Літвы, што ўваходзіла ў планы багатых новагародскіх феадалаў як першае звяно пашырэння сваёй улады на іншыя суседнія землі і аб'яднання іх. У гэты час для Новагародка склаліся спрыяльныя ўмовы. Самая з іх важная тая, што новагародскай зямлі ўдалося выйсці з-пад залежнасці ад галіцка-валынскіх князёў, у першую чаргу таму, што іх зямля была аслаблена мангола-татарскім нашэсцем.
І гэта адбылося недзе на пачатку 40-х гадоў 13-го стагоддзя. Ва ўсякім выпадку усе далейшыя дзеянні Новагародка выяўляюць у ім самастойную сілу, што натуральна і выклікала супраць яго адпаведную рэакцыю галіцка-валынскіх князёў. У той жа час Літва, як наёмная сіла, значна аслабела. Як адзначалася, у летапісе пад 1237 годам гаварылася аб тым, што Даніла Галіцкі наведзе Літву Міндовга Ізяслава Новагародскага на Конрада Мазавецкага. І гэта паведамленне тлумачыцца так, што з Літвой Міндовга ішоў і Ізяслаў Новагародскі, дзеля чаго паміж гэтымі асобамі ўстаўляецца злучнік «і», хаця яго ў тэксце няма. І таму гэты тэкст трэба разумець як тое, што Літва Міндовга была ў залежнасці ад Новагародка, што, як мы ведаем, пацвярджаў і Страйкоўскі. Менавіта яна і выкарыстоўвалася Новагародкам для вайсковай дапамогі галіцкаму князю, гэтым самым зберагаючы свае сілы. Таму і страта Міндоўгам сваіх уладанняў азначала і для Новагародка страту Літвы Міндоўга. Такой сітуацыі Міндоўг для новагародцаў быў добрай знаходкай. Пакрыўджаны сваімі суайчыннікамі, ён лепш, чым хто-небудзь з большай зацікаўленасцю і рашучасцю мог заваяваць сваю былую радзіму. Гэты вопыт Новагародка быў эфектыўным, таму яго пазней паспяхова выкарысталі полацкія і пскоўскія феадалы. Яны таксама далі прытулак выгнанцам з Літвы і выбралі іх сваімі князямі. Неўзабаве Міндоўг і прыступіў да заваявання Літвы. Гэта значыць, для выканання таго, дзеля чаго ўзялі яго новагародцы. Іпатіўскі летапіс пад 1252 годам, фактычна пад 1248 годам, сведчыць: «В то же лето изгна Міндовг сыновца своего Тевтевила и Едивида, пославшу ему на войну его, Савуем своим, Савыконтом на Русь воевать ко Смоленску, и реча, что кто приемлет себе держить. Вражбою бо за ворожство с ними Литву заня, поймана бе вся земля литовская, и лана не вои свое хотя убить я». Тут, як і далей у летапісе, нібы ў люстэрку адбілася гістарычная праўда. Як бачым, Міндоўг пайшоў на хітрасць. Падгаварыўшы сваіх племяннікаў Таўцівіла і Едзівіда з іх дзядзькам Віконтам ісці пад Смаленск, ён паслаў наўздагон сваё войска, каб забіць іх. Відаць, Міндоўг паабяцаў ім дапамагчы, бо як інакш, не выклікаючы падазрення, ён мог паслаць за імі сваё войска. Пашута гэты факт тлумачыць тым, што Міндоўг сапраўды паслаў іх ваяваць да Смаленска і нават абяцаў аддаць ім усё, што яны возьмуць. Больш таго, спасылаючыся на суздальскі і наўгародскі летапісы, кожны з якіх называе розныя даты 1248, 1245, а таксама на папскага пасла Плана Карпіні, які падарожнічаў па Русі у 1245-46 годах, гэты даследчык сцвярджаў, быццам паход жамойцкіх князёў сапраўды закрануў полацка-віцебскія землі і паўночную частку Смаленшчыны. Але далей пашута прызнаў, што фактычна Міндоўг ізгна жамойцкіх князёў. Значыць, Таўцівіл, Едзівіт і Віконт ці Вікінт былі выгнаны з Літвы. Это адбылося ў выніку таго, што Міндоўг Літву заня, поймана бе вся земля літовская.
Прачытаеш гэтыя словы і здзіўляешся з таго, што бясконца гавораць і пішуць пра заваяванне міндоўгам так званай Чорнай Русі у той час, як у сапраўднасці ён Літву зане. Гэтыя словы з выключнай яскравасцю пацвярджаюць, што Міндоўг быў перабежчыкам у Навагародку, а не яго заваёўнікам. Бо калі б ён з Літвы заваяваў Навагародак, дык навошта яму было займаць Літву? Словы «поиманабе вся земля літовская» гавораць, што Міндоўг да гэтага не валодаў ніводнай часткай яе. Значыць, ён прыбыў у Новагародак, страціўшы Літву. У свой час Дашкевіч заўважыў, што даследчыкі не растлумачылі словы «вражбою, бо заварожство с ними Літву заня». І гэта зразумела, бо ў такіх словах заключалася абвяржэнне міфа пра заваяванне Міндоўгам Навагародскай зямлі, які быў узяты на ўзбраенне афіцыйнай гістарыяграфіяй. Сам Дашкевіч таксама не рызыкнуў парушыць казённае адзінадушча ў гэтым пытанні. У навуцы таксама не ставілася пытання, чаму беларуска-літоўскія летапісы, перапоўненыя байкамі пра розных міфічных жамойцкіх князёў, якія нібыта княжылі ў Навагародку, ні слова не гавораць пра гістарычна праўдзівага князя Міндоўга, які сапраўды быў тут. І толькі хроніка Быхаўца перадае звесткі іпаціўскага летапісу пра Міндоўга. Аднак выкінуўшы адтуль словы пра заваяванне ім Літвы, бо яны закрэслілі байкі гэтага летапісу пра заваяванне літоўскімі князямі Навагародка і Полацка. Характэрна, што і Пашута, пераказваючы гэта месца іпаціўскага летапісу, таксама апусціў словы «Літву заня» і ніяк не каментируе словы «поиманабе вся земля литовская». Гэтыя словы летапісу ясна паказваюць, што ўтварэнне Вялікага княства Літоўскага пачалося не з заваявання Навагародскай зямлі Літвой, а наадварот, з заваявання Навагародскай зямлёй Літвы. Этую заваёву навагародскія феадалы ажыццявілі сваімі сіламі пры дапамозе перабежчыка з Літвы Міндоўга. Апошні, помсцячы князям Літвы за іх ворагство да яго, адбіраючы ад іх бесчисленнае іменне іх, дзейнічаў у інтарэсах навагародскіх феадалаў. І таму не дзіўна, што феадалы Літвы аказалі ўпартае супраціўленне Міндоўгу. Адсюль яскрава бачна, што дзеянні Міндоўга вызначаліся інтарэсамі Новагародка, а не Літвы. Сапраўды, калі прыняць супрацьлеглы пункт погляду, дык становіцца незразумелым, чаму ўтварэнню літоўскай дзяржавы ўвесь час перашкаджаюць не беларускія, а літоўскія феадалы. Пашута не меў рацыі, калі гаварыў, што ўсё ішло адносна гладка, пакуль Міндоўг дзейнічаў у межах Аўкштайціі, але яго наступленне на правы жамойцкіх князёў выклікала феадальную вайну. Это супярэчыць фактам. Мы ўжо не будзем казаць, што Пашута прымаў летапісную Літву за Аўкштайцію, да якой Міндоўг не меў ніякіх адносін. У летапісе нічога не гаворыцца пра Жамойцію. У ім сказана, што Міндоўг заняў Літву. Словы ж «поиманабе вся земля литовская» сведчаць пра захоп не толькі Літвы Міндоўга, але і правабярэжнай Літвы. Аднак паняцце «вся земля литовская» у той час не пашыралася на Жамойцію. Калі пасля забойства Міндоўга Таранята стаў князем Літвы і Жамойції, летапіс гэта і зафіксаваў. Тринята нача княжити во всей земле литовской и в Жемоти.
Пра Міндоўга ж там ні разу не сказана, і таму няма ніякіх падстаў сцвярджаць, быццам ён наступіў толькі на правы жамойцкіх князёў. Невядома таксама, чаму Пашута называў Таўцівіла і Едзівіда жамойцкімі князямі. Яны былі сынамі брата Міндоўга Даўспрунга, а той у дагаворы 1219 года названы князем Літвы. Вікінд – жамойцкі князь, але ён быў выгнаны таму, што разам з пляменнікамі пайшоў у паход. Потым ён сапраўды быў у Жамойці. Такім чынам, няма падстаў сцвярджаць, што толькі жамойцкія князі аказалі супраціўленне Міндоўгу. У першую чаргу і галоўным чынам яму супрацьстаялі князі Літвы, інтарэсы якіх перш за ўсё закрануў ён. Таўцівіл, Едзівід і Вікінд, як і іншыя выгнаннікі з Літвы, страціўшы апору на сваёй зямлі, былі вымушаны звяртацца па дапамогу звонку. Даведаўшыся пра намер Міндоўга забіць іх, яны ўцяклі да галіцка-валынскіх князёў Данілы і Васілька, ведаючы, што прымуць іх там з радасцю. І не памыліліся. Захоп новагародкам Літвы не мог не выклікаць трывогі ў галіцка-валынскіх князёў. Узмацненне новагародка ў выніку пашырэння яго ўлады на Літву давала яму магчымасць узяць першынство ў аб'яднанні заходнерускіх земляў. А на гэтую ролю прэтэндавалі самі галіцка-валынскія князі. Даніла Галіцкі даўно добра разумеў геапалітычнае значэнне Літвы. Нездарма ён быў жанаты з сястрою Таўцівіла і Едзівіда. І вось калі Міндоўг апынуўся ў Новагародку і заваяваў Літву, ён ператварыўся з ранейшага саюзніка галіцка-валынскіх князёў у іх заклятага ворага, і таму яны адразу ацанілі ўсю сур'ёзнасць становішча. У здзяйсненні іх далейшых намераў наступіў падыходзячы момант для ўмяшання ў справы новагародскай дзяржавы. Даніла Галіцкі адразу адправіў паслоў да польскіх князёў са словамі: «Яко время есть християнам на поганее, яко сами имеют рать между собою». Гэты выраз тлумачыць, чаму ў галіцка-валынскім летапісе адсутнічае паведамленне аб прыняцці Міндоўгам праваслаўя ў 1246 годзе. Яно б супярэчыла прыведзеным словам Данілы Галіцкага і рабіла бессэнсавым яго заклік да барацьбы з паганымі. Але справа, вядома, была не ў паганстве, бо менавіта са збеглымі феадаламі-язычнікамі галіцка-валынскія князі ішлі на саюз. Збеглыя князі Літвы, накшталт іншых перабежчыкаў з яе, з'яўляліся паслухмянымі служкамі новых гаспадароў. Тыя паслалі іх у Ордэн і Рыгу, у Жамойцію і да яцвягаў з мэтай стварэння кааліцыі супраць новай дзяржавы, што ўрэшце ўдалося зрабіць шляхам подкупу. Аднак, калі гэтым удзельнікам кааліцыі адводзілася другарадная роля, дык на сябе галіцка-валынскія князі взялі галоўную задачу – барацьбу з новагародкам як цэнтрам новай дзяржавы. Гэтым самым яны зноў паказалі, што для іх галоўным ворагам было не паганства, а хрысціянская новагародская зямля, і разгарнулі супраць яе шырокі наступ адразу ў трох кірунках – на Ваўкавыск, Слонім і Здзітаў, у выніку чаго «Пайдоста к нову гораду и поймаша грады многі, возвратішася в домы». З гэтага бачна, што галіцка-валынскія князі не ставілі сваёй задачай на той час заваявання новагародскай зямлі. Яны яе разбуралі і рабавалі і гэтым самым знясільвалі.
Даведаўшыся, што немцы збіраюцца дапамагчы Таўцівілу ў барацьбе з Міндоўгам, Даніла Галіцкі даў яму сваё войска і полаўцаў. З гэтай сілай Таўцівіл пайшоў у Рыгу, дзе прыняў каталіцкае хрышчэнне. Міндоўг убачыў, што вакол яго сціскаецца варожае кола, і вырашыў таксама дзейнічаць подкупам у адносінах з Рыгай. Тут у яго была перавага над Вікентам і Таўцівілам. Казна новагародскіх феадалаў была багатая, але адных раскошных дароў было мала. Рыскім біскупам Андрэем была пастаўлена ўмова прыняць хрышчэнне ад папы, і толькі тады Міндоўг адолее ворагаў, гэта значыць, яму будзе аказана патрэбная дапамога. Рымская курыя ужо даўно уважліва сачыла за падзеямі ва ўсходняй Еўропе і выкарыстоўвала кожны момант для пашырэння там уплыву каталіцкай царквы. Асабліва прыдатнымі ў гэтых адносінах былі моманты варожасці і саперніцтва паміж асобнымі землямі, у прыватнасці новагародскай і галіцка-валынскай. Папа рымскі Інакенцій XIV не прамінуў даць у гэтым выпадку згоду на хрышчэнне Міндоўга і ўручэнне яму каралеўскай кароны. Паводле густынскага летапісу гэта адбылося ў Новагародку ў 1252 годзе, паводле некаторых іншых меркаванняў 1253. Праз 2 гады такая ж самая карона была ўручана ад імя папы рымскага Данілу Галіцкаму. Становішча Міндоўга крыху палепшылася. Рыга не ваявала з ім, у яго войску з'явіўся нямецкі атрад, паміж войскамі Міндоўга і Таўцівіла адбыліся 2 бітвы і абедзве безвынікова. У час першай Міндоўг знаходзіўся ў сваёй роднай Варуце, і яго праціўнікі абмежаваліся рыцарскім турнірам. Падчас другой ужо сам Міндоўг абклаў горад Вікента, Твірі, Медзь, але паранены павярнуў назад. Ворагі Міндоўга добра разумелі, што сіла яго ў новагародскай зямлі і што без знясілення яе немагчыма перамога над ім. Вось чаму Таўцівіл паслаў нейкага Рэўбу да Данілы Галіцкага з просьбай «Пойдзі к Новагародку». Просьба была выкана з задавальненнем. Даніла сабраў вялікую сілу, з ім былі яго брат Васілька, сын Леў і сват, палавецкі хан Цягак. Па дарозе яны ўзялі з сабой пінскіх князёў. Апошнія, як сведчыць летапіс, пайшлі неахвотна, і гэта зразумела. Паход арганізоўваўся не толькі супраць Новагародка, але і супраць Літвы, якая служыла заслонай новагародскай зямлі з паўднёвага ўсходу. А пінскім князям не хацелася варагаваць са сваімі суседзямі, з якімі ў іх даўно ўжо вызначыліся агульныя эканамічныя інтарэсы. Літва аказала супраціўленне. Паслаўшы старожу на возера З'яце, гналася за галіцка-валынскім войскам да ракі Шчары. Даніла вымушаны быў зрабіць суровае ўнушэнне сваім войскам, асабліва тым, якія не хацелі ваяваць. Супраціўленне Літвы было зломлена, і наутрее же пленіша всю землю новогородскую, оттуда же возвратишася в дом свой. Аднак гэтага было недастаткова. Даніла паслаў свайго брата Васілька і сына Рамана на заходнюю частку новагародскай зямлі, гарадзенскае княства. Гэты факт і дае падставу лічыць, што яно ўваходзіла ў склад новагародскай зямлі. Там быў захоплены Гарадзен, а пасля таго, як Даніла дадаткова «посласьте многі своя пеште і конніки, пленіша всю вотчину іх і страны іх». Як бачым, у выніку гэтага паходу была занята левабярэжная Літва і ўся новагародская зямля. І хоць Міндоўг паслаў свайго сына пад
Турыйск, хоць да гэтага часу яму ўдалося падкупіць яцвягаў, справа была прайграна. І ён попрасіў у Данілы міру. Аднак умовы, прапанаваныя Міндоўгам, былі, відаць, непрымальныя для Данілы Галіцкага. Мір быў заключаны пасля яшчэ аднаго паходу Данілы на Літву, на Новогородок. Чамусьці Пашута нічога не гаварыў пра гэты паход. Магчыма, таму, што гэтае месца летапісу ясна ўказвае на знаходжанне летапіснай Літвы паміж пінскай і навагародскай землямі. А менавіта гэты паход і вырашыў зыход справы і прымусіў Новагародак заключыць мір на ўмовах, прадыктаваных Данілам Галіцкім. Вось чаму нельга паказваць заканчэнне вайны 1258-1254 гадоў як трыумф палітыкі і дыпламатыі Міндоўга, як гэта сцвярджаў Пашута, зазначаючы, што за Міндоўгам засталася Чорная Русь. Пры гэтым не растлумачыў, чаму ён змяніў свой ранейшы погляд, паводле якога гэты мір з'яўляўся перамогай Данілы, што больш адпавядае сапраўднасці. Але Літву і Новагародак ніхто і не хацеў заваёўваць. Мы бачылі, што галіцка-валынскія князі 3 разы займалі навагародскую зямлю і 2 разы Літву, і кожны раз пасля возвратішыся в дом свой. Для заваявання і асабліва ўтрымання ў сваіх руках навагародскай зямлі і Літвы у іх проста не было сіл. Галіцка-валынская зямля на той час была занята барацьбой з татара-манголамі і вайной за аўстрыйскую спадчыну. Вайна 1248-1254 гадоў была выклікана заваяваннем Літвы Навагародкам, што прывяло да пашырэння тэрыторыі і ўмацавання Новагародскай дзяржавы. Таму галіцка-валынскія князі, якія вялі вайну з Новагародкам, мелі на мэце прымусіць яго адмовіцца ад Літвы. Яны гэтага дасягнулі. Міндоўг павінен быў задаволіцца толькі роляй князя Літвы, у той час як Новагародак узяў сабе другога князя, Войшалка, старэйшага сына Міндоўга. Палітыка Войшалка і другое заваяванне Літвы. Як бачым, першая спроба заваявання Літвы навагародскай зямлёй закончылася няўдачай. Галоўнымі праціўнікамі гэтага былі знутры літоўскія феадалы, а звонку галіцка-валынскія князі. Гэтыя 2 сілы найбольш паслядоўна змагаліся за раз'яднанне Новагародка і Літвы і давялі сваю справу да канца. Аднак, нягледзячы на першую няўдачу і спусташэнне, якое прынеслі 3 паходы галіцка-валынскага войска на навагародскую зямлю, яе феадалы не адмовіліся ад свайго намеру заваяваць Літву. Але яны ўлічылі горкі вопыт першай сваёй спробы, выканаўца якой Міндоўг аказаўся дрэнным, няўмелым палітыкам. Яго дзеянні выклікалі міжнародны канфлікт. Цэлая кааліцыя дзяржаў выступіла супраць навагародскай дзяржавы. Асабліва няўдалым палітычным манеўрам Міндоўга быў саюз з ордэнам. Па-першае, это вельмі пашкодзіла балцка-літоўскім землям. Паводле гэтага саюзу Міндоўг рабіў за кошт іх зямельныя ахвяраванні ордэну і адмаўляўся ў дапамозе Жамойціі ў час барацьбы яе з немцамі. Рыцары, развязаўшы сабе рукі умовай з Міндоўгам, разгарнулі шырокае наступленне супраць Прусіі і Жамойціі. З другога боку, манеўр Міндоўга нічога не даў і Новагародку.
не спыніў галіцка-валынскае наступленне, што і было галоўнай прычынай няўдачы. Улічваючы праваслаўны фанатызм будучага навагародскага князя Войшалка, можна думаць, што прыняцце Міндоўгам каталіцтва выклікала незадаволенасць новагародцаў, і ў шэрагу з іншым з'явілася прычынай пазбаўлення яго князскага пасаду ў Новагародку. Такім чынам, роля Міндоўга ў гісторыі яўна перабольшваецца. Ён фактычна не быў стваральнікам Вялікага княства Літоўскага, як гэта да апошняга часу тлумачыцца ў літаратуры. Не ён зрабіў сваёй сталіцай Новагародак, а Новагародак выбраў яго сваім князем. Не літоўскую ўладу ажыццяўляў тут Міндоўг, а быў выканаўцам дзяржаўных імкненняў Новагародка. Таму, не апраўдаўшы надзей новагародскіх феадалаў, ён і страціў новагародскі пасад. Праўда, апошнім часам сцвярджаецца, што сталіцай Міндоўга быў не Новагародак, а Вільня. Аднак гэта супярэчыць пісьмовым крыніцам. Нельга ігнараваць і тапаніміку. У Новагародку ёсць гара Міндоўга, гай Міндоўга. Вільня ж упершыню як сталіца Вялікага княства Літоўскага упамінаецца толькі ў 1323 годзе. Мы не ведаем дакладна, калі Міндоўг пакінуў Новагародак, гэта, відаць, адбылося ў 1254 годзе, калі быў заключаны мір з галіцка-валынскімі князямі. Але ад імя Новагародка ў гэтай акцыі удзельнічаў не Міндоўг, а Войшалк. Новагародскім феадалам, як і раней, патрэбны быў князь Літвін, які, захапіўшы Літву, мог бы з'явіцца там як наследны гаспадар. І гэта ў будучым спраўдзілася. Па-другое, ён меўся быць такім жа непераборлівым у сродках для дасягнення сваіх мэт, такім жа рашучым і вераломным, як Міндоўг. Будучыня паказала, што Войшалк у гэтых якасцях не толькі не ўступаў свайму бацьку, але і перасягаў яго. Па-трэцяе, патрэбны быў адначасова тонкі палітык і дыпламат, які б дзейнічаў больш дальнабачна і меў менш ворагаў, чаго не здолеў зрабіць Міндоўг. І тут новагародскія феадалы таксама не памыліліся. Нарэшце, князь гэты павінен быць больш прывязаны да Новагародка, больш дзейнічаць у яго інтарэсах. Міндоўг жа, як помнім, у асноўным помсціў за свае крыўды. Ва ўсіх яго ўчынках бачна імкненне найперш задаволіць асабістыя інтарэсы. Ён больш прыстасоўваўся да адпаведных умоў, чым сам іх ствараў, сведчаннем чаго з'яўляецца яго пераход з язычніцтва ў праваслаўе, з праваслаўя ў каталіцтва, потым зноў у язычніцтва. Войшалк быў поўнай процілегласцю Міндоўга. Назаўсёды звязаўшы свой лёс з Новагародкам, ён быў праваслаўным фанатыкам. Сведчаннем апошняга асабліва з'яўляецца тое, што ён не пайшоў услед за Міндоўгам у прыняцці каталіцтва, а застаўся ў праваслаўі. Служэнне Новагародку і праваслаўю – вось тая спружына, якая рухала дзейнасць Войшалка. У гэтых адносінах ён нагадваў Даўмонта, які, нягледзячы на літоўскае паходжанне, верна служыў Пскову і праваслаўю, за што быў абвешчаны пасля смерці святым. Вось такі чалавек стаў новагародскім князем. У той час яму было 32 гады. Паводле Татішчава ён нарадзіўся ў 1223 годзе. Першай буйной дзяржаўна-дыпламатычнай справай Войшалка было заключэнне міру з галіцка-валынскімі князямі. У летапісе сказана: «Потым же Войшалк ствари мир с Данилом и выда дщерь
Міндовгаву Зашварна, сестру сваю. Прыйсці да згоды было нелёгкай справай. Ён выступаў ад імя пераможанай і знясіленай краіны. У такім незайздросным становішчы трэба было заключыць выгадны для сябе мір. Войшалк добра разумеў галоўны пралік Міндоўга. Захоп Літвы выклікаў варожаць галіцка-валынскіх князёў. Таму яго асноўнай задачай было перацягнуць былых праціўнікаў на свой бок і на пэўны час абапірацца на іх дапамогу. Гарантыяй гэтага стала выданне дачкі Міндоўга за сына Данілы Галіцкага. Трэба думаць, што на гэтым шлюбе настойваў і Даніла Галіцкі, каб у далейшым мець большыя магчымасці для ўмяшання ў справы Літвы. Дзеля гэтага ж і ён сам быў жанаты з сястрой Таўцівіла. Сама летапісная формула сведчыць, што ўсё было зроблена супраць волі Міндоўга. Праўда, апошні ў 1252 годзе таксама разам з пытаннем пра мір ставіў і пытанне о свацьстве, але, відаць, на іншых умовах. І таму зараз ужо не Міндоўг выдаваў дщерь Міндовгаву і сваю сестру Зашварна. Аднак замацаванне міру ўступленнем сваяцтва пра шлюб было звычайнай з'явай, якая ў большасці выпадкаў не гарантавала трываласці пагаднення. Таму Войшалк пайшоў на незвычайны ўчынак. Ён аддаў новагародскую зямлю разам з Новагародкам, Слонімам, Ваўкавыскам і астатнімі гарадамі сыну Данілы Раману. Такі дзіўны крок сучаснікі не маглі растлумачыць інакш, як імкненнем Войшалка пастрыгчыся ў манахі. Сапраўднасці ж гэта быў вельмі тонкі і дальнабачны палітычны ход. Войшалк канчаткова ўваходзіў у давер да галіцка-валынскіх князёў. Пашута сцвярджаў, нібыта па ўмовах міру Чорная Русь засталася за Літвой і што ў ёй правіў Войшалк, не тлумачачы і не аналізуючы таго факта, чаму патрэбна было Міндоўгу аддаваць Войшалку новагародскую зямлю. Мы ўжо ведаем, што яна ніколі не належала Літве, а ўсё было наадварот. Больш таго, Пашута гаварыў, што Міндоўг пакінуў за сабой Новагародак, а Войшалк перадаў Раману Новагародак ад імя Міндоўга, а Ваўкавыск, Слонім і іншыя гарады ад сябе. Это як быццам пацвярджаецца словамі летапісу: «Вдасть Новагародак от Міндовга, и от себе и во Слонім, и Волковыеск, и все городы». Але гэты тэкст летапісу дае падставы для розначытанняў, у залежнасці ад таго, куды аднесці словы «і от себе» – да Новагародка ці да астатніх гарадоў. Затое летапісны запіс пад 1257 годам ясна гаворыць, што Войшалк ад сябе, а не ад Міндоўга перадаў Раману Новагародак. Войшалк дал Новагародак Раманаві. Як бачым, тут летапіс не згадвае Міндоўга. Чаму ж ён фігуруе ў папярэднім тэксце? Войшалк мог прадбачыць, што ў яго адсутнасць Міндоўг мог прэтэндаваць на Новагародак і ўсю зямлю і пры зручным выпадку вярнуцца туды. Забягаючы крыху наперад, скажам, што пільнасць Войшалка не была лішняй. Хто, а ён ведаў свайго бацьку. Сапраўды, апошні, выхваляючыся, неўзабаве паабяцаў Данілу Галіцкаму, падбіваючы яго ісці на татараў, ён не мог ім дараваць нападу Бурундая на яго зямлю ў 1258 годзе. «Прішлю к тобе Романа з Новагародца». Відаць, ён і хацеў, карыстаючыся адсутнасцю Рамана з войскам і занятасцю галіцка-валынскіх князёў барацьбой з татарамі,
нейкім чынам вярнуцца ў Новагародак. Звычайна даследчыкі ўказваюць на прыведзеныя вышэй словы Міндоўга як на сведчанне залежнасці яго ад Новагародка і пры рамане. Але яны не ўлічваюць, што новагародцы аказаліся непаслухмянымі, і Міндоўгу прыйшлося пасылаць сваё войска ў той час, як раман прывёў мала людзей. Вось чаму Войшалк прымусіў Міндоўга пацвердзіць і ад сябе перадачу новагародскай зямлі, таму ўпамінанне тут Міндоўга гаворыць не аб прыналежнасці яму гэтай тэрыторыі, а пра канчатковае і прымусовае адрачэнне ад яе, у той час як Войшалк аддаваў яе, як убачым, толькі да часу. Тое, што Войшалк без хістанняў аддаў новагародскую зямлю галіцка-валынскім князям, сведчыць пра яго дальнабачнасць. Ён добра разумеў, што новагародская зямля з'яўляецца для галіцка-валынскіх князёў адным з самых прывабных кавалкаў, валоданне якім адчыняе ім дарогу да літоўскіх і полацкіх земляў. Ён таксама бачыў тыя ўнутраныя і знешнія супярэчнасці, у якія пападала галіцка-валынская зямля, і таму прадбачыў яе немінучае аслабленне, у выніку якога яна не толькі не зможа ўтрымаць за сабой новагародскую зямлю, але і сама стане аб'ектам захопу суседзяў. Вось чаму Войшалк пайшоў на такую смелую палітычную камбінацыю, як перадача новагародскай зямлі галіцкаму князю. Апроч таго, гэта забяспечвала яго новагародчыне мірнае жыццё на пэўны час. Варта ўвагі і тое, што Войшалк перадаў новагародскую зямлю не Шварну, а Раману. Шварн, жанаты з сястрою Войшалка, меў бы ў выпадку перадачы яму новагародскай зямлі законныя правы на яе. Іншая справа з Раманам. Няўдалы прэтэндэнт на аўстрыйскую карону, ён мог быць задаволены становішчам новагародскага князя і не прад'яўляць ніякіх прэтэнзій на новагародскую зямлю як яго законную спадчыну. Распальванне супярэчнасці паміж сынамі Данілы Галіцкага у іх дамаганнях на новагародскую зямлю, як мы пабачым далей, стане пастаянным элементам палітыкі Войшалка і з'явіцца нават прычынай яго смерці. Аддаўшы новагародскую зямлю пад надзейную ахову галіцка-валынскіх князёў, Войшалк пакінуў яе. Куды ён пайшоў і з якой мэтай? Летапіс так пра гэта гаворыць. «Іде Войшалк до Галіча, к Данілові князю і Васількаві, хотя прияти мнізкі чин». Прикінуўшыся богабаязным монахам, Войшалк, аднак, настойліва ствараў умовы для дасягнення сваіх палітычных мэт. Ён бачыў яшчэ адну перашкоду ў аб'яднанні новагародскай зямлі з суседняй Літвой, а менавіта язычніцтва насельніцтва апошняй. Дарэчы, зазначым, што ў іпаціўскім летапісе пад 1262 годам сказана, што Войшалк стаў княжыць у Новагародку, будучы язычнікам, і вызначаўся таму выключнай жорсткасцю. І толькі пасля, прыняўшы хрысціянскую веру, стаў іншым чалавекам. Густынскі летапіс пад 1246 годам і іншыя запісы іпаціўскага летапісу яскрава сведчаць, што Войшалк перайшоў у хрысціянства да таго, як стаў князем у Новагародку. Гэты запіс дае падставу меркаваць, што, магчыма, Войшалк за свае заслугі перад праваслаўем быў кананізаваны як святы. А звычайна ў апісанні жыцця такіх людзей гаварылася, што яны былі раней вялікімі грэшнікамі, але, прыняўшы святую веру, поўнасцю мяняліся і вызначаліся сваёй святасцю.
Таму не выпадкова, што Войшалк таксама быў аб'яўлены святым. Нездарма ж яго партрэт быў змешчаны на вокладцы лаўрышаўскага Евангелля. Сваё знаходжанне ў галіцкай зямлі Войшалк выкарыстаў для падрыхтоўкі хрышчэння Літвы, для чаго патрэбны былі значныя рэлігійныя сілы. Іх, відаць, не хапала ў самога Новагародка, на землях якога не было тады яшчэ ніводнага манастыра. Таму Войшалк 3 гады знаходзіўся ў палонінскім манастыры, дзе збіраў манахаў для заснавання манастыра у Новагародскай зямлі. Мала таго, ён пайшоў у Грэцыю, у Афонскі манастыр, зноў жа, відаць, з мэтай прывесці і адтуль монахаў. Аднак з прычыны вайсковых перашкод Войшалк вымушаны быў, дайшоўшы да Балгарыі, вярнуцца з дарогі. Ён цалкам увайшоў у давер да галіцка-валынскіх князёў. Выказвалася меркаванне, што Войшалк знаходзіўся ў галіцкай зямлі ў якасці заложніка, што гэтым самым гарантавала бяспеку раману ў Новагародку. Такая магчымасць не выключана. Але як бы там ні было, галіцкія князі паверылі ў яго намер аддацца выключна манаскаму жыццю, сведчаннем чаго былі монахі, якіх ён браў з сабою, і адпусцілі яго. Гэта была вялікая дыпламатычная перамога Войшалка. Яму толькі тое і патрэбна было. Летапіс не ўказвае дакладнай даты вяртання Войшалка ў Новагародскую зямлю. Апісанне ўсяго яго жыцця дадзена пад 1262 годам. Аднак, беручы пад увагу, што Войшалк пакінуў Новагародак у 1254 годзе, прабыў у палонінскім манастыры 3 гады, ды яго падарожжа цягнулася не менш за паўгода, можна лічыць, што Войшалк вярнуўся дадому не пазней, як на пачатку 1258 года. Пасля вяртання ён не раскрыў адразу сваіх палітычных намераў. Ён працягваў насіць маску богабаязнага монаха і заснаваў манастыр. Тое, што гэты манастыр знаходзіўся паміж Новагародкам і Літвой, сведчыць пра яго галоўнае прызначэнне стаць у далейшым асяродкам хрышчэння апошняй. Заснаваўшы манастыр і для прыліку пасяліўшыся ў ім, Войшалк перайшоў да ажыццяўлення галоўнай мэты вызвалення ад галіцка-валынскай залежнасці. Але каб зарабіць гэта, трэба было знайсці саюзніка. Тут Войшалк звярнуў увагу на Полацк, дзе ў той час княжыў Таўцівіл. Калі і як з'явіўся ён у Полацку? Адны лічаць, што Таўцівіл быў залежным ад Міндоўга і, дзякуючы яму, стаў княжыць у Полацку. Другія сцвярджаюць, што Таўцівіл пашырыў сваю ўладу на Полацку той час, калі пасля прыбыцця ў Рыгу яму абяцалі дапамагаць божыя дваряне і біскуп і вся воя рыская. Аднак ніводнай з гэтых спрэчных думак нельга даць веры. Таўцівіл ніколі не мірыўся з Міндоўгам, ніколі не залежаў ад яго і ні з яго дапамогай, ні з дапамогай рыжан не пашыраў сваёй улады на Полацк. Верагодней за ўсё, што Таўцівіл, як і Едзівіт, быў князем у правабярэжнай Літве, шчыльна звязанай з полацкай зямлёй. Вось чаму ён больш за ўсё і быў незадаволены ўладай Міндоўга і адыграў у далейшым вядучую ролю у перамозе над ім і выгнанні яго з Літвы. Не дзіўна, што Міндоўг, стаўшы новагародскім князем, вырашыў перш за ўсё з ім расправіцца. Таўцівіл, як вядома, у сваёй барацьбе з Міндоўгам уступіў у саюз з галіцка-валынскімі князямі. Але тыя, дасягнуўшы сваёй мэты, раз'яднання Новагародка і Літвы, страцілі ўсякую цікавасць да Таўцівіла і не падумалі дапамагчы яму усталявацца ў Літве.
Ды ў летапісе і сказано, што Даніла натаўцівіла гнев імеющу. Таму зразумела, што ён, затаіўшы гнеў на свайго былога саюзніка, вымушаны быў шукаць сабе іншых гаспадароў і знайшоў іх у асобе полацкіх феадалаў. Яны не маглі не бачыць, што Літва дажывае апошнія дні свайго палітычнага існавання, толькі было неясна, каму дастанецца яна. Правабярэжная Літва ўжо даўно была ў залежнасці ад Полацка, адкуль ён чэрпаў матэрыяльныя сродкі і вайсковую сілу, але адкрыта далучыць яе да сябе Полацк не рашаўся. На Літву, апроч яго, было яшчэ некалькі прэтэндэнтаў: Новагародак, Валынь, Жамойція. Таму захоп яе мог выклікаць вялікія ўскладненні. Прыклад Новагародка быў яшчэ свежы ў памяці. Заставалася чакаць зручнага моманту. А пакуль, каб умацаваць свае пазіцыі ў гэтым складаным саперніцтве, Полацк вырашыў, па прыкладу Новагародка, прыдбаць законнага спадкаемца Літвы. У гэтым галоўная прычына з'яўлення Таўцівіла на полацкім пасадзе. Немалое значэнне яго ў выбранні полацкім князем мела і тое, што Таўцівіл меў пэўны ўплыў у Літве. Пра што сведчыць і летапіс. «Літовская земля в рукубе іх». А полацкім феадалам асабліва патрэбна была ў гэты час немалая вайсковая сіла, і, беручы да сябе Таўцівіла, яны разлічвалі на яго ўплыў у Літве, у чым і не памыліліся. У паходзе 1258 года на Смаленск удзельнічалі аб'яднаныя сілы Полацка і Літвы. Абранне Таўцівіла полацкім князем пацвердзіла і тое, што ён быў з правабярэжнай Літвы і меў цесныя сувязі з Полацкам і, магчыма, сваяцтва з яго князямі. Войшалк быў упэўнены, што атрымае дапамогу ад Таўцівіла, бо той быў зацікаўлены ў аслабленні галіцка-валынскай зямлі, чаму садзейнічала вызваленне з-пад яе залежнасці Новагародка. Акрамя гэтага, Войшалк ведаў, што ён лёгка дамовіцца з Таўцівілам і таму, што той захаваў гнеў да галіцка-валынскіх князёў. Дзякуючы Таўцівілу і праз вераломства Войшак схапіў Рамана Данілавіча і, магчыма, забіў яго, стаўшы такім чынам паўнапраўным гаспадаром Новагародскай зямлі. Адбылося гэта ў 1258 годзе, незадоўга да паходу Бурундая і Васілька на Літву. Апошні ў час паходу шукаў Рамана па гарачых слядах. Толькі зараз галіцка-валынскія князі ўбачылі далёкасяжныя планы Войшалка і зразумелі, якую яны зрабілі памылку, адпусціўшы яго. Вядома, дзеянні Войшалка яны не пакінулі без пакарання. Даніла Галіцкі пайшоў на Новагародскую зямлю, захапіў Ваўкавыск, марна шукаў ворагаў сваіх, Войшалка і Таўцівіла, пасля паслаў атрад на Зэльву, а сына Льва на Гарадзен, аднак галіцка-валынскія князі не мелі сіл, каб справіцца з Войшалкам і вярнуць сабе Новагародскую зямлю. Яны ўсё больш падпадалі пад уладу татара-манголаў, якія ў гэтым самым 1258 годзе прымусілі іх удзельнічаць у паходзе на Літву, куды ішоў і Васілька. Цікава, што Бурундай, ідучы на Літву і разграміўшы яе, пакінуў спакой Новагародскую зямлю. У гэтым таксама нельга не бачыць дыпламатычнага поспеху Войшалка, які, відаць, звярнуў увагу Бурундая на тое, што новагародцы, па сутнасці, сарвалі паход Данілы Галіцкага на Кіеў праз Вязгваль, праз Вязвягль, накіраваны супраць татараў. На гэты час прыпадае пачатак адкрытай варожасці паміж Войшалкам і Міндоўгам. Летапіс адзначае, што пасля таго, як Войшалк стаў княжыць у заснаваным ім манастыры, отец же его, Миндовк,
укоревашится ему по его житию, он же на отца своего не любовашить вельми. Пашут адтлумачыў гэту варожасць тым, што Войшалк прыняў хрысціянства. Але, па-першае, Войшалк быў хрысціянінам, прынамсі ўжо з 1246 года, а летапіс гаворыць пра псаванне адносін паміж імі пасля заснавання Войшалкам манастыра. Гэта значыць пасля 1258 года. Па-другое, трэба ўлічваць, што варожасць была узаемная. Вядома, яе карані не ў рэлігійных разыходжаннях. Яе прычынай было нарастанне варожасці паміж Навагародкам і Літвой. Міндоўг не мог не бачыць, што манастыр, заснаваны Войшалкам на мяжы з Літвой, прызначаўся для яе хрышчэння, якое магло ажыццявіцца толькі пасля яе захопу. З другога боку, тонкі палітык Войшалк не мог не бачыць нетрывалага становішча Міндоўга, хоць знешне здавалася, што Міндоўг дасягнуў сваёй мэты – аб'яднання паасобных балцка-літоўскіх земляў. Сапраўды, пасля перамогі ля возера Дурбе у 1260 годзе Жамойція знялася на барацьбу з ордэнам, звярнуўшыся да Міндоўга па дапамогу, пры гэтым згаджаючыся прызнаць яго ўладу. Зазначым, што Міндоўг заўсёды станавіўся зброяй тых, хто яму прапаноўваў уладу. Яшчэ ў 1246 годзе ён паволі новагародцаў стаў у іх князем, а ў 1251 годзе, апынуўшыся ў крытычным становішчы, прыняў каралеўскую карону і ўступіў саюз з ордэнам, які выкарыстаў гэта ў барацьбе Жамойцій. Цяпер Міндоўг таксама не адмовіўся ад прапановы жамойцкага князя Траняты прыняць уладу над Жамойціяй. Ён парывае з ордэнам, адракаецца ад хрысціянства і зноў пераходзіць у язычніцтва. Пад яго ўладай апынуліся ўсе балцка-літоўскія землі. Вось гэты час і меў на ўвазе летапісец, гаворачы пра Міндоўга. «Иначе княжети один во всей земле литовской, иначе гордети вельми, и вознеся гордостью и славою великою, и не творяшу противо себе никакого же». Гэтыя словы прыводзяцца заўсёды даследчыкамі як сведчанне вялікай дзяржаўнай сілы Міндоўга. Аднак гісторыя на гэтым не спынілася. Яе далейшы ход паказаў зусім адваротнае. Тут будзе, дарэчы, нагадаць словы Любаўскага, што ў літоўскіх землях абазначыўся ўжо сацыяльны падзел грамадства. З'явіліся зародкі дзяржаўнай улады. Але ўсё гэта пакуль было простым фактам, не набыло цвёрдага юрыдычнага характару і таму было хісткім і зменлівым. Далейшыя падзеі яскрава пацвердзілі гэта. Сапраўды, Міндоўг стаў ахвярай палітычнай камбінацыі Траняты, якому была патрэбна не столькі ўлада Міндоўга, колькі дапамога Літвы ў барацьбе з ордэнам. І калі гэта барацьба скончылася перамогай Жамойції, адразу ж пачалося саперніцтва феадалаў Жамойції і Літвы, знешняй праявай чаго была ўзаемная варожасць паміж Транятам і Міндоўгам. Транята зрабіў усё, каб аслабіць Міндоўга. Так ён падбіў апошняга на паход зімой 1261-62 гадоў у Лівонію, абяцаючы, што на дапамогу яму прыйдуць рускія, алівы і латышы паўстануць супраць немцаў. Аднак нічога гэтага не адбылося. Міндоўг вымушаны быў ні з чым вярнуцца з Лівоніі. Здрада Траняты была відавочнай, і Міндоўг павінен быў выслухаць дакоры нават сваёй жонкі за тое, што ён дарэмна слухае такую малпу, як Транята, які прадае яго, што ён дарэмна адрокся ад каталіцтва і парваў сувязі з ордэнам.
Міндоўг мусіў прызнаць, што зрабіў неразумна, але вяртацца назад не можа. Сапраўды, саюз з ордэнам быў галоўнай сілай, якая трымала Міндоўга, бо ён не меў цвёрдай унутранай апоры нават у сваёй Літве. Таму, парваўшы з ордэнам, ён убачыў хісткасць свайго становішча і міжволі павінен быў, як ён сам сказаў, выконваць указанні Траняты і Жмудзінаў, якія не маглі дараваць яму саюз з ордэнам і не хацелі мірыцца з яго ўладай. У асяроддзі жамойцкіх феадалаў узнікла змова з мэтай забіць Міндоўга. На бок Траняты перайшоў нальшчанскі князь Даўмонт, у якога Міндоўг забраў жонку. Без саюза з нальшчанамі, якія знаходзіліся паміж Літвой і Жамойцей, Транята, вядома, і не мог марыць пра авалоданне Літвой. Нальшчаны, як адзначала адна нямецкая хроніка, былі спрэчнай тэрыторыяй паміж Жамойцей і Літвой. Это сведчанне, дарэчы, можа ўказваць на тое, што Аўгштайцію паглынала назва Жамойціі. Таму, згаварыўшыся з нальшчанскім князем Даўмонтам, Транята атрымаў вялікую перавагу над Міндоўгам. Міндоўг бачыў усё гэта і вырашыў у барацьбе з жамойцкімі нальшчанскімі феадаламі выкарыстаць такі ж прыём, што і ў 1248 годзе ў барацьбе з Таўцівілам, Едзівідам і Вікінтам. Ён паслаў многіх з іх, у тым ліку і Даўмонта, ваяваць за Днепро пад Бранск, мяркуючы расправіцца са сваімі ворагамі. Аднак змоўшчыкі перахітрылі яго. Даўмонт вярнуўся з дарогі назад, дагнаў Міндоўга, забіў яго і двух ягоных сыноў. Так бясслаўна закончылася жыццё Міндоўга. Яго значэнне ў гісторыі як стваральніка Вялікага княства Літоўскага выключна перабольшана. Прыведзеныя намі гістарычныя сведчанні паказваюць, што ён быў толькі наёмнікам Новагародка, які выкарыстаў яго для заваявання пакінутай ім Літвы, з чым ён не справіўся. Жамойція выкарыстала яго таксама як наёмніка для барацьбы з крыжакамі. Але калі Новагародак адпусціў яго жывым, то па жаданні Жамойції ён быў забіты. Вось гэта толькі і звязвае Міндоўга з сучаснай Літвой. Таму ён беспадстаўна ўслаўляецца тут, як і я, выдатны гістарычны дзеяч. Забойства Міндоўга азначала крах справы аб'яднання ўсіх балтска-літоўскіх земляў вакол летапіснай Літвы. Стаўшы князем ва всей земле літовскай і Жемоті, Транята не мог адчуваць сябе ў бяспецы, ведаючы, што у Полацку і Новагародку сядзяць такія ж самыя, як і ён, законныя спадкаемцы Літвы. Таму ён вырашыў расправіцца паасобку з Таўцівілам і Войшалкам. Першага ён выклікаў да сябе пад выглядам запрашэння дзяліць землю і дабытак Міндоўгаў. Намер быў просты: забіць Таўцівіла, захапіць полацкіх баяраў, якія прыехалі з ім, і, карыстаючыся гэтым, навязаць Полацку сваю волю і князя. Усім балтска-літоўскім землям, аб'яднаным пад уладай аднаго князя, гэта было цяпер пад сілу. Таўцівіл паехаў да Траняты з такім самым контрнамерам: забіць Траняту, завалодаць яго князькім пасадам і далучыць Літву да Полацка. План гэты быў бясспрэчна прадыктаваны Таўцівілу полацкімі феадаламі. Для гэтага яны ўзялі яго да сябе. Не дзіўна, што Таўцівіла суправаджала цэлая світа полацкіх баяраў, каб трымаць яго пад сваім кантролем і дапамагчы ў ажыццяўленні забойства Траняты. Аднак гэтаму плану не суджана было збыцца.
Траня-то апярэдзіў. Намер Таўцівіла выдаў полацкі баярын Пракоп. Таўцівіл быў забіты, а полацкія баяры захоплены. Рабілася спроба захапіць і забіць сына Таўцівіла, які знаходзіўся ў Полацку, але палачане дапамаглі яму ўцячы ў Новгарад. Гэты факт пацвярджае меркаванне, што Таўцівіл у свой час не быў пастаўлены ў Полацку Міндоўгам, як сцвярджаюць некаторыя гісторыкі, а быў добраахвотна выбраны полацкім вечам, якое лічыла яго законным князем, і таму палачане не выдалі яго сына. Палачане, апынуўшыся ў складаным становішчы, павінны былі пайсці на часовую уступку Траняту і прыняць ад яго князя. Наўгародскі першы летапіс, адзіная крыніца, якая паведамляе пра гэта, не называе імя стаўленіка Траняты ў Полацку. Выказвалася меркаванне, што гэтым князем быў Гердзень, сын полацкага князя Давыда Расціславіча. Значыцца, Транята фактычна пасадзіў у Полацку не літоўскага князя, а полацкага князя. Это магло быць яшчэ адным сведчаннем на карысць таго, што палачане, нават у цяжкі момант сваёй гісторыі, не бралі да сябе князёў іншых дынастый. Аднак катэгарычна сцвярджаць, што гэтым князем быў Гердзень, нельга, бо у крыніцы аб гэтым не сказана. Забойства Таўцівіла вывела Полацк з далейшай барацьбы за літоўскую спадчыну. Цяпер была чарга Войшалка, але той аказаўся больш хітрым і дальнабачным, каб за нішто ісці ў рукі Траняты. Прачуўшы аб забойстве Міндоўга, Войшалк убоявся того же і бежа до Пінська і ту жывяшыць. Гэтыя словы летапісу сведчаць, што Войшалк разгадаў намер Траняты. Але не адзін толькі страх, і не ён перш за ўсё гоніць Войшалка ў Пінск, што і паказалі будучыя падзеі. Перацягнуўшы на бок Навагародка пінянаў, якія ўжо даўно адчувалі на сабе цяжар залежнасці ад галіцка-валынскіх князёў, Войшалк уважліва сачыў за падзеямі ў Літве, не спяшаючыся з адкрытым умяшаннем у яе справы. Ён добра разумеў, што феадалы Літвы не будуць мірыцца з жамойцкім панаваннем, і, можна думаць, раздзімаў гэтыя супярэчнасці, што і дало свае вынікі. Транята быў забіты конюхамі-парабкамі Міндоўга. Смерць Траняты азначала крах намераў жамойцкіх феадалаў аб'яднаць балцка-літоўскія землі вакол Жамойції. Наўрад ці можна пагадзіцца з думкай, што падзеі пасля смерці Міндоўга зноў пацвердзілі ўнутраную цвёрдасць літоўскай дзяржавы. Наадварот, падзеі да і пасля смерці Міндоўга пацвердзілі ўнутраную слабасць Літвы. Галоўнай прычынай гэтай слабасці быў непераадольны антаганізм паміж Літвой і Жамойціяй. Менавіта ў кароткі перыяд 1260-63 гады канчаткова паказала сваю нежыццяздольнасць ідэя аб'яднання балцка-літоўскіх земляў як вакол Літвы, так і вакол Жамойціі. Войшалк быў адным з тых людзей, якія разумелі ўсю марнасць асобнага аб'яднання балцка-літоўскіх земляў ад славянскіх, і таму назаўсёды звязаў свой лёс з Новагародкам. Паміж Жамойціяй і Літвой не было і не магло быць трывалых эканамічных сувязей. Апроч таго, летапісная Літва, акружаная амаль з усіх бакоў славянскімі землямі і ўсеяная славянскімі калоніямі, вядома, не магла быць прыцягальнай для Жамойціі з яе кампактнай тэрыторыяй і аднародным язычніцкім насельніцтвам. Феадалы Літвы і Жамойціі не мелі дастатковых сіл, каб узяць верх адных над другімі.
Все это не пацвярджае меркаванне, што Літва ў выніку усталявання ў ёй манархічнай улады Міндоўга мацнела. Наадварот, як мы бачылі, манархічная ўлада Міндоўга выклікала яшчэ большы антаганізм паміж Літвой і Жамойцей. Дзеля аб'яднання іх і іншых балцка-літоўскіх земляў патрэбны быў іншы цэнтр, якім і стаў Новагародак. З Новагародкай прыйшла сіла, якая стала аб'ядноўваць у адзінае цэлае Новагародскую, пінскую, літоўскую, полацкую землі. Войшалк, даведаўшыся, што транята забіты, а Літва і Жамойція ў стане разгубленасці і безначалля, вырашыў: прыйшла пара дзейнічаць. Гэтага ён толькі і чакаў. Ён распачаў непасрэдную рэалізацыю той мэты, якую не ўдалося здзейсніць Міндоўгу, калі той быў навагародскім князем, поўную і канчатковую заваёву Літвы. Пашута, грунтуючыся на паказаннях наўгародскага першага летапісу, сцвярджаў, што апорай Войшалка былі воі адца і прыяцелі. Аднак галіцка-валынскі летапісец, які бясспрэчна лепш ведаў сапраўднае становішча ў суседніх землях, сведчыў пра іншае. Воішак поїде з Піняни к Новогороду, і оттоле поя за собою новогородце і поїде в Літву княжить. Это яшчэ адно сведчанне, што тагачасная Літва адначасова межавалася з новагародскай і пінскай землямі, это значыць, знаходзілася ва ўказаным намі месцы. Вядома ж, ні ў Пінску, ні ў Новагародку вояў Міндоўга не было. Войшалк у заваяванні Літвы абапіраўся толькі на сілы Новагародка і саюзнага з ім Пінска. Паказальна, што Пашута ў сваёй кнізе не прывёў гэтага летапіснага сведчання. Тое ж самае мы бачым і ў сучаснага даследчыка Гудавічуса, які, робячы монтаж з летапісных звестак 1263-65 гадоў, не ўключыў у яго упомненага паведамлення. У дадзеным выпадку важна ўжо не тое, што паказваецца, а тое, што замоўчваецца. Замоўчваецца ж галоўнае. Войшалк заваёўваў Літву і іншыя балцкія землі з Новагародка сіламі пінянаў і новагародцаў. Такім чынам, тое, што было крыху зацемнена ў дачыненні заваёвы Міндоўгам Літвы з Новагародка, тут у дачыненні Войшалка ўжо выступае адкрытым тэкстам. Тым не менш, нельга адкідваць і прыведзенае вышэй сведчанне наўгародскага першага летапісу, бо яно можа высветліць тое, што і Міндоўг гэтак жа заваёўваў Літву, як і Войшалк. Сапраўды, воямі Міндоўга маглі быць толькі новагародцы, а яго прыяцелямі таксама піняне. Што Міндоўг меў дачыненне да Пінска, красамоўна сведчыць тое, што ў гэтым горадзе была вуліца Міндоўга, а недалёка ад яго курган Міндоўга. Як сведчыць далей летапіс, Литва же вся прияща и с радостью своего господитича. Это значит, прихильно сустракала Войшалка як свайго законнага гаспадара. На гэта і разлічвалі навагародскія феадалы, калі бралі Войшалка сваім князем. Але, відаць, прыязна ставіліся да Войшалка толькі у Літве Міндоўга. Тым часам, як астатняя Літва аказала супраціўленне Войшалку. У летапісе под 1264 годом читаем: «Войшалк же нача княжить и во всей земле литовской, и поча вороги свои убивать, и изби их бесчисленное множество, а друзі разбегашася камо, кто видя». Характэрна, што і гэта месца апусціў Гудавічус, а Пашута далучыў яго да заваявання Войшалкам нальшчанаў і дзяволтвы.
Все гэта сведчыць пра тое, што войшалку супраціўляліся літоўскія феадалы, што яны былі галоўнымі ворагамі ўтварэння вялікага княства літоўскага, і што войшалк, будучы правадніком палітыкі навагародскіх феадалаў, жорстка расправіўся з літоўскімі феадаламі, большасць якіх была знішчана, а частка разбеглася. Але моцы Навагародка і Пінска хапіла войшалку толькі для заваявання Літвы. Бачачы гэта, ён зноў пайшоў на саюз з галіцка-валынскімі князямі. Магчыма, ён бярог уласныя сілы і хацеў грэбці жар чужымі рукамі. Войшалку нелёгка было ўвайсці зноў у давер да галіцка-валынскіх князёў. І ён сыграў на іх слабай струнцы, імкненні валодаць новагародскай зямлёй і Літвой. Войшалк прызнаў вярхоўную ўладу над сабой князя Васілька, якога нарекл отцом себя і гаспадзіна. Аддаўся менавіта пад уладу Васілька, а не галіцкага князя Льва. Войшалк таму, што першы з іх быў ужо старым чалавекам і са смерцю яго траціў сялякую сілу заключаны з ім саюз. Пасля гэтага Войшалк атрымаў ад галіцка-валынскіх князёў вайсковую дапамогу для заваявання іншых балцка-літоўскіх земляў. Няма чаго казаць, што яны дзейнічалі недальнабачна, трацячы свае сілы на заваяванне таго, што ім не магло належаць. Галіцка-валынская зямля і без таго была аслаблена залежнасцю ад татараў. Пасля смерці Данілы Галіцка ўжо абазначыўся яе распад. Вось чаму так смела пайшоў Войшалк на знешняе падначаленне яе князям. Атрымаўшы дапамогу Шварна і Васілька, Войшалк не менш жорстка расправіўся з феадаламі Дзяволтвы і Нальшчанаў і, далучыўшы гэтыя вобласці да сваіх уладанняў, вярнуўся ва сваясі. Это значыць, у Новагародак. Такім чынам, утварэнне вялікага княства літоўскае суправаджалася амаль пагалоўным вынішчэннем феадалаў балцка-літоўскіх земляў. Всё гэта лішні раз пярэчыць тым сцверджаннем, што ўтварэнне гэтай дзяржавы вызначалася інтарэсамі літоўскіх феадалаў. Все гэтыя відавочныя факты поўнасцю адхіляюць канцэпцыю Краўцэвіча, выкладзеную ім у кнізе «Стварэнне ВКЛ», паводле якой гэта дзяржава ўзнікла у выніку мірнага саюзу славянскіх і балцкіх земляў. Нельга пагадзіцца і з тым, што Войшалк не рабіў замаху на язычніцтва ў Літве. Галоўнай мэтай пасля заваявання Літвы Войшалк лічыў хрышчэнне яе. Для таго і быў заснаваны ім Лаўрышаўскі манастыр. Але, відаць, магчымасцей гэтага апошняга дзеля хрышчэння Літвы было недастаткова. Таму Войшалк у 1265 годзе увайшоў зносіны з пскоўскім князем, які абяцаў яму прыслаць святароў з Пскова, бо яны больш за іншых знаёмыя з мовай і звычаямі Літвы. Войшалк, вядома, не атрымаў іх, бо ў 1266 годзе пскоўскім князем стаў Даўмонт, былы нальшчанскі князь, які ўцёк у Пскоў, ратуючыся ад Войшалка. Вось чаму хрышчэнне Літвы, магчыма, нейкай часткі яе, зацягнулася да 1405 года, калі толькі верыць Нарбуту, звесткі якога не заўсёды вызначаюцца праўдзівасцю. Захоп Навагародкам Літвы, Нальшчанаў і Дзяволтвы быў адначасовай ударам па Полацку, які пасля страты ніжняга падвіння страціў сваю апору ў гэтых землях. Каб карыстацца і ў далейшым матэрыяльнымі рэсурсамі вайсковай сілай літоўска-балцкіх земляў, Полацк павінен быў прызнаць волю Навагародка.
У гэтым і заключаўся стратэгічны план Войшалка. Падначаленне Полацка Новагародку, відаць, адбылося ў 1265 годзе. Грамата полацкага князя Гердзеня, напісаная 22 снежня 1264 года, не гаворыць пра залежнасць Полацка і Віцебска ад Войшалка. Затое грамата полацкага князя Ізаслава, напісаная крыху пазней, ужо сведчыць пра гэта. У ёй сказана, што гэты князь знаходзіўся у волі боскай і Вайшалгова. Летапісныя крыніцы нічога не гавораць пра тое, ці заваяваў Войшалк Жамойцію. Магчыма, каб ажыццявіць гэту мэту, дзеля чаго патрэбна была новая дапамога галіцка-валынскіх князёў, ён аддаў сваё княства Шварну, а сам зноў пайшоў у галіцкую зямлю. Цікава падкрэсліць, што ў 1254 годзе Войшалк не пажадаў аддаць княства яму, бо асцерагаўся, што жанаты з яго сястрой, той будзе мець законныя правы на яго ўладанне. Зараз жа ён не баяўся гэтага, бо Шварн не меў дзяцей. Значыць, у выпадку яго смерці княства не пераходзіла ў спадчыну яго нашчадкам. Перадача гэта не спадабалася брату Шварна, галіцкаму князю Льву Данілавічу, які хацеў сам валодаць новагародскай і літоўскай землямі, злучанымі зараз у адзінае цэлае. Вось чаму гэты князь і забіў Войшалка. Завісцю ожабояшаць дал землю літоўскую брату яго Шварнові. Аднак паводле іншых крыніц, што, магчыма, болей праўдзіва, Шварн памёр раней за Войшалка, і апошні зноў вярнуўся ў сваё княства. Пасля ён прыехаў на перагаворы з Львом Данілавічам, які лічыў літоўскае княства сваёй спадчынай пасля смерці брата Шварна. Войшалк не згадзіўся на прэтэнзіі Льва і за гэта быў забіты. Але запозненая помста Льва не дала ніякіх вынікаў для яго. Вялікім князем літоўскім стаў Трайдзень, які працягваў палітыку Войшалка. Аб'яднанне Войшалкам Новагародскай, Пінскай, Літоўскай, Нальшчанскай, Дзевалтоўскай і Полацка-Віцебскай земляў у адзіную дзяржаву было фактычна трывалым пачаткам утварэння Вялікага княства літоўскага. У гэтым заключалася важнейшая гістарычная заслуга Войшалка. Але калі далучэнне балцкіх земляў Літвы, Нальшчанаў і Дзяволтвы да Новагародка было гвалтоўным, то далучэнне Пінска, Полацка і Віцебска праходзіла добраахвотна. А таксама пазней да Вялікага княства літоўскага далучаліся і іншыя беларускія вобласці. Такое аб'яднанне было вынікам гістарычнага працэсу эканамічнага, палітычнага і культурнага збліжэння беларускіх земляў у басейнах рэк Двіны, Дняпра, Нёмана, на аснове чаго ішло фарміраванне тэрыторыі Беларусі. Вырашальную аб'яднаўчую ролю ў складванні і пачатковай гісторыі ВКЛ меў найперш Новагародак. Нездарма ж і герб гэтага горада, коннік з мячом у руцэ, стаў дзяржаўным гербам Вялікага княства літоўскага. І хаця пазней, у пачатку 14 стагоддзя, Новагародак страціў сваё цэнтральнае значэнне, аднак яшчэ доўга жыла памяць аб ім як сталіцы. Вось чаму ў летапісах 16 стагоддзя яшчэ гаворыцца аб новагародскай дзяржаве над Немнам ляжачая, якая прасціралася ад Віліі аж до жродзел Неменовых, где ся за Копылем 5 миль пачынаецца. Уласна літоўскія, у сучасным значэнні гэтага слова, землі ў гэтай дзяржаве займалі толькі 10-ую частку тэрыторыі, і з прычыны гэтага
яны, вядома, не маглі мець дамінуючае значэнне. Звычайна ў старой гістарыяграфіі факт пашырэння ў вялікім княстве літоўскім славянскай мовы, культуры тлумачыўся тым, што, маўляў, літоўскія князі заваявалі славянскую тэрыторыю і таму, каб кіраваць такім вялізным абшарам, павінны былі прыняць славянскую мову і культуру як пануючыя ў дзяржаве. Як мы бачылі, ніякага літоўскага заваявання нават у самым пачатку гісторыі Вялікага княства літоўскага не было. Славянскі характар Вялікага княства літоўскага быў ужо прадвызначаны, як мы бачылі, пры ўтварэнні гэтай дзяржавы ў сярэдзіне 13 стагоддзя. Падсумоўваючы ўсё сказанае, мы прыходзім да наступных высноў. Ніводная гістарычная крыніца не пацвярджае літоўскага заваявання Чорнай Русі і іншых беларускіх земляў, што нібыта і паклала пачатак утварэнню Вялікага княства літоўскага. Такое сцверджанне ўзнікла з аднаго боку ў маскоўскай дзяржаве, якая прэтэндавала на захоп беларускіх і ўкраінскіх земляў, якія нібыта былі захоплены літоўскімі князямі. З другога боку, жамойцкія вярхі, каб узвысіць сваё становішча ў Вялікім княстве літоўскім, сталі прыпісваць сваім князям захоп славянскіх земляў і тым самым утварэнне Вялікага княства літоўскага. Гэтая версія цераз хроніку Стрыйкоўскага перайшла ў многія кнігі па гісторыі, пазней была некрытычна прынята шмат якімі даследчыкамі і, стаўшы традыцыйнай, доўгі час не пераглядалася. Значнай перашкодай для аб'ектыўнага асвятлення працэсу ўтварэння ВКЛ з'яўляецца атаясамліванне летапіснай Літвы з усходняй часткай сучаснай Літвы. Аднак гістарычныя сведчанні і тапаніміка паказваюць, што пад уласна Літвой у 11-13 стагоддзях разумелася тэрыторыя верхняга Панямоння, якая знаходзілася паміж Полацкай, Турава-Пінскай і Навагародскай землямі і якая побач з імі з'яўлялася адной з гістарычных абласцей Беларусі. Менавіта яна была далучана да Новагародка спачатку ў 50-х гадах 13 стагоддзя літоўскім перабежчыкам Міндоўгам, а пасля ў 60-х гадах 13 стагоддзя канчаткова яго сынам Войшалкам. Гэта было першым звяном у пашырэнні ўлады Новагародка, які дасягнуў к таму часу значнага эканамічнага, палітычнага і культурнага развіцця на іншыя беларускія і балцка-літоўскія землі. Толькі гэтым і можна вытлумачыць, чаму Новагародак стаў першай сталіцай Вялікага княства літоўскага. Адсюль, з беларускага Панямоння, дзе знаходзілася летапісная Літва, пайшла назва новай дзяржавы як літоўскай. Трэба таксама памятаць, што першая яе сталіца, Новагародак, быў заснаваны князем Яраславам Мудрым, пасля заваявання ім у 1044 годзе Літвы, гэта значыць на яе тэрыторыі, і таму па традыцыі лічыўся літоўскім горадам. Свой час Надзеждзін вельмі трапна адзначыў, што перамагла не Літва, а імя Літвы. А такія выпадкі ў гісторыі нярэдкія, што было бачна на прыкладзе Прусіі. Тое, што ўтварэнне Вялікага княства літоўскага суправаджалася заваяваннем балцка-літоўскіх земляў, Літвы, нальшчанаў, дзяволтвы, знішчэннем і выгнаннем іх феадалаў, адхіляе пашыранае ў навуцы сцверджанне, што ўзнікненне гэтай дзяржавы дыктавалася інтарэсамі літоўскіх феадалаў. Цікава, што Гудавічус у сваім артыкуле пра маю кнігу «Па слядах аднаго міфа», змешчаным у некалькіх нумарах часопіса «Варута» за 1994 год, сцвярджае, што я пад міфам разумею тое, што ў той час сучасная Літва таксама называлася Літвой.
Гэта пытанне я закранаў па ходу майго даследавання, аднак галоўная мая ўвага была ўдзелена выкрыццю міфа аб літоўскім заваяванні Беларусі. І зрабіў указаную падмену Гудавічус не выпадкова. Аспрэчваючы мой тэзіс аб адсутнасці літоўскага заваявання, ён павінен быў бы прывесці факты яго. А іх то і няма. І таму Гудавічус і рашыў замаўчаць гэта пытанне. Паколькі ўтварэнне Вялікага княства Літоўскага было найперш вынікам эканамічнага, палітычнага і культурна-этнічнага збліжэння і аб'яднання беларускіх земляў, то гэты гістарычны працэс быў у інтарэсах беларускіх феадалаў. Таму становіцца зразумелым, чаму ў Вялікім княстве Літоўскім пануючае месца заняла беларуская культура, і дзяржаўнай стала беларуская мова. Всё адзначанае поўнасцю адхіляе вельмі пашыраны ў навуковай літаратуры тэзіс аб уваходжанні Беларусі ў склад Вялікага княства Літоўскага. Нічога падобнага не было. Бо менавіта адна з тэрыторый Беларусі, Верхняе Панямонне, і была ядром утварэння Вялікага княства Літоўскага. Час трайдзеня. Недастатковая інфармацыя крыніц да канца 13 стагоддзя дала глебу для з'яўлення вельмі супярэчлівых сцверджанняў аб сутнасці і характары паасобных падзей у гэтай новай дзяржаве. Найперш там нічога не вядома пра час у прамежку 1268-1270 гады паміж амаль адначасовай смерцю Войшалка і Шварна і ў княжэннем Трайдзеня. Антановіч лічыў, што гэты час быў запоўнены барацьбой літоўска-язычніцкага элемента з руска-хрысціянскім і перамогай першага над другім, улада якога працягвалася звыш 20 гадоў. Аднак гэтая думка грунтуецца на непаразуменні. Справа ў тым, што мы фактычна не ведаем, адкуль узяўся Трайдзень, ці паходзіў ён з роду Міндоўга, ці належаў да іншага роду. Праўда, хроніцы быхаўца, як і ў іншых беларускіх летапісах 16 стагоддзя, ён лічыцца сынам вялікага князя Рамана ці Ромунта, які ў сваю чаргу нібыта быў сынам вялікага князя Гілігіна. Аднак у гэтых крыніцах гісторыя Трайдзеня вельмі заблытаная і ўяўляе сабой сумесь падзей, якія адбываліся ў розныя часы і ўласных домыслаў складальнікаў летапісаў. І ўсё ж некаторыя з іх заслугоўваюць, каб іх адзначыць. Гэта найперш тое, што Трайдзень, да таго, як стаў вялікім князем у Новагародку, быў пастаўлены сваім старэйшым братам Нарымонтам князем у Яцвягаў, якія страцілі к гэтаму часу сваіх князёў і лёгка паддаліся яго ўладзе. Трайдзень, стаўшы вялікім князем Яцвязскім і Дайноўскім, збудаваў над ракой Бобр горад, які назваў райгорадам. Найперш гэта можа быць сведчаннем таго, што ўжо ў 60-тыя гады 13 стагоддзя да Новагародка была далучана частка яцвягаў, якія жылі па рацэ Бобр, а гэта значыць, што новая дзяржава пашыралася і на захад, што ў далейшым і прывяло да сутычак з польскімі князямі. Па-другое, тое, што Трайдзеню прыпісваецца заснаванне горада з яскрава славянскай назвай. Побач з іншым, аб чым мы будзем гаварыць ніжэй, абвяргае сцверджанне, што Трайдзень быў літоўцам і язычнікам, і што наогул укняжэнне яго азначала перавагу літоўска-язычніцкага пачатку ў новай дзяржаве, што было рэакцыяй на ранейшую перавагу руска-хрысціянскага пачатку. Трэба зазначыць, што імя Трайдэн
з якім гэты князь фігуруе ў навуковай літаратуры, і якое ў немалой ступені дае нам уяўленне аб ім як літоўцу, не адпавядае крыніцам, дзе гэтае імя мае розныя формы. Тройдзень, троідзень, тройдзен, траждзень, але сярод іх няма формы трайден. А ўсё гэта таксама сведчыла аб славянскім паходжанні трайдзеня. Дарэчы, тут нагадаць, што гэты князь у некаторых беларускіх летапісах лічыцца сынам вялікага князя Рамана. Сапраўды, прыкладна з 1254 па 1258 год навагародскім князем быў Раман, але ён з'яўляўся сынам галіцкага князя Данілы, а не міфічнага Гілігіна, аб чым ужо гаварылася вышэй. У язычніцтва трайдзеня таксама цяжка паверыць, калі ўлічыць, што ўсе яго браты Борза, Серпуцый, Лесій і Свелкеній, усе імёны славянскія, былі хрысціянамі. Пашута не меў рацыі, калі лічыў, што адмоўная характарыстыка трайдзеня як язычніка, які па сваёй жорсткасці параўноўваўся з такімі біблейскімі асобамі, як Антыох, Ірад і Нерон, узята з літоўскага летапісу, аўтар якога быў нібыта незадаволены усталяваннем у навагародскай дзяржаве ўлады язычніка трайдзеня. Усё, як убачым далей, было наадварот. Асабліва незадаволенымі трайдзенем былі галіцка-валынскія князі, якія шмат ваявалі з ім. І таму іх летапісец і даў яму такую знішчальную характарыстыку. Менавіта так і растлумачыў гэта пазнейшы летапісец, адзначаючы, што трайдзень атрымаў такое непаважлівае параўнанне з лютымі людзьмі, што быў окрутны і валечны ваяўнічы. Зазначым, што ў тыя часы было звычаем сваіх ворагаў называць беззаконнымі, паганымі, нехрышчонымі, язычнікамі, незалежна ад таго, былі ці не былі яны такімі. Напрыклад, пскоўскі летапіс паганымі называў нямецкіх крыжакоў і ўсіх лацінянаў. Всё сказанае дае падставу меркаваць, што з трайдзенем у навагародскай дзяржаве запанавала новая княская дынастыя, якая, в адрозненне ад папярэдняй міндоўгавай, была славянскага паходжання. І гэта заканамерна. Цяпер, калі Літва была заваявана і супраціўленне феадалаў было канчаткова зломлена войшалкам, Навагародку не было больш патрэбы у князях літоўскага паходжання. Цяпер можна было мець свайго князя, і ім стаў трайдзень. У крыніцах зусім мала звестак аб унутранай палітыцы трайдзеня. Але і тое, што ёсць, паказвае, што ён, як і войшалк, клапаціўся аб далейшым унутраным умацаванні навагародскай дзяржавы. Калі Літва змірылася са сваім падначаленым становішчам, то гэта, відаць, не было ў іншых балцкіх землях, заваяваных войшалкам, у прыватнасці ў Нальшчанах, дзе ўслед за войшалкам трайдзень працягваў руйнаваць апорныя пункты праціўнікаў адзінства дзяржавы. Калі ад войшалка ўцёк князь Даўмонт у Пскоў, то ад трайдзеня буйны феадал сукся ў Рыгу. Канчатковае падначаленне нальшчанаў асабліва было важна для дзяржавы, бо іх тэрыторыя адгароджвала астатнія балцка-літоўскія землі ад Навагародка і Полацка. Такім чынам, па-ранейшаму супраціўленне дзяржаўнай уладзе адбываецца з боку феадалаў балцкіх земляў, тым часам, як гэта не заўважаецца з боку феадалаў беларускіх земляў. Всё гэта яшчэ раз пацвярджае, што і трайдзень дзейнічаў у інтарэсах апошніх. Зусім беспадстаўнай з'яўляецца думка Пашуты, што
Палітыка ўрада Трайдзеня ў паўднёва-заходняй Русі была накіравана на захоп і ўтрыманне Чорнай Русі. І што яго ўлада пашыралася на Гродна і амаль на ўсю Чорную Русь. Як бачым, тут Чорная Русь выступае не цэнтральнай дамінуючай часткай дзяржавы, а залежнай ад Аўгштайціі, усходняй часткі сучаснай Літвы, выразнікам інтарэсаў феадалаў якой і паказаны Трайдзень. Як мы ўжо ведаем, усё было наадварот. Невядома, адкуль даследчыкам узята, што Чорная Русь была заваявана. Як можна зразумець, галіцка-валынскімі князямі. Перадача войшалкам княжання Шварну, сыну Данілы Галіцкага, ніколі не азначала гэтага, бо ў такім выпадку яна не выклікала б такой бурнай адмоўнай рэакцыі ў галіцкага князя Льва Данілавіча, які забіў за гэты ўчынак войшалка. Чорная Русь заставалася па-ранейшаму свабоднай ад заваявання краінай, тэрыторыяй якой з'яўлялася дамінуючай у дзяржаве. Доказам асаблівых клопатаў Трайдзеня аб ёй можа быць факт пасялення ім тут беглых прусаў і борцяў, якія ўцякалі з памор'я ад нямецкага наступлення. Гэтым самым ён павялічваў насельніцтва гэтай зямлі, а разам з тым і рост яе прадукцыйных сіл і асабліва, як убачым далей, абароназдольнасці. Незразумела таксама, чаму Пашута лічыў, што сталіцай Трайдзеня ў 70-х гадах 13 стагоддзя быў Кернаў. Тое, што паводле лівонскай рыфмаванай хронікі Кернаў у 1273-79 гадах упамінаецца як горад, што ляжаў у зямлі Трайдзеня, яшчэ не характарызуе яго як сталіцу. Сам жа Пашута, гаворачы аб падзеях 70-х гадоў 13 стагоддзя, зазначыў, што ў іх Навагародак выяўляецца для данай пары як асноўны цэнтр літоўскай улады. З разгледжанага вышэй відаць, што і раней, тым больш пры Трайдзені, ніякай літоўскай улады ў Навагародку не было і не магло быць. Значна больш засталося ў крыніцах сведчанняў пра знешнія абставіны дзяржаўнага жыцця Навагародка ў гэты час. Паколькі навагародская зямля была ядром, а гэта значыць і дамінуючай часткай дзяржавы, то натуральна, што і знешняя палітыка мела перш за ўсё на мэце абарону тэрытарыяльных інтарэсаў Навагародка. Гэта тым больш зразумела, што як і пры ўтварэнні Вялікага княства Літоўскага, так і цяпер галоўнымі праціўнікамі яго засталіся галіцка-валынскія князі. Таму і барацьба з імі складала галоўны змест вайсковай дзейнасці Трайдзеня. Паколькі першае паведамленне аб пачатку яго княжання ў галіцка-валынскім летапісе з'явілася пад 1270 годам, і тут жа дадзена вядомая ўжо нам зласлівая характарыстыка Трайдзеня, то можна думаць, што ўжо раней, не будучы вялікім князем, ён вёў барацьбу з галіцка-валынскімі князямі. І сапраўды, з паведамлення гэтай самай крыніцы пад 1274 годам мы даведваемся, што ў войнах з валынскім князем Васількам, ён памёр у 1271 годзе, загінулі 3 браты Трайдзеня. Менавіта гэтым летапісец і тлумачыў, чаму Трайдзень не хацеў мірыцца з валынскім князем Уладзімірам, бацька якога забіў яго 3 братоў. Зразумела, што ўказаная летапісцам прычына гэтай барацьбы не галоўная. Большае значэнне мела тое, што валынская зямля знаходзілася бліжэй да Навагародскай, і таму аслабленне яе шляхам частых нападаў на яе невялікімі атрадамі было найбольш важным для Трайдзеня. А каб вынікі гэтай барацьбы былі больш паспяховымі, ён жыў у вялікай згодзе з галіцкім князем Львом, перасылаючыся з ім дарамі, і гэтым самым раз'ядноўваючы адзінства
валынска-галіцкай зямлі. Аднак гэта цягнулася нядоўга. Трайдзень, забыўшы любоў Львову, парушыў мір з апошнім, напаўшы ў 1274 годзе на Вялікдзень сіламі гараднянаў на Драгічын, знішчыўшы шмат яго жыхароў от вяліка до мала. Летапісец тут упамінае нейкага Трада, які добра ведаў Драгічын і як лепш яго захапіць. Магчыма, што гэта быў галіцкі перабежчык, пакрыўджаны на радзіме, за што і адпомсціў ёй. Вядома, тут ідзе гаворка пра Драгічын на Падлессі. Вось за гэтай вобласці і разгарэлася цяпер барацьба паміж Трайдзенем і Львом Галіцкім. Відаць, апошні ператварыў Драгічын у апорны пункт для ўмацавання ў Падлессі. Становіцца зразумелым, чаму Трайдзень менавіта гараднянаў паслаў на Драгічын, бо гэта было найперш у інтарэсах гродзенскага княства, якое непасрэдна межавалася з Падлессем і ў валоданні якім яно было найперш зацікаўлена. І вось тут напрошваецца адно меркаванне. А ці не быў Трайдзень, да таго, як стаць вялікім князем, князем у горадня? На гэтую думку наводзіць тое, што, як адзначалася вышэй, у беларускіх летапісах 16 стагоддзя ён паказваўся яцвязкім князем, а ім лягчэй за ўсё было стаць згорадна. Таму не выключана, што калі Трайдзень стаў вялікім князем, яго месца ў горадне заняў брат Серпуцый. Што горадзен быў прадметам асаблівых клопатаў Трайдзеня, гаворыць і тое, што ён сяліў у гэтым горадзе беглых прусаў. І ўсё гэта не выпадкова. Велікакняскае становішча не здымала з Трайдзеня клопатаў аб сваёй вотчыне. Але напад гараднянаў на Драгічын выклікаў выключна жорсткую помсту Льва Данілавіча. Ён звярнуўся па дапамогу да татарскага хана Менгуцімера, які не адмовіў яму ў гэтым, што і зразумела, бо татарам адкрывалася тым самым магчымасць яшчэ раз пасля нападу Бурундая ў 1258 годзе парабаваць, а то і заняволіць адну з беларускіх земляў, што адзіныя ва ўсёй усходняй Еўропе былі свабодныя ад іх ярма. Даўшы Льву раць на чале з ваяводам Ягурчынам, Менгуцімер адначасова прымусіў ісці залежных ад яго рускіх князёў, з якіх у летапісе адзначаны Раман Дабраньскі, Алег і Глеб Смаленскія. Апроч таго, разам з галіцка-валынскімі князямі ішлі пінскія і тураўскія князі. Як бачым, нягледзячы на ўмацаванне сувязяў Пінска і Турава з Новагародкам, яны па-ранейшаму адчувалі моцны ціск галіцка-валынскіх князёў, з'яўляючыся для іх плацдармам для непасрэднага нападу на новагародскую дзяржаву, паколькі шлях іх ішоў міма Турава к Случку. Тут яны, злучыўшыся з татарамі, пайшлі на Новагародак. Вельмі паказальна, што за напад на Драгічын цярпелі не гарадняне, якія непасрэдна ажыццяўлялі яго, а Новагародак. Гэта яскравае сведчанне таго, што горадзен знаходзіўся пад уладай Новагародка, адкуль ішла ініцыятыва нападу на Драгічын, што добра разумелі галіцка-валынскія князі і таму накіравалі свой удар супроць Новагародка. Трэба зазначыць, што гэтая падзея досыць падрабязна асветлена летапісцам. Так мы даведваемся, што, злучыўшыся каля Слуцка, рускія і татарскія войскі спешна пайшлі да Новагародка. Не дайшоўшы да ракі Сэрвеч, спыніліся на ноч, а назаўтра, рана ўстаўшы, перайшлі раку і рашылі чакаць світання.
Калі стала ўзыходзіць сонца, пачалі строіцца палкі і ісці да Новагародка. Татары знаходзіліся на правым флангу, побач з імі ішоў Леў са сваім войскам, а на левым флангу рухаўся Ўладзімір са сваім валынскім войскам. Аднак татары ў скорым часе прыслалі да Льва і Ўладзіміра сваіх ганцоў, якія паведамілі, што за бліжэйшаю гарой ужо стаіць войска праціўніка, і пара ідзе з яго коней. Аднак, калі паслалі людзей разведаць, то ўбачылі, што ніякага войска там не было, і што пара ішла з крыніц, якія цяклі з гары і выдзялялі пару на вялікім марозе. Як бачым, паход адбываўся зімой. Пасля гэтага замяшання войскі падышлі да горада і сталі каля яго. Далей летапісец зазначыў, што не ўсе войскі тут былі. Так Мсціслаў ад Копаля павярнуў на Палессе, якое ваяваў. Гэты факт дае падставу меркаваць, што частка Палесся была ўжо пад уладаю Новагародка. Не было тут і задняпроўскіх князёў. І толькі адзін Алег, сын Рамана Дабранскага, прыйшоў да татараў, а яны вельмі яго чакалі. І вось у гэты час Леў, утаіўшыся ад сваіх стрыечных братоў, валынскіх князёў Владзіміра і Мсціслава, першым з татарамі напаў на Новагародак і захапіў яго акольны горад, а назаўтра і дзядзінец. Няма чаго казаць, што абрабаванне было галоўнай мэтай нападнікаў, і таму зразумела, што Леў і татары, першымі ўварваўшыся ў Новагародак, як мы ўжо ведаем, вельмі багаты горад, мелі найбольшую здабычу і мала альбо нічога не пакінулі іншым саюзнікам, чым і выклікалі іх вялікі гнеў. А гэта расстроіла далейшыя планы ўдзельнікаў паходу. Раней было дамоўлена, што, ўзяўшы Новагародак, яны пойдуць на Літву. На апошняе трэба звярнуць асаблівую ўвагу. Між іншым, Краўцэвіч у сваёй кнізе гаворыць, што гэта летапіснае паведамленне абвяргае маё сцверджанне аб знаходжанні старажытнай Літвы ў верхнім Панямонні. Маўляў, галіцкія войскі і татары прайшлі праз тую тэрыторыю, якую я паказваю як Літву да Новагародка, а пасля сабраліся ісці на Літву. Аднак ён не звяртае ўвагі на тое, чаму галіцка-валынскія князі, просячы дапамогі ў татараў для паходу на Літву, ідуць на Новагародак. А гэта значыць, што іх шлях ішоў праз Літву. Што тут яна знаходзілася? Яскрава сведчыць тое, што каля ракі Сэрвіч, дзе заначавалі рускія і татарскія войскі, знаходзіцца тапонім Літоўшчына. Гэтак жа і ў 1254 годзе галіцкія войскі ішлі тым жа шляхам, а менавіта на Літву, на Новагародак. Руска-татарскі паход 1274 года быў цяжкім ударам для новагародскай дзяржавы і найперш яе сталіцы. Але ён не дасягнуў сваёй мэты – поўнага абрабавання ўсяго верхняга Панямоння, прычынай чаго была варожасць паміж галіцка-валынскімі князямі. Як мы ведаем, гэты паход быў карай за захоп Драгічына. На жаль, летапіс не паведамляе нам аб тым, ці быў вернуты гэты горад галіцкаму князю. Беручы пад увагу, што ў далейшым усё Падлессе ўвайшло ў склад ВКЛ, можна думаць, што Драгічын не быў вернуты Льву Данілавічу. Частковая няўдача паходу 1274 года не стрымала і галіцкіх, і валынскіх князёў ад варожых дзеянняў супроць Новагародка. У 1276 годзе Владзімір Валынскі ў саюзе з Львом Галіцкім пасылае сваё войска да Слоніма, бярэ яго, каб, як сказана ў летапісе, новагародскія князі іх земле не падседалі.
З гэтага можна зразумець, што Слонім у той час быў важным умацаваным фарпостам, адкуль непасрэдна наносіліся ўдары валынскай зямлі. На жаль, з летапісу нельга зразумець, як доўга знаходзіўся гэты горад у валынскіх руках. Трайдзень, у адказ на захопніцкія дзеянні, паслаў свайго брата Серпуцыя, ён хутчэй за ўсё сядзеў у горадні, а не ў Новагародку, як лічыў Пашута, бо апошні быў рэзідэнцыяй самога Трайдзеня, на Валынь ваяваць каля Каменя. В сваю чаргу Владзімір Валынскі захапіў Турыйск на Нёмане. Цяжка сказаць, дзе знаходзіўся гэты горад, магчыма, і на месцы сучаснай вёскі Турэц, Карэліцкі раён. Але ўжо тое, што валынскія войскі дайшлі да Нёмана, гаворыць аб іх глыбокім пранікненні ў новагародскую зямлю і фактычна ператварэнні яе ў становішча франтавой паласы. Што гэта так паказалі падзеі 1277 года, калі пасля кароткага замірэння з валынскім князем на Новагародак зноў насунулася грозная небяспека. Разумеючы, што сваімі сіламі ім не ўдасца знішчыць Новагародак, яны працягвалі нацкоўваць на яго татараў. І гэтыя захады не прайшлі марна, тым больш, што і татары не змірыліся з фактам існавання дзяржавы, свабоднай ад іх панавання. І вось татарскі хан Нагай паведаміў праз сваіх паслоў галіцка-валынскім князям Льву Мсціславу Владзіміру, што ён пасылае ім сваё войска на чале з ваяводам Мамшэем у дапамогу ім ісці на ворагі свае. Аб'яднанае войска пайшло на Новагародак. Але калі ў 1274 годзе яно ішло з паўднёвага ўсходу праз Тураў і Слуцк, то цяпер рухалася з паўднёвага захаду праз Берасце. Цяжка сказаць, якой дарогай ішло татарскае войска, бо яго разам з галіцка-валынскімі князямі не было. Менавіта ў Берасці апошнія даведаліся, што татары іх попередили, увайшлі ў Новагародк і извоевалі всё. Гэта значыць, абрабавалі яго і нанеслі яму шмат разбурэнняў. Галіцка-валынскія князі, убачыўшы, што ў Новагародку ім пасля татараў ніякай спажывы не будзе, вырашылі змяніць свой кірунак і пайшлі ў горадзен. Мінуўшы Ваўкавыск, яны спыніліся ў адным месцы на ноч. І вось тут зноў, як і ў 1274 годзе, яскрава выявіліся супярэчнасці паміж галіцкімі і валынскімі князямі. Як раней Леў, так цяпер яго брат Мсціслав і сын Юрый таемна ад валынскага князя Владзіміра паслалі лепшых баяраў і слуг ваяваць у гародню, так называецца тут горадзен. Але іх напаткала няўдача. Аднойчы ноччу яны ляглі спаць, не наведаўшы сваё войска. А там варта, страціўшы пільнасць і зняўшы з сябе зброю, не заўважыла, як з войска ўцёк адзін перабежчык, які паведаміў гараднянам, што войска, якое ідзе на яго, знаходзіцца ў бязладдзі. Пачуўшы гэта, гарадняне паслалі прусаў і борцяў, яны год назад уцяклі ад немцаў, былі паселены тут трайдзенем і, як бачым, з'яўляліся вайсковай сілай. Якія ноччу напалі на варожае войска, адных пабілі, іншых узялі ў палом, у тым ліку і нейкага Цюіма, што ўзначальваў галіцкае войска і быў паранены. Даведаўшыся пра ўсё гэта ад сына Мсціслава Расціслаўскага, якому ўдалося выратавацца, які прыбег да іх голы і босы, Мсціслав і Юрый вельмі засмуціліся за свое безумие. У сваю чаргу Владзімір Валынскі, даведаўшыся пра таемныя ўчынкі Мсціслава і Юрыя,
начаша собе промышляти о взятии города. Это значыць горадна. Для іх больш за ўсё небяспечнай была перад брамай горада высокая каменная абарончая вежа, столб, у якой заселі прусы, зноў сведчанне выкарыстання іх як вайсковай сілы. Яна зачыняла ўваход у горад варожаму войску, і таму яно прыступіла да ўзяцця гэтай крэпасці, што яму і ўдалося зрабіць. Пасля гэтага гараднян ахапіў страх, і яны як бы змярцвелі ад яго. Аднак далей для іх усіх складвалася ўсё больш-менш спрыяльна. Справа ў тым, што галіцка-валынскія князі пачалі прымаць захады, каб вызваліць узятых у палон сваіх баяраў. Аднак іх старанні не далі патрэбных вынікаў, і яны былі вымушаны пайсці на перагаворы з гараднянамі. Да згоды прывяла ўмова, што галіцка-валынскія князі не будуць браць горада і адыдуць са сваім войскам, а гарадняне аддадуць іх баяраў, што і было зроблена. Падзеі 1277 года зноў яскрава высветлілі цэнтральнае становішча Новагародка і яго вобласці ў Вялікім княстве. Гэтым найперш тлумачыцца, чаму супроць новагародскай зямлі былі накіраваны паходы галіцка-валынскіх і татарскіх войск. Па ўсім відаць, што мэта іх тады з'яўлялася не заваяванне, а абрабаванне і тым самым знясіленне гэтай зямлі, што магло прывесці яе ў далейшым да ўпадку, у выніку чаго яна стала б лёгкай здабычай для іх. І хоць гэта апошняе, як убачым далей, не ажыццявілася, вайсковыя ўдары галіцка-валынскіх князёў, асабліва балючыя ў саюзе з татарамі, далі сябе знаць у страце новагародскай зямлёй свайго цэнтральнага значэння ў дзяржаве. Падзеі 1277 года зноў пацвердзілі, што горадзеншчына уваходзіла ў склад новагародскай зямлі і што горадзен пасля Новагародка быў важнейшым горадам у дзяржаве і таму таксама з'яўляўся адным з аб'ектаў галіцка-валынскіх нападаў. Аднак узаемаадносіны з галіцка-валынскай зямлёй былі хоць і галоўнай, але не адзінай знешнепалітычнай праблемай новагародскай дзяржавы. На захадзе яе інтарэсы сутыкаліся з інтарэсамі Польшчы. Таму зразумела, чаму ў 1278 годзе, калі не прадбачылася галіцка-валынскае ўварванне ў яго зямлю, Трайдзень робіць паход на ляхаў. Упамінанне, дарэчы, вельмі няяснае, яцвягаў у сувязі з гэтай падзеяй можа пэўным чынам сведчыць, што ў паходзе ўдзельнічалі і яны. Нездарма ж у пазнейшых беларускіх летапісах 16 стагоддзя Трайдзень называўся яцвязскім князем. Паход Трайдзеня і яго брата Серпуцыя, накіраваны пад Люблін, прынёс вялікую ўдачу. Гэта перш за ўсё выявілася ва ўзяцці шматлікага палону, што і з'яўлялася тады галоўнай мэтай паходу. Трэба ж было кампенсаваць страты, у тым ліку і людскія, нанесеныя ў 1274 і 1277 годах. Хоць новагародская зямля і была дамінуючай у дзяржаве, і забеспячэнне ўнутраных і знешніх інтарэсаў з'яўлялася галоўнай задачай Трайдзеня, аднак пад уладай яе знаходзіліся і іншыя землі, і іх інтарэсы таксама нельга было ігнараваць, тым больш, што ўлада над імі не была яшчэ трывалай, як, напрыклад, у Нальшчанах, дзе прыйшлося распраўляцца з непакорнымі феадаламі. Адзін з іх, Сукся, уцёк у ордэн, дзе прыняў каталіцтва, і скора быў выкарыстаны рыцарамі для барацьбы са сваімі былымі суайчыннікамі. Дзесьці ў прамежку 1272
1274 гадоў ён прыняў удзел у паходзе на землі Аўкштайці і Нальшчанаў, дзе і загінуў. Менавіта крыжацкая агрэсія заставалася галоўнай пагрозай для паўночна-заходніх земляў дзяржавы. Рыцары імкнуліся ўсё глыбей па Двіне пранікнуць на ўсход. Асабліва гэта выявілася са збудаваннямі крэпасці Дынабург, Двінск, латвійскі Даўгаўпілс, у якім засеў моцны гарнізон. Всё гэта не магло не выклікаць рашучых дзеянняў з боку навагародскага ўрада. І вось недзе каля 1277 года, паводле рыфмаванай хронікі, Трайдзень са сваімі войскамі аблажыў нямецкую крэпасць. Асабліва тут вызначыліся беларускія стралкі, якія перабілі многіх рыцараў, што абаранялі крэпасць. Аднак яна была так добра ўмацавана, што аблога, якая цягнулася 4 тыдні, не была паспяховай, і Трайдзень вымушаны быў адступіць. Забягаючы наперад, зазначым, што пазней, у 1281 годзе, Трайдзень змог захапіць Герцыге, колішнюю полацкую крэпасць у ніжнім Падвінні, і гэтым самым адрэзаў Дынабург ад Лівоніі, што і прымусіла ордэн абмяняць захопленую ў яго крэпасць на Дынабург. Праўда, ў 1313 годзе рыцары зноў вярнулі яго сабе. І ўсё ж, нягледзячы на няўдачу, дзеянні Трайдзеня прынеслі немалую шкоду крыжакам. І яны вырашылі адпомсціць яму уварваннем зімою 1278 года ў сучасныя літоўскія землі. Ім удалося пранікнуць аж да Кернава на беразе Віліі. Горад крыжакамі не быў узяты, але тэрыторыя вакол яго была страшэнна спустошана. Супраціўлення ніякага не было, і ордэнскія атрады ішлі ад вёскі да вёскі і знішчалі ўсё, што траплялася на іх шляху. З вялікай здабычай у лютым 1279 года пайшлі крыжакі назад. Але яны не былі пакінуты без пакарання. Мясцовыя насельнікі, сабраўшыся ў вялікае войска і пайшоўшы ўслед за рыцарамі, 5 сакавіка 1279 года пад Ашэраданам нанеслі ім паражэнне. На жаль, гэты поспех не быў замацаваны далейшымі ўдарамі па крыжаках, што і выратавала іх ад катастрафічнага разгрому. Крыніцы в асноўным данеслі да нас звесткі аб вайсковай дзейнасці Трайдзеня, але ў іх мы знаходзім і паведамленні, праўда, адзінкавыя і вельмі цьмяныя, пра яго дыпламатычныя захады. Так можна меркаваць па ўскосных сведчаннях, што ім у прамежку 1273-1278 гады быў заключаны гандлёвы дагавор з ордэнам. Вядомы таксама і яго дагавор 1279 года з плоцкім князем Баляславам, што ўстанавіла мір паміж ім і Мазовіяй і дало магчымасць яму ўзмацніць барацьбу з ордэнам. Як бачым, перыяд княжання Трайдзеня 1270-1282 быў часам умацавання навагародскай дзяржавы, якое праходзіла і ў барацьбе з унутранай рэакцыяй і асабліва ў пераадоленні знешняй пагрозы, якая ішла з поўдня ад галіцка-валынскіх князёў і з захаду ад ордэна. Всё гэта і не дало магчымасці Навагародку значна пашырыць тэрыторыю сваёй дзяржавы ў параўнанні з тым, што было зроблена пры Войшалку. Толькі з позняга васкрасенскага летапісу мы даведаемся, што Трайдзень далучыў да сваіх уладанняў яцвягаў. І гэтаму можна верыць.
Далучэнне часткі ятвязскай тэрыторыі непасрэдна павялічвала тэрыторыю навагародскай зямлі, забеспячэнне інтарэсаў якой было, як мы бачылі, галоўным клопатам трайдзеня. Заняпад Навагародка і новае ўзвышэнне Полацка. У далейшай гісторыі Вялікага княства Літоўскага, асабліва ў дзесяцігоддзі пасля смерці трайдзеня, маецца таксама нямала цёмных месц. Мы нават не можам упэўнена сказаць, хто змяніў трайдзеня на вялікакняскім пасадзе. У Дусбурга пад 1291 годам упамінаецца пра Лютувера, князя літоўскага, як бацьку Віценя. З гэтага можа вынікаць, што ён пасля смерці трайдзеня стаў вялікім князем. Аднак у іпаціўскім летапісе пад 1289 годом поведомляется: «Тогда же литовский князь Будикит и брат его Будивит, даша князю Мстиславу город свои Волковыезд, абы с ним мир держал». Дык вось другі з гэтых князёў, Будивит, выступае ў некаторых нямецкіх крыніцах пад імем Путувера. В сваю чаргу Лютувера некаторыя нямецкія крыніцы называюць Путуверам. Всё гэта дае пэўную падставу атаясаміць з Будзівідам Лютувера і лічыць яго побач з Будзікідам вялікім князем, што змяніў трайдзеня. Нічога нельга сказаць, ці належалі гэтыя князі да яго роду. Бясспрэчна толькі, што як яго, так і іх імёны сведчаць пра іх славянскае паходжанне. Застаецца незразумелым, чаму Ваўкавыск быў уступлены ад імя двух братоў. Чым тлумачыцца такі дуумвірат? З-за адсутнасці інфармацыі на гэтыя пытанні немагчыма знайсці адказ. Больш пэўнае меркаванне можна выказаць пра факт перадачы Ваўкавыска валынскаму князю Мсціславу. Прызначэнне гэтай ахвяры ясна ўказана. Для ўстанаўлення мірных адносін з Валынню, якая побач з Галічам была да гэтага часу заўсёды праціўнікам Новагародка. І што самае важнае, уступка была зроблена за кошт яго зямлі. А гэта ўжо сімптаматычна, бо магло азначаць паступовую страту ёю свайго дамінуючага значэння, што ў далейшым яскрава і выявілася. Калі Будзікід і Будзівід з'яўляюцца найменш вядомымі нам князямі, то іх наступнік Віцень належыць да ліку самых вядомых і славутых імёнаў у нашай гісторыі. Мы ўжо ведаем, што гаварыў пра яго паходжанне Дусбург. Аднак у іншых крыніцах пра гэта гаворыцца інакш. Так у летапісах 16 стагоддзя, прасякнутых ідэяй услаўлення жамойцкіх князёў, Віцень таксама адносіцца да іх роду. Тут даводзіцца, што нібыта яго яшчэ малога ўбачыў трайдзень, праязджаючы праз належачую яму Эйраголу, разгледзеў яго розум і кемлівасць і ўзяў да сябе, дзе ён вызначыўся сваёй рупнасцю, дабрачыннасцю і ўмельствам, за што і быў паўстаўлены маршалкам, а пасля смерці свайго патрона заняў яго месца. Заслугоўвае здзіўлення тое, што ў гэтых летапісах пасля такога дэталёвага апавядання аб перадгісторыі Віценя нічога не гаворыцца пра яго справы, як вялікага князя. Тлумачылася гэта тым, што навагародскі летапіс заканчваўся часам трайдзеня, і таму складальнікі пазнейшых летапісаў не мелі патрэбных звестак пра Віценя. Але з гэтым нельга пагадзіцца, бо пра трайдзеня звесткі браліся не з навагародскага, а з галіцка-валынскага летапісу, як і ўсё пра ранейшых вялікіх літоўскіх князёў. Менавіта таму, што апошні летапіс абрываўся 1292 годам, это значыць часам, калі Віцень не быў яшчэ вялікім князем, і тлумачыцца
Чаму у складальнікаў пазнейшых летапісаў не было нічога пра Віценя, і яны змаглі выдумаць толькі яго перадгісторыю. Праўда, ў густынскім летапісе, у якім адбіўся і пазнейшы час, мы знаходзім паасобныя звесткі пра Віценя, але яны запазычаны з замежных крыніц. Для складальнікаў летапісаў 16 стагоддзя важней за ўсё было паказаць у інтарэсах тых магнатаў, якія адносілі сябе да роду Калюмнаў, што з гэтага роду паходзіць Віцень і ўсе далейшыя за ім вялікія князі. Выдуманая гісторыя пра паходжанне Віценя з'явілася падставай для многіх даследчыкаў лічыць яго пачынальнікам новай дынастыі вялікіх літоўскіх князёў. Але ж фактычна новая дынастыя пачыналася з Трайдзеня. І таму невыпадкова складальнікі летапісаў 16 стагоддзя імкнуліся нейкім чынам звязаць з ім і Віценя, толькі прыпісаўшы яму жамойцкае паходжанне. Зазначым таксама, што ў сказанні о князьях владзімірскіх, складзеным у першай палове 16 стагоддзя ў маскоўскай дзяржаве, Віцень, яго імя тут Віценец, паказаны як адзін са смаленскіх князёў, якому ўдалося выратавацца ад татарскага пагрому і ўцячы ў Жамойцію, так тут называецца Літва. Беларускія гісторыкі 19 стагоддзя Бескарніловіч і Кіркор выказвалі думку, што Віцень, як і Гедзімін, быў сынам полацкага князя Гердзеня. Пры такой разнастайнасці звестак і думак аб паходжанні Віценя зноў-такі вырашальнае значэнне мае яго славянскае імя. У адносінах Віценя, як і Трайдзеня, вельмі мала захавалася сведчанняў пра яго унутраную палітыку. Дарэвалюцыйныя гісторыкі Антановіч, Дашкевіч, Любаўскі супрацьпастаўлялі нібыта літоўска-язычніцкай палітыцы Трайдзеня руска-хрысціянскую палітыку Віценя і Гедзіміна. Але тыя адзінкавыя факты, без ніякага выключэння, гавораць, што Віцень, як і ранейшыя князі, змагаўся за ўнутранае ўмацаванне дзяржавы, праціўнікамі чаго былі феадалы балтска-літоўскіх земляў, у прыватнасці Жамойції. Нямецкія крыніцы захавалі прозвішча аднаго з заклятых ворагаў Віценя – Пялюзы. Ён, як быццам, з'яўляўся нават сынам Трайдзеня, скінутым з княскага пасада Лютуверам. Па іншых звестках ён быў сынам Даўмонта, што больш верагодна. Пасля гэтага ён у 1286 годзе уцёк да крыжакоў і на працягу многіх гадоў рабіў свае разбойніцкія напады на пагранічныя землі былой радзімы. У адзін з такіх набегаў у Нальшчанах ён захапіў, забіў 70 старэйшын, якія сабраліся на вяселле. Важна падкрэсліць, што справа тут не ў асабістых амбіцыях Пялюзы, але, гэта галоўнае, у падтрымцы яго з боку жамойцкіх вярхоў. Яму нават удалося схіліць да здрады 3 вайсковых начальнікаў – Драйка, Спуда і Світрыла, якія здалі свае крэпасці крыжаносцам. Толькі ў 1314 годзе Пялюза быў захоплены Гедзімінам і пакараны смерцю. Або вось яшчэ больш яскравы факт. У 1294 годзе, ў час нападу крыжакоў на Жамойцію, яе старэйшыны схілялі народ да саюзу з немцамі і паднялі паўстанне супраць Віценя. Хоць яно і было задушана, аднак Віценю так і не ўдалося схіліць жамойтаў да згоды і супольнай барацьбы з крыжакамі. Як бачым, па меры далейшага прасоўвання навагародскай дзяржавы ў глыб балтска-літоўскіх земляў працягвалася і іх супраціўленне.
У той жа час, як пры Міндоўгу, Войшалку, Трайдзені, так і пры Віцені мы не знаходзім у крыніцах ніводнага факта супраціўлення ўладзе вялікіх князёў у беларускіх землях. Паколькі дзейнасць, і выключна вайсковая, Віценя адбівалася толькі ў заходніх крыніцах, то мы ведаем у цэлым толькі пра яго барацьбу з крыжакамі і часткова з палякамі. Менавіта першае ўпамінанне пра Віценя ў 1291 годзе, калі ён не быў вялікім князем, і гаворыць пра яго паход на Польшчу. Там сказано, што Лютувер паслаў яго супроць палякаў у зямлю берасцейскую. Берасць у гэты час знаходзілася ва ўладзе валынскага князя Мсціслава. Трэба зазначыць, што ён перад гэтым вёў упартую спрэчку са сваім пляменнікам Юрыем Львовічам за Берасця. Жыхары гэтага горада выказалі былі сваю сімпатыю да яго саперніка, і яны былі за гэта пакараны. Мсціслаў, не хочучы праліваць іх крыві, вырашыў абкласці іх цяжкай данінай, аб чым і загадаў пісцу запісаць у летапіс. «Уставляю ловчыя на берестьяны, и в веки за их коромолу, со 100 по 2 лукне меду, а по 2 овце, а по 5 10 десятков льну, а по 100 хлебов, а по 5 цебров овса, а по 5 цебров ржи, а по 20 куров, а по горожаны 4 гривны кун. А кто мое слово порушить, останется мною перед Богом. А вопсал есмь в летописец карамолу их». Вядома, ўсё гэта не магло выклікаць прыхільнасці берасцянаў да валынскіх князёў і ў далейшым мела уплыў на ўваходжанне берасцейскай зямлі ў склад Вялікага княства Літоўскага. Іпаціўскі летапіс пад 1291 годам апавядае аб дапамозе Льва Галіцкага польскім князям Баляславу, Кандрату, Лакотку пад Кракавам, але там Віцень не ўпамінаецца. Аднак магчымасць барацьбы Віценя за Берасце нельга выключыць. Берасцейская зямля, у склад якой уваходзілі апроч Берасця Камянец, Кобры, Драгічын, Мельнік, клінам урэзвалася паміж Мазовіяй і новагародскімі ўладаннямі, і таму барацьба за яе была жыццёва неабходнай для дзяржавы. Да таго ж гэтая зямля была адгароджана ад Валыні балотамі і пушчамі. Всё гэта аблягчала яе ўключэнне ў склад Вялікага княства Літоўскага, што і адбылося ў 1315 годзе. Цікава, што ў познім васкрасенскім летапісе у заслугу Віценю, які там называецца сынам Прайдзеня, і ставіцца якраз тое, што ён прибавил земли литовские много и до Бугу. Магчыма, што далучэнне берасцейскай зямлі было найбольшым тэрытарыяльным прырашчэннем у час Віценя. На жаль, крыніцы не даюць магчымасці ўстанавіць, ці пашырылася ўлада Віценя на Тураўскую і Пінскую землі. Пра паход Віценя супроць Польшчы гаворыцца і пад 1293 годам, калі ён стаў вялікім князем. Варваўшыся з вялікім войскам у Сандамірскую зямлю, ён спачатку меў вялікі поспех, захапіўшы багатую здабычу і 1006 палону, але пасля адыходу пацярпеў паражэнне. Ужо адзначалася, што у ВКЛ беглі, ратуючыся ад крыжакоў, прусы, дзе іх прымалі і сялілі найперш у раёне Горадна. Так, напрыклад, адзін з апошніх прускіх старэйшын Скурда з усімі сваімі людзьмі пакінуў радзіму. Для рассялення іх каля Ліды была адведзена зямля, вёска Кержышкі.
Вось гэтым і тлумачылася, што прускі ордэн пачаў свае набегі на гарадзенскую зямлю. У 1284 годзе рыцары і напалі на яе. Яны аблажылі горадзен, пасля жорсткага бою авалодалі яго акольным горадам, самога цэнтра не змаглі ўзяць, пабілі безліч людзей і пасля са здабычай, якую нарабавалі па навакольных вёсках, вярнуліся назад. Гэта быў толькі пачатак. Шматпакутная горадзеншчына цярпела ад нападаў рыцараў у 1295, 96, 1305, 6 двойчы, 1311 тройчы, 1314, 24 і 1328 годах. Аднак не ўсе гэтыя паходы прыносілі ўдачу агрэсару. У 1314 годзе крыжакі нечакана рушылі на Новагародак, узялі яго і спалілі, а пасля сталі штурмаваць замак. І вось тут упершыню вызначыўся выдатны беларускі дзяржаўны дзеяч і палкаводзец Давыд Гарадзенскі. Гэта быў чалавек, надзелены незвычайнай энергіяй, прадпрымальнасцю і вайсковымі ведамі, таму карыстаўся высокай пашанай і займаў пасля вялікага князя першае месца ў дзяржаве. Нездарма ж пасля Гедзімін аддаў за яго замуж адну са сваіх дачок. Будучы гарадзенскім старастам, ён займаў адно з ключавых мест у абароне дзяржавы з боку Мазовіі і Тэўтонскага ордэна. Палкаводчы талент Давыда Гарадзенскага упершыню яскрава выявіўся пры абароне Новагародка ў 1314 годзе, калі ён са сваім войскам з'явіўся на выручку крэпасці, якую аблажылі крыжакі. Ён авалодаў іх лагерам, перабіў ім варту, захапіў коні і харчовыя прыпасы. Крыжакі вымушаны былі адступіць, але на зваротным шляху яны не знайшлі ў пэўных месцах сваіх складоў з правіянтам, бо яны былі загадзя разбураны Давыдам. Крыжацкае войска, церпячы голад, рассыпалася і амаль загінула ў непраходных лясах. Цяжка сказаць, ці быў яшчэ ў гэты час Новагародак сталіцай дзяржавы. Пісьмовыя крыніцы пра гэта маўчаць. Праўда, у летапісах 16 стагоддзя гаворыцца, што Гедзімін стаў княжыць на прастоле бацькі свайго віценя ў Кернаве. Аднак гэтаму цяжка паверыць, бо пасля мы даведваемся, што Гедзімін княжыў у Вільні. І таму значэнне Кернава як сталіцы дзяржавы пасля Новагародка не мае пад сабой падставы. Але незалежна ад таго, ці знаходзіўся віцень у Новагародку, дамінуючая роля яго і яго зямлі ў дзяржаве стала відавочна падаць. Найперш прычынай гэтага былі вельмі неспрыяльныя знешнія ўмовы. Калі ў 50-70-х годах 13 стагоддзя новагародскай зямлі прыносілі разбурэнні і спусташэнні галіцка-валынскія войскі, то, пачынаючы з 80-х годаў, яна становіцца аб'ектам узмоцненых нападаў прускіх крыжакоў, што не магло не падарваць эканоміку, а разам з тым і палітычнае значэнне зямлі. Трохразовы захоп, абрабаванне, разбурэнне Новагародка ў 1274, 1277 і 314 годах таксама не маглі не падзейнічаць адмоўна на лёс яго як сталіцы дзяржавы. У той час, як роля новагародскай зямлі ў дзяржаве паніжалася, ўсё больш узрастала зноў значэнне полацкай зямлі. На жаль, інфармацыя аб ёй пасля яе аб'яднання з Новагародкам таксама вельмі бедная. З гэтага часу да пачатку 14 стагоддзя захаваліся толькі
лічаныя і разрозненыя звесткі аб полацкай гісторыі. Адным з такіх сведчанняў з'яўляецца невялікі літаратурны твор пад назвай «Семена епіскапа Тверского наказанне». Змест яго вельмі важны і выразны, і мы таму яго прывядзём поўнасцю ў арыгінале. Константин князь Полоцкий, нарицаемый Безрукий усобе в Перу, хотя укорите Тивуне своего очам, речи попу пред всеми. Владыко, где быть и Тивуну на оном свете? Семен поп отвечая, где и князю? Князь же не улюбив того, молвит попу. Тиун неправду судит, мзду емлет, люди продает, мучит, лихое все деет. А ас что даю? И рече поп, аше будет князь добр, богобоин, жалует людей, правду любит, избирает Тиуна или коего властеля мужи, добре и богобойня. Страха Божия помня, разумно, праведно, по закону Божию все творяша и суд ведуща. И князь в рай, и Тиун в рай. Будет ли князь без Божия страха христиан не жалует, сирот не милует и вдовицам не печалуется, поставляет Тимуна или коего властителя, человека зла, Бога не бояшася и закона Божия не ведуше, и суда не разумеюше, только того деля, абы князю товара добывал, а людие не щадил, аки бешено человека пустил на люди. Дав ему меч, тако и князь, дав волость лиху человеку избить и люди, князь во ад, и Тиун с ним во ад. Гэты твор з'яўляецца адзіным сведчаннем пра полацкага князя Константина. Паколькі тут выведзены Сімеон, які з'яўляўся цверскім епіскапам з 1271 по 1289 год, то гэта можа арыенціровачна ўказваць на час, калі княжыў Константин. Відаць, Безрукім яго празвалі, таму што ён быў сапраўднасці такім, хутчэй за ўсё ў выніку ўдзелу ў вайне. Не выключана, што ў яго асобе мы маем таго ж самага Константина, які княжыў у Полацку ўжо раней, перад Гердзенем, як стаўленік Траняты і прыйшоў зноў да ўлады пасля Ізяслава. Хоць твор напісаны ў форме размовы князя з епіскапам, мае багаслоўскі характар, тым не менш ён адзін з вельмі рэдкіх дакументаў, у якіх знайшлі сваё адбіццё сацыяльныя парадкі таго часу, у прыватнасці сваволля цівуноў, якія, атрымаўшы ўладу ў воласці, не па праўдзе судзяць, бяруць хабары, людзей прадаюць, мучаць, ліхое ўсё дзеюць. І ўсё гэта толькі дзеля таго, каб князю прыбытак здабыць, а людзей не літаваць. Што ж, даволі дакладная замалёўка грамадскага зла, тыповага не толькі для полацкай зямлі, як лічыў Данілевіч, але і для ўсіх земляў, дзе панавалі феадальныя парадкі. І ўжо калі тыя цівуны ліхадзеі былі ў такога унікальнага на той час князя, якім з'яўляўся Константин Безрукі, то можна ўявіць, якімі былі яны ў іншых князёў, дзеля карысці якіх найперш і тварыліся бясчынствы. Можна думаць, што калі Константин не абмяжоўваўся толькі нараканнем на несправядлівасць такіх парадкаў, а імкнуўся іх выкараніць, то наўрад ці мог ён доўга сядзець на княжскім пасадзе. Роля белай вароны яўна не пасавала князю, і ўсе тыя цівуны-валадары, якіх ён так асуджаў, не маглі не паставіць яго перад выбарам
або змірыцца з тым, што яны тварылі, або развітацца з князькім пасадам. Магчыма, што апошняе і адбылося з Канстанцінам, і ён апынуўся ў Віцебску, дзе пазней быў князем, як можна меркаваць, яго сын Міхаіл Канстанцінавіч. Была выказана думка, што дзесьці ў другой палове 13 стагоддзя полацкім князем мог быць Яраслаў Ізяславіч, грамата якога Барысаглебскаму манастыру захавалася. Сапраўды, такі князь мог быць, даводзячыся сынам Ізяславу, які княжыў у Полацку пасля Гердзеня. І ўсё ж гэтае меркаванне адпадае, бо ў грамаце ясна сказана, што яна дадзена ў 1396 годзе. Але самай цёмнай і заблытанай з'яўляецца гісторыя, што захавалася ў нямецка-лацінскіх крыніцах і ў Стрыкоўскага аб князю, імя якога засталося невядомым і які нібыта быў у Полацку недзе ў канцы 13 стагоддзя і аб падзеях, што адбыліся пасля яго смерці. Тут паведамляецца, што гэты князь з'яўляўся язычнікам, это значыць літоўцаў. Але, захапіўшы Полацк, прыняў каталіцтва і, паколькі быў бяздзетным, то завяшчаў полацкую воласць крыжакам. І яны пасля смерці яго хуткім часе нібыта захапілі Полацк, наваднілі яго рознымі каталіцкімі служкамі, якія прымушалі пераходзіць у іх веру праваслаўных палачанаў, што ў дадатак да гэтага цярпелі ўціск і ад лівонскіх рыцараў. Всё гэта вывела палачанаў з цярпення, і яны нібыта звярнуліся каля 1307 года да літоўскага князя, імя яго не называецца, з просьбай дапамагчы ім вызваліцца ад улады немцаў, на што ён ахвотна згадзіўся і лёгка расправіўся з крыжакамі, карыстаючыся тым, што яны былі ўцягнуты ва ўзаемную барацьбу. Аднак праўдзівасць гэтай гісторыі выклікае вялікія сумненні. Асабліва насцярожвае тое, што князь спачатку язычнік, а пасля заўзяты католік застаўся безыменным. Хоць такога не магло быць, калі ён сапраўды пісаў дарчую грамату. А это значыць, што яе не было. А калі і была падробленая, то ўсё роўна імя князя павінна было там стаяць, як гэта мела месца ў аналагічных граматах Міндоўга. Апроч таго, супастаўляючы дзве граматы, у якіх апавядаецца пра полацкую гісторыю, мы знаходзім у іх супярэчнасці. В адной гаворыцца, што немцы прадалі Полацк Літве, у другой, што яны былі выгнаны літоўцамі па просьбе палачанаў. Між тым, з матэрыялаў рымскай курыі, якая расследавала гэтую справу, відаць, што абвінавачванні ордэну ва ўціску палачанаў прад'яўлялі толькі яго ворагі. Стрыкоўскі, выкладаючы ўсю гэтую гісторыю, заўважыў: «Я знайшоў весткі ў старых рускіх летапісах, невялікімі экземплярамі якіх карыстаўся, што Літва ў 1307 годзе, толькі у яго ўказана гэтая дата, авалодала Полацкам, але няма вестак аб тым, якім чынам гэта здарылася і хто тады валодаў Полацкам». Прызнанне красамоўнае. Нават для Стрыкоўскага, які не грэбаў фальсіфікацыі. Гэтыя звесткі былі няпэўнымі, ён не бачыў іх дэталяў, якія прабілі іх праўдзівымі. Трэба таксама зазначыць, што некаторыя з рускіх летапісаў, якімі карыстаўся гэты храніст, дайшлі да нас, але ні в адным з іх няма апісання полацкіх падзей 1307 года. Всё гэта ставіць пад сумненне, што такія летапісы былі. Вось чаму яшчэ ў канцы 19 стагоддзя было даказана, што полацкае княства ніколі не было пад уладай ордэна, ніколі і ніхто не дарыў яго рыскай царкве і ніхто не вызваляў яго
ад нямецкага ўціску ў 1307 годзе. І вось апошні сведка полацкай гісторыі таго часу. Гэта грамата полацкага епіскапа Якова. На жаль, яна засталася недатаванай, і таму час яе напісання выклікаў супярэчлівае меркаванне. Васільеўскі прывёў даволі важкія аргументы на карысць таго, што грамата напісана ў 1309 годзе, з чым згодны быў і Пашута. Аднак апошні, на падставе таго, што ў грамаце Якова робіцца спасылка на дагавор Віценя з Рыгай каля 1293 года, адносіць яе да гэтага часу. Але хіба мог Якаў так гаварыць пра дагавор, заключаны 10 гадоў назад, звяртаючыся да рыжанаў: «А ныне есмь уведали любовь праве вашее с сыном моим Вітенем». Гэтыя словы вельмі добра сведчаць аб тым, што Полацк каардынаваў сваю знешнюю палітыку з усёй дзяржавай, з якой ён наўрад ці перарываў еднасць часоў Войшалка. Апроч таго, нельга не ўбачыць, што наладжванне мірных і асабліва гандлёвых сувязяў з Рыгай было найперш на карысць Полацка, звязанага з ёю сваёй галоўнай жыццёвай дарогай па Двіне. А гэта не магло не ўказваць на ўсё большы ўплыў Полацка на палітыку ўсёй дзяржавы. Вышэй ужо адзначалася, што перадача Будзікідам і Будзівідам Ваўкавыска сведчыла пра паступовае змяншэнне ролі навагародскай зямлі у дзяржаве. Праўда, Пашута лічыў, што гэтага патрабавала найперш барацьба з ордэнам, які разгарнуў наступленне на Жамойцію. Аднак супраціўленне ордэну было пастаяннай жыццёвай неабходнасцю новай дзяржавы, чым, побач з іншымі, дыктавалася яе ўтварэнне. Дарэчы, у гэты час, як мы бачылі, і навагародская зямля немала цярпела ад крыжацкіх нападаў. Таму перадачу Ваўкавыска Валыні побач з прыязнымі адносінамі епіскапа Якова да Віценя больш дакладным будзе лічыць выяўленнем узрастаючае значэнне Полацка ў дзяржаве. Выяўленнем гэтага можа быць тое, што ў 1285 годзе Літва ловаць воеваша. А гэта значыць, ранейшай палітыкі Полацка у адносінах да суседніх усходніх земляў, вынікам чаго ў далейшым і з'явіцца пашырэнне тэрыторыі дзяржавы на ўсход. Праўда, сам Полацк не стаў сталіцай усёй дзяржавы, але ёй стане другі даўні цэнтр крывіцкай каланізацыі ў балтска-крывіцкіх землях Крывіч горад Вільня. Так закончыўся навагародскі перыяд нашай гісторыі. Вялікае значэнне навагародка ў нашай гісторыі падкрэсліваецца і тым, што яго герб пагоня, коннік з мячом над галавою, стаў дзяржаўным гербам Вялікага княства Літоўскага. І, зрабіўшыся пасля сталіцай, Вільня пераймае гэты сімвал, а за ёй і многія беларускія гарады. З гэтага часу пагоня становіцца выяўленнем дзяржаўнай самабытнасці Беларусі, вайсковай доблесці яе мужных барацьбітоў за волю радзімы. Всё адзначанае пераканаўча паказвае, што Вялікае княства Літоўскае ў другой палове 13 стагоддзя і пачатку 14 стагоддзя існавала як навагародская дзяржава. Віленскі перыяд 1316-1385. Вільня. Калі папярэдні навагародскі перыяд з'яўляўся часам станаўлення і ўмацавання Вялікага княства Літоўскага, то наступны віленскі, які таксама быў нядоўгім,
бо працягваўся менш стагоддзя, быў часам бурнага тэрытарыяльнага росту гэтай беларускай дзяржавы, што і вывела яе ў лік найбуйнейшых тагачасных еўрапейскіх краін. Мы ўжо гаварылі аб прычынах страты новагародкам свайго сталічнага значэння. Але побач з упадкам яго дамінуючага значэння ішло ўзвышэнне полацкага княства. Праўда, сталіца з Новагародка не перайшла ў Полацк, аднак яна зноў перамясцілася ў крывіцкую зямлю, у Вільню, якая была галоўным асяродкам племені крывічоў на ўсходзе сучаснай Літвы і, як убачым далей, стала цэнтрам аднаго з удзелаў полацкага княства. Што ж уяўляла сабой тады Вільня? Чаму менавіта яна стала пераемніцай Новагародка як сталіцы дзяржавы? Найперш пра ўзнікненне гэтага горада. У летапісах 16 стагоддзя вельмі маляўніча гаворыцца аб заснаванні Вільні Гедзімінам. Нібыта гэты князь, будучы на паляванні, натрапіў на прыгожую гару над ракою Вяллёю, дзе забіў Тура, і таму яна ў далейшым стала называцца Туравай гарой. Паколькі было позна, Гедзімін вырашыў не вяртацца ў Трокі, спыніўся ў даліне Свентарога, дзе пазней вялікіх князёў спальвалі пасля смерці, і там заначаваў. І прысніўся яму сон, што на гары, якую звалі Крывою, а цяпер завуць Лысаю, стаіць вялікі жалезны воўк, і ў ім равуць 100 ваўкоў. І калі Гедзімін, прачнуўшыся, звярнуўся да валхва Лездзейкі, каб ён разгадаў гэты сон, дык той сказаў: «Жалезны воўк азначаў, што тут будзе сталіца, а што ў яго ўнутры раўло, то гэта слава аб гэтым горадзе, якая пойдзе на ўвесь свет». І вось Гедзімін, пачуўшы такое, адразу ж загадаў прывесці сюды людзей, каб закласці замкі. Адзін на Свентарозе ніжні, а другі на Крывой гары. І назваў гэтыя замкі Вільняй. Вядома ж, перад намі легендарнае асэнсаванне ўзнікнення Вільні, тым больш, што перад гэтым нешта падобнае гаварылася аб збудаванні Трокаў. Так, перанясенне Гедзімінам сталіцы дзяржавы ў Вільню было ў пазнейшых летапісах легендарна пераасэнсавана ў збудаванні ім гэтага горада. Археалагічныя ж дадзеныя сведчаць, што Вільня узнікла не ў 14 стагоддзі, а значна раней. Як паказалі даследаванні Галубовічаў, на жаль, цяпер яны чамусьці замоўчваюцца некаторымі даследчыкамі, Вільня была заснавана крывічамі. Як адзначалася намі раней, пры разглядзе славянскага засялення Беларусі, крывічы рухаліся з захаду па Нёмане і яго прытоках, таму з'яўленне іх на Вяллі і заснаванне імі тут горада не было выпадковым. Менавіта гара, якая спачатку называлася Крывой, а пасля Лысай, і стала месцам, дзе пачаткова аселі крывічы. Пасля яны залажылі тут горад, які стаў называцца Крывіч горадам, пазней Крывым горадам, і стаў адной са сталіц гэтага племя. Археалагічныя матэрыялы паказваюць, што паселішча, якое існавала на гэтай гары, было знішчана агнём у 7 стагоддзі нашай эры. І калі да таго часу кераміка і іншыя рэчы былі тут тыпова балцкімі, то пасля яны знікаюць і замяняюцца керамікай, характэрнай для славянскіх магільнікаў.
Як вядома, ў 7 стагоддзі ішло славянскае засяленне тэрыторыі сучаснай Беларусі і ўсходняй часткі Літвы. Несумненна, што крывічы знішчылі гэта балцкае паселішча, а на яго месцы заснавалі сваё, якое пазней і вырасла ў горад. Моцная калонія крывічоў, пасяліўшыся тут, як убачым далей, нямірным шляхам пачала ўмацоўвацца сярод балцкага насельніцтва, паступова асімілюючы яго і ператвараючы ў славянскае. Пра тое, што гэта паселішча спачатку называлася Крывіч горадам, сведчыць яго назва і ў нямецкіх хроніках Крывіч-Каструм, Крывіцкая крэпасць, і ў літоўскай мове Крэйвепіліс. Аб славянскім паходжанні Вільні разам з яе назваю сведчаць і назвы гор, дзе яна пачаткова размяшчалася, і назвы замкаў, і нават назва ракі, яна завецца не Нярысам, а Вяллёй, як называюць яе і сёння тутэйшыя беларусы. Невыпадкова таму нямецкі храніст 14 стагоддзя Вігант Марбурскі называў Вільню рускім горадам. Все гэтыя факты як найлепш адмятаюць спробы некаторых сучасных даследчыкаў прыменшыць або нават і зусім паставіць пад сумненне факт з'яўлення ў гэтым рэгіёне славянаў. Менавіта славянская каланізацыя мела тут першаступеннае значэнне, у выніку чаго Вільня ўжо ў 14 стагоддзі мела ўсе рысы славянскага горада. Вядома, гэта не адмаўляе таго, што тут жыло і іншаплямённае насельніцтва, у тым ліку і язычніцкае, якое ў літаратуры звычайна атаясамліваецца толькі з балтамі. В сувязі з гэтым хочацца звярнуць увагу на такі факт. З 40-х гадоў 14 стагоддзя захавалася гісторыя аб 3 віленскіх пакутніках, якія перайшлі з язычніцтва ў хрысціянства, за што і паплаціліся жыццём. Тут асабліва цікава тое, што да прыняцця хрысціянства гэтыя асобы насілі яўна славянскія імёны: Кумец, Круглец, Няжыла. А гэта можа сведчыць, што язычнікамі ў той час маглі быць не толькі балты, але і славяне, найперш крывічы. Жывучы ў Вільні і ў яе наваколлі, яны былі адрэзаныя ад такіх буйных хрысціянскіх цэнтраў, як Полацкі, Тураў, і маглі яшчэ доўга, як і балты, заставацца язычнікамі. Всё гэта трэба ўлічваць, каб не перабольшваць значэнне балтаў, якія звычайна толькі і атаясамліваюцца з язычнікамі ў гісторыі Вялікага княства Літоўскага. Як бачым, Вільня з'яўляецца спрадвечным беларускім горадам, і таму зразумела, што перанясенне туды сталіцы з Новагародка не толькі не магло паўплываць на беларускі характар княства, але яшчэ больш падкрэслівала яго. Зрабіўшыся сталіцай, Вільня, як крывіцкі горад, яшчэ больш садзейнічала беларускай каланізацыі балцкіх земляў і асіміляцыі іх насельніцтва. Аднак менавіта з гэтага часу пачалі складвацца ўмовы для ўзнікнення погляду на Вялікае княства Літоўскае як дзяржавы літоўскай у сучасным значэнні гэтага слова, дзе славянскія землі былі заваяваны літоўскімі князямі і знаходзіліся ў іх падначаленні. Рэч у тым, што ў сувязі з перанясеннем сталіцы з Новагародка ў Вільню і назва Літва пачала паступова пераходзіць з верхняга Панямоння на ўсход сучаснай Літвы, выцесняючы адтуль старую назву Аўкштайція. Тым не менш, у 14 стагоддзі аўкштайцкія землі яшчэ не атаясамліваліся з Літвой. Гэта пацвердзіў нямецкі храніст Дусбург, які, гаворачы аб падзеях 1294-1300
300 года называў Аўкштайцію уладаннем караля Літвы. Тое ж самае мы бачым і ў грамаце Гедзіміна ад 2 кастрычніка 1323 года. Ужо тое, што гэты князь, называючы сябе каралём Літвы, палічыў патрэбным у ліку іншых земляў, ад імя якіх ён заключыў мір, назваць і Аўкштайцію, гаворыць пра яе агульнавядомае ў той час найменне і пра тое, што тытул караля Літвы паходзіць не адсюль. Наколькі доўга трымалася тут гэта назва, сведчыць яе ўжыванне Вітаўтам у 1422 годзе. Аднак, хоць і паступова, але назва Літва, найперш пад уплывам знаходжання тут сталічнай Вільні, замацоўваецца ў Аўкштайціі, выцесніўшы адтуль ранейшае найменне. Новая назва пачала ўспрымацца тут як адвечная, што і прывяло да атаясамлівання гэтай Літвы са старажытнай і тым самым унесла, як мы ведаем, надзвычай вялікую блытаніну ў поглядзе на ўтварэнне Вялікага княства Літоўскага, выводзячы вытокі гэтай дзяржавы з тэрыторыі сучаснай Літвы, а не з верхняга панямоння, як было ў сапраўднасці. Археалагічныя матэрыялы паказваюць, што Вільня да пачатку 14 стагоддзя развілася ў такое значнае паселішча, што Гедзімін палічыў патрэбным перанесці сюды сталіцу дзяржавы. Якога яны роду? Паколькі Гедзімін лічыцца цэнтральнай постаццю ў родзе вялікіх князёў літоўскіх, якія, пачынаючы з 14 стагоддзя, называліся Гедзімінавічамі, варта яшчэ раз звярнуцца да пытання паходжання гэтай дынастыі. Паводле падання, якое з'явілася яшчэ ў 15 стагоддзі, упершыню яно зарэгістравана ў Длугаша, вялікія літоўскія князі і знакамітыя літоўскія роды паходзяць ад славутых рымлянаў, што, ратуючыся ад Нерона, прыплылі ў вусці Нёмана і пачалі прасоўвацца па гэтай рацэ далей. Мэтаю такой версіі было паказаць больш слыннае і даўняе паходжанне літоўскай знаці ў параўнанні з польскаю, якая пасля Крэўскай уніі ўсё больш настойліва імкнулася падначаліць сабе Вялікае княства Літоўскае. Унесеная Длугашам і асабліва Стрыйкоўскім у іх творы, гэта легенда пашыралася ў гістарычнай літаратуры, нярэдка выдавалася за праўду. Вядома ж, Гедзімін, як і іншыя літоўскія князі, лічыўся нашчадкам знакамітых рымлянаў. Але зусім інакш падаецца паходжанне вялікіх літоўскіх князёў у некаторых рускіх летапісах. Апавяданне пра гэта пачынаецца з падзей 1129 года, калі кіеўскі князь Мсціслаў Владзіміровіч захапіў Полацк, а полацкія князі Рагвалодавічы, яны фактычна былі Всяславічамі, але названы тут па імені заснавальніка полацкай княскай дынастыі Рагвалода, былі забраныя ў палон і высланыя ў Царград. Літва ж у той час даніну давала князям полацкім, а владома сваімі гедманы. Але, калі полацкія князі былі высланыя, вільняне прилажыся дань даваць і каралю Угорскаму за страхаванне великого князя Мстислава Владимировича, а таксама взяша собе па Царяграда князя полацкого Ростислава Рагвалодовича, ён таксама названы па імені продка полацкіх князёў, детей, Давила князя, да брата его, Мавкольда князя. Гісторык Пашута цалкам адмаўляў праўдзівасць такого паказу генеалогіі вялікіх літоўскіх князёў, называючы яго тэндэнцыйна апрацаванай версіяй на карысць Масквы.
У той жа час ён лічыў вартым увагі і даверу упамінанне гэтым летапісам сына полацкага князя Гердзеня Андрэя, які быў цверскім епіскапам, бо гэта паказвае на раннія культурныя сувязі Цверы і Літвы. Незразумела, пры чым тут Літва, калі Гердзень і яго сын Андрэй не мелі да яе ніякага дачынення. Ды ўжо такая ў гэтага аўтара тэндэнцыя ўсімі сродкамі ўзвышаць Літву і зацямняць ёю Беларусь. Але хіба толькі гэта адзіна праўдзівы факт у выкладзенай вышэй гісторыі? А тое, што Мсціслаў Владзімірович захапіў у 1129 годзе Полацк, у выніку чаго полацкія князі апынуліся ў Візантыі, хіба супярэчыць гістарычнай праўдзе? Гэтаксама, як і тое, што Літва давала даніну Полацку, але знаходзілася ў кіраванні сваіх князёў-гетманаў. І пасля захопу ў палон полацкіх князёў, страціўшы сваіх апекуноў, павінна была шукаць іншых абаронцаў, каб страхавацца ад нападу Мсціслава Владзіміровича. Это бясспрэчны факт, бо лаўрэнціўскі і іпатіўскі летапісы засведчылі паходы гэтага князя пасля ўзяцця Полацка на Літву ў 1130 і 1131 годах. Праўда, застаецца незразумелым, чаму вільняне звярнуліся па дапамогу да угорскага, венгерскага караля і сталі даваць яму даніну. Угоршчына не межавала з Літвою і наогул была далёка ад яе. І ўсё ж, відаць, угры абаранялі Вільню, бо адкуль маглі з'явіцца ў гэтым горадзе горы угры, якія ўпамінаюцца ў летапісе. Тут хаваўся князь Яўнут у 1345 годзе, ратуючыся ад сваіх братоў Кейстута і Альгерда. Відаць, на гэтых гарах і размяшчалася угорскае войска, каб бараніць Вільню. Такім чынам, і гэты факт мае пад сабою падставы. Але самае галоўнае для нас у гэтым летапісным апавяданні паведамленне аб узяцці вільнянамі з Царграда сыноў, высланага з іншымі полацкімі князямі Расціслава, Давіла і Маўкольда. Менавіта ад гэтых двух полацкіх князёў і пачынаецца, уласна, дынастыя вялікіх князёў літоўскіх. Ад першага з іх князь Від і астатнія, ад другога Міндоўг. Тое, што такое магло адбыцца, зусім заканамерна. Вільняне, як мы ўжо ведаем, у большасці былі крывічамі і ўвесь час знаходзіліся у залежнасці ад полацкіх князёў, бачачы ў іх асобе сваіх законных гаспадароў. Это пацвярджаецца і фактам, які данеслі да нас польскія крыніцы. Каля 1070 года ў Вільні сядзеў полацкі князь Расціслаў Рагвалодавіч, і таму невыпадкова вільняне ўзялі да сябе яго сыноў. Гэта яшчэ адно пацвярджэнне праўдзівасці васкрасенскага летапісу. Такім чынам, ужо з 70-х гадоў 11 стагоддзя можна гаварыць аб існаванні віленскага ўдзела ў полацкім княстве. Праўда, трохі здзіўляюць імёны Расціслававых сыноў Давіла і Маўкольда, такія нетыповыя і нетрадыцыйныя для полацкай дынастыі. Аднак не выключана, што сапраўдныя іх імёны былі зменены з мэтаю скрыць іх полацкае паходжанне. Раней, пры асвятленні падзей 1129-1132 гадоў, намі адзначалася магчымасць таго, што не ўсе полацкія князі былі схопленыя і вывезеныя ў Візантыю, а некаторыя з іх уратаваліся ад палону, знайшоўшы прытулак у суседняй Літве.
На гэта ўказвае хоць бы прыклад з Васількам Святаславічам, які адразу ж пасля выгнання з Полацка ў 1132 годзе кіеўскага стаўленька Святаполка займае княжацкі пасад. Зразумела, што вярнуцца з Візантыі так хутка ён не мог, а значыць, дзесьці хаваўся. Найверагодней у Літве. Не выключана, што адной з мэтаў Мсціслававых паходаў на яе быў таксама захоп полацкіх князёў, якія знайшлі там сабе прыстанак. Аб тым, што Давіл і Маўкольд не былі выдуманымі асобамі, сведчыць той факт, што яны выступаюць тут удвух. Наўрад ці фальсіфікатару спатрэбілася б такое ўскладненне. Вельмі паказальны момант. Ад Давіла выводзяцца ўсе вялікія літоўскія князі, пачынаючы ад Віда і Трайдзеня, ён названы тут Траянем, і канчаючы Гедзімінам і яго нашчадкамі. Ад Маўкольда толькі Міндоўг і яго сыны Войшалк і Даўмонт. Ён названы памылкова. Такім чынам, Міндоўг і Войшалк таксама паходзілі ад полацкай дынастыі. Цяпер становіцца зразумелым, чаму пасля смерці Войшалка, а за ім і Шварна, велікакняскі пасад займаў Від, а пасля Трайдзень, бо са смерцю Войшалка абрывалася дынастычная лінія Маўкольда, і таму законнымі пераемнікамі яе сталі нашчадкі Давіла. Найбольш праблематычнай з'яўляецца асоба Віда. Рэч у тым, што ён нідзе больш у летапісах, гэтак жа як Давіл і Маўкольд, не ўпамінаецца. І ўсё ж гэта не дае падставы, каб адмаўляць яго гістарычную сапраўднасць. Па-першае, у летапісах указана такая яго індывідуальная рыса, як тое, што людзі яго воўкам звалі. Гэту мянушку ён, відаць, атрымаў за свой няўрымслівы характар. Па-другое, у летапісе падкрэслены галоўны вынік яго дзейнасці, а менавіта тое, што ён далучыў да дзяржавы дзярэўскую, это значыць драўлянскую зямлю. Гэта самае адзначана ў адносінах да Трайдзеня, які далучыў яцвяскую зямлю, і ў адносінах да Віценя, які пашырыў межы дзяржавы да Буга, што было сапраўды. Сказанае вышэй можа сведчыць, што складальнік летапісу не аперыраваў выдуманымі асобамі і не прыпісваў ім уяўных дзеянняў, а чэрпаў гэтыя звесткі з пэўных крыніц, якія да нас не дайшлі. Калі мы гаварылі пра Трайдзеня, то ўказвалі, што засталося невядомым, хто быў вялікім князем пасля смерці Шварна ў 1268 годзе і да пачатку княжання Трайдзеня. Дык вось, у гэтым прамежку, па ўсяму відаць, і княжыў Від. Всё адзначанае вымушае нас не сумнявацца ў гістарычнай праўдзівасці гэтай асобы, якая фактычна і стала роданачальнікам дынастыі вялікіх літоўскіх князёў, што відавочна паходзяць ад полацкай дынастыі. Хто ён? Гедзімін. Хаця пра Гедзіміна і яго дзейнасць да нас дайшло параўнальна больш звестак, чым пра яго папярэднікаў на велікакняскім пасадзе. Аднак і гэтыя дадзеныя далёка не поўныя, некаторыя з іх супярэчлівыя, зацемненыя, або зусім легендарныя, напрыклад, у выпадку з заснаваннем Вільні. Апроч таго, і ў навуковых даследаваннях застаўся шэраг недастаткова або аднабакова асветленых момантаў дзейнасці Гедзіміна. Гэта і прымушае нас да асабліва ўважлівага разгляду адпаведных матэрыялаў. Найперш пра імя. У беларускай навуковай літаратуры яно ўжываецца ў форме Едымін. Аднак ці з'яўляецца такое напісанне правільным?
Зазначым, што ў крыніцах яно існуе ў розных варыянтах: Гедимин, Кедмин, Гидимин, Корнедимин, Скиндимин, Жедимин, Жедимонт, Жидимин. Як бачым, усюды ў іх, у тым ліку і ў напісаных лацінках, гук «д» вымаўляецца як мяккі. Праўда, ў хроніцы быхаўца бачым «жэдзімін», але тут «у» чытаецца як «і». Таму ў беларускай мове гэта імя павінна вымаўляцца і пісацца ў форме «едзімін». У гістарычных крыніцах мы нідзе не знаходзім формы «едзімінас». І гэта відавочна закрэслівае спробы шэрагу даследчыкаў гэту форму імя Гедзіміна паказваць як пачатковую і сапраўдную. В свой час Юргевіч на аснове філалагічнага матэрыялу і зыходзячы з аналізу іншых форм імя Гедзіміна паказаў, што яно, як і імёны іншых вялікіх літоўскіх князёў, славянскага паходжання. Што падобнае імя існавала ва ўсходніх славян, сведчыць назва вёскі Едзімінава у Цвярскім павеце. Юргевіч адначасова адзначыў недарэчнасць спробаў некаторых літоўскіх даследчыкаў тлумачыць імёны літоўскіх князёў, у тым ліку і Гедзіміна, на аснове літоўскай мовы. Вельмі заблытаным з'яўляецца і пытанне, кім быў Гедзімін у адносінах да Віценя. Яшчэ ў Длугаша гаварылася, што Гедзімін быў конюхам Віценя і забіў яго, змовіўшыся з жонкаю апошняга, а пасля захапіў велікакняскі пасад. Гэтая чутка была пушчана з крыжацкага асяроддзя, каб тым самым паказаць нізкае паходжанне вялікіх літоўскіх князёў, што абражала ў той час у вачах свету ўсю дзяржаву, з якой ордэн нязменна знаходзіўся ў варожых адносінах. Ахвотна падхапілі гэтую чутку пазней у Польшчы і ў Маскве, якія, кожнае з свайго боку, імкнуліся падначаліць сабе вялікае княства літоўскае. Пэўны час у гісторыкаў не было сумневу, што Гедзімін з'яўляўся сынам Віценя, як пра гэта сведчыць хроніка быхаўца і падобныя ёй летапісы. Але надрукаваная ў 1867 годзе грамата магістрата горада Рыгі пераканаўча абвергла карыслівую выдумку аб нізкім паходжанні Гедзіміна. Праўда, адначасова грамата ўзняла і новую праблему. У гэтым дакуменце Гедзімін называўся братам свайго папярэдніка Віценя, што і прынялі многія даследчыкі. Але яшчэ Васільеўскі паказваў, што слова «фратер» – брат і «патер» – бацька вельмі падобныя сваім напісаннем і могуць выглядаць амаль аднолькава. Мы лічым больш абгрунтаваным тое, што Гедзімін быў сынам Віценя. Малаверагодна, каб брат перажыў другога брата на 25 гадоў, прычым улічваючы, што Гедзімін памёр не сваёй смерцю, это значыць, мог яшчэ пэўны час жыць. І яшчэ трэба ўлічыць, што сярод князёў быў звычай, нягледзячы на ступень сваяцтва ці нават пры яго адсутнасці, называць адзін аднаго братам. Так, напрыклад, Альгерд называў сваім братам нават маскоўскага князя Дмітрия Донскога, хаця яны ніякімі сваякамі не былі. Всё адзначанае можа закрэсліваць і сведчанне рыйскага дакумента пра Гедзіміна як брата Віценя. Не менш складанае пытанне, калі і дзе стаў Гедзімін вялікім князем. Як правіла, сцвярджаецца, што ён заняў велікакняскі пасад у 1316 годзе. Аднак нідзе ў крыніцах гэтая дата не пацвярджаецца, як не пацвярджаецца і дата смерці Віценя, пра якога ў пазнейшых летапісах сказана: «Ён памёр ад удару Перуна». На карысць 1316 года, як даты смерці Віценя, можа сведчыць тое, што гэты князь
у 1314 годзе абараняў гародню ад крыжакоў, а ў 1315 годзе взяў у аблогу іх замак Хрыстмемель. Але трэба згадаць і іншыя даты пачатку кіравання Гедзіміна, што маюцца ў паасобных крыніцах. Так у адной з іх сказана, што в лето 6813-1305 год нача княжити Гедимин Витунович в Литве, в Новогородку и Кернове. Мы яшчэ звернемся да гэтага запісу, а зараз толькі адзначым, што калі паводле яго княжанне Гедзіміна пачалося значна раней, то ў хроніцы літоўскай і жмойцкай гэта падзея аднесена на пазнейшую дату, на 1321 год. Заўважым таксама, што гісторык Васільеўскі лічыў пачаткам княжання Гедзіміна 1320 год. На жаль, ён не ўказаў, чым у сваім меркаванні кіраваўся, аднак, як мы ўбачым далей, прапанаваная Васільеўскім дата, магчыма, найбольш дакладная. Наконт таго, дзе пачаў княжыць Гедзімін, у хроніцы быхаўца і ёй падобных крыніцах названы Кернаў. Гэта як быццам пацвярджае згаданы намі летапісны ўрывак аб тым, што Гедзімін нача княжыці в Літве, в Новогородку і Кернове. Гэты факт паказвае, што назва Літва яшчэ не пашыралася на ўсход сучаснай Літвы, дзе знаходзіўся Кернаў, які таму і названы асобна. Але сведчанні адзначаных крыніц аб Кернаве, як сталіцы дзяржавы пасля Новогородку, не пацвярджаюцца граматай Гедзіміна ад 25 студзеня 1323 года. У ёй, у ліку іншага, гаворыцца аб пабудове Гедзімінам каталіцкіх храмаў. Няхай будзе вам вядома, што мы 2 гады назад, у 1321 годзе, у нашым горадзе Вільні уноў пабудавалі адну царкву ордана прапаведнікаў, а таксама церквы ордана мінарытаў у вышэй упомненым намі горадзе Вільні, адну у Новогородку, другую, якую спалілі прускія крыжакі, і якую ў тым жа годзе мы загадалі аднавіць уноў. Як бачым, тут упамінаюцца 2 гарады – Вільня і Новогородок, адзін з якіх новая сталіца, другі старая. Відавочна, што калі б сталіцай Гедзіміна быў Кернаў, то там бы перш за ўсё і будаваліся храмы. Аднак гэта не адзначана, што можа адмаўляць сталічнае значэнне Кернава. Всё это дазваляе лічыць, што менавіта Гедзімін перанёс сталіцу Вялікага княства Літоўскага з Новогородка у Вільню. Некаторыя іншыя спрэчныя пытанні, звязаныя з асобаю Гедзіміна, мы закранём, разглядаючы яго дзейнасць. Дзе мірна, а дзе пад прымусам? Як у адносінах да асобы Гедзіміна, так і ў адносінах да яго дзяржаўнай дзейнасці маецца шэраг цёмных месцаў. Яшчэ Антановіч у свой час слушна заўважыў, што з прычыны няяснасці датаў уваходжання паасобных земляў у склад Вялікага княства Літоўскага многае з гэтага адносілася да часоў Гедзіміна. Таму ў гістарычнай навуцы пануе думка, што і тады ішло далейшае падначаленне нібыта аслабелых і таму безабаронных беларускіх земляў узмацнелай літоўскай дзяржаве. Аднак, як і раней, так і за часамі Гедзіміна нічога гэтага не было, а ішло далейшае эканамічнае, палітычнае і культурна-этнічнае збліжэнне і аб'яднанне беларускіх земляў. Паколькі Беларусь не ведала татарскае нашэсце, і яе эканамічныя і культурныя цэнтры не былі разбураны, адзначаны працэс тут адбываўся хутчэй, чым у рускіх і ўкраінскіх землях, дзе ён быў перарваны татарскаю навалай.
Вось чаму пашырэнне тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага ішло шляхам аб'яднання беларускіх земляў, якое адбывалася мірна. І таму мы не можам указаць дакладна, якая з іх і калі стала часткаю Вялікага княства Літоўскага. Можна толькі меркаваць, што ў час уладарання Гедзіміна у склад дзяржавы ўвайшла Менская зямля, паколькі яе князь у 1326 годзе разам з полацкім князем быў у складзе пасольства, якое ездзіла ў Новгарад. Па ўсім відаць, што да Вялікага княства Літоўскага ў гэты час далучылася і пінская зямля, бо ў летапісе сказана, што сын Гедзіміна Нарымонд Глеб быў тут князем. Але гэта вельмі праблематычна, бо ў іншых летапісах пра гэтага князя гаворыцца зусім іншае. Трэба таксама памятаць аб тым, што Пінск адыграў важную ролю ва ўтварэнні Вялікага княства Літоўскага. Яго войска ў 1268 годзе удзельнічала ў заваяванні войшалкам Літвы. Можна больш-менш упэўнена гаварыць, што межы беларускіх земляў, якія аб'ядналіся ў Вялікае княства Літоўскае, у гэты час цягнуліся ад Днепра на ўсходзе да Буга на захадзе, ад межаў Пскоўскага княства на поўначы да межаў Валынскага і Кіеўскага княстваў на поўдні. Праўда, у хроніцы быхаўца пад 1321 годам змешчана вельмі дэталёвае апавяданне аб паходзе Гедзіміна на гэтыя землі і далучэнні іх да сваіх уладанняў. Але гэта даволі пераканаўча абвергнуў Антановіч. Такое становішча беларускіх земляў, у прыватнасці іх больш ранняе злучэнне у параўнанні з іншым усходнеславянскім абшарам, дало ім значныя перавагі. Найперш, гэта забяспечыла ім дамінуючае значэнне ў Вялікім княстве Літоўскім. Менавіта беларускія землі вызначылі яго ўнутраную і знешнюю палітыку, што яскрава і выявілася ў дзяржаўнай дзейнасці Гедзіміна. Ужо тое, што ён перанёс сталіцу ў Вільню, якая з'яўлялася пераважна крывіцкім горадам, яскрава падкрэслівала, чыімі інтарэсамі ён будзе кіравацца найперш у сваёй дзейнасці. Калі аб'яднанне беларускіх земляў адбывалася мірна, то ўваходжанне ў склад дзяржавы балтска-літоўскіх земляў па-ранейшаму праходзіла шляхам іх гвалтоўнага далучэння. Як у свой час Міндоўг выгнаў літоўскіх князёў, калі ён заняў Літву, як войшалк, які пагалоўна знішчаў сваіх ворагаў пры заваяванні Літвы, Дзяволтвы і Нальшчанаў, як Трайдзень распраўляўся з нальшчанскімі феадаламі, як Віцень вёў барацьбу з жамойцкай знаццю, якая не прызнавала яго ўлады, схіляючыся да саюза з ордэнам, так і Гедзімін фактычна пачаў сваю дзейнасць з барацьбы з тымі ж самымі жамойтамі, што па-ранейшаму супраціўляліся велікакняскай уладзе і знаходзілі падтрымку ў крыжакоў. Гедзімін, як і ўсе яго папярэднікі на велікакняскім пасадзе, таксама заваёўваў балцкія землі. Таму зразумела, чаму, як яшчэ зазначаў Антановіч, літоўцы ў сучасным значэнні гэтага слова так варожа адносіліся да велікакняскай дынастыі. Прычына ў тым, што дынастыя гэта была ім чужой. На фоне такіх фактаў вельмі непераканаўча гучаць сцверджанні аб Вялікім княстве Літоўскім як літоўскай дзяржаве, што ўтварылася ў выніку заваявання літоўскімі князямі беларускіх і іншых славянскіх земляў. Всё, як мы бачылі, адбывалася наадварот. Таму не можа быць гаворкі ні аб Вялікім княстве Літоўскім, як літоўскай дзяржаве, таксама ў сучасным значэнні гэтага слова, ні аб тым, што вялікія літоўскія князі былі выразнікамі інтарэсаў літоўскіх феадалаў, бо апошнія ўвесь час супраціўляліся, у
тварэнню вялікага княства і з'яўляліся ворагамі гэтага гістарычнага працэсу. Але хаця ўваходжанне беларускіх земляў у склад вялікага княства літоўскага і было мірным, яго нельга ўяўляць ідылічным. Гэтыя землі не столькі падначальваліся вярхоўнай уладзе, колькі навязвалі патрэбную ім палітыку. Гэта і давала ім у межах дзяржавы шырокую аўтаномію, а таксама магчымасць ажыццяўлення ранейшых мэт, якіх яны не маглі б дасягнуць, калі былі раз'яднанымі. Сказанае найперш адносіцца да найбольш буйной і развітой складовай часткі вялікага княства літоўскага полацкай зямлі. Першыя супярэчнасці з Масквой. Тым часам на гістарычнай арэне з'явілася новая сіла – маскоўскае княства. Менавіта тады і пачалося яго ўзвышэнне, асабліва калі маскоўскім князем стаў сучаснік Гедзіміна Іван Каліта. Ён памёр на год раней за літоўскага ўладара. Пры Каліце пачынае фарміравацца і ажыццяўляцца дзяржаўная канцэпцыя Масквы, як законнага гаспадара ўсіх рускіх земляў, у тым ліку, вядома, і наўгародскай і пскоўскай. Іван Каліта не мог не бачыць, што Масква ўжо трохі запазнілася з клопатам пра збіранне рускіх земляў, і што гэтая дзейнасць пачалася ўжо на заходніх рускіх землях, тыя аб'ядналіся ў адзінай дзяржаве, што ўсё больш разрасталася на ўсход, пагражаючы пашырыць сваю ўладу на Пскоў і Новгарад. Гэта таксама не схавалася ад пільнага вока Івана Каліты. Да таго ж, згаданыя рускія землі ўжо самі сталі адчуваць сілу Масквы і таму шукалі ў яе падтрымкі. Тады Новгарад, убачыўшы імкненне Пскова вызваліцца з-пад яго ўлады, і звярнуўся па дапамогу да Івана Каліты, які даў зразумець, што ён не пацерпіць умяшання Гедзіміна ў справы Пскова і стане на бок Новгарада. Як бачна, калі ў ранейшыя часы Полацк меў справу толькі з Псковам і Новгарадам, як са сваімі праціўнікамі, то вялікае княства літоўскае, як пераемнік полацкай палітыкі ў адносінах да гэтых земляў, стаў мець справу не толькі з імі, але і галоўным чынам з Масквой. Так пачаліся беларуска-маскоўскія супярэчнасці, якія ў далейшым і стануць адным з найгалоўнейшых і найбольш адмоўных фактараў гісторыі Беларусі. Нягледзячы на першую няўдачу, Гедзімін не спыніў сваёй палітыкі ў адносінах да Пскова. Але калі раней ён дамагаўся гэтага горада і яго воласці як сваёй спадчыны, то цяпер выкарыстаў цвярскога князя Александра Михайловича, які трапіў тады ў складаную палітычную сітуацыю за дзеянні супроць татараў. Выгнаны са свайго пасада Іванам Калітой па патрабаванні Арды, ён вымушаны быў уцякаць у Псков, дзе яго прыязна прынялі і выбралі за князя. Гэтаму садзейнічаў Гедзімін. Всё тое зноў-такі было не даспадобы Новгараду, які бачыў тут спробу адасаблення ад яго Пскова. І наўгародцы зноў знайшлі дапамогу ў Маскве, адкуль да іх з войскам прыйшоў Іван Каліта. Ды не толькі ён, але і маскоўскі мітрапаліт Феагност, на што трэба звярнуць асаблівую ўвагу, бо гэта паказвае, якой надзейнай духоўнай зброяй у руках маскоўскіх князёў была праваслаўная царква. Даведаўшыся, што Іван Каліта хоча ісці з Новгарада на іх, пскоўцы заявілі пра свой намер абараняць горад да канца. Гэта напалохала Івана Каліту, і ён звярнуўся да мітрапаліта Феагноста з просьбаю: калі горад не адмовіцца ад Александра Михайловича, застрашыць пскоўцаў пракляццем. Мітрапаліт так і зрабіў.
Александр Михайлович мусіў пакінуць Пскоў і знайсці прыстанішча у Гедзіміна. І гэта зразумела. Гедзімін пра сваю прыхільнасць да Александра Михайловича дэманстраваў зацікаўленасць лёсам Пскова. І калі Іван Каліта са сваёй дружыною вярнуўся з Новгарада ў Маскву і заняўся іншымі справамі, якія адцягвалі яго ўвагу ад Пскова, то, прабыўшы 1,5 года ў Вялікім княстве Літоўскім, Александр Михайлович па просьбе пскоўцаў і, вядома ж, з дапамогай Гедзіміна, зноў вярнуўся ў гэты горад. Але гэтага, каб уцягнуць Пскоў у залежнасць, для Гедзіміна было яўна недастаткова. Мітрапаліт Феагност зноў выходзіць на першы план у справе ўтрымання Пскова пад уладаю Новгарада, а тым самым і пад уладаю Масквы. Рэч у тым, што Пскоў, не маючы свайго епіскапа, залежаў ад наўгародскага ўладыкі. А ў той час, як мы ўжо ведаем з прыкладу таго ж Феагноста, царкоўная ўлада як найлепш мацавала ўладу палітычную. Вось чаму без выхаду з-пад царкоўнай улады Новгарада гэта магло адбыцца толькі ў выніку атрымання свайго епіскапа. Пскоў не мог канчаткова пазбавіцца залежнасці ад яго. Гэта добра разумеў Гедзімін. У 1331 годзе, па ўсім відаць, не без ініцыятывы самога вялікага князя, калі мітрапаліт Феагност быў у Новгарадзе Валынскім, пскоўцы звярнуліся да яго з просьбаю даць ім у епіскапы манаха Арсенія. Мітрапаліт добра ведаў, чым гэта можа скончыцца, і таму рашуча адмовіў. Няўдача палітыкі Гедзіміна ў адносінах да Пскова, як бачна, была найперш вынікам шчыльнай сувязі апошняга з Новгарадам, якому таксама на працягу стагоддзяў супрацьстаяў Полацк. Таму зразумела, што ўзаемаадносіны з Псковам арганічна перарасталі ва ўзаемаадносіны з Новгарадам і вызначалі іх характар. Новгарад не выпускаў з-пад сваёй улады Пскоў, абапіраючыся на Маскву. І ў той жа час ён не хацеў апынуцца пад яе ўладаю сам, а таму ішоў на саюз з Вялікім княствам Літоўскім. Вось гэтую супярэчнасць становішча Новгарада і выкарыстоўваў у сваіх інтарэсах Гедзімін, асабліва калі абвастраліся наўгародска-маскоўскія адносіны. У 1333 годзе Іван Каліта на адмову Новгарада аддаць яму закамскае срэбра захапіў падуладныя наўгародцам Таржок і Бежацкі верх. І вось Новгарад, каб паказаць сваю моцную апору, бярэ да сябе Гедзімінавага сына на ремонта Глеба і аддае яму ў кармленне Ладагу, Арэхавец, Карэльскую зямлю і палову Капор'я. Гэта паказала Івану Каліце, хто з'яўляецца яго галоўным праціўнікам у справе збірання вакол Масквы рускіх земляў. У выніку адносіны паміж дзяржавамі абвастрыліся, і Іван Каліта сабраўся ісці супроць Гедзіміна вайною. Апошні не мог не разумець усёй небяспекі гэтага, ведаючы, што за спіной Масквы стаіць дапамога Арды, і таму пастараўся кончыць справу мірам, падмацаваўшы яго шлюбам сваёй дачкі Аўгусты з сынам Івана Каліты Сімеонам. Свайго боку і Іван Каліта пайшоў Новгараду на ўступкі, адмовіўшыся ад ранейшых патрабаванняў. Трэба зазначыць, што прыняцце на ремонта ў Новгарад таксама не дало патрэбных вынікаў для Гедзіміна. Баючыся Масквы, Новгарад не хацеў падпасці пад уладу ВКЛ і аддаць яму частку сваёй тэрыторыі. Таму ён дыпламатычна перадаў на ремонту тыя землі, якія не межаваліся з княствам. Зразумела, на ремонт не мог быць вельмі зацікаўленым у гэтым.
і большую частку жыцця праводзіў на радзіме, пакінуўшы на наўгародскіх землях сына Александра. А калі ў 1337 годзе на гэтыя землі напалі шведы, ён, не жадаючы ваяваць з імі, назаўсёды са сваім сынам вярнуўся на радзіму. Аднак гэтымі няўдачамі не закончылася для Вялікага княства Літоўскага барацьба за Пскоў і Новгарад. Гэта быў толькі пачатак аднаўлення традыцыйнай полацкай палітыкі. Взаемаадносіны з Рыгай і ордэнам. Але не толькі пскоўска-наўгародскімі справамі Полацка павінен быў займацца Гедзімін. Адначасова не меншую ўвагу ён змушаны быў удзяляць яшчэ больш важнаму клопату Полацка – яго барацьбе з крыжакамі. І гэта зразумела, бо калі ў першым выпадку Полацк наступаў, то ў другім абараняўся ад свайго найбольш небяспечнага ворага. З пачатку 13 стагоддзя, захапіўшы ў Полацка ніжняе падвінне, крыжакі не спынілі далейшага націску на крывіцкую зямлю, робячы на яе рабаўнічыя набегі і беручы ў палон яе людзей. Всё гэта знясільвала полацкую зямлю. Абарона Полаччыны, якая з'яўлялася важнейшай складовай часткаю Вялікага княства Літоўскага як у эканамічных, так і ў культурных адносінах, станавілася галоўнай задачай дзяржавы, што і знаходзіла выяўленне у дзейнасці Гедзіміна. Наколькі князя непакоілі беды, што прыносілі крыжакі полацкай зямлі, сведчыць яго пасланне біскупам Дэрбцкаму, Зельскаму, дацкаму намесніку рэвельскай зямлі і радзе горада Рыгі ад 22 верасня 1324 года. Вось красамоўнае сведчанне таго, што тварылі крыжакі. Варваўшыся ў зямлю полацкую, яны яе варожа разарылі, людзей і коней захапілі ім, таксама роўна 40 дзён пасля гэтага яны зноў, як драпежныя варвары, жорстка спустошылі тую зямлю, бязлітасна забілі 80 людзей, а некаторых павялі з сабою разам з 5-10 коньмі, з адзеннем і іншым дабром. Трэба думаць, што пасланне Гедзіміна і прынятыя ім захады аб спыненні такіх дзеянняў з боку лівонцаў мелі вынікі. Крыжацкая пагроза для Полацка ішла непасрэдна з боку лівонскага ордэна, паміж якім з аднаго боку і з рыскім архібіскупам і магістратам Рыгі, з другога ўжо доўгі час існавала ўзаемная варожасць. Гэтую акалічнасць выкарыстаў Гедзімін. Ён стаў на бок Рыгі, што дыктавалася інтарэсамі Полацка, для якога выгадна было трымаць гандлёвыя сувязі з Рыгай. Немалаважным было і тое, што гэта намнога аслабляла пазіцыю лівонскага ордэна і змушала яго на заключэнне міру, што і найперш ішло на карысць таксама Полацка. Апроч таго, Гедзімін імкнуўся выклікаць з еўрапейскіх краін у сваю дзяржаву каланістаў, найперш рознага роду рамеснікаў, якія пашыралі сваё высокае майстэрства і культуру сярод насельніцтва Вялікага княства Літоўскага. Трэба зазначыць, што тут Гедзімін браў прыклад з Полацка, які ўжо з даўніх часоў меў цесныя сувязі з захадам, заключаў з Рыгаю гандлёвыя умовы. У выніку ў галоўным горадзе Крывічоў і ў іншых цэнтрах яго зямлі жыло нямала выхадцаў з заходніх краін, што садзейнічала больш высокаму ўзроўню яго культуры ў параўнанні з іншымі землямі Вялікага княства Літоўскага. Всё гэта не магло застацца па-за ўвагаю Гедзіміна. У 1323 годзе ён накіраваў некалькі пасланняў да жыхароў заходніх гарадоў з запрашэннем пераязджаць у яго дзяржаву, дзе ім будуць забяспечаны выгадныя ўмовы. Рыскі магістрат паспрыяў вялікаму князю,
падрадзіўшыся рассылаць гэтыя пасланні па гарадах, куды яны былі адрасаваныя, і паручыўшыся за іх сапраўднасць. Як бачым, саюз з Рыгай даваў вялікаму княству значныя выгоды. Пра што пасведчыў летапіс пад 1326 годам. Палітыка Гедзіміна ў адносінах да Рыгі і ордэна і прывяла да заключэння ў 1326 годзе міру адначасова і з немцамі, і з Новгарадам. Аб гэтым у летапісе зроблены такі запіс. Того же лета приехаша послы из Литвы, брат Гедиминов, князя литовского воин Полоцкий Василий, менский князь Федор Святославич и доконаша мир с новогородцы и с немцы. Хаця гэты запіс, як мы бачым, вельмі лаканічны і таму многім таямнічы, аднак ён захоўвае важную для нас інфармацыю. Мы ў свой час ужо разглядалі гэты запіс у сувязі з высвятленнем прыналежнасці названых тут гістарычных асобаў і прыйшлі да высновы, што гаворка ідзе тут не пра трох, як гэта сцвярджалася некаторымі даследчыкамі, а пра двух чалавек. Пра полацкага валадара, княжацкае імя якога было Воін, а хрысціянскае Васілій, і пра менскага князя Фёдора Святаславіча. Што ж да таго, ці быў Воін Васілій братам Гедзіміна, як аб гэтым сказана ў летапісе, то адзначым, што ў некаторых іншых крыніцах летапіс Аўраамкі, Сафійскі першы, Ніканаўскі, Васкрасенскі і іншыя аб гэтых асобах сказана не брат, а братня. Это значыць, што не толькі Воін Васілій, але і Фёдор Святаславіч быў братам Гедзіміна. Апошні факт прымушае сумнявацца, ці былі яны абодва братамі Гедзіміна. Як ужо намі адзначалася, у князёў быў звычай называць адзін аднаго братам, нават пры адсутнасці сваяцтва. Всё гэта дае важкія падставы сумнявацца ў тым, што Воін Васілій, а тым болей Фёдор Святаславіч былі братамі Гедзіміна. Але найбольшую цікавасць у высвятленні асобы воіна уяўляе тое, што адзначанае летапіснае паведамленне адзінае сведчанне пра гэтага князя. І тут паўстае пытанне: калі ён пачаў княжыць у Полацку? У свой час Данілевіч меркаваў, што Воін мог стаць полацкім князем толькі пасля смерці Віценя, які, маўляў, у 1307 годзе захапіў Полацк і, далучыўшы яго да сваіх уладанняў, не даў яму асобнага князя, пра што нібыта сведчыць грамата епіскапа Якова. Мы ўжо казалі пра выдуманасць полацкіх падзей, якія нібыта адбываліся ў 1307 годзе. Віцень не мог заваёўваць Полацк, бо ў гэтым не было патрэбы, паколькі полацкая зямля ўвайшла ў склад Вялікага княства Літоўскага яшчэ ў 60-тыя гады 13 стагоддзя пры Войшалку. Тое, што полацкая грамата была пасланая ў Рыгу ад імя епіскапа, яшчэ не гаворыць аб адсутнасці ў Полацку князя. Епіскап падпісваў граматы і тады, калі ў Полацку быў князь, як гэта мы бачым у 1328 годзе. Такім чынам, час пачатку княжання Воіна ў Полацку для нас застаецца зацемненым. Але імя яго яскрава сведчыць, што ён належаў да полацкай дынастыі, якая, як бачна, прадаўжала панаваць у сваёй спадчыннай зямлі у той час, як ва ўсёй дзяржаве панавала яе віленскае адгалінаванне. Паказальна таксама і ўпамінанне менскага князя. На працягу амаль 170 гадоў з часу, калі ён вёў міжусобную барацьбу з Полацкам у 50-60-тыя гады 12 стагоддзя, Менск быў знік з нашых летапісаў, і мы нічога не ведаем аб яго гісторыі ў гэты час.
І вось, як выяўляецца, Менск не толькі не заняпаў у сваім развіцці, але і захаваў свой удзел, а гэта значыць, што ён меў значную палітычную вагу ў дзяржаве, да якой належаў. Пра гэта сведчыць і важнае дзяржаўнае даручэнне, што выконваў менскі князь. Менавіта пасольская місія полацка і менскага князёў уяўляе для нас найбольшую цікавасць. Вядома ж, такое даручэнне гэтым князям не было выпадковым. Па-першае, мы маем яскравае сведчанне таго, хто выконваў дыпламатычнае даручэнне Гедзіміна – прадстаўнікі беларускіх земляў. Па-другое, гэта адначасова сведчыць, што ў міры з Новгарадам і немцамі былі найперш зацікаўлены полацкая і менская землі. Мір падпісваўся адначасова з двума праціўнікамі, і гэта забяспечвала на пэўны час знешнюю бяспеку. І хрысціянства, і язычніцтва. У гістарычнай літаратуры пануе думка, што Вялікае княства Літоўскае да Крэўскай уніі было язычніцкай дзяржавай і што, натуральна, яе ўзначальвалі вялікія князі-язычнікі. Аднак такое сцверджанне, як і шэраг іншых, што датычыць гісторыі гэтай дзяржавы, з'яўляецца вынікам тэндэнцыйнасці даследчыкаў, якія наўмысна не ўлічвалі відавочныя гістарычныя факты. Як можна гаварыць аб Вялікім княстве Літоўскім як язычніцкай дзяржаве, прынамсі да Крэўскай уніі, калі ўжо ў першай яе сталіцаю стаў праваслаўна-хрысціянскі Новагародак? А яе першы вялікі князь Міндоўг, перш чым заняць свой пасад, павінен быў у 1246 годзе разам са сваімі баярамі прыняць веру Христову от Востока. Это значыць праваслаўе. У 1252 годзе ён з палітычных мэт прымае каталіцкую веру і каралеўскую карону ад рымскага папы. Другі вялікі князь Войшалк, сын Міндоўга, быў, як вядома, настолькі адданы праваслаўю, што прыняў манаскі чын і заснаваў манастыр. Свой вялікакняскі пасад Войшалк перадаў праваслаўнаму Шварну, сыну Данілы Галіцкага. Не мог быць язычнікам і наступны вялікі князь Трайдзень, хаця ён такім і характарызуецца ў галіцка-валынскім летапісе, а адсюль і ў гістарычнай літаратуры. Як мы ўжо зазначалі, ён не мог быць язычнікам, і тым больш літоўцам, бо меў славянскае імя, як, дарэчы, яго 4 браты, што паводле таго ж галіцка-валынскага летапісу з'яўляліся хрысціянамі. У той час існавала завядёнка называць бязбожнікамі, паганымі, язычнікамі ўсіх сваіх ворагаў, незалежна ад веравызнання. Яскравы прыклад Трайдзень, які зацята ваяваў з галіцка-валынскімі князямі і атрымаў ад іхняга летапісца адпаведную характарыстыку. Ды зноў-такі праваслаўны Новагародак, асабліва калі ўлічыць, што перад гэтым тут княжыў надзвычай шчыры праваслаўны Войшалк, не пацярпеў бы на сваім пасадзе язычніка. А ці мог Віцень, будучы язычнікам, увесці дзяржаўны герб пагоню, дзе на шчыце збройнага рыцара была выява крыжа? Невыпадкова таксама ж тое, што полацкі епіскап Якаў называў Віценя сынам сваім. Пасля прыведзеных відавочных фактаў наўрад ці можна гаварыць, што Гедзімін быў язычнікам і што ён быў першым з літоўскіх вялікіх князёў, якія зразумелі неабходнасць прыняцця хрысціянства. Аднак менавіта ў сувязі з Гедзімінам найбольш сцвярджаецца аб перавазе язычніцтва ў Вялікім княстве Літоўскім. Што ж з'явілася падставай для такога погляду? Этаму садзейнічала некалькі акалічнасцяў. Найперш успрыняцце княства як краіны, дзе дамінавала язычніцтва, ішло з ордэна і Рыгі, паколькі яны межаваліся з Жамойціяй, што сапраўды была язычніцкай.
Дзякуючы гэтаму і стваралася ўражанне, нібыта язычніцтва пануе ва ўсім вялікім княстве літоўскім, а Гедзімін – кароль язычнікаў, што і знайшло адбіццё ў нямецкіх хроніках. Аднак гэта зусім не адпавядае сапраўднасці. Жамойція і іншыя балцка-літоўскія землі складалі ў дзяржаве значна меншую частку абшару у параўнанні з беларускімі, якія дамінавалі ў ёй, і насельніцтва, у якіх было ў цэлым хрысціянска-праваслаўным. І таму паўстае пытанне, ці магло яно падначальвацца вялікаму князю-язычніку? Але найбольш важным аргументам на карысць перавагі язычніцтва ў вялікім княстве літоўскім з'яўляецца шэраг дакументаў 1322-1324 гадоў, якія нібыта сведчаць аб намеры Гедзіміна ахрысціць сваю дзяржаву ў каталіцкую веру. І сапраўды, аб гэтым сведчыць пасланне Гедзіміна рымскаму папу Іану XXII у 1322 годзе. Аднак дэталёвы разгляд гэтага і іншых звязаных з ім дакументаў наводзіць на думку, што гаворка ішла не столькі аб хрышчэнні язычнікаў, колькі аб перахрышчэнні праваслаўных у католікаў. Так у лісце стража прускіх мінарэтаў Мікалая Давернікаў ад 25 лістапада 1323 года гаворыцца аб Гедзіміне, што ён жадае з усімі прыбліжанымі і з усім каралеўствам ахрысціцца. Зразумела, што ўсе прыбліжаныя Гедзімін і ўсё яго каралеўства не складалася толькі з язычнікаў. Можа, гэта непраўдзівае сведчанне? Але вось у буле Іаана 22 ад 1 чэрвеня 1324 года, якая павінна была служыць інструкцыяй і адначасова пацвярджаць паўнамоцтвы легатаў, якія накіроўваліся да Гедзіміна з мэтаю хрышчэння, увесь час гаворыцца аб схізматыках, якія павінны будуць прызнаць уладу папы рымскага, а пра літоўскіх язычнікаў у ёй прама не ўпамінаецца. І нават сам Гедзімін лічыцца, як відаць, схізматыкам. Такім чынам, папскае пасольства ехала да Гедзіміна з яснай мэтай перавесці праваслаўнае насельніцтва, у тым ліку і самого Гедзіміна, это значыць схізматыкаў, у каталіцкую веру. Прычына такога намеру Гедзіміна ясная. Ён хацеў тым самым пазбавіцца ад нападаў крыжакоў. Яго пасланне да папы перапоўнена скаргамі на крыжакоў і шматлікімі фактамі разбурэнняў і рабаўніцтваў, што чыніліся крыжакамі. Магчыма, прыняцце каталіцтва пазбавіла б, на ягоную думку, крыжакоў аднаго з іх заўсёдных і галоўных апраўданняў, што, маўляў, усё рабілася пад знакам пашырэння веры Христовай і менавіта каталіцкай. Аднак рэч у тым, што калі пасольства прыбыло ў Вільню і перайшло непасрэдна да клопатаў аб хрышчэнні, Гедзімін адмовіўся ад ранейшага намеру, сказаўшы, што ён гэтага не прасіў пісаць у сваім пасланні і што яго словы пра хрышчэнне самахоць напісаў яго сакратар-манах Бертольд. Але ўсё-такі, калі меркаваць, што Гедзімін меў сапраўды намер правесці хрышчэнне ў каталіцкую веру, а гэта пацвердзіў яго перакладчык, дык што прымусіла яго адмовіцца? Адказ далі папскія легаты. Яны даведаліся, што супроць хрышчэння выступілі жамойты, але не па сваёй ініцыятыве, а па нагаворы прускіх крыжакоў, ад якіх яны атрымлівалі багатыя дары. Што ж, гэта цалкам зразумела, бо ў выпадку хросту існаванне прускага ордэна страціла б усялякі сэнс, паколькі ён меў сваім галоўным абавязкам пашыраць хрысціянства сярод язычнікаў, у тым ліку і сярод жамойтаў.
Варта таксама падкрэсліць, хрышчэнне ў каталіцкую веру сарвалася не толькі па віне падкупленых жамойтаў, але і ў выніку пазіцыі праваслаўнага насельніцтва, што таксама адзначана ў згаданым раней дакуменце. Якраз другая прычына і была галоўнаю, бо праваслаўныя складалі ў краіне большасць. Апрача таго, сталіца дзяржавы Вільня таксама была пераважна славянскім горадам і моцным асяродкам праваслаўя. Гедзімін не мог зусім гэтым не лічыцца, што па сутнасці і закрэсліла захады па прыняцці каталіцтва. У духу полацкіх традыцый. І яшчэ ў свой час Васільеўскі заўважыў падабенства стылю адказаў Гедзіміна папскім паслам са стылем граматы полацкага епіскапа Якова. Указваючы на словы Гедзіміна, што ён гатовы прызнаць папу айцом, бо апошні старэйшы за яго, даследчык адзначаў, яны, гэтыя словы Гедзіміна, прасякнутыя тым жа духам, які чуецца ў словах полацкага епіскапа Якова, які называў ірыскіх ратманаў і князя Віценя і палачанаў дзецьмі сваімі, а мітрапаліта айцом. Гэты дух адчуваецца ў словах іншых літоўскіх князёў, што засвоілі рэлігійныя і асабліва народныя погляды епіскапа полацкага. Сапраўды, у дзеяннях і словах Гедзіміна, як і іншых вялікіх князёў літоўскіх, да крэўскай уніі яскрава адчуваецца верацярпімасць палачанаў, што выявілася і ў дзеянні іх князёў. Яшчэ Генрых Латвійскі зазначыў сваёй хроніцы Лівоніі, што полацкія князі не навязвалі падначаленым прыбалтыйскім язычніцкім плямёнам хрысціянскай веры, а задавольваліся толькі данінай з іх. Верацярпімасць панавала і ў адносінах да язычнікаў на карэнных полацкіх землях. Гэтым мы можам растлумачыць той факт, чаму на тэрыторыі Полаччыны аж да канца 14 стагоддзя існаваў шэраг язычніцкіх астравоў. У ваколіцах Абольцаў, цяперашні Талачынскі раён, Гайны, Лагойскі раён і іншых. Тут жыло балцкае насельніцтва, на якое ў час хрышчэння Русі ў канцы 10 стагоддзя хрысціянства не пашыралася, і якое ўжо, відаць, асімілявалася беларусамі, але захавала язычніцтва. Такое становішча магло існаваць толькі там, дзе этнічныя асіміляцыі, пашырэнне хрысціянства праходзілі без шуму і гвалту, як вельмі слушна вызначыў гістарычны почерк беларусаў у адносінах да іншаплямяннікаў і іншаверцаў Качубінскім. Надзвычай яскрава выяўляецца гэты почерк і ў Гедзіміна. Ён увесь час падкрэслівае сваю верацярпімасць, заяўляючы, напрыклад, «Няхай хрысціяне шануюць Бога свайго па-свойму, рускія па-свойму, палякі па-свойму, а мы шануем Бога па нашаму звычаю». Гэтыя словы на першы погляд могуць гаварыць на карысць таго, што Гедзімін сапраўды быў язычнікам, калі ён сябе аддзяляе ад хрысціянаў, рускіх і палякаў. Але згаданае Гедзімінам выслоўе вельмі супярэчлівае, каб рабіць з яго такую выснову. Сапраўды, калі пад хрысціянамі ён разумеў крыжакоў, то чаму ён асобна ад іх называў палякаў, што як і крыжакі былі католікамі? І наогул, гэтыя словы Гедзіміна даюць падставу лічыць і палякаў, і рускіх таксама язычнікамі, паколькі яны аддзеленыя ад хрысціянаў. Такім чынам, сказанае вялікім князем можа толькі пацвярджаць яго талерантнасць. А гэта значыць, што ў княстве панавала не толькі полацкая дзяржаўная палітыка, але і полацкая ідэалогія, якая мела на мэце мірную, без шуму і гвалту, асіміляцыю і хрысціянізацыю язычніцкага насельніцтва.
Вось у чым і трэба найперш бачыць прычыну няўдачы усёй вышэй апісанай заблытанай да неверагоднасці гісторыі са спробаю акаталічвання не толькі язычніцкага, але, магчыма, і праваслаўнага насельніцтва Вялікага княства Літоўскага. Гэта хрышчэнне, задуманае як аднаразовы акт, мела б гвалтоўны характар і супярэчыла б духу полацкіх традыцый, а таксама і духу Гедзіміна, як іх выразніка, што і прывяло вялікага князя да адмовы ад ранейшага намеру, калі такі сапраўды ў яго быў, у чым, як мы бачылі, ёсць вялікія сумненні. Незалежна ад таго, ці намер прыняць каталіцтва ішоў ад Гедзіміна, ці не ад яго, гэтая задума была асуджана на правал. І не толькі таму, што яе не магла прыняць ні праваслаўная большасць, ні язычніцкая меншасць, у прыватнасці Жамойція. Яна магла таму і мірыцца з праваслаўнай большасцю, што не бачыла з яе боку ніякага рэлігійнага прымусу. Іншая рэч стаўленне да каталіцтва, якое Жамойты атаясамлівалі з гвалтам. Бо якраз такім шляхам яно насаджалася крыжакамі. Зразумела, што яны інакш, як варожа, паставіцца да намеру прыняць каталіцтва не маглі. Яны маглі мірыцца з праваслаўным князем, а не з каталіцкім. Такія разважанні прыводзяць да высновы, што Гедзімін, відаць, быў праваслаўным. Асабліва, калі нагадаць, што праваслаўнымі былі дзве яго жонкі. Наўрад ці яны рызыкнулі б выходзіць замуж за язычніка. Праваслаўнымі, як убачым далей, былі і Гедзімінавы сыны. Трэба адзначыць, што ў самы апошні час у літаратуры з'явіліся звесткі аб тым, што Гедзімін, нягледзячы на першую няўдачу з хрышчэннем, зрабіў другую спробу ў 1340-1341 годах. Гэтым разам ён нібыта звязаўся з Чэхіяй, адкуль прыйшло 10 ксяндзоў, каб прынесці язычнікам хрысціянства. Аднак, як адзначыў чэшскі храніст Бенеш, ад якога і ідуць згаданыя звесткі, свае, парадзіўшыся, самога князя атрутаю атруцілі. Як бачым, гэтае паведамленне ўносіць пэўныя карэктывы у наша ўяўленне аб жыццёвым фінале Гедзіміна. Ён не загінуў у баі, як гаварылася раней, а быў атручаны сваімі. Цяжка сказаць, чаму гэтая крыніца не была вядома даследчыкам да самага апошняга часу і наколькі ёй можна давяраць. Магчыма, што яна і бясспрэчная, асабліва калі ўлічыць, што паводле яе Гедзіміна атруцілі свае. Это значыць, што па ранейшаму хрышчэнню каталіцтва супраціўлялася ўсё насельніцтва дзяржавы, як праваслаўныя, так і язычнікі. Такім чынам, і ў часы Гедзіміна Вялікае княства Літоўскае было пераважна хрысціянскай краінай, дзе панаваў дух цярпімасці да язычніцкай меншасці. А гэта і стварала атмасферу непрыняцця новай рэлігіі. Саюз з Польшчай, яго плюсы і мінусы. І ўсё ж менавіта ў той перыяд пачала нараджацца пагроза для мірнага суіснавання хрысціянства і язычніцтва, якое існавала ў Вялікім княстве Літоўскім. Крыжацкі ордэн быў адначасова ворагам і Вялікага княства, і Польшчы. А гэта, натуральна, не магло не прывесці да ідэі адзінства суседніх дзяржаў для сумеснай барацьбы са смяротна небяспечным праціўнікам. Перад Гедзімінам паўстала перспектыва ў змаганні з хрысціянска-каталіцкім ордэнам уступіць у саюз такой жа хрысціянска-каталіцкай Польшчай. А апошняя, ваюючы з ордэнам, у той жа час і вучылася ў яго.
Яна добра разумела, што для крыжакоў пашырэнне каталіцтва было адначасова і заваяваннем тых земляў, куды яны прыносілі сваю веру. Менавіта такую тактыку і пераймалі польскія вярхі крыжацкіх верхаводаў. Пашырэнне каталіцкай веры стала асноўным напрамкам і польскай экспансіі. І хоць гэта з усёй выразнасцю выявілася пазней, ужо пасля Крэўскай уніі, аднак тагачаснае збліжэнне Польшчы і Вялікага княства Літоўскага з'явілася своеасаблівым пралогам гэтай экспансіі. Зразумела, што такі погляд польскіх вярхоў на пашырэнне каталіцызму не мог ажыццяўляцца ў Вялікім княстве без прымусу. Зноў-такі выклікала непазбежнасць падначалення першай. Ужо пры Гедзіміне, як сведчаць яго пасланні, каталіцтва пранікае ў ягоную дзяржаву, для чаго ў Новагародку, Вільню узводзіліся касцёлы. Сам вялікі князь клапаціўся аб прыездзе манахаў, якія добра ведаюць польскую мову. І як у свой час полацкі князь Уладзімір даваў нямецкаму манаху Мейнарду дазвол на хрышчэнне падуладных полацку ліваў, не падазраючы, што гэтым самым ён адкрываў дарогу для крыжацкай агрэсіі, так і талерантны Гедзімін не толькі не супраціўляўся, але і садзейнічаў пранікненню каталіцызму у Вялікае княства Літоўскае, зноў-такі не падазраючы, што ён адкрывае дарогу польскай экспансіі. Але, магчыма, Гедзімін пазней зразумеў усю небяспеку прыходу каталіцызму ад Польшчы, як і ад ордэна. І таму, калі верыць паведамленню чэшскага храніста Бенеша, вырашыў прыняць каталіцтва ад чэхаў, што, вядома, магло б істотна заблытаць карты польскім вярхам. Таму, калі падзеі разгортваліся сапраўды так, нельга дзівіцца жорсткай расправе з Гедзімінам, да чаго, пэўна ж, прыклалі руку і польскія стаўленікі ў Вільні. Магчыма, яны найперш, але ўсё гэта будзе пасля, тым больш, што пачаўся працэс палітычнага збліжэння дзвюх суседніх дзяржаў на грунце адзінай барацьбы з крыжакамі. Найперш заслугоўвае ўвагі тое, што ініцыятыва заключэння саюзу была пададзена з боку Польшчы. І гэта не выпадкова. Польшча ўжо даўно і даволі балюча цярпела ад нямецкай агрэсіі. Варта нагадаць, што яшчэ Уладзіслаў IV Кучаравы, які быў каралём з 1147 па 1173 гады, адмовіўся на карысць немцаў ад славянскай зямлі паміж Одарам і Эльбай, тады гэтыя рэкі мелі яшчэ славянскія назвы Одра і Лаба. Пагроза нямецкай агрэсіі ўсё больш навісала над Польшчай, якая, не маючы патрэбных сіл, магла толькі абараняцца, а ёй трэба было наступаць, бо толькі пры такой умове яна магла спыніць нямецкі наступ. Вядома, у такім становішчы трэба было шукаць надзейнага саюзніка. Ім быў выбраны усходні сусед, Вялікае княства Літоўскае. Па-першае, для яго нямецкая пагроза была таксама выключна небяспечнай, і гэта рабіла яго саюзнікам надзейным. Па-другое, Польшча бачыла ў асобе свайго ўсходняга суседа магутную сілу, удары якой адчула на сабе. Аб гэтым асабліва добра пасведчыў магутны ўдар беларускіх войскаў на чале з Давыдам Гарадзенскім на Добрынскую зямлю. Польшча хацела мець на ўсходзе не небяспечнага ворага, а моцнага саюзніка. І ў гэтым яна не памылілася. Збліжэнне Польшчы з Вялікім княствам пачалося, як гэта было тады зазвычайна, з завязвання сваяцтва паміж каранаванымі асобамі дзвюх дзяржаў. Польскі кароль Уладзіслаў Лакетка паслаў у Вільню некалькіх сваіх магнатаў з мэтаю сватаць за свайго адзінага сына дачку Гедзіміна Альдону.
У хроніцы быхаўцы яна называецца Ганнай і адзінай дачкой Гедзіміна. Але гэта не адпавядае сапраўднасці, бо ў Гедзіміна было 3 дачкі. Вялікі князь даў на гэта згоду, і Ганна выправілася ў Кракаў, узяўшы з сабой у якасці вена вялікую колькасць польскіх ваеннапалонных. Шлюбная ўрачыстасць прайшла з бляскам. Польскі кароль у гонар гэтай падзеі нават устанавіў ордэн Белага Арла. 28 чэрвеня 1325 года паміж Уладзіславам і Гедзімінам быў заключаны наступальны і абарончы саюз супроць ордэна. З гэтай прычыны і па такім самым сцэнарыі адбылося збліжэнне з Гедзімінам мазавецкага князя Трайдзеня. Ён таксама ажаніў свайго сына з Гедзімінавай дачкой Марыяй, пасля чаго быў заключаны аналагічны дагавор. Цікава зазначыць, што незадоўга перад гэтым князь Трайдзень разам з другім мазавецкім князем Самавітам у сваім лісце да рымскага папы Іоанна 22 пісаў аб марнасці заключэння міру з Гедзімінам і аб тым, што ордэну трэба па-ранейшаму весці з ім вайну. Што ж, такая змена ў паводзінах да ордэна не была выпадковай. Трайдзень пад націскам варожых сілаў павінен быў зразумець, што ордэнская агрэсія такая ж небяспечная і для яго, як і для вялікага княства літоўскага. Гэтым самым ён выправіў памылку свайго прадзеда Конрада Мазавецкага, які ў 1227 годзе для барацьбы з прусамі, што нападалі на яго землі, запрасіў крыжакоў, чым дапамог ім умацавацца ў Прыбалтыцы і ў далейшым стаць самымі заядлымі ворагамі палякаў. Бясспрэчна, што збліжэнне Польшчы і вялікага княства літоўскага было ўзаемавыгаднай справай. І ўсё ж яно было больш выгаднае для Польшчы. Пра гэта красамоўна сведчыць ужо тое, што якраз ёй і належала ініцыятыва. І сапраўды, Польшча, ўсё больш знемагаючыся ад барацьбы з крыжакамі, паступова траціла свае землі. У літаратуры выказана думка, што збліжаючыся з Польшчай, Гедзімін знайшоў сабе саюзніка ў барацьбе з ордэнам. Аднак усё было наадварот. Моцнага саюзніка набыў сабе не Гедзімін, а Польшча. Польшча ў гэты час была ўцягнута ў канфлікт папы з германскім імператарам Людовікам Баварскім, прычым стаяла на баку першага, ў той час як другога падтрымлівалі крыжакі. Таму удар па іх сапраўды быў ударам па іх саюзніку і па ордэну. З улікам гэтага і можна зразумець, чаму ў 1326 годзе быў зроблены сумесны паход войск Польшчы вялікага княства на Бранденбург, дзе ўладарыў сын Людовіка Баварскага. Эта вайсковая акцыя была найбольш удалая, відаць, шмат у чым дзякуючы таму, што войска вялікага княства, яно складалася з 1200 вершнікаў, узначальваў Давыд Гарадзенскі. Менавіта ягоная конніца адыграла ў разгроме бранденбургскага войска вырашальную ролю. Забраўшы шмат багацця, павёўшы з сабою звыш 6000 палонных. На жаль, як мы ўжо ведаем, гэта быў апошні паход выдатнага беларускага палкаводца. У час вяртання ён быў забіты мазавецкім рыцарам Андрэем па прозвішчу ці то Госць, ці то Гасцінскім. Не менш паспяховым атрымаўся паход туды ў сакавіку наступнага 1327 года, што ўзначальваў сын Гедзіміна Альгерд, які тады быў віцебскім князем. Ён прасунуўся аж да Франкфурта на Одары і таксама вярнуўся з багатай здабычай. Вайна была зацяжной і ішла з пераменным поспехам. У 1331 годзе, пасля пэўнага зацішша, яна ўзнавілася. Ордэнскія атрады спустошвалі Куяўскую зямлю,
а праз некаторы час прускае і лівонскае войскі ўварваліся ў раён Каліша і Гдыні, дзе шмат нарабавалі і ўзялі вялікі палон. Асабліва трэба спыніцца на бітве пад Плоўцамі 27 верасня 1331 года, якая ў літаратуры падаецца як вялікая перамога войск Польшчы і Вялікага княства Літоўскага. Але гэта не зусім так. Сапраўды, на пачатку ордэнскія войскі пацярпелі моцнае паражэнне, а іх верхавод Дітрых нават быў узяты ў палон. Але крыжакі, ачуняўшы ад няўдачы, перайшлі ў наступ, вызвалілі з палону Дітрыха і нанеслі польскаму войску паражэнне. Перамогі Давыда Гарадзенска і Альгерда не маглі не ўстрывожыць прускі ордэн, які неўзабаве, летам 1327 года, пачаў вайну з Польшчай і Вялікім княствам. Толькі у святле збліжэння Вялікага княства з Польшчай становіцца зразумелай прычына заключэння міру ў 1326 годзе полацкім князем воінам Васілём і менскім Фёдарам Расціславічам ад імя Гедзіміна з Новгарадам і немцамі. Пад апошнімі разумеліся лівонцы. Гэта патрэбна было дзеля таго, каб сканцэнтраваць вайсковыя сілы на захадзе, дзе сапраўды былі атрыманы вялікія перамогі. Нядаўна была выказана думка, што гэта было вялікім дасягненнем палітыкі Гедзіміна. Паколькі Літва, аўтар пададзенага меркавання, разумее Вялікае княства Літоўскае выключна як літоўскую дзяржаву, у сучасным значэнні гэтага слова, упершыню сама актыўна ўдзельнічала ў палітыцы заходняй Еўропы і што гэта ўмацоўвала літоўска-польскі саюз. Аднак той самы аўтар прызнае правал гэтай палітыкі Гедзімінам, што ў далейшым і прывяло Літву Гедзіміна на край бездані. І гэта сапраўды так. Па-першае, Вялікае княства Літоўскае, як відаць з вышэй сказанага, было ўцягнута ў палітычнае жыццё заходняй Еўропы не столькі само сабой, колькі Польшчаю, якая найперш выйгравала ад умацавання літоўска-польскага саюзу. Гэта дало ёй магчымасць перайсці ў сутыкненні з крыжакамі ад абароны да наступу. Да таго ж, гэты саюз неўзабаве пасля бітвы пад Плоўцамі распаўся. Далейшая ізаляцыя Вялікага княства Літоўскага ад еўрапейскіх краін прыпісваецца язычніцтву Літвы. У прыватнасці, Венгрыя ў дадатак да тэрытарыяльных супярэчнасцей, маўляў, не пажадала мець справу з язычніцкай краінай. Аднак гэта не магло быць асноўнай прычынай, бо Вялікае княства ў большай ступені было дзяржавай хрысціянскай. Да і наогул, ніякага намеру Гедзіміна ўмешвацца ў еўрапейскія справы не было. Ён быў уцягнуты ў іх Польшчай на глебе барацьбы з агульным для іх крыжацкім ворагам. Барацьба з Лівоніяй. Барацьба з крыжакамі была накіравана супроць прускага ордэна, галоўнага ворага Польшчы, у той час як галоўным ворагам Вялікага княства Літоўскага з'яўляўся Лівонскі ордэн. Менавіта ён і выкарыстаў узніклыя спрыяльныя ўмовы, каб умацаваць свае пазіцыі на ўсходзе. Тое, што паход на Бранденбург у 1326 годзе узначальваў Давыд Гарадзенскі, а ў 1327 годзе Альгерд, які на той час быў ужо князем крэўскім і віцебскім, можа сведчыць, што ў гэтых акцыях удзельнічалі пераважна беларускія войскі. Заключэнне міру ў 1326 годзе, адцягненне беларускіх збройных сілаў з усходу на захад садзейнічалі Лівонскаму ордэну ў яго далейшай экспансіі.
Нам ужо добра вядома, што Гедзімін у барацьбе з лівонцамі абапіраўся на Рыгу, якая не прызнавала над сабою ордэнскай улады. Саюз з гэтым горадам найперш быў выгадны Полацку, які ўжо больш за стагоддзя вёў з ім бойкі гандаль. Імкненне парушыць еднасць інтарэсаў Рыгі і Полацка стала галоўнаю мэтай лівонскага ордэна. Ордэн найперш імкнуўся падначаліць Рыгу. Зыходным пунктам стала выстаўленае рыжанам патрабаванне парваць усе сувязі з вялікім княствам літоўскім. Гэта было непрымальным для Рыгі, паколькі найперш падарвала б яе гандаль. Трэба зазначыць, што на частку прыбытку ад яго прэтэндавалі лівонцы, што асабліва раздражняла рыжанаў. Найбольш іх гандлёвым справам шкодзіла тое, што вусце Двіны знаходзілася ў руках у іхніх сапернікаў. Гэта і прымусіла рыжана ў чэрвені 1328 года зрабіць напад на крэпасць Дінамінют, якая кантралявала вусце Двіны. Аднак тая акцыя не мела поспеху. Вядома, лівонцы не маглі пакінуць такіх дзеянняў без пакарання. Рыжане звярнуліся па дапамогу да Гедзіміна, паабяцаўшы аддаць ім некалькі сваіх крэпасцей. Але рыцары, уведаўшы пра тое, захапілі паабяцаныя Гедзіміну замкі. Прыйшоўшы з войскам у Лівонію і ўбачыўшы гэта, Гедзімін разграміў і спаліў іншыя, менш абароненыя замкі лівонцаў. Аднак такі помслівы крок не мог выратаваць Рыгу. Ён толькі яшчэ больш умацоўваў намер ордэна канчаткова падначаліць яе сабе, тым больш, што ёй у гэты момант ніхто не мог дапамагчы. Ажыццявіўшы ў пачатку 1329 года поўную блакаду Рыгі і пазбавіўшы рыжан магчымасці атрымліваць звонку жыццёва неабходныя прыпасы, лівонцы праз 13 месяцаў прымусілі горад здацца і прызнаць верхавенства ордэна. Апроч усяго іншага, у выніку гэтага Рыга была пазбаўлена сувязі з вялікім княствам літоўскім. Паколькі лівонскі ордэн не быў звязаны з прускім у яго барацьбе з Польшчай, пасля аб'яднання з Рыгай гэта дало магчымасць усе свае сілы накіроўваць супроць вялікага княства літоўскага, аслабленага ў вайне Польшчы з прусакамі. Лівонскія атрады ўчынілі напады на землі вялікага княства найперш на Жамойцію у 1330, 32, 33 годах. Не абмінулі яны і беларускіх земляў. У 1333 годзе лівонцы хадзілі на Полацк. Сюды ж яны накіраваліся і ў наступным годзе пасля паходу на Вільню, дзе знішчылі 1200 чалавек. У 1336 годзе крыжакі, сярод якіх было 200 знакамітых еўрапейскіх асобаў, зрабілі паход на Нальшчанскую зямлю, на Рачанскі край, на крэпасць Пулен. Аднак яе абаронцы і навакольныя жыхары пасля чарговай аблогі спалілі сябе, каб не аддацца ў рукі непрыяцеля. Трэба зазначыць, што Польшча ў гэты час не прыйшла на дапамогу вялікаму княству літоўскаму. Больш таго, у 1337 годзе, калі рыхтаваўся новы аб'яднаны паход на вялікае княства, польскі кароль Казімір, той самы, што ажаніўся з дачкой Гедзіміна Альдонай, хоць сам і не прыняў удзел у гэтай вайсковай акцыі, аднак намнога яе аблегчыў, заключыўшы мір з тэўтонамі. Паход гэты быў накіраваны да вярхоўя ракі Дубісы, гэта значыць на тэрыторыю сучаснай Літвы. І вось што здзіўляе. Крыжакі прайшлі туды, збудавалі сваю крэпасць Марыенбэдэр, далей прайшлі да Нёмана і на яго правым беразе паставілі крэпасць Байербург, пасля авалодалі крэпасцю Веленай і, перабудаваўшы яе, назвалі Фрідбургам. Толькі потым крыжакі вярнуліся ў Прусію.
І вось за ўвесь гэты час ім не было аказана ніякага супраціўлення. Гэтак жа, як і раней пры варожым нападзе на Пулен. Тое ж самае мы бачым і пры нападзе на Жамойць у 1339 годзе, калі двухдзённы рабунак быў спынены не вайсковай сілай, а выключна вялікім марозам, які прымусіў крыжакоў вяртацца назад. Гэтак жа крыжацкі паход на Жамойць і ў 1340 годзе быў асуджаны на няўдачу не сілаю войскаў праціўніка, а адлігаю. З усяго гэтага вынікае, што так званыя вялікія літоўскія князі менш за ўсё думалі аб абароне літоўскіх у сучасным значэнні гэтага слова земляў і іх насельніцтва. Яшчэ Антановіч слушна заўважыў, што насельніцтва карэннай Літвы варожа адносілася да велікакняскай дынастыі. І Гедзімін не быў тут выключэннем. Як мы ўжо ведаем, яшчэ не будучы вялікім князем, ён расправіўся з жамойцкімі старшынамі за іх сепаратысцкія дзеянні, што, відаць, надоўга засталося ў памяці як жамойтаў, так і Гедзіміна. Это по всему, відаць, добра ведалі крыжакі. І таму, карыстаючыся безабароннасцю земляў, у прыватнасці жамойці, так упэўнена будавалі тут свае ўмацаванні. Асабліва небяспечным быў Байербург, які знаходзіўся ўжо на правым беразе Нёмана, гэтым самым з'яўляючыся трывалай апорай для далейшага прасоўвання. І сапраўды дзяржава апынулася над безданню. Толькі цяпер з вялікім спазненнем Гедзімін убачыў небяспеку і зрабіў спробу знішчыць пабудаваныя крыжацкія крэпасці, да таго ж умацаваныя агнястрэльнай зброяй, якая толькі-толькі пачала ўжывацца ў Еўропе. Аднак пры штурме Байербурга, паводле сведчання Віганда, ён быў забіты куляю. Як ужо адзначалася, ёсць звесткі, што тут загінуў не Гедзімін, а яго старэйшы сын Вітаўт, які, на жаль, нідзе больш у крыніцах не ўпамінаецца, што робіць яго існаванне праблематычным. І наогул трэба адзначыць звесткі аб даце Гедзімінавай смерці вельмі супярэчлівыя. Так, паводле Віганда, яна прыпадае на 1337 год, паводле Длугаша нават на 1307, а паводле Стрыйкоўскага на 1328 год. Аднак усе яны памылковыя, і сучасная гістарычная навука лічыць найбольш дакладнай датай гібелі Гедзіміна 1341 год. Па некаторых звестках, Гедзімінава цела яго сыны прывезлі ў Вільню, спалілі на высокай гары, згодна з язычніцкім абрадам. Вельмі маляўніча гэта апісана ў хроніцы літоўскай і жмойцкай. Аднак названая крыніца з'яўляецца па сутнасці перакладам хронікі Стрыйкоўскага, і, як у яго, гэтая падзея пададзена пад 1328 годам. Болей сведчання аб такім пахаванні Гедзіміна мы не сустракаем ні ў якіх іншых крыніцах. І таму найверагодней гэтыя звесткі трэба лічыць адным са шматлікіх домыслаў. Домыслаў Стрыйкоўскага. Няма сумнення ў тым, што Гедзімін быў праваслаўным хрысціянінам. Вядома ж, нават сёння ў пахаванні хрысціянаў захоўваюцца некаторыя элементы язычніцтва. Трэба думаць, што іх значна болей было ў часы Гедзіміна. 25гадовае княжанне гэтага ўладара было важным прамежкам нашай мінуўшчыны, і таму аб'ектыўная яго ацэнка мае прынцыповае значэнне для правільнага разумення далейшай беларускай гісторыі. У гэты час выразна пазначыліся як станоўчыя, так і адмоўныя асаблівасці нашага гістарычнага жыцця. Да першых трэба аднесці як найбольш важную
аб'яднанне асноўнай масы беларускіх земляў, гэта надало ім моц і прыцягальную сілу для далейшага пашырэння, асабліва ва ўсходнім і паўднёвым кірунках, што і пачалося неўзабаве пасля Гедзімінавай смерці. Аб'яднанне стала трывалым грунтам і для канчатковага фарміравання беларускай народнасці, яе культуры і мовы. Гэтую акалічнасць трэба асабліва падкрэсліць, бо калі, напрыклад, пры Іване Каліце, час дзейнасці якога супадае з княжаннем Гедзіміна, маскоўскае княства толькі пачало ўзвышацца сярод іншых, яшчэ раз'яднаных будучых велікарускіх земляў, то большасць беларускіх земляў, як мы бачылі, ўжо былі аб'яднаны в адной дзяржаве, што дало магчымасць беларускаму этнаўтваральнаму працэсу намнога апярэдзіць велікарускім. Перанясенне сталіцы ў Вільню асабліва садзейнічала далейшай беларускай каланізацыі і асіміляцыі ў заходнім кірунку. Але менавіта ў той час выразна выявіліся і тыя неспрыяльныя акалічнасці, што ў далейшым спрычыніліся да заняпаду Вялікага княства Літоўскага. Найперш і галоўным чынам, як мы ўжо бачылі, гэта значнае пагаршэнне знешніх умоў, што ў сваю чаргу ўзмацняла і ўнутраныя супярэчнасці. Калі галіцка-валынскія князі, што пагразлі ў міжусобіцах, перасталі быць пагрозай для княства з поўдня, то крыжакі па-ранейшаму засталіся самым небяспечным ворагам з захаду. І вось у дадатак да гэтай агрэсіі з усходу пачынае расці маскоўская пагроза, якая ў далейшым стане найбольш небяспечнай. Польшча, разумеючы неабходнасць супольнасці з Вялікім княствам у барацьбе з крыжакамі, найперш бачыла ў гэтым саюзе сваю надзейную апору для далейшага змагання супроць іх. Аднак, будучы каталіцкай дзяржавай, як і ордэн, Польшча імкнулася пашыраць сваю дзяржаўную рэлігію ў суседняй дзяржаве, але в адрозненне ад апошняга, які дзейнічаў і крыжам, і мячом, яна дзейнічала толькі крыжам. Такім чынам, Вялікае княства Літоўскае апынулася ў трохкутніку варожых сіл, стала арэнаю барацьбы з усходу і захаду, што найперш і абумовіла яго далейшы заняпад. Сыны Гедзіміна і іх удзелы. Незалежна ад таго, ці Гедзімін загінуў у баі, ці быў атручаны, смерць яго была раптоўнай і таму заўчаснай, што спарадзіла шэраг праблем у жыцці дзяржавы. Гедзімін – першы вялікі князь пасля Міндоўга, аб дзецях якога мы маем пэўныя звесткі. Сапраўды, мы нічога не ведаем пра нашчадкаў Трайдзеня, кім яму даводзіліся Будзікіт, Будзівіт і Лютувер. Праўда, у некаторых пазнейшых летапісах сынам Трайдзень называецца Пялюза, ад якога нібыта велікакняскі пасад адабраў Віцень. Хаця ў Дусбурга і сказана, што бацька Віценя быў Лютувер, аднак мы маем справу з адзіным сведчаннем, праўдзівасць якога можа выклікаць вялікія сумненні. Няма таксама пэўнасці, кім быў Гедзіміну Віцень, братам ці сынам. Што да нашчадкаў Гедзіміна, дык тут поўная яснасць. Ён меў 7 сыноў і 5 дачок. Магчыма, тое, што князь пакінуў пасля сябе такі шматлікі род, трэба лічыць адной з найбольшых яго заслуг у гісторыі сваёй дзяржавы. Многія даследчыкі ставілі ў заслуг Гедзіміну тое, што ён ажыццяўляў шлюбы сваіх сыноў і дачок дзеля дасягнення дзяржаўных мэт. Як намі ўжо адзначалася, так рабілі ўсе гаспадары дзяржаў, і Гедзімін не быў выключэннем.
Аднак гэтыя шлюбы мелі значэнне толькі ў пачатку. Калі імі падмацоўвалася заключаны палітычны саюз, а ў далейшым яны трацілі сваё значэнне, зусім не стрымлівалі развалу міждзяржаўных пагадненняў. Для прыкладу ўспомнім, што шлюб Гедзімінавай дачкі Ганны хоць і садзейнічаў збліжэнню Польшчы і Вялікага княства, але не спыніў яго развалу. Шлюб другой Гедзімінавай дачкі з Давыдам Гарадзенскім меў значэнне не таму, што ён уводзіў у кола велікакняскай сям'і найбольш выдатнага прадстаўніка рускай, чытай беларускай народнасці. З яе прадстаўнікоў складаўся тады велікакняскі двор, уключаючы і самога ўладара, а таму, што ён у найбольшай ступені садзейнічаў умацаванню сілы ўсёй дзяржавы, якая тады асабліва цярпела ад крыжацкіх нападаў. Мы ўжо не гаворым аб шлюбе Гедзімінавай дачкі Анастасіі з вялікім князем маскоўскім Сімеонам Івановичам, бо гэта ніколькі не садзейнічала збліжэнню дзвюх дзяржаў. Што да выхаду Марыі Гедзімінаўны замуж за цвярскога князя Дмітрія Міхайлавіча, то не столькі шлюб садзейнічаў збліжэнню гэтай зямлі з вялікім княствам, колькі яе варожасць да Масквы, што і прымусіла Дмітрія Міхайлавіча шукаць дапамогі ў Гедзіміна. Аднак для нас большае значэнне маюць сыны Гедзіміна, іх лёс, іх месца ў дзяржаўным жыцці. Летапісы назвалі іх імёны і месцы іх княжання. Праўда, гэтыя крыніцы пазнейшага часу, і таму звесткі іх не пазбаўлены блытаніны. Так у адносінах да старэйшага сына Монвіда сказана, што яму былі аддадзеныя Карачаў і Слонім. У той час Карачаў, які знаходзіўся ў вярхоўях Акі, не ўваходзіў у склад Вялікага княства. Некаторыя даследчыкі замяняюць яго Кернавам, што болей верагодна. Наступны сын на ремонт, як ужо адзначалася, быў пасаджаны ў Пінску. Зноў-такі застаецца невядомым, калі. Да таго, як ён паехаў у наўгародскую зямлю, ці пасля, калі адтуль вярнуўся. Найверагодней, што да гэтага, бо пад 1338 годам у Полацку княжыў Глеб. Гэта імя насіў і на ремонт. Былая сталіца дзяржавы Новагародак дастаўся Карыяту. Альгерду таксама пашчасціла стаць князем у двух удзелах. Маючы крэва, ён у 1318 годзе жэніцца з віцебскай князёўнаю Марыяй і пасля смерці яе бацькі Яраслава Васильевича ў 1320 годзе становіцца адначасова і віцебскім князем. Увесь заходні край дзяржавы з Жамойцю, Берасцем і Градзенам быў адданы Кейстуту. Любард, які перасяліўся на Валынь, у 1325 годзе стаў князем у Луцку. А самы малодшы Гедзімінаў сын, Яўнут, застаўся ў сталіцы Вільні. Апошняя акалічнасць дала падставу некаторым даследчыкам лічыць, што Яўнут быў прызначаны самім Гедзімінам як пераемнік яго велікакняскай улады. Аднак такому меркаванню супярэчаць некаторыя факты. Рэч у тым, што Гедзімін саджаў сваіх сыноў у тых ці іншых удзелах па меры дасягнення імі паўналецця. Так, вядома, што беручы шлюб з віцебскай князёўнай Марыяй у 1318 годзе, Альгерд ужо валодаў крэвам. Засталося і сведчанне, што Карыят у 1329 годзе стаў князем у Новагародку, дзе нават быў каранаваны. Ужо гэтых фактаў дастаткова, каб упэўніцца, што сыны Гедзіміна атрымлівалі ўдзелы ад бацькі пры яго жыцці. Што да Яўнута, то ён быў самы малодшы і непаўналетні, таму і жыў пры бацьку ў Вільні. Паколькі смерць Гедзіміна была раптоўнаю,
Ён не змог прызначыць свайго пераемніка на велікакнязскі пасад, і ім з прычыны такой выпадковасці стаў Яўнут, што, як убачым далей, і прывяло да пазбаўлення яго велікакнязскага пасада. Але, як мы ўжо ведаем, у апошні час на падставе новых крыніц сцвярджаецца аб існаванні яшчэ аднаго сына Гедзіміна, Вітаўта, які, будучы троцкім князем, загінуў у 1341 годзе пад Баярбургам. І ўсё ж у праўдзівасці гэтага ёсць вялікія сумненні. Па-першае, вядома, што троцкім князем быў Кейстут. Зразумела, ён мог узысці на свой пасад пасля смерці Вітаўта, але ж гэта магло адбіцца ў летапісах Вялікага княства Літоўска, якія між тым Вітаўта не ўпамінаюць. Праўда, у крыніцах згадваецца сын Вітаўтаў, Юрій. Сапраўды, у пскоўскім першым летапісе пад 1339 годзе, у пскоўскім другім пад 1341 годам гаворыцца пра Юрыя. У адным месцы ён названы Георгіем Вітаўтавіча, які быў ваяводам у Альгерда, у той час віцебскага князя, і дапамагаў пскоўцам барацьбе з крыжакамі. Звычайна ваяводамі былі людзі спрактыкаваныя ў вайсковай справе. Такім чалавекам наўрад ці мог быць Юрый Вітаўтавіч, калі прыгадаць, што Гедзімін нарадзіўся, як лічаць некаторыя даследчыкі, каля 1275 года. З гэтага можна вывесці, што ягонаму ўнуку да 1339 года магло быць 20-25 гадоў, а то і меней. Всё гэта робіць сцверджанне аб Вітаўце як сыне Гедзіміна і яго ўнуку праблематычным. Аднак пяройдзем да разгляду падзей пасля Гедзімінавай смерці. Як вядома, князь загінуў у самы разгар барацьбы з ордэнам, які наступаў на Жамойць. Даведаўшыся пра гібель Гедзіміна, крыжакі яшчэ з большай рашучасцю сталі пранікаць у глыб зямлі і ўварваліся ў кернаўскія ўладанні Монвіда. Гэта і прымусіла яго зрабіць паход супроць прускага ордэна. Крыжакі ў некалькіх сутычках былі разбітыя, а іх прамежная паласа спустошаная, а магістр Людольф Кент вымушаны быў заключыць мір, у падпісанні якога ўдзельнічалі Альгерд і Кейстут, але не ўдзельнічаў Яўнут. Гэта, у ліку іншага, сведчыць, што Яўнут тады вялікім князем не быў. В сваю чаргу Любард пачаў барацьбу з польскім каралём Казімірам за валынскую зямлю, у выніку чаго яму ўдалося завалодаць Уладзімірам Валынскім, Крамянцом і Белзам. Адначасова Кейстут і Альгерд арганізавалі набегі сваіх атрадаў на Мазовію, што ў значнай ступені дапамагло Любарту. Віцебскія клопаты Альгерда. Аднак для нас найбольшую цікавасць, зразумела, мае Альгерд, удзелы якога, крэўскі і віцебскі, знаходзіліся на тэрыторыі Беларусі. Не адгароджваючыся, як мы бачылі, ад спраў іншых земляў дзяржавы, ён галоўную ўвагу ўдзяляў сваім уладанням. Тым больш, што аб'яднанне галоўнага масіву беларускіх земляў у адзінай беларускай дзяржаве надало ім моц і прыцягальную сілу і тым самым дало магчымасць далучаць да сябе іншыя землі. І тое, што не ўдавалася дасягнуць ранейшым беларускім дзяржавам полацкай, туравапінскай, навагародскай паасобку, цяпер, дзякуючы аб'яднанню, стала магчымым. Ужо пры Гедзіміне полацкая зямля, значэнне якой у дзяржаве ўсё больш узмацнялася, аднавіла сваю ранейшую палітыку ў адносінах да Пскова і Новгарада, што і прывяло да першага канфлікту Беларусі з Масквой. Аднак гэта няўдача не спыніла полацчыну ў далейшым аднаўленні сваёй палітыкі ў дачыненні да суседніх земляў. Паколькі Альгерд, стаўшы віцебскім князем і тым самым зрабіўшыся гаспадаром усходняй часткі полацчыны, успомнім,
што яшчэ каля 1265 года ў грамаце віцебска-полацкага князя Ізяслава было сказано «Полтеск-Витьбеск одно есть». Не мог не ўспрыняць спрадвечнае імкнення да пашырэння на ўсход, што і прымусіла яго ўмяшацца ў справы суседняй Смаленшчыны. Гэтае княства ў той момант стала ахвяраю аб'яднаўчай палітыкі Масквы, якая адабрала ў Смаленска Можайск. Вось гэты факт і даў магчымасць Альгерду зрабіць важны крок для збліжэння з суседняй зямлёй. Як вядома, у ранейшыя часы ўзаемаадносіны Полацка і Смаленска не былі аднолькавыя. Збліжэнні і саюзы змяняліся варожасцю і сутычкамі, і тое, і другое было вынікам разумення сваёй этнічнай еднасці, бо і полацкая і смаленская землі ўсведамлялі сваю крывіцкую прыналежнасць. З аднаго боку гэта збліжала іх, а з другога выклікала супярэчнасці з-за першынства ў крывіцкіх землях. Сведамленне сваёй этнічнай еднасці ў дачыненнях Полацка і Смаленска не страцілася і ў сярэдзіне 14 стагоддзя. Зразумела, чаму Альгерд, які кіраваўся інтарэсамі полацка-віцебскай зямлі, прапанаваў Смаленску дапамогу ў вяртанні яму Можайска. Аднак адваяваць яго не ўдалося. Захоплены быў толькі ягоны прыгарад Цяшына. Узяўшы палон, Альгерд вярнуўся ў Віцебск. Хоць гэты паход і не быў паспяховым, аднак тым не менш паказаў Смаленску, што ён у выпадку наступу Масквы можа разлічваць на дапамогу Альгерда. Усё гэта ў далейшым, як убачым, і ўвасобілася ва ўцягненні Смаленска ў арбіту палітычнай незалежнасці ад вялікага княства літоўскага. Пра тое, што Альгерд працягваў аднаўленне ранейшай палітыкі Полацка ў дачыненні да яго суседзяў, пераканаўча сведчыць яго дзеянні ў адносінах да пскоўскай зямлі. Як і пры Гедзіміне, так і цяпер у разлік прымалася яе імкненне выйсці з-пад улады Новгарада, дзеля чаго пскоўцам патрэбна была дапамога супрацьлеглага полацкага боку. А менавіта тады, калі ў канцы 1341 года лівонскія крыжакі зноў аднавілі свой наступ на пскоўскую зямлю, пскоўцы звярнуліся па дапамогу да наўгародцаў, а тыя, як сведчыць пскоўскі летапіс, адмовілі ім. І тады пскоўцы папрасілі падтрымкі ў Альгерда, на што той ахвотна адгукнуўся і прыйшоў у Пскоў. І не адзін, а з Кейстутам, што заслугоўвае асаблівай увагі. У ранейшай гістарыяграфіі ўсе адзначаныя факты трактаваліся як пашырэнне далейшага літоўскага заваявання. Аднак усё гэта азначала далейшае пашырэнне беларускай дзяржавы шляхам працягу традыцыйнай полацкай палітыкі ў адносінах да паўночных і ўсходніх суседзяў. На гэта былі кінуты ўсе сілы вялікага княства літоўскага, пра што і сведчыць прысутнасць у Пскове войскаў Кейстута. Для апошняга кідаць сваю жамойць безабароннаю перад пагрозай узнаўлення крыжацкай навалы было небяспечна. Аднак інтарэсы жамойці адыходзілі на другі план перад інтарэсамі Полацка. І Кейстут павінен быў, хацеў ён ці не хацеў, ісці са сваім войскам. Што гэты паход быў у інтарэсах полацкай зямлі, сведчыць прысутнасць у ім і атрада палачанаў на чале з іх князем Любкам Воінавічам. Ён са сваім войскам быў пасланы да лівонскай мяжы, аднак, пацярпеўшы паражэнне ў сутычцы з крыжацкім атрадам, вымушаны быў адысці ў Ізборск, дзе і быў асаджаны крыжакамі. У сваю чаргу Альгерд разам з Кейстутам, ідучы ўслед за гэтым атрадам, не пайшоў на дапамогу Ізборску, а адступіўшы за левы бераг ракі Вялікай, назіраў за ходам баявых дзеянняў.
Уначы князь Любка, ад'ехаўшы ад Альгерда і нічога не падазраючы, натрапіў на вартавы атрад немцаў і быў забіты. Гэтая трагічная падзея заслугоўвае асаблівай увагі, аб чым мы будзем гаварыць трохі пазней. Тым часам узятыя ў аблогу і зборцы прасілі Альгерда выступіць ім на дапамогу. Князь ім адмовіў, параіўшы больш рашуча адбівацца, у выніку чаго вораг сам адыдзе, як пасля 10-дзённых баёў, і здарылася. Ёсць звесткі, што Альгерд паслаў некалькі сваіх атрадаў у межы Лівоніі, якія пачалі там рабункі. Крыжакі, што асаджалі Ізборг, мусілі ісці назад, каб бараніць сваю зямлю. Альгердавы атрады, ў сваю чаргу, даведаўшыся пра зняцце аблогі Ізборска, выйшлі з Лівоніі. Пскоўцы, узрадаваныя, што пазбавіліся нямецкай навалы, пачалі прасіць Альгерда стаць іх князем. Аднак ён адмовіўся і замест сябе прапанаваў ім свайго маладога сына Андрэя, які быў ахрышчаны і ўзведзены на князькі пасад у Пскове. Вось тут і ўзнікае пытанне. Навошта было хрысціцца Андрэю, калі ён быў ахрышчаны, пра што сведчыць яго хрысціянскае імя? Перад гэтым пскоўцы, просячы самога Альгерда стаць іх князем, таксама хацелі яго хрысціць. І зноў-такі, чаму нехрышчоны бацька даў свайму сыну хрысціянскае імя? І ці мог быць язычнік віцебскім князем? Па ўсім відаць, што ў Пскове князь, незалежна ад таго, быў хрышчоным ці не, узыходзячы на пасад, павінен быў всенародна хрысціцца. Інакш растлумачыць супярэчнасці летапіснае сведчанне проста немагчыма. Факт абрання Андрэя пскоўскім князем мог быць важнай вяхой у ажыццяўленні даўняга імкнення полацчыны падначаліць сабе Пскоў. Аднак для апошняга, як пакажуць падзеі, абранне Андрэя сваім князем было не столькі спробаю аддацца пад ахову Альгерда, колькі імкненнем пазбавіцца залежнасці ад Новгарада. І далейшыя абставіны садзейнічалі гэтаму. Рэч у тым, што Андрэй доўга не быў у Пскове. Пакінуўшы тут сваіх намеснікаў, ён пайшоў да Альгерда. Прычынай мог быць і страшэнны паморак у Пскове. Аднак галоўнае было ў тым, што ён у хуткім часе становіцца полацкім князем. Каго замяніў ён на гэтым пасадзе? Здавалася б, на першы погляд, Андрэй змяніў Любку, які загінуў незадоўга перад гэтым. Але ў такім выпадку Альгерд не адправіў бы яго ў Пскоў, а адразу паставіў полацкім князем. Ёсць думка, што яшчэ жыў бацька Любкі, князь-воін, і пасля яго смерці стаў княжуць у Полацку сын Гедзіміна Глеб Нарымонт, якога і замяніў сваім сынам Альгерд. З гэтым можна пагадзіцца толькі пры меркаванні, што грамата Глеба, адзінае сведчанне аб ім як полацкім князе, была напісана не ў 1338, а ў 1341 годзе. Гэта значыць, пасля смерці і Любкі, і воіна, што зноў-такі праблематычна. Паколькі невядома, як і чаму ступіў Глеб месца Андрэю. Ды і няма цвёрдых падстаў атаясамліваць Нарымонта з Глебам. Аднак княжанне Андрэя ў Полацку стала прыкметнай вяхой нашай гісторыі. Альгерд становіцца на чале дзяржавы. У ранейшай гістарычнай літаратуры адзначалася, што галоўнай прычынай падзей 1345 года, звязаных з заняццем Альгердам велікакняскага пасада, была пагроза крыжацкай агрэсіі супроць Вялікага княства Літоўскага. Сапраўды, самымі небяспечнымі ворагамі дзяржавы заставаліся крыжакі.
Нягледзячы на заключанае перамір'е, яны рыхтаваліся да рашучага наступу. Дзеля таго, каб расправіцца з княствам, крыжакі ўвайшлі ў мірныя адносіны з іншымі суседзямі. Так, у 1341 годзе яны закончылі сваю спрэчку з дацкім каралём за Эстонію, купіўшы ў яго гэтую зямлю. Асабліва важна для іх было пазбавіцца варожых адносін з Польшчай. Карыстаючыся яе барацьбой з вялікім княствам за Валынь і Галіцыю, крыжакі заключылі з Польшчай у 1343 годзе мір за кошт уступкі ім Памераніі і некаторых іншых земляў. Пасля гэтага ордэн пачаў узнаўляць старыя і будаваць новыя ўмацаванні на мяжы з вялікім княствам. Апроч таго, з Еўропы былі запрошаны новыя атрады рыцараў, адзін з якіх на чале з герцагам Вільгельмам зрабіў паход на Жамойць. Асабліва ўражваў прыезд у Прусію гасцей вельмі высокага рангу, такіх як Ян Чэскі, Людовік Венгерскі, герцаг Карл Люксембурскі, будучы імператар Карл IV і іншых. Зразумела, што гэта было ажыццяўленне буйнога вайсковага плана. І ўсё ж крыжацкая пагроза, якая вісела над вялікім княствам літоўскім, не была адзінай і нават галоўнай прычынай захадаў па ўмацаванні велікакняскай улады. Рэч у тым, што князь Альгерд хоць і стаў вялікім князем, аднак адзінаўладдзе ў краіне не ўсталявалася, а ўтварыўся па сутнасці двумвірат. Калі побач з Альгердам высілася і постаць Кейстута, якога, як і Альгерда, лічылі вялікім князем. Для таго часу гэта было невыпадкова. Ужо пры Гедзіміне яскрава выявілася ўскладненне знешняга становішча дзяржавы. Да ранейшай пагрозы, якая ішла з захаду з боку ордэна і Польшчы, далучылася маскоўская пагроза з усходу. Небяспека патрабавала адзінства ўсіх земляў пад адзінай уладаю, чаго тады не было. Кожны з сыноў Гедзіміна дзейнічаў паасобку. Толькі Кейстут, карыстаючыся мірам з ордэнам, прыходзіў, як мы бачылі, на дапамогу то Любарту ў яго барацьбе за Валынь, то Альгерду ў яго пскоўскіх справах. Аднак пагаджацца з раз'яднанасцю далей было нельга, трэба было браць уладу ў моцныя рукі. Вядома ж, у такіх абставінах аднаму вялікаму князю даводзілася цяжка. Гэтым і можна вытлумачыць пэўную хаатычнасць знешняй палітыкі Гедзіміна. Не маючы поспеху ў барацьбе з Масквой за ўплыў Пскове і Новгарадзе, ён заключае саюз з Польшчай для барацьбы з ордэнам і вядзе змаганне галоўным чынам з яе ворагамі, не заўважаючы пагрозы ад ордэна ўласнай дзяржаве, што і прывяло да катастрафічных вынікаў. Далейшае ўскладненне знешнепалітычных адносін настойліва патрабавала іншых умоў кіравання. Не менш складаным для Гедзіміна былі і ўнутраныя праблемы. Найперш, неаднароднасць насельніцтва дзяржавы, большасць праваслаўных, але і вялікая колькасць язычнікаў, што прымушала праваслаўнага Гедзіміна у тактычных мэтах перад язычнікамі называць сябе іхнім адзінаверцам. Гэта ў заходнім свеце і стварыла ўяўленне аб вялікім княстве як язычніцкай дзяржаве. Аднак па меры ўсё большага ўмацавання Жамойці расце і яе ўсведамленне сваёй значнасці для ўсяго гаспадарства. Менавіта з гэтага часу, а не з часоў Міндоўга, пачалося паступовае ўзвышэнне Літвы. У сучасным значэнні гэтага слова, што і прывяло да прызначэння ёй свайго асобнага князя Кейстута. Тым часам падзеі разгортваліся так. Альгерд і Кейстут вырашылі пакончыць з няпэўнасцю, якая існавала ў сферы велікакняскай улады.
Варта нагадаць, што Альгерд, валодаючы крэўскім, самым заходнім беларускім княствам, у той жа час валодаў самым усходнім, віцебскім. Апроч таго, ён меў непасрэдны ўплыў і на Полацк, дзе сядзеў яго сын Андрэй. Цяпер становіцца зразумелым, чаму ён павінен быў пакінуць Пскоў і перайсці сюды. Зыходзячы з гэтага, Альгерд не мог не глядзець на сябе, як на самага магутнага прадстаўніка ўсёй вялізнай усходняй часткі дзяржавы. Кейстут, які валодаў Жамойцю, Гарадзенскай і Берасцейскай землямі, выступае як прадстаўнік заходняй часткі дзяржавы. І вось гэтыя два найбольш магутныя князі і ўвайшлі ў змову супроць Яўнута. Зразумела, трэба ўлічваць і асабістыя амбіцыі Альгерда, як старэйшага брата, які меў законнае права на велікакняскі пасад, што таксама настройвала яго на рашучыя дзеянні. Смерць маці Яўнута Евы, якая мела вялікі ўплыў на яго палітыку, вядома, у значнай ступені аблегчыла Альгерду і Кейстуту захоп улады. Крыніцы зусім недастаткова адлюстравалі асабістыя якасці Яўнута, якія не давалі яму права на велікакняскае становішча. Толькі ў густынскім летапісе адзначана, што ён быў недастаткова храбры, каб трымаць стольны горад Вільню. Вось супроць такой асобы і былі накіраваныя рашучыя дзеянні Альгерда і Кейстута. Па ўсім відаць, што яны згаварыліся дзейнічаць узгоднена, каб у адзін дзень увайсці ў Вільню і захапіць велікакняскі замак. Аднак Альгерд не прыйшоў сюды ў прызначаны тэрмін, і Кейстут вымушаны быў дзейнічаць самастойна. Рухаючыся з трокаў хуткім маршам, ён заняў Вільню. Яўнут, убачыўшы небяспеку для сябе, уцёк, не паспеўшы апрануцца на Тураву гару, у некаторых крыніцах на гару Угры, аб чым мы ўжо гаварылі, адзначаючы падзеі 1129 года. Правёўшы там ноч, ён прастудзіўся і адмарозіў ногі. Падзеі адбываліся зімою на пачатку 1345 года. Тут Яўнут быў злоўлены, прыведзены да Кейстута, які загадаў узяць яго пад варту. Пасля гэтага Кейстут паслаў ганца да Альгерда, які ў гэты час прыйшоў з Віцебска ў Крэва. Толькі тады Альгерд спешна паехаў у Вільню, дзе Кейстут сустрэў яго і, як старэйшага брата, абвясціў вялікім князем, з якім ён будзе заўсёды заадно. Як вытлумачыць гэтыя факты? Звычайна ў гістарычнай літаратуры ўзаемаадносіны Альгерда і Кейстута паказваюцца як ідылічныя, як узор братняга ўзаемаразумення. Знешне гэта так, але асабістыя адносіны дзяржаўных людзей заўсёды будуюцца на палітычных разліках. Так было і тут. Всё тое, што Альгерд выйшаў з Віцебска, а не з Крэва, адкуль яму непараўнаўча бліжэй было пайсці ў Вільню, не было выпадковым. Калі ў час сваёй пскоўскай кампаніі ён выкарыстоўваў сілы Кейстута як дапаможныя, то цяпер усклаў на яго увесь цяжар захопу ўлады. Як бачым, ужо тут, у самым пачатку, з боку Альгерда выявілася імкненне выкарыстоўваць Кейстута ў сваіх палітычных інтарэсах. Магчыма, Кейстут у процівагу Альгерду дзейнічаў бескарысліва, па-брацку. Сапраўды, захапіўшы Вільню, ён аддае і яе, і велікакняскі пасад Альгерду, як старэйшаму. Але ці толькі таму? Як пакажуць пазнейшыя падзеі, што адбыліся толькі пасля смерці Альгерда, Кейстут не быў пазбаўлены велікакняскіх амбіцый і на кароткі тэрмін ажыццявіў іх.
Аднак у 1345 годзе такога адбыцца не магло, бо Кейстут добра разумеў, якая сіла стаіць за Альгердам. Праўда, і за Кейстутам, які валодаў троцкім княствам, гарадзенскай берасцейскай землямі, таксама была вялікая сіла. Але калі ў Альгерда было аднароднае насельніцтва, бо віцебскае, крэўскае і полацкае княствы з'яўляліся ў цэлым крывіцка-славянскімі і праваслаўнымі, то ўладанні Кейстута складаліся з дзвюх частак. Троцкае княства балцкае і язычніцкае, берасцейская і гарадзенская землі в асноўным славянскія і хрысціянскія. Наколькі моцным было праваслаўе ў гэтых землях, сведчыла і тое, што калі пазней яны былі аддадзены сыну Кейстута Вітаўту, ён мусіў перайсці з каталіцтва ў праваслаўе. Трэба думаць, што і Кейстут у такой сітуацыі павінен быў выступаць у двух абліччах – і праваслаўным, і язычніцкім, а не толькі ў апошнім, як падаецца ў літаратуры. Такім чынам, Кейстут, разумеючы перавагу Альгерда ў сіле і адзінстве, уступіў яму і Вільню, і велікакняскі пасад добраахвотна, бо в адваротным выпадку ён быў бы вымушаны зрабіць тое самае пад пагрозай сілы. Як бачым, дзеянні Кейстута менш за ўсё вызначаюцца добрымі братнімі пачуццямі. Тут быў цвярозы палітычны разлік, што найперш і характарызавала яго як дзяржаўнага дзеяча. Але са свайго боку і Альгерд разумеў важнасць пазіцыі Кейстута, што валодаў заходнімі землямі дзяржавы, якія былі апорай у барацьбе з крыжацкай агрэсіяй, што надавала князю Кейстуту важнае становішча ў дзяржаве. З гэтым Альгерд не мог не лічыцца, і таму пры заключэнні ўмовы з Кейстутам ставіў яго побач з сабою у карыстанні дзяржаўнай уладаю і плёнам атрыманых перамог. Так, побач з абавязкам захоўваць паміж сабою згоду і дружбу, яны абавязаліся ў выпадку набыцця новых земляў ці гарадоў дзяліць іх пароўну. Таму становіцца зразумелым, чаму ў беларускіх летапісах і Альгерд, і Кейстут называюцца вялікімі князямі. У тагачасным грамадстве Вялікага княства Літоўскага існавала думка аб тым, што ў краіне ўсталявалася двоеўладдзе. І гэта мела пад сабою падставы, бо знешнепалітычнае становішча так ускладнілася, што адной асобе, як гэта выявілася ўжо пры Гедзіміне, цяжка было справіцца з кіраваннем дзяржавай. Таму, калі перад Кейстутам ставіўся абавязак абараняць заходнія землі, Альгерд браў свае рукі астатні абшар і абавязваўся пашыраць межы сваёй дзяржавы. Калі Кейстут толькі бараніўся, то Альгерд наступаў. Гэта істотная розніца ў характары дзейнасці і вызначала іх становішча ў дзяржаве, у прыватнасці становішча Альгерда. Тое, што ён стаў вялікім князем, яшчэ раз пацвердзіла дамінуючае становішча беларускіх земляў, бо яны складалі значна большую частку тэрыторыі Вялікага княства. З'яўляючыся выразнікам іх інтарэсаў, Альгерд і атрымаў права на першае месца ў дзяржаве. Аднак выразны падзел дзяржаўных абавязкаў Альгерда і Кейстута не азначаў іх поўнай незацікаўленасці ў чужых справах. Факты сведчаць, што князі неаднаразова прыходзілі на дапамогу адзін аднаму, як раней да ўступлення Альгерда на велікакняскі пасад, так і пасля гэтага. Які ж лёс напаткаў Яўнута? З-пад варты яму ўдалося збегчы, і ён уцёк спачатку ў Смаленск, а пасля ў Маскву да вялікага князя Сімеона Івановича. Там, як быццам быў ахрышчаны, хутчэй перахрышчаны, бо цяжка ўявіць, каб сын Евы, якая вызначалася адданасцю праваслаўю, быў не хрышчоны, і атрымаў імя Іван.
Але праз 2 гады Яўнут вярнуўся на радзіму, памірыўся з братамі і атрымаў ва ўладанне ізяслаўскі удзел. Больш складана зразумець, чым была выкліканая незадаволенасць Нарымонта. Магчыма, тым, што Альгерд сагнаў яго з полацкага пасада, каб замяніць сваім сынам Андрэем. Нарымонт нават апынуўся ў Ардзе, але не атрымаўшы там дапамогі, таксама вярнуўся на радзіму, прымаў актыўны ўдзел у барацьбе з крыжакамі і загінуў у 1348 годзе. Ужо адзначалася, што адной з найважнейшых прычын, якія паскорылі ўсталяванне моцнай вярхоўнай улады ў Вялікім княстве літоўскім, была пагроза крыжацкай агрэсіі. І сапраўды, у пачатку 1345 года крыжакі ўступілі на жамойцкую зямлю. Аднак войскі Вялікага княства, зрабіўшы некалькі падманных манеўраў, змаглі нанесці сакрушальны ўдар па Лівоніі і тым самым ліквідавалі грозную небяспеку. Это быў першы станоўчы вынік умацавання вярхоўнай дзяржаўнай улады ў Вялікім княстве. Вся віна за вайсковую няўдачу крыжакоў была ўзвалена на магістра Людольфа Кінга, у выніку чаго ён быў адхілены ад пасады. Вядома ж, крыжакі не маглі змірыцца з паражэннем і імкнуліся адпомсціць за яго. У 1348 годзе крыжацкае войска ўварвалася ў троцкую зямлю. Насустрач яму ішло войска Вялікага княства, і яны сустрэліся на рацэ Стрэве, дзе і адбылася бітва. Яна была жорсткай, крывавая і закончылася паражэннем Вялікага княства. Тут загінуў вядомы ўжо нам Глеб Нарымонт. Праўда, яго страты ў нямецкіх хроніках вельмі перабольшаныя, ад 10 до 40 тысяч забітых. Перамога ў Стрэўскай бітве дорага абышлася і крыжакам. Інакш яны пасля сваёй перамогі пайшлі б зноў у глыб краіны. І ўсё ж той поспех не мог закрэсліць для крыжакоў страшэнных вынікаў іх паражэння ў 1345 годзе. Галоўным вынікам гэтага стала карэнная змена тактыкі крыжацкага наступлення. Убачыўшы марнасць спадзяванняў на хуткую перамогу вялікай вайсковай сілай, крыжакі вырашылі перайсці да доўгатэрміновай аблогі шляхам нападу на Вялікае княства дробных крыжацкіх атрадаў. Гэтымі набегамі, ці як яны называліся рэйзамі, ім меркавалася знясіліць і ў канчатковым выніку заваяваць княства. Ажыццяўленне новай тактыкі расцягнулася на дзесяцігоддзі. З 1345 па 1377 год было зроблена каля 100 рэйзаў прускіх і лівонскіх крыжакоў. Аднак мы разглядаць іх не будзем, паколькі яны ў зусім рэдкіх выпадках закраналі беларускія землі, а в асноўным былі накіраваны супроць балцкіх. Скажам толькі, што змаганне з крыжацкімі рэйзамі поўнасцю паглынала сілы балцкага насельніцтва, што, зразумела, зусім не спрыяла таму, каб балты занялі ў дзяржаве дамінуючае становішча, як часам сцвярджаецца ў гістарычнай літаратуры, насуперак неабвержаным фактам. Пскоўскія і наўгародскія справы Альгерда. Але звернемся да дзейнасці Альгерда, якая ў цэлым была звязана з Беларусю. У той час, калі заходнія, найперш балцкія землі на чале з Кейстутам былі занятыя ўпартай абаронаю ад шматлікіх крыжацкіх нападаў і таму не маглі пашыраць тэрыторыю дзяржавы на захад, на ўсходніх беларускіх землях мы бачым зусім іншае. Ужо адзначалася, што з'яднаныя ў асноўнай сваёй масе ў адзінай дзяржаве, яны тым самым сталі ядром прыцягнення для суседніх земляў, якія яшчэ заставаліся непадначаленымі ні Вялікаму княству літоўскаму, ні Маскве. Всё гэта і забяспечыла Альгерду свабоду дзеяння.
якой спрыяла і тое, што ён, за выключэннем рэдкіх выпадкаў, не быў звязаны з абаронаю заходняга абшару княства. Ужо, будучы віцебскім князем, ён прадаўжаў пачатую яшчэ Гедзімінам даўнюю полацкую палітыку ў адносінах да Пскова і Новгарада, а таксама да Смаленска. Падзеі 1345 года прыпынілі на нейкі час яго дзейнасць у гэтым кірунку, але, стаўшы вялікім князем і абапёршыся на ўсю моц дзяржавы, Альгерд накіроўвае намаганні на пашырэнне межаў княства, што і прынесла яму надзвычай вялікія поспехі. Праўда, яны не ўсюды былі аднолькавыя па сваіх выніках. У першую чаргу гэта адносіцца да Пскова. Мы ўжо ведаем, што ў час падзей 1342-1345 гадоў тут пачаў князяваць сын Альгерда Андрэй. Аднак у хуткім часе ён стаў полацкім князем, а ў Пскове пакінуў сваіх намеснікаў, што і выклікала незадаволенасць яго жыхароў, якія хацелі мець паўнаўладнага князя. Тут, вядома, адыграла сваю ролю палітыка балансавання Пскова паміж Полацкам і Новгарадам, бо, адмаўляючыся ад улады Андрэя, пскоўцы адразу ж аднавілі саюз з Новгарадам. Зазначым, што гэтая падзея ў крыніцах храналагічна заблытана. У пскоўскім першым летапісе яна паказана пад 1343 годам, а ў пскоўскім другім пад 1349. Відаць, другая дата больш правільная. Антановіч абазначыў яе 1348 годам. Зразумела, учынак пскоўцаў не мог не выклікаць незадаволенасці як у Андрэя, які вельмі разгневаўся, так і ў Альгерда, які з аднаго боку папракнуў жыхароў горада ў няўдзячнасці за тыя вялікія ахвяры, якія панесла яго войска, дапамагаючы ім у барацьбе з крыжакамі, а з другога боку зрабіў рашучыя захады супроць пскоўскіх купцоў, што знаходзіліся ў вялікім княстве, загадаўшы затрымаць іх і канфіскаваць іх маёмасць. Толькі пазней яны былі адпушчаныя за вялікі выкуп. Андрэй у 1350 годзе зрабіў набег на варановскую воласць пскоўскай зямлі. Па ўсім, відаць, паміж полацкай і пскоўскай землямі разгарэлася жорсткая барацьба, бо ў 1358 годзе пскоўскі князь Астафій з войскам хадзіў да Полацка і парабаваў яго воласці. Мабыць, такія ўзаемныя паходы былі б часцейшыя, каб не паморкі, якія ахоплівалі пскоўскую зямлю ў 1352 і 1360 годах. Не выключана, што ад гэтага пацярпела і полацкая зямля. Як бачым, барацьба Полацка за свой уплыў у Пскове не была паспяховай. Аднак тым не менш яна, не заціхаючы на доўгі час, зноў і зноў аднаўлялася. Зразумела, што праводзячы актыўную супроць пскоўскую палітыку, Альгерд ужо толькі гэтым не мог не закрануць і Новгарад, што, як і Пскоў, знаходзячыся ў сферы полацкіх інтарэсаў, меў з ім шэраг агульных рысаў. Як Пскоў, абараняючы сваю самастойнасць, балансаваў сваёй палітыцы паміж Полацкам і Новгарадам, так і Новгарад, забяспечваючы сваю незалежнасць, балансаваў паміж вялікім княствам літоўскім і Масквой. Як у Пскове існавалі полацкія і наўгародскія партыі, ад кожнай з якіх залежаў саюз тым ці іншым процілеглым бокам, так і ў Новгарадзе існавалі так званыя літоўскія і маскоўскія партыі, перамогі якіх ва ўзаемнай барацьбе таксама вызначалі кірунак палітыкі ў гэтай зямлі. Менавіта ўзаемная барацьба названых наўгародскіх партый і вызначала дзеянні Альгерда ў адносінах да Новгарада. Пасля таго, як у 1346 годзе маскоўскі князь Сімеон Іванович, нагадаем, што ён быў жанаты з дачкою Гедзіміна Анастасіяй, што зусім не перашкаджала яго антылітоўскай палітыцы,
на просьбу наўгародскага ўладыкі Васіля прыйшоў у Новгарад, дзе 3 тыдні седзя на столе сваем, пасля вярнуўся ў Маскву і паставіў сваіх намеснікаў. Стала відавочнай перамога маскоўскай партыі і паражэнне літоўскай. Дайшло да таго, што наўгародскі пасаднік Астафій Дваранішчаў назваў Альгерда псом. Падрыў пазіцыі вялікага княства літоўскага ў Новгарадзе занепакоіў Альгерда, маглі пайсці марна шматвятковыя намаганні. І таму Альгерд пасля адыходу Сімеона адразу ж пачаў вайсковыя дзеянні супроць Новгарада, заявіўшы перад гэтым у сваім пасланні «Хачу біціся з вамі». Яго войска пачало спусташаць наўгародскія землі па Шалоні і Лузе і ўзяло выкуп з Порхава і Апочкі. Наўгародцы, хаця і пайшлі ў бок Лугі, аднак, не ўступіўшы ў бой, вярнуліся назад. Сабраная ў гэты час веча віноўнікам усіх бедаў абвясціла пасадніка Астафія Дваранішчава, які тут жа і быў забіты за тое, што наклікаў вайну. Як бачым, перамога літоўскай партыі, як раней і маскоўскай, абумоўлівалася ўмяшаннем адпаведнай знешняй сілы. І хаця ў наступным годзе быў заключаны мір вялікага княства літоўскага з Новгарадам, гэта з'явілася толькі чарговай вяхой у складаных узаемасувязях вялікага княства літоўскага з Новгарадам. З поўначы на ўсход. Такі ж самы характар, як пскоўская і наўгародская, мела і смаленская палітыка. Палітыка Альгерда, аднак яна была больш паспяховай. І гэта зразумела. Ва ўмовах, калі ўтварыліся два цэнтры сцягвання ўсходнеславянскіх земляў у дзве ўзаемна варожыя дзяржавы, літоўска-полацкую і маскоўскую, Смаленск, гэтак жа, як і Пскоў і Новгарад, апынуўся на мяжы інтарэсаў новых палітычных утварэнняў. Таму, каб захаваць сваю самастойнасць, ён таксама павінен быў праводзіць палітыку лавіравання. Альгерд быў выразнікам інтарэсаў беларускіх земляў і найперш полацкай, што на працягу стагоддзяў вяла актыўную палітыку падначалення сабе Смаленска. Усведамляючы даўнюю полацкую палітычную традыцыю і разумеючы значэнне падначалення смаленскай зямлі сваёй уладзе у супрацьдзеянні аб'яднаўчай палітыцы Масквы, Альгерд надаваў гэтаму вялікую ўвагу, яшчэ не будучы вялікім князем. Нам ужо вядома, што ўжо ў 1341 годзе ён выступаў на баку Смаленска ў барацьбе за адабраны Масквою Можайск. Аб далейшым збліжэнні Смаленска з літоўска-полацкай дзяржавай сведчыць удзел смаленцаў у бітве з крыжакамі на рацэ Стрэве ў 1348 годзе. І ўжо сапраўдным абаронцам Смаленска выступае Альгерд у 1352 годзе, калі маскоўскі князь Сімеон Іванович пайшоў з вялікім войскам у напрамку да гэтага крывіцкага горада. Аднак на мяжы смаленскай зямлі яго сустрэла пасольства ад Альгерда. Вынікам перамоваў было спыненне далейшага прасоўвання маскоўскага войска, якое было распушчана. А трохі пазней Сімеон Іванович даў смаленскай зямлі мір, сустрэўшыся з яе пасольствам на рацэ Угры. Аднак, пазбавіўшыся пагрозы Масквы, смаленскі князь Іван Александрович не мог не бачыць пагрозы падначалення Альгерду, што і прывяло да ўзаемных варожых дзеянняў. У 1355 годзе Альгерд пад выглядам дапамогі смаленскай зямлі захапіў горад Ржэў
які ляжаў на мяжы з цвярскім і маскоўскім княствамі, ад якіх вялікі літоўскі князь нібыта і бараніў суседзяў смаленцаў. Аднак, відаць, прычынаю было не толькі гэта. Варта паглядзець на карту, каб убачыць, што Ржэў знаходзіцца на самым узмежжы пашырэння беларускіх гаворак на паўночным усходзе. Такім чынам, ужо у той час выразна бачылася беларуская этнічная мяжа, што ў ліку іншага і давала Альгерду падставу далучаць да тэрыторыі сваёй беларускай дзяржавы менавіта Ржэў. Можна меркаваць, што Альгердава акцыя выклікала з боку смаленскага князя дзеянні ў адказ, і гэта прымусіла вялікага князя літоўскага той жа восенню ісці да Смаленска. З кожным годам непрыязнасць у адносінах вялікага княства літоўска і Смаленска нарастала. У 1357 годзе з дапамогаю цвярскіх і мажайскіх войск Ржэў быў вернуты Смаленску. У наступным годзе самі смаленцы зрабілі спробу, праўда няўдалую, вярнуць сабе захоплены раней у іх горад Белы. І гэта не прайшло для смаленцаў дарэмна. У наступным 1359 годзе Альгерд са сваім войскам увайшоў у межы іх зямлі і далучыў да сваіх уладанняў Мсціслаў, што з'явілася значным крокам у працэсе аб'яднання беларускіх земляў у агульнай дзяржаве. Свайго боку Андрэй Полацкі ў тым жа годзе вяртае Ржэў, дзе размясціў свае гарнізоны. Гэта яшчэ раз пасведчыла, дзе знаходзіліся ў тагачасным разуменні межы нашага народа. Наколькі важнае значэнне надавалася Ржэву, сведчыць і той факт, што сам Альгерд наведаў гэты горад, які стаў пасля апірышчам далейшага наступу Андрэя Полацкага на смаленскую зямлю з паўночнага ўсходу. У выніку 1367 годзе ім была занята частка яе тэрыторыі з гарадамі Хорвая і Родня. Гэта адпавядала намаганням Альгерда, які, заняўшы северскую зямлю з Бранскам, тым самым замацаваўся на заходніх і паўднёвых межах Смаленшчыны. Хоць яна яшчэ не была фармальна далучана да вялікага княства, аднак ужо цалкам залежала ад апошняга. Яскравым сведчаннем такога становішча было тое, што смаленскі князь Святаслаў Іванович павінен быў у 1368, 1370 і 1372 годах удзельнічаць у паходзе Альгерда на Маскву, якая стала яго галоўным праціўнікам. Таму ён сурова караў тых, хто намерваўся дапамагаць ёй. Так было ў 1374 годзе, калі адзін са смаленскіх князёў Іван Васильевич дапамог Маскве у яе паходзе на Цвер. Альгерд уварваўся ў смаленскую зямлю, паваяваў яе прыгарады і захапіў вялікі палон. Масква добра разумела ўсю небяспеку залежнасці Смаленска ад вялікага княства літоўскага і таму рабіла спробы супрацьдзейнічаць гэтаму, як было вясной у 1368 годзе, калі яна паваявала частку смаленскай зямлі. Маскоўскі князь Дмітрий Иванович Данскі усведамляў важнае стратэгічнае значэнне Ржэва. І таму ў 1375 годзе паслаў туды войска, аднак, спаліўшы пасад, узяць горада яно не змагло. Як бачна, у адрозненне ад сітуацыі з Псковам і Новгарадам, барацьба за Смаленск ішла паспяхова, і ён цалкам апынуўся ў сферы палітычнага прыцягнення вялікага княства літоўскага. Асабліва важна падкрэсліць удзел у гэтых падзеях Андрэя Полацкага. У свой час Данілевіч гаварыў, калі пры воіне самастойнасць полацкага князя была фіктыўнай, то цяпер полацкі князь, маецца на ўвазе Андрэй,
траціць усялякае значэнне і палітычную самастойнасць. Аднак усё было наадварот. Менавіта цяпер з найбольшай выразнасцю выяўляецца працяг полацкай аб'яднаўчай палітыкі. Тое, што Андрэй быў сынам Альгерда і выконваў яго волю, не толькі не азначае страту самастойнасці полацкай зямлі, але яшчэ больш падкрэслівае яе значэнне, паколькі Альгерд, стаўшы вялікім князем, быў найперш выразнікам інтарэсаў беларускіх земляў і таму ў правядзенні сваёй палітыкі абапіраўся на полацкую зямлю як магутную сілу. Фактычна, Вялікае княства на той час, паводле характарыстыкі, зробленай у свой час Антановічам, выяўляла сябе як літоўска-полацкая дзяржава. Сапраўды, яна была нёманска-дзвінскай дзяржавай, што пашырала сваю тэрыторыю на грунце полацкай аб'яднаўчай палітыкі. Тое, што не пад сілу было адной полацкай зямлі, а менавіта падначаленне сабе Смаленска, стала магчымым для аб'яднаных беларускіх земляў. Вядома, што тут адыграла сваю ролю і этнічная еднасць. Як полацкая, так і смаленская землі былі пераважна крывіцкімі. Ужо адзначалася, што побач з падначаленнем Смаленска ішло і падначаленне Бранска, і што менавіта дзякуючы другому адбылося і першае. На вялікі жаль, у крыніцах падзеі, звязаныя з барацьбой Альгерда за Бранск, адлюстраваны зусім недастаткова, што можа навесці на думку аб нязначнасці у параўнанні са Смаленскам перамогі над Бранскам. І гэтаму ў значнай ступені садзейнічала абвостраная ўнутраная барацьба, якая разгарэлася тут у 1310 годзе паміж князем Святаславам Глебавічам і яго пляменнікам Васілём за Бранск, а ў 1339-1341 годах паміж Глебам Святаславічам і Вечам, на якім гэты князь і быў забіты. Пад 1355 годам летапіс адзначыў яшчэ большыя смуты, у выніку якіх апустоша грады. Зразумела, што ўсё гэта і выкарыстаў Альгерд для падначалення сваёй уладзе Бранска. Праўда, ў крыніцах толькі зарэгістраваны гэты факт, дэталёвага яго апісання не захавалася. Па ўсім відаць, што далейшае далучэнне дробных удзелаў северскай зямлі адбылося добраахвотна і таму мірна, што і зразумела. Насельніцтва севершчыны, як і смаленшчыны, было этнічна блізкае насельніцтву іншых беларускіх земляў. Нездарма на гэтай тэрыторыі цяпер пашыраныя беларускія гаворкі. Такім чынам, далучэнне северскай зямлі было выяўленнем далейшага аб'яднання беларускіх земляў. Адносіны з Масквой. Актыўная палітыка Альгерда ў адносінах да Пскова, Новгарада, Смаленска і Бранска не магла не выклікаць супрацьдзеянняў другога аб'яднаўчага цэнтра – Масквы. Добра бачачы гэта, Альгерд паступова выпрацаваў стратэгію барацьбы з ёю. Відаць, на пачатку ён лічыў, што можна будзе наогул перамагчы Маскву і тым самым спыніць аб'яднаўчую палітыку, з якой яна, у параўнанні з Вялікім княствам літоўскім, значна спазнілася. Перш-наперш Альгерд, разумеючы, што сіла Масквы ў значнай ступені залежыць ад саюза з Ардой, вырашыў парваць яго і самому ўступіць у хаўру з татарамі. Гэтай мэце служыла пасольства Альгерда да хана Чаінбека ў 1349 годзе, што выклікала вялікую трывогу маскоўскага князя Сімеона Івановича, які ў процівагу Альгерду накіраваў у Арду сваіх паслоў. Тыя здолелі аслабіць уплыў альгердавых паслоў на хана.
Маскоўскія паслы зрабілі ўпор на тое, што Альгерд неаднаразова хадзіў на ханскія улусы, і што цяпер ён хоча пайсці на галоўны улус маскоўскае княства, а валодаўшы ім, пайсці на самога хана. З хана Чаінбека гэта пераканала, што цалкам зразумела. Ён не мог не разумець, што Альгерд, далучаючы да сваёй дзяржавы новыя землі, тым самым вызваляе іх ад татарскай улады, і што яго перамога над Масквой сапраўды можа стаць канчатковаю перамогай і над Ардой. Таму становіцца зразумелым далейшае жорсткае абыходжанне Чаінбека з альгердавымі пасламі. Яны былі арыштаваныя і выдадзеныя Сімеону Івановичу. Мы звяртаем увагу на асобы гэтых паслоў. Карыят, новагародскі князь, Сімеон, князь Свіслацкі, Міхаіл, невядома дзе княжыў, і баярын Айкша. Гэта адзін з тых рэдкіх выпадкаў, якія дапамагаюць расшыфраваць, што хавалася ў той час пад назвамі Літва ці Літоўскі. Як бачым, імёны і месцы ўладарання гэтых князёў, якіх называюць літоўскімі, сведчаць, што ў сапраўднасці яны былі беларусамі і прадстаўлялі беларускія землі. Скіраваны на раскол Масквы і Арды, план Альгерда закончыўся няўдачай, прычына якой крыецца ў тым, што тады ўжо ні Арда не магла існаваць без Масквы, ні Масква без Арды. Першая з дапамогаю Масквы трымала ўладу над рускімі землямі, другая з дапамогаю Арды падначальвала сабе свабодныя рускія землі, што павялічвала яе сілу і рыхтавала яе вызваленне ад татарскай няволі. Вядома ж, Альгерд быў не ў сілах ваяваць з абодвума сваімі магутнымі праціўнікамі. І ён пайшоў на мір з Масквой, у чым Сімеон Іванович яму не адмовіў. Як звычайна ў той час, гэтыя мірныя адносіны завяршыліся шлюбнымі саюзамі. Пляменніцу маскоўскага князя аддалі за альгердавага брата Любарта, а сам Альгерд, першая жонка якога Марыя Віцебская памерла ў 1347 годзе, ажаніўся з дачкою цвярскога князя Юліянай, што была пляменніцай маскоўскага князя. Хоць мір паміж Вялікім княствам літоўскім Масковіяй пры жыцці Сімеона Івановича і захоўваўся, гэта зусім не азначала канчатковага прымірэння Альгерда са сваім найважнейшым праціўнікам у галоўным тады для яго клопаце – збіранні земляў. Гэта толькі азначала змену тактыкі ў яго барацьбе. Не маючы поспеху наладжванні саюза з Ардой, Альгерд убачыў магчымасць знясіліць Маскву падтрымцы міждусобнай барацьбы з ёю, якую вялі рускія княствы. І гэтая магчымасць адкрылася, але пазней ужо пры маскоўскім князе Дмітрыі Івановичу. Калі ў 1357 годзе разгарэліся ўсобіцы паміж удзельнымі цвярскімі князямі. Аднаго з іх, калязінскага князя Васіля Міхайлавіча, падтрымаў маскоўскі ўладар, а яго сапернік, холмскі князь Усевалад Александрович, брат Юліяны, звярнуўся па дапамогу да Альгерда. Той у 1360 годзе паслаў сваё войска на Цвер, што і вымусіла Васіля Міхайлавіча вярнуць Усеваладу яго воласць. Аднак у 1366 годзе міжусобная барацьба ў Цверы зноў разгарэлася паміж тымі ж сынамі Васіля і братам яго ранейшага праціўніка Всевалада Міхаілам. Змаганне ішло як за вялікае княжанне ў Цверы, так і за гарадзецкі ўдзел. І зноў за першага ўступіўся маскоўскі князь, за другога Альгерд,
войскі якіх прыйшлі Цвярское княства. Пасля заключэння перамір'я справу аб барацьбе гэтых цвярскіх князёў было вырашана прадоўжыць у судзе, на які былі выкліканыя ў Маскву князем Дмітрыем Івановичам і мітрапалітам Алексіем. Аднак на трэці дзень Михаил Александрович са сваімі братамі быў арыштаваны, і Дмітрый Іванович прымусіў яго адмовіцца ад гарадзецкага ўдзела на карысць Васіля. На гэты выпадак трэба звярнуць асаблівую ўвагу, паколькі ён добра характарызуе каварства маскоўскіх князёў, якія ўсё больш засвойвалі азіяцкія прыёмы татарскіх ханаў. У далейшым такія прыёмы сталі неад'емнай асаблівасцю іх абыходжання з праціўнікамі. Пасля смерці Васіля Михайловича цвярскі пасад заняў Михаил Александрович, што выклікала трывогу маскоўскага князя Дмітрия Івановича, які, баючыся ўмацавання становішча свайго былога праціўніка, паслаў супроць яго войска. Трэба зазначыць, што ўжо працяглы час ішло саперніцтва Масквы і Тверы. Яшчэ ў 1327 годзе Іван Каліта ў саюзе з татарамі зрабіў спусташальны паход на Твер. В сваю чаргу Михаил Александрович, разумеючы, што яму аднаму з маскоўскім войскам не справіцца, звярнуўся па дапамогу да свайго швагра Альгерда. Князь Михаил знайшоў выдатную нагоду, каб падштурхнуць сваякоў да непасрэдных ваенных дзеянняў супроць Масквы, якія ён распачаў у лістападзе 1368 года. Альгерд заўсёды трымаў ажыццяўленне сваіх намераў у вялікай таямніцы, і гэта часта забяспечвала яму поспех. Таму і цяпер з'яўленне ягонага войска, там былі сілы Кейстута і смаленскія воіны, у межах маскоўскага княства было поўнай нечаканасцю для Дмітрия Івановича. Пакуль ён склікаў падуладных князёў, а альгердавы дружыны, спусташаючы варожую тэрыторыю, рухаліся да Масквы. Не мог стрымаць наступу і вартавы полк, сабраны з бліжэйшых да Масквы ўдзелаў. Альгердавы ваяры ўварваліся ў Маскву. Дмітрий Іванович, адступаючы, спаліў пасад і засеў у Крамлі. Аднак Альгерд, прастаяўшы 3 дні каля яго сцен, на прыступ не адважыўся. Відаць, мэтаю Альгерда быў не захоп Масквы і яе княства, што магло б прывесці да вялікіх страт у яго сіле і іншых цяжкасцяў, а паступовае знясільванне свайго праціўніка, што ў канчатковым выніку і прывяло б да страты Масковіяй палітычнай сілы і ў выніку яе аб'яднаўчай ролі. Вось чаму, адмовіўшыся браць Крэмль, Альгерд, адступаючы ад Масквы, разбурыў ці спаліў многія будынкі, браў у палон людзей, выводзіў скаціну і іншае. Всё гэта ўзбагачала і ўзмацняла Альгерда і аслабляла Маскву. І хоць для Тверы таксама наступае палёгка, бо Дмітрий Іванович вярнуў Михаилу Александровичу гарадзец і адмовіўся ад дапамогі ягонаму саперніку, мірная перадышка працягвалася нядоўга. У 1370 годзе Дмітрий Іванович, вызваліўшы сябе ад хрэснага цалавання, якое ён даваў Михаилу Александровичу, узнавіў наступальную палітыку в адносінах да Тверы, у якой ён бачыў галоўнага праціўніка ў сваіх аб'яднаўчых планах. Сапраўды, падначаленне Тверы адчыняла Маскве дарогу на поўнач, да Новгарада і Пскова, валоданне якімі таксама было залатою мараю маскоўскага ўладара. Уварваўшыся ў Цвярское княства, Дмітрий Іванович спустошыў гарады Мікулін і Зубцоў, вывеў у Маскву вялікі палон, і гэты канфлікт для Альгерда таксама стаў зачэпкаю, каб выступіць супроць Масквы.
Зноў разам з войскам Кейстута і смаленскага князя Александра Святаславіча ён прыйшоў на дапамогу цвярскому князю. Аднак гэтым разам яго дзеянні былі беспаспяховымі. Не ўзяўшы на працягу 3 дзён Валакаламска, ён накіраваўся на Маскву, якую ўзяў у аблогу 6 снежня. Аднак, даведаўшыся, што Дмітрый Іванович, як і ў мінулы раз, засеў у Крамлі, а ў ваколіцах Перамышля сабраліся моцныя войскі, маскоўскае і разанскае, Альгерд вырашыў заключыць перамір'е на паўгода і адступіў назад. Не атрымаўшы чаканых вынікаў ад дапамогі Альгерда, цвярскі князь Міхаіл Александрович звярнуўся да Арды. Выправіўшыся туды, ён атрымаў ярлык на валоданне Владзімірскім княствам. З гэтага відаць, што Арда таксама баялася ўмацавання Масквы і таму падтрымлівала яе барацьбу з Твер'ю за саперніцтва ў аб'яднанні рускіх земляў. Між тым Дмітрый Іванович, даведаўшыся пра ўчынак ардынскага хана, сам паехаў да яго, залагодзіў татарскага ўладара і ягоных жонак шчодрымі падарункамі і дабіўся сабе ярлыка на Владзімірскае княства. Таму для цвярскога князя зноў заставалася толькі адно – звярнуцца па дапамогу да Альгерда, які не адмовіў яму ў гэтым. У 1372 годзе яго войска пад началам Кейстута, Вітаўта, Андрэя Полацкага і іншых князёў было пасланае на дапамогу Тверы. Дарэчы, звернем увагу на тое, што Кейстут і яго сын Вітаўт, якія баранілі заходнія землі дзяржавы ад шматлікіх крыжацкіх рэйзаў, павінны былі ўдзельнічаць у вайсковых справах усходняй часткі княства. Это зноў-такі паказвае, наколькі дамінавалі ў дзяржаве яе беларускія інтарэсы, калі дзеля іх адцягваліся сілы захаду, дзе была найбольшая знешняя пагроза. Пасланыя войскі ўварваліся ў межы маскоўскіх уладанняў, нанеслі адчувальны ўдар па гарадах Пераяслаўлю і Кашыну, хоць Міхаілу Александровичу ўдалося завалодаць і іншымі гарадамі – Углічам, Бежацкам, Дмітраўскам, Кастрамою, Таршком і іншымі, аднак гэты поспех быў непрацяглым. Насустрач войску Міхаіла і Альгерда са смаленцамі і бранцамі выйшла маскоўскае войска Дмітрыя. Сустрэўшыся ў раёне Любуцка, дзве сілы не адважыліся ўступіць у бой адна з другой. Паміж Альгердам і Дмітрыем Івановичам было заключана перамір'е, умовы якога з'яўляліся вельмі цяжкімі для цвярскога князя Міхаіла, які быў вымушаны прызнаць сваю поўную залежнасць ад Дмітрыя Івановича, а Альгерд у выпадку новай вайны Тверы з Масквою не павінен быў дапамагаць Міхаілу. У 1374-1375 годах Міхаіл Александрович зрабіў яшчэ адну спробу барацьбы з Масквой. Зноў здабыўшы ў Ардзе ярлык на Владзімірскае княства і заручыўшыся падмогай Альгерда, ён аб'явіў вайну свайму даўняму праціўніку. Аднак Дмітрый Іванович, сабраўшы свае войска і дружыны падуладных яму князёў, заняў усё Тверское княства. Міхаіл Александрович павінен быў на працягу 7 тыдняў абараняцца. На дапамогу яму ішоў атрад, пасланы з Вялікага княства Літоўскага, але ён, убачыўшы вялікую маскоўскую сілу, вырашыў не ўступаць у бой і павярнуў назад. Зразумеўшы безнадзейнасць свайго супраціўлення, Міхаіл Александрович вымушаны быў прасіць міру у Дмітрыя Івановича, вынікам чаго і з'явілася поўная залежнасць Тверы ад Масквы.
Як бачым, вынікі альгердавай маскоўскай палітыкі былі неаднолькавыя. Хоць ён і не атрымаў перамогі ў Пскове і Новгарадзе і не змог забяспечыць перавагі Тверы над Масквой, затое Смаленск апынуўся поўнай залежнасці ад Вялікага княства Літоўскага, а Бранск разам з усёй севершчынай перайшоў пад уладу альгерда. З усходу на поўдзень. Хаця найбольшая ўвага альгерда была скіравана на адносіны з паўночнымі і ўсходнімі суседзямі, што найбольш адпавядала полацкай частцы дзяржавы, тым не менш з яго поля зроку не выпадалі інтарэсы літоўскай нёманскай часткі дзяржавы, у якой знаходзілася яе першая сталіца Новагародак. Нам ужо вядома аб складаных узаемаадносінах паміж Новагародскай зямлёй і яе паўднёвымі суседзямі галіцка-валынскімі князямі. Быў час, ён прыпадае ў асноўным на першую палову 13 стагоддзя, калі Новагародак павінен быў выконваць іх волю. Вызваліўшыся ад залежнасці ў 1258 годзе, а пасля і стаўшы сталіцаю новай дзяржавы, Новагародак неаднаразова адбіваў напады на яго галіцка-валынскіх князёў, якія фактычна з'яўляліся яго галоўнымі знешнімі ворагамі. Нават яшчэ ў 1289 годзе князі Будзікіт і Будзівіт вымушаны былі аддаць валынскаму князю Ваўкавыск, каб толькі захаваць з імі мір. Але ў выніку татара-мангольскай навалы і міжусобнага саперніцтва галіцка-валынская зямля траціць палітычнае адзінства і, як вынік гэтага, слабее і сама становіцца аб'ектам саперніцтва суседніх дзяржаў за ўладу над ёю. Каля 1325 года валынскім князем становіцца Гедзімінаў сын Любарт, а гэта азначала, што Валынь стала часткаю Вялікага княства Літоўскага. І, вядома ж, гэта было найперш перамогаю для Новагародскай зямлі. Аднак валоданне Валынню для Вялікага княства Літоўскага было нелёгкай справай, паколькі сапернікам яго стала Польшча, якая таксама лічыла сябе законнай спадкаемніцай галіцка-валынскай зямлі. У выніку барацьба Любарта, якому дапамагаў і альгерд, з польскім каралём Казімірам і мазавецкім князем Зімавітам у 1347 годзе было заключана перамір'е, паводле якога львоўская зямля заставалася за Польшчай, а ўсе астатнія – Уладзімірская, Луцкая, Холмская, Бельская і Берасцейская – за Вялікім княствам, якое такім чынам атрымала значную перавагу. Гэта не магло задавальняць Польшчу. Таму па заключэнні перамір'я ў 1349 годзе Казімір зноў распачаў вайну. У выніку імклівых дзеянняў ён захапіў Холмскую, Бельскую землі, а таксама ўсю Валынь і Берасцейскую зямлю, якая яшчэ пры Гедзіміне знаходзілася ў складзе Вялікага княства. Самому ж Любарту ён прапанаваў толькі Луцкую зямлю, і то ў якасці леннага валодання. В сваю чаргу Любарт з дапамогай Кейстута ў наступным 1350 годзе адваяваў Валынь, выгнаўшы адтуль польскія гарнізоны і разбурыўшы крэпасці, якія пачалі ўзводзіць палякі, а пасля перайшлі ў далейшы наступ, заваяваўшы Львоўшчыну, а таксама і сумежныя землі – Сандамірскую, Радамскую і Лукаўскую. Казімір, апынуўшыся ў цяжкім становішчы, вымушаны быў шукаць падтрымкі. Асабліва характэрны яго зварот да рымскага папы Клімента VI. З мэтаю напалохаць святы пасад, ён прадставіў становішча так, нібыта яго землямі завалодалі язычнікі.
Але ўжо тое, што на Валыні князем быў праваслаўны Любарт, яшчэ раз красамоўна абвяргае ўяўленне аб вялікім княстве літоўскім як язычніцкай дзяржаве. І ўсё ж менавіта такі погляд на гэтую дзяржаву і выкарыстоўваўся для дасягнення вайскова-палітычных мэтаў супроць яе. У дадзеным выпадку гэта мела свае вынікі. Клімент VI дазволіў польскім біскупам аб'явіць крыжовы паход супроць вялікага княства і адначасова даў Казіміру дазвол выдаткоўваць 10-ую частку царкоўных даходаў на барацьбу з язычнікамі. Істотнай падтрымкаю для Казіміра быў яго саюз з венгерскім каралём Людовікам. Свайго боку і Альгерд знайшоў сабе саюзнікаў у асобе татараў, якія валодалі Падоллем. Як бачна, у вайну былі ўцягнуты значныя сілы, таму яна і доўжылася яшчэ 5 гадоў. Спачатку поспех быў за палякамі, якія зноў захапілі Валынь і нават палонілі Кейстута, які, праўда, у хуткім часе здолеў уцячы. Узяты ў Луцку в аблогу, Любарт таксама мог трапіць у палон, але змог выбрацца з варожага кола. Перамена ў вайсковых дзеяннях на карысць вялікага княства Літоўскага адбылася тады, калі на дапамогу сваім братам прыйшоў з войскам Альгерд. Іх аб'яднаныя палкі робяць набегі на Польшчу і Мазовію, выганяюць польскія гарнізоны з гарадоў Валыні і робяць спробу захапіць галіцкую зямлю. Любарт нават быў захапіў Галіч, аднак не ўтрымаўшы яго, вымушаны быў адступіць, разбурыўшы замкі і захапіўшы вялікую здабычу. Відаць, на гэтым у 1356 годзе і закончылася вайна паміж Польшчаю і вялікім княствам. На жаль, умовы міру не захаваліся. Дайшла толькі да нас асобная дамова, заключаная паміж Кейстутам ад імя Альгерда і іншых князёў з аднаго боку і Мазовіяй з другога. Яна найперш цікавая тым, што паводле яе берасцейская зямля зноў пераходзіць да Кейстута, это значыць становіцца часткаю вялікага княства Літоўскага. І хоць барацьба за Валынь не скончылася, гэтым разам зыход яе быў па ўсім відаць на карысць вялікага княства, што Альгерд выкарыстаў для далейшага пашырэння абшару сваёй дзяржавы ў паўднёвым кірунку. Праўда, гэта адбылося не адразу, бо, як ужо адзначалася, з 1357 года пачалося ўмяшанне Альгерда ва ўзаемаадносіны паміж маскоўскім і цвярскім княствамі. Тым не менш, у 1362 годзе Альгерд ажыццявіў свой імклівы рэйд на Падолле. Яно ў той час знаходзілася пад татарскай уладай, але ўжо было незалежным ад Залатой Арды, якая знаходзілася ў стане распаду. Мы ўжо ведаем, што ў 1356 годзе падольскія татары былі на баку Альгерда, гэтак жа, як і ў 1351 годзе. Прычынаю такіх дружалюбных адносін з'яўлялася тое, што Польшча прэтэндавала не толькі на Галіцыю, але і на Падолле. І гэта, вядома, рабіла татарскіх уладароў саюзнікамі Альгерда. Аднак у 1356 годзе Казімір пачаў перамовы з татарскімі князямі Падолля, задобрыў іх багатымі дарункамі, і гэта дало свае вынікі. 7 татарскіх уладароў Падолля перайшлі на бок Польшчы супроць Альгерда. Такая рэзкая змена ў пазіцыі татараў дала Альгерду падставу таксама змяніць адносіны да іх, што і выявілі падзеі 1362 года. На жаль, гэтая важная падзея вельмі скупа, то і заблытана, як у хроніцы Быхаўца, пададзена ў крыніцах. Больш поўнае і дэталёвае асвятленне мы знаходзім у хроніцы літоўскай і жмойцкай.
Шэрагу крыніцаў сказана толькі, што Альгерд у гэтым паходзе атрымаў вырашальную перамогу на рацэ Сінія воды над 3 татарскімі князямі Падолля – Кутлубугам, Хаджыбегам і Дмітрыем. Незразумела, чаму гэты апошні насціў хрысціянскае імя. Магчыма, зразумеў, што над хрысціянамі лягчэй будзе ўладарыць, перайшоўшы ў іх веру. У хроніцы літоўскай і жмойцкай гэтая падзея перададзена так. Ольгерд выправился против татаров поля дикие. Тягнули теж с ними и 4 его сыновцы Кариятовичи: Александр, Константин, Юрий, Феодор, Карията, князя Новгородского сынове. А гdy пришли до Синей воды, минувши Канев и Черкасы, указался им в полю великая орда с 3 цариками, на 3 обозы разделенные, то есть Котлубая, Катибея, Бекера и Дмитра Солтана. То, обачивши, Ольгерд же до войны готовы татаря, расшиковал войско свое на 6 гуфов, закривленных с боков, и на чоло рассадивши, абы их татария танцами звыклыми огорнути и стрелами шкодить не могли. А потом с великою запалчивостью татаре град железный из луков на Литву густо пустили, але им стрельбою не зашкодили для порядного ушикования и прудкого расступения. Литвя зас з Русю скочила зараз копьями и шаблями, потыкаючися чоло, им перервали и танцы помешали, другие за скуш белтами, а звлаша новогороджане с Кариятовичами, и валили их с коней, натираючи на них с боков, летали не иначе, як снопы от гвалтомного ветру татари разбурены, а не могучи больш Литв начал втравити, почали мешатися и утекати по широких полях. Там же цариков их 3, Котлбая, Котибея, Бекера забито. От Мурзов и уланов побито велми много, трупов теж татарских, полны поля и реки были. Стад килка 10, верблюдов, обозы их, в которых всю маятность звыкли свою татаре спши на пашу возити. Мы падалі гэтую вытрымку з летапісу, бо яна найбольш поўна і праўдзіва сведчыць аб выдатнай падзеі нашай гісторыі. Апрача таго, яна дае нам дэталёвае апісанне бітвы, тактыкі бою як Альгерда, так і татараў, што можа мець вялікую цікавасць для гісторыкаў вайсковай справы. Характэрна і тое, што тут татарскія ўладары называюцца царікамі, што вельмі добра адлюстроўвае мізэрнасць абсягаў іхняй улады. Але для нас асабліва важна звярнуць увагу на тое, што ў паходзе ўдзельнічалі новогородскія князі Карыятавічы: Александр, Юрий, Константин і Фёдор. У хроніцы быхаўца таксама паведамляецца аб гэтым, але вельмі заблытана. Паводле гэтай крыніцы Альгерд узяў толькі 3 Карыятавічаў, а 4 Фёдор з'явіўся ў Падоллі толькі пасля смерці 3 сваіх братоў, але быў выгнаны князем Альгердам. Аднак у сапраўднасці ў паходзе разам з Альгердам бралі ўдзел усе Карыятавічы. І самае важнае, што яны складалі галоўную апору Альгерда і адыгралі галоўную ролю ў перамозе. Таму становіцца зразумелым, чаму Альгерд, вяртаючыся дадому з часткаю войска, другую часть Подолю оставил, под которым войском приложил сыновцев своих князей новгородских Кариятовичей Александра, Константина, Юрия и Феодора, и все крины русские с Подолем поручил им и дал в панование. Все показывает, что названный поход
як і барацьба за Валынь, быў найперш у інтарэсах Навагародка, і таму ў ім удзельнічалі навагародскія князі са сваім войскам, якім і былі аддадзены ва ўладанне ўсе заваяваныя землі. Такім чынам, хаця Навагародак і страціў сваё сталічнае становішча, аднак ён не страціў дзяржаўнай значнасці. Нездарма ж і цяпер прызначэнне князя на навагародскі пасад суправаджалася яго каранаваннем, як гэта было з Карыятам у 1327 годзе. Навагародак, як і Полацк, дыктаваў сваю палітыку вярхоўнай уладзе, вынікам чаго і з'явіўся паход Альгерда у Падолле. Дарэчы, і тут летапіс паказвае, што пад назваю Літва хаваецца не сучасная Літва, а Новагародчына. Гэта добра бачна з таго, што карыятавічы адначасова называюцца і навагародскімі, і літоўскімі князямі, як, напрыклад, там, дзе гаворыцца пра будаўніцтва ў Падоллі замкаў. Заваяванне Падолля вызначыла і лёс кіеўскага княства. Акружанае з усіх бакоў уладаннямі Альгерда, і яно, натуральна, павінна было перайсці пад яго ўладу, што і адбылося без барацьбы. Аб гэтай падзеі гаворыцца вельмі коротка, і то толькі ў густынскім летапісе. «Сей Ольгерд и іншыя русские державы во свою власть принят, и Киев под Федором князем взят, и посади в нем Володимира, сына своего, иначе насим владеть им». Заваяванне Альгердам Кіеўшчыны было адначасова і вызваленнем яе, як і Падолля, ад татарскай няволі. Летапіс паведамляе пра тое, што Альгерд гэтым землям ад татараў вольнасць учыніў. Менавіта князь Фёдор, якога замяніў Альгердаў сын Уладзімір, быў фактычна падручным хана Залатой Арды. Аднак тая ўжо занепадала, таму і не зрабіла ніякіх захадаў адказ на тое, што Альгерд адабраў ад яе улусы. Гэта добра сведчыць, наколькі прадбачлівым палітыкам быў Альгерд, наколькі ўдала ён мог выбраць момант для дзеянняў. Калі барацьба за Падолле і Кіеўшчыну закончылася паспяхова, то змаганне за Валынь зноў аднавілася. Польскі кароль Казімір, выкарыстоўваючы ўдзел Альгерда ў цвярскіх справах, у 1366 годзе зноў зрабіў паход на Валынь з мэтаю яе падначалення Польшчы. Спачатку яму ўдалося заняць Белу і Холм, князь якіх Юрый Нарымонтавіч, не маючы дастатковых сіл для супраціўлення, вымушаны быў прызнаць уладу Казіміра. Потым польскія войскі занялі і іншыя гарады Валыншчыны. Уладзімір і Крамянец былі таксама аддадзены ў палон Александру Карыятавічу, і толькі Луцк за кругамі застаўся за Любартам. Для нас асабліва важна адзначыць, што па ўмове, якая была заключана ў гэты час, польскі кароль назаўсёды прызнаваў берасцейскую зямлю уладаннем Вялікага княства Літоўскага. Аднак і на гэтым барацьба за Валынь не закончылася. Яна працягвалася яшчэ доўгі час у выглядзе спусташальных набегаў войск Вялікага княства на суседнія польскія землі. І толькі ў 1377 годзе, калі новы польскі кароль Людовік зноў са сваім войскам прыйшоў на Валынь у час доўгай аблогі Белзы, быў заключаны мір, па якому берасцейская, владзімірская і луцкая землі прызнаваліся за Вялікім княствам Літоўскім, а холмская і белская за Польшчай. Асоба Альгерда. З разгледжанага вышэй выразна відаць, што Альгерд,
як да 1345 года, калі ён быў крэўскім і віцебскім князем, так і пасля, калі ён стаў вялікім князем літоўскім, найперш і галоўным чынам выступае як беларускі дзяржаўны дзеяч. З гэтым шчыльна звязана і пытанне аб яго веравызнанні. У ранейшай гістарычнай літаратуры большасць аўтараў схілялася да думкі, што Альгерд быў язычнікам. Падставаю былі паведамленні храністаў Вартберга і Длугаша аб яго язычніцтве да самай смерці і аб спаленні яго цела на вогнішчы. Але заходнія аўтары былі зацікаўленыя ў пашырэнні ўяўлення пра вялікае княства літоўскае як пра язычніцкую дзяржаву і пра яе вялікіх князёў як язычнікаў, што апраўдвала экспансіянісцкія дзеянні ордэна і Польшчы, якія прыкрываліся лозунгамі пашырэння хрысціянства. Аднак абсурднасць сцверджанняў аб язычніцтве Альгерда найперш выяўляецца фактам ягонага 25гадовага княжання ў Віцебску. Вядома, што ў гэтым горадзе, як і ў Полацку ці іншых беларускіх гарадах, не мог уладарыць язычнік. У усялякім разе крыніцы не даводзяць да нас ніводнага такога факта. Апроч таго, як паведамляе ніканаўскі летапіс, на просьбу пскоўцаў хрысціцца і быць у іх князем, Альгерд адказваў, што ён ужо хрышчоны. Малаверагодна, што пры нараджэнні Альгерд не быў ахрышчаны. Яго маці была праваслаўная, і наўрад ці магла яна пагадзіцца з тым, каб яе сын быў нехрысцем. Ды і язычніцтва самого Гедзіміна, як ужо адзначалася намі раней, з'яўляецца вельмі праблематычным. Пра язычніцтва Альгерда не можа сведчыць і яго імя. Мы ўжо ведаем, што ў княскіх родах, у тым ліку і полацкіх, дзецям давалі па два імені – княскае і хрысціянскае. Дык вось імя Альгерд і было княскім, а не язычніцкім. Хрысціянскае ж імя Альгерда было Андрэй. Заслугоўвае ўвагі, што свайму першаму сыну, будучаму полацкаму князю, ён даў гэткае ж імя. А перад смерцю, па настаянню жонкі Юльяны, Альгерд прыняў схіму, а з ёй і імя Алексей. Вядома ж, стаўшы вялікім князем, ён не мог перайсці ў язычніцтва, бо у тым не было ніякай патрэбы. Ён па-ранейшаму быў выразнікам інтарэсаў усходняй хрысціянскай часткі дзяржавы. Факты пацвярджаюць, што як у Віцебску, так і ў Вільню ён паводзіць сябе як хрысціянін. Чаму не ў малой ступені садзейнічала і тое, што яго жонкі Марыя Віцебская і Юльяна Тверская былі вельмі набожнымі хрысціянкамі. Это наглядна выявілася ў будаванні праваслаўных храмаў. Так, у Віцебску ім былі пабудаваныя цэрквы Дабравешчынская і Святога Духа. Не выключана, што пазней, дзякуючы падабенству імёнаў Ольгі і Альгерда, пабудова цэрквы ў Віцебску была прыпісана княгіні Вользе, тым больш, што ў 974 годзе яна гэтага зрабіць не магла, бо яе ўжо не было ў жывых. Пераезд Альгерда ў Вільню таксама адзначаны пабудоваю двух храмаў, прычым першы з іх быў узведзены на месцы язычніцкага капішча. Ніяк не можа сведчыць пра язычніцтва Альгерда і гісторыя з 3 язычнікамі. Яны былі пакараныя смерцю не па загадзе Альгерда, а паводле патрабавання да яго язычнікаў. Раней ужо адзначалася, што язычніцкія імёны гэтых людзей, якія пасля былі абвешчаны святымі, Кумец, Круглец і Няжыла, сведчаць аб прыналежнасці іх носьбітаў да славян. Трэба думаць, што на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага, дзе яшчэ мелася нямала язычнікаў, у тым ліку і ў Вільні, былі язычнікі-славяне з заходніх славянскіх земляў, што ўцякалі ад анямечвання і хрысціянізацыі.
Менавіта яны маглі найбольш фанатычна берагчы веру сваіх продкаў і таму так жорстка абышліся з адступнікамі. Бясспрэчна, што Альгерд з'яўляецца адным з найвыдатнейшых дзеячаў нашай гісторыі. Этаму адпавядае нават яго знешні выгляд, апісанне якога знаходзім у адной нямецкай хроніцы. Князь мае велічны выгляд, твар яго румяны, прадаўгаваты, нос яго вызначаўся сваёй велічынёй, вочы блакітныя, вельмі вострыя, бровы густыя, светлыя, валасы і барада светла-русыя з сівізною, лоб высокі, росту ён вышэй сярэдняга, не тоўсты, не худы, гаворыць голасам гучным, разборлівым і прыемным. Ён выдатна ездзіць верхам, але ходзіць накульгваючы на правую нагу, таму звычайна апіраецца на кій ці на отрака. Па-нямецку разумее выдатна, можа свабодна гаварыць, аднак заўсёды гаворыць з намі праз перакладчыка. Галоўны вынік княжання Альгерда ў выключным пашырэнні тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага, якое стала адной з найбольш вялікіх дзяржаў Еўропы. У ёй беларускія землі, канчатковае аб'яднанне якіх таксама закончылася ў гэты час, займалі цэнтральнае становішча, што ў яшчэ большай ступені забяспечвала ім дамінуючае палажэнне. Гэта і давала магчымасць вызначыць галоўныя кірункі як унутранай, так і знешняй палітыкі Вялікага княства Літоўскага. Ягайла і Андрэй Полацкі. Унутраная палітычная раўнавага, якая стварылася ў Вялікім княстве Літоўскім пры Альгердзе, адразу парушылася пасля яго смерці. Ужо тое, што велікакняскі пасад перайшоў да Ягайлы, старэйшага сына Альгерда ад другой жонкі Юльяны, не магло не выклікаць пачуцця незадаволенасці ў каго-небудзь з іншых яго 12 сыноў. Апроч таго, нельга забываць і пра брата Альгерда, Кейстута, які быў фактычна самым старэйшым у родзе Гедзімінавічаў і меў найбольшае права заняць велікакняскі пасад пасля смерці свайго старэйшага брата. Всё гэта ў хуткім часе і дало вынікі. Нельга, вядома, адмаўляць уплыву Юльяны на рашэнне Альгерда пасля смерці пакінуць велікакняскі пасад за Ягайлам. Звычайна шэраг даследчыкаў характарызавалі Ягайлу выключна адмоўнымі рысамі. Ён, маўляў, быў лянівы, нядбалы, бесхарактарны, схільны да раскошы і нічога не зрабіў дзеля дабра сваёй краіны. Але ўсё гэта зыходзіла з памылковага ўяўлення аб Крэўскай уніі як падзеі, якая толькі задавальняла асабістыя амбіцыі Ягайлы. Далейшыя падзеі пакажуць, што Ягайла не быў такой безаблічнай асобай, як яго імкнуліся паказаць, а наадварот, валодаў якасцямі, патрэбнымі для дзяржаўнага дзеяча. Трэба думаць, што такія якасці бачыў у ім і Альгерд. Зноў-такі, Ягайлу дастаўся не толькі велікакняскі пасад, што адначасова рабіла яго ўладаром віленскага ўдзела, так і вотчынных уладанняў Альгерда, Крэўскага і Віцебскага. А гэта спалучала в асобе Ягайлы агульныя інтарэсы дзяржавы найперш з інтарэсамі яе ўсходняй часткі. Няма чаго казаць, наколькі дарагім для Альгерда быў яго старэйшы сын ад першай жонкі Марыі Віцебскай Андрэй. Відаць, толькі дасягнуўшы паўналецця, ён нарадзіўся дзесьці каля 1320 года, Андрэй стаў верным памочнікам бацькі ў яго дапамозе Пскову супроць крыжакоў і, як нам вядома, быў абраны пскоўскім князем. Гэтак жа сама Альгерд, стаўшы вялікім князем у пскоўска-наўгародскіх, смаленскіх, маскоўскіх і тверскіх справах, у вялікай меры абапіраўся на сілы Андрэя, паколькі ўсё гэта вызначалася найперш інтарэсамі полацчыны.
І, вядома ж, на плечы Андрэя клаўся цяжар барацьбы з крыжакамі, якія не спынілі сваіх нападаў на полацкую зямлю. Тым больш, што полацкі князь не толькі абараняўся, але і наступаў, пра што сведчаць яго два паходы на Дынабург у 1373-1374 годах. Вясною 1375 года Андрэй у саюзе з Кейстутам і іншымі князямі робіць паход на лівонцаў, якія перад гэтым нападалі на Жамойць. В сваю чаргу крыжакі, помсцячы Андрэю за яго набегі на іх землі, напалі на полацкую зямлю, взяўшы ў палон 86 чалавек і захапіўшы 100 коней. Это таксама не прайшло без пакарання з боку Андрэя, і ён зрабіў паход на Дынабург. Цікава адзначыць, што полацкае войска часткова ішло на конях, часткова на караблях. Відаць, такой была тактыка палачанаў, бо гэтак жа сама ішло іх войска на Рыгу у 1203 годзе. Все адзначанае характарызуе Андрэя як выдатнага дзяржаўнага дзеяча і таленавітага палкаводца. Апошнія асабліва пацвердзяць далейшыя падзеі. Вядома ж, гэта давала яму падставу для атрымання пасля бацькавай смерці вялікакняскага пасада, не гаворачы ўжо пра тое, што ён гэта права меў як старэйшы сын. Аднак яго надзеі не спраўдзіліся. Великакняскую годнасць атрымаў старэйшы сын другой альгердавай жонкі Юльяны. Зразумела, што такі выбар быў прадыктаваны не толькі Юльянай. Бачачы ўсе вартасці Андрэя, Альгерд разумеў, што пераезд яго з Полацка ў Вільню пацягне за сабою вялікія ўскладненні для Андрэя, які трапіць у непрыязнае для яго асяроддзе Ягайлы, што ў сваю чаргу пацягне за сабою складненні ва ўсёй дзяржаве. Аднак без барацьбы не абышлося. Не выключана, як лічаць некаторыя даследчыкі, што Андрэй выклаў Ягайлу свае прэтэнзіі, але той не згадзіўся з гэтым, што і выклікала рашучую барацьбу паміж імі. Але найверагодней, што наадварот, Ягайла выставіў Андрэю прэтэнзіі на падначаленне яму Полацка. Рэч у тым, што Альгерд, аддаўшы Ягайлу ўсе свае ўладанні, не аддаў яму Полацка. Зразумела, што пры Альгердзе яго адносіны з Андрэем лёгка ўзгадняліся і рэгуляваліся. Аднак тое, што без цяжкасцей рабілася паміж бацькам і сынам, не магло захавацца ва ўзаемаадносінах братоў. Відаць, Ягайла запатрабаваў ад Андрэя падначалення сваёй уладзе, на што той не згадзіўся. Гэтым можна вытлумачыць тое, што актыўныя дзеянні распачаў не Андрэй, а Ягайла, войска якога ў 1377 годзе падышло да Полацка і ўзяло яго в аблогу. Нельга абысці ўвагай тое, што ў саюзе з Ягайлам супроць Андрэя выступаў Кейстут. Як пакажуць далейшыя падзеі, для яго таксама было важным пазбавіцца ад яшчэ аднаго прэтэндэнта на велікакняскі пасад. Адрэзаны ад сваіх братоў і не маючы магчымасці перацягнуць іх на свой бок, Андрэй вымушаны быў звярнуцца да лівонскага магістра, які неўзабаве пайшоў на дапамогу полацкаму князю, што прымусіла Ягайлу і Кейстута, якія збаяліся ўступіць у бой з крыжакамі, зняць аблогу і адступіць ад Полацка. Здавалася б, пагроза для Андрэя мінулася, і ён мог свабодна сядзець у Полацку. Аднак і тут таіцца нейкая загадка. Гэтага не здарылася. Андрэй пакідае Полацк і ідзе ў Пскоў. Відаць, Андрэй разумеў ненадзейнасць абароны немцаў, хаця яны забяспечвалі яму бесперашкодны шлях у Пскоў, але і там Андрэй знаходзіўся нядоўга.
Можна думаць, што ён не атрымаў падтрымкі для барацьбы з Ягайлам і вымушаны быў шукаць больш моцнага саюзніка, што і прывяло яго ў Маскву. Аднак мы не маем ніякіх сведчанняў аб намеры Дмітрия Івановича дапамагаць Андрэю ў яго змаганні з Ягайлам. Затое добра бачна выкарыстанне маскоўскім князем вайсковага таленту Андрэя. У 1378 годзе ён удзельнічае ў бітве на рацэ Вожы супроць войска татарскага хана Мамая. Аднак самым дзіўным фактам у вайсковай біяграфіі Андрэя з'яўляецца ягоны ўдзел у паходзе маскоўскага войска на северскія гарады Трубчэўск і Старадуб. Гэта значыць тыя самыя, што побач з іншымі гарадамі гэтай вобласці далучыў да Вялікага княства Літоўскага яго бацька Альгерд. Як можна вытлумачыць такі ўчынак Андрэя, улічваючы выказаную думку, што ініцыятарам гэтага паходу быў Андрэй? Такое цалкам магчыма, бо гэта найперш шкодзіла прэстыжу Ягайлы, які, маўляў, не змог зберагчы ў цэласці тэрыторыю сваёй дзяржавы. Відаць, прыхільнікам Андрэя, праціўнікам Ягайлы быў і Дмітрий Альгердавіч, які добраахвотна здаў Трубчэўск, у якім княжыў, што разам са Старадубам і іншымі гарадамі перайшоў пад уладу Масквы. Узамен Трубчэўска Дмітрий атрымаў Пераяслаўль. Ягайла, зразумела, не мог змірыцца са стратаю часткі сваёй дзяржавы, што не магло не прывесці яго да канфлікту з маскоўскім княствам. Паколькі Ягайла разумеў, што для непасрэднай барацьбы з Масквой сілу яго замала, ён стаў чакаць прыдатнага моманту, які ў хуткім часе і надарыўся. Татарскі хан Мамай, збіраючыся ўвайсці ў барацьбу з маскоўскім князем Дмітрыем Івановичам, запрасіў да сябе ў саюзнікі Ягайлу, які на гэта даў згоду. Аднак, калі маскоўскае і татарскае войскі сышліся на Куліковым полі, і калі паміж імі адбывалася бітва, Ягайла, які са сваім войскам знаходзіўся недалёка, не ўступіў яе на баку Мамая, што ў вялікай меры і прывяло апошняга да паражэння. Тлумачэнні гэтага факта былі зроблены розныя. Аднак нельга пагадзіцца ні з тым, што ён спазніўся прыйсці, ні з тым, што ён не ўступіў у бой праз сваю баязлівасць. Нішто яму не перашкаджала своечасова прыйсці на дапамогу Мамаю. І не быў ён баязліўцам, это паказвае яго ўдзел у барацьбе з крыжакамі. У апошні час было выказана меркаванне, што паколькі яго войска в асноўным складалася з праваслаўных беларусаў, то яны і не дазволілі Ягайлу ісці супраць адзінавернай Масквы, ды яшчэ ў саюзе з татарамі. Аднак з гэтым згадзіцца ніяк нельга. Па-першае, это не адзначана ў крыніцах. Па-другое, становіцца незразумелым, чаму адзінаверныя княствы вялі міжусобную барацьбу паміж сабой, чаму адзінаверныя з Масквою разанцы дазволілі свайму князю Алегу вступіць у саюз з Мамаем. У той час палітычныя інтарэсы таксама бралі верх над рэлігійнымі. Прычыну ўстрымання Ягайлы ад удзелу ў Кулікоўскай бітве трэба шукаць у яго палітычных разліках. Ягайла фактычна справакаваў гэтую падзею, бо без яго згоды ўвайсці ў саюз Мамай наўрад ці адважыўся павесці сваё войска супраць Масквы. Асабліва, калі ён убачыў, што Ягайла вядзе сваё войска яму на дапамогу. Але менавіта гэта і было галоўным у палітычным манеўры Ягайлы. Войска-то ён вёў, але прымаць у баі ўдзел не збіраўся.
Яму важна было сутыкнуць маскоўскае і татарскае войскі паміж сабою. Ён прадбачыў, што незалежна ад таго, хто пераможа, все роўна абодва бакі будуць аслаблены. І сапраўды, хоць Масква і перамагла, аднак вельмі дарагой цаной. І наогул значэнне падзеі ў гісторыі вельмі перабольшана. Варта толькі нагадаць, што яшчэ цэлае стагоддзе пасля яе пратрымалася татарская няволя над Руссю. Такім чынам, справакаваўшы Мамая на паход, Ягайла меў на мэце аслабіць Маскву чужымі рукамі і тым самым захаваць свае сілы, што яму і ўдалося. Нельга пакінуць без увагі і тое, што ў Кулікоўскай бітве на баку Дмітрія Івановича прынялі ўдзел Андрэй і Дмітрий Альгердавічы. Ужо тое, што першаму з іх быў даручаны полк правай рукі, а другому левай рукі, гаворыць аб іх вялікай ролі ў перамозе над татарамі. Выказанае меркаванне, што Андрэй Полацкі прыйшоў на поле Кулікова і з палачанамі. Аднак, як сведчаць крыніцы, ён прыйшоў туды толькі са Псковічі. А цяпер звернемся да падзей у Полацку пасля ад'езду князя Андрэя. Захапіўшы гэты горад, Ягайла далучыў яго да сваіх уладанняў, пра што сведчыць дагавор аб перамір'і, заключаны Ягайлам з Лівоніяй 27 лютага 1381 года. А гэта яшчэ раз можа пацвярджаць, што менавіта з імкнення Ягайлы падначаліць сабе Полацк і пачалася барацьба паміж ім і Андрэем, якому, магчыма, было прапанавана быць толькі намеснікам вялікага князя ў Полацку, на што Андрэй не пагадзіўся. І сапраўды, у 1381 годзе Ягайла паслаў туды сваім намеснікам брата Скіргайлу. Аднак палачане адмовіліся яго прыняць і з ганьбаю, пасадзіўшы на коня задам наперад, адправілі назад. Ёсць меркаванне, што палачане адмовіліся ад Скіргайлы таму, што ён быў язычнікам, якога хацеў ім назначыць такі ж князь-язычнік Ягайла. Прыняцце хрышчэння апошнім нібыта было выклікана ўдзелам у падзеях Кулікоўскай бітвы. Факт пераходу з язычніцтва ў хрысціянства князёў Вялікага княства Літоўскага тлумачыцца тым, што яны насілі падвойныя імёны. Першае з якіх, маўляў, язычніцкае, другое хрысціянскае. Ягайла Якаў, Скіргайла Іван, Карыбут Дмітрый і гэтак далей. Аднак гэты довад не пераканаўчы. Вядома, што ў кіеўскіх дынастыях дзецям пры нараджэнні даваліся два імёны. Першае князькае, другое хрысціянскае. Напрыклад, Яраслаў Мудры меў, апрача князькага, імя Георгій. Тое ж самае было і ў полацкіх князёў. Так, адзін з сыноў Сяслава Чарадзея меў князькае імя Рагвалод і хрысціянскае Барыс. Гэту традыцыю прадаўжалі і вялікія літоўскія князі, якія, як мы ўжо ведаем, паходзяць з дынастыі полацкіх князёў, чым і тлумачацца іх падвойныя імёны. А з гэтага вынікае, што Скіргайла не быў прыняты палачанамі не таму, што ён быў язычнікам. Справа, відаць, у тым, што палачане засталіся па-ранейшаму адданымі Андрэю, які, нягледзячы на яго вялікую дапамогу Дмітрію Данскому, не атрымаў ад таго ніякай падтрымкі для барацьбы з Ягайлам і вымушаны быў аднавіць свае ранейшыя сувязі з палачанамі. Апошнія, згадзіўшыся на гэта, варожа сустрэлі Скіргайлу. Але Ягайла не адмовіўся ад намеру ва ўсёй моцы падначаліць сабе Полацк і таму зноў паслаў князем Скіргайлу, але ўжо з вялікім войскам. Нягледзячы на аблогу свайго горада, палачане гэтым разам не здаліся.
Тады Скіргайла звярнуўся па дапамогу да Лівонскага ордэна. Але прастаяўшы на беразе Двіны 11 дзён, крыжакі не змаглі прарвацца ў горад і мусілі ні з чым вярнуцца назад. У гэты крытычны для сябе момант палачане вымушаны былі шукаць падтрымку ў наўгародцаў. Аднак тыя, не даўшы вайсковай дапамогі, накіравалі да Ягайлы Юрія Анцыфаравіча. Магчыма, ён паведаў аб небяспецы, якая чакае яго ад наўгародцаў у выпадку далейшай аблогі Полацка. І таму войскі Ягайлы, не ўзяўшы горада, павінны былі адступіць. Не будзем адмаўляць значэння дыпламатычных захадаў Новгарада ў зняцці блакады Полацка. І ўсё ж, відаць, вырашальную ролю тут мела тое, што адносіны Ягайлы з Андрэем перапляліся ў яго адносіны з Кейстутам. Ягайла і Кейстут. Хоць Кейстут выступаў у сваёй дзейнасці як выразнік і абаронца інтарэсаў усёй заходняй часткі дзяржавы, аднак сваім князем яго найперш бачыла Жамойць, паказчыкам чаго з'яўлялася яго рэзідэнцыя ў Троках. Як вядома, раней жамойцкія вярхі супраціўляліся вялікакняскай уладзе. Так было, напрыклад, пры Віценю ў 1293-94 годах. Аднак, калі Гедзімін задушыў жамойцкі сепаратысцкі рух на чале з Пялюзам, у жамойцкай знаці паступова пачало расці ўсведамленне значнасці іх зямлі ў дзяржаве, а адначасова імкненне заняць віднае, а то і вядучае месца ў ёй. Менавіта Кейстут за час свайго княжання і стаў увасабленнем гэтых палітычных памкненняў жамойтаў. Пакуль вялікім князем быў Альгерд, Кейстут, разумеючы сваё бяссілле перад яго выдатнай постаццю і магутнай уладай, мірыўся са сваім падначаленым становішчам. Аднак пасля смерці Альгерда і ўмацавання Ягайлы, Кейстут вырашыў выкарыстаць Ягайлаву барацьбу з палачанамі, якая ўскладняла становішча новага вялікага князя, для ўзвышэння становішча Жамойці праз узвышэнне сваёй улады. Але частыя прыезды Кейстута з Трокаў у Вільню, дзе ён імкнуўся даваць вялікаму князю розныя парады ў кіраванні дзяржавай, адразу насцярожылі Ягайлу. Ён, як і Альгерд, будучы гаспадаром княства, найперш быў выразнікам інтарэсаў усходняй, беларускай часткі дзяржавы. І гэта зразумела, бо Альгерд аддаў яму ўсе ўладанні, якія яму належалі, Крэва, Віцебскі, ўсе іншыя гарады, і таму ў частых прыездах Кейстута і яго парадах Ягайла адразу ўбачыў імкненне троцкага князя навязаць яму палітыку, патрэбную жамойцкай знаці. Зразумела, што Ягайла не мог паступіцца інтарэсамі большай часткі дзяржавы і таму стаў супраціўляцца Кейстуту. Убачыўшы ў імкненнях Кейстута і жамойтаў пагрозу сваёй велікакняскай уладзе, Ягайла пачаў рыхтавацца да барацьбы з ім. Гэтае палітычнае ўнутрыдзяржаўнае саперніцтва знешне выяўлялася як чыста асабісты канфлікт. У прыватнасці Кейстут быў вельмі зняважаны тым, што сваю сястру, а Кейстутаву пляменніцу, Ягайла выдаў за Вайдылу, чалавека простага, хлопа, якога высіў яшчэ Альгерд, якому вялікую моц даў Ягайла. Убачыўшы непрыязнасць Кейстута да сябе, Вайдыла, як паказваюць некаторыя крыніцы, пачаў распальваць у Ягайлы нянавісць да дзядзькі і нават намовіў пайсці на саюз з крыжакамі супроць Кейстута. Сваю чаргу адзін з крыжакоў, што быў кумам Кейстута, паведаміў яму аб зносінах Ягайлы праз Вайдылу з крыжакамі.
Кейстут паставіў вядомасць свайго сына Вітаўта, але той, будучы ў вялікай дружбе з Ягайлам, не паверыў гэтым звесткам. Менавіта ў той час Ягайла і паслаў сваё войска на Полацк, каб пасадзіць там Скіргайлаў, што і выкарыстаў Кейстут. Ён, сабраўшы свае палкі, прыйшоў у Вільню і захапіў Ягайлу і яго маці. Тут жа ён выявіў паперы, якія даказвалі змову Ягайлы з крыжакамі. Захоплены быў і Вайдыла, якога па загаду Кейстута павесілі на шыбеніцы. Аднак з Ягайлам і ягонай маці абыходжанне было больш гуманнае. Кейстут пакінуў яго на волі і аддаў яму ўсе ягоныя ўладанні і казну. Спачатку Ягайла накіраваўся ў Крэва, куды яго суправаджаў Вітаўт, а адтуль у Віцебск. Вось у гэты час, як сведчаць крыніцы, і была знятая аблога Полацка. Кейстут, захапіўшы Вільню, а тым самым і вярхоўную ўладу, адправіў у Полацк і ў войска, што аблажыла яго, паслоў, якія паведамілі там аб паражэнні Ягайлы. Пачуўшы пра гэта, войска адышло з Полацка ў Вільню, а Скіргайла, застаўшыся ні з чым, вымушаны быў бегчы да крыжакоў. Як вядома, у свой час Кейстут паслаў Ягайлу ваяваць супроць Андрэя. Цяпер жа ён вырашыў мець у асобе Андрэя саюзніка, а не ворага, і таму аддаў яму Полацк. Аднак аўтар хронікі быхаўца лічыць Андрэя, ён яго называе гарбатым, што магло быць у сапраўднасці, сынам Кейстута і законным гаспадаром Полацка. Гэта не памылка аўтара хронікі быхаўца, як лічыў уласчык, а свядомая фальсіфікацыя фактаў. Гэта яшчэ адзін прыклад таго, як у летапісах 16 стагоддзя, тады была створана хроніка быхаўца, скажалася палітычная гісторыя Вялікага княства Літоўска ва ўгоду жамойцкай знаці, якой прыпісвалася галоўная роля ва ўтварэнні дзяржавы. Паколькі асабліва важна было паказаць падначаленне Полацка жамойцкімі князям, насуперак праўдзівым звесткам Андрэй быў паказаны сынам Кейстута. З гэтай жа прычыны Кейстут ідэалізаваўся як князь жамойцы і ўсяляк прыніжаўся Ягайла як князь беларускай часткі дзяржавы. Як бачым, падзеі пацвердзілі шырокія палітычныя амбіцыі Кейстута, якія былі выяўленнем яго імкненняў заняць вядучае месца ў дзяржаве. Менавіта з гэтага часу, а не з часу Міндоўга, пачынаецца паступовае ўзвышэнне літоўскіх, у сучасным значэнні гэтага слова, а тады жамойцкіх земляў. Кейстут і з'явіўся фактычна першым іх князем, аднак адзіным і нядоўгачасовым. Як Кейстут выкарыстаў адсутнасць войск Ягайлы ў Вільні, яны былі пад Полацкам, для захопу ўлады, так цяпер зрабіў і Ягайла, выкарыстаўшы для захопу ўлады адсутнасць войск Кейстута. Гэтыя войскі былі накіраваны пад Новгарад-Северскі, дзе княжыў Дмітрый Карыбут, што аддаўся пад уладу Масквы. Загадана было туды ісці і Ягайлу, аднак ён, забыўшыся аб сваёй прысязе Кейстуту, ніколі проціву его не стояти і завжди в его волі биті, не пайшоў з Кейстутам, а стаў падбухторваць віленскіх мяшчанаў, праз якіх ці слух гаставых, пад якімі некаторыя даследчыкі разумеюць нямецкіх мяшчанаў у Вільні. Сам жа Ягайла са сваім войскам прымчаўся з Віцебска ў Вільню, а адтуль пайшоў у Трокі, куды на злучэнне з ім ішлі прускія крыжакі. Не спадзяючыся вытрымаць такі націск, Трокі, якія былі рэзідэнцыяй Кейстута, таму туды накіраваўся Ягайла, адразу здаліся.
У сваю чаргу Кейстут, якому аб усім, што адбывалася, паведаміў Вітаўт, накіраваўся з-пад Новгарада Северскага ў Гародню, дзе быў і Вітаўт. Вітаўт паспадзяваўся на дапамогу свайго зяця Януша Мазавецкага. Аднак усё адбывалася наадварот. Януш Мазавецкі, карыстаючыся дзяржаўным замяшаннем вялікім княстве літоўскім, пайшоў з войскам у берасцейскую зямлю, якой валодаў Кейстут, захапіў шэраг яе гарадоў, Берасцю ўзяць не змог, пасля чаго вярнуўся назад, пакінуўшы ў Драгічыне і Мельніку свае гарнізоны. Трэба заўважыць, што менавіта гэтыя падзеі добра высветлілі становішча Кейстута, найперш як князя Жамойці. Таму зразумела, чаму ён у крытычны момант сабраў вакол сябе усю жамойцкую зямлю і войскі і пайшоў да Вяллі, дзе хутка злучыўся з войскам Вітаўта і разам з ім падышоў да Трокаў і ўзяў замак у аблогу. Сюды ж з войскам прыйшоў Ягайла, а таксама яго саюзнікі, прускія і лівонскія крыжакі. І вось, калі абодва войскі падрыхтаваліся да бітвы, ад Ягайлы з'явіліся паслы, якія прапанавалі не ўступаць у бой і закончыць справу мірам, каб ён, Кейстут, трымаў сваё, а мы, Ягайла, сваё. Паслы далі прысягу Вітаўту, якую ён прыняў. Прыняў яе і Скіргайла, які выступаў на баку Ягайлы. Далей гэтая прысяга была паўторана Кейстуту, што ні яму, ні яго сыну Вітаўту нічога благога не будзе зроблена, калі яны прыедуць да Ягайлы, каб заключыць мір. Аднак Ягайла парушыў прысягу. Калі Кейстут і Вітаўт з'явіліся да Ягайлы, ён прапанаваў ім паехаць у Вільню і там заключыць дагавор аб міры. Не прадбачачы нічога небяспечнага, Кейстут, гэтаксама як і Ягайла, распусціў сваё войска. Але пасля прыезду ў Вільню Ягайла захапіў Кейстута і Вітаўта, адправіў іх у Крэва і пасадзіў у вежу. На пятую ноч Кейстут быў задушаны. Захаваліся імёны князевых забойцаў. Імі былі каморнікі Ягайлы, Прокша, які даваў яму ваду, а таксама крыжак-манах Мостар, Кучук і лісіца Жабянцяй. Так трагічна закончылася жыццё гэтага даволі даўгавечнага палітыка. Само сабой паўстае пытанне, выпадковым ці заканамерным быў такі канец. Ужо адзначалася тэндэнцыйнасць аўтара хронікі быхаўцаў паказе ўзаемаадносін Ягайлы і Кейстута, калі першы паўставаў выключна ў чорных фарбах, а другі – светлых. На жаль, некаторыя гісторыкі, Бранцаў, Данілевіч, прымалі ўсё гэта за чыстую праўду і адпаведна характарызавалі памянёных асобаў. Але нягледзячы на старанне всю віну за жорсткасцю скласці на Ягайлу, хроніка не магла схаваць таго факта, што менавіта Кейстут пачаў барацьбу з Ягайлам, а не наадварот. Як не распісвалася тут дабрыня Кейстута, хроніка тым не менш адзначыла, што ён загадаў узвесці на шыбеніцу Вайдылу. Яшчэ невядома, ці адпавядае сапраўднасці тое, што Ягайла быў высланы спачатку ў Крэва, а потым у Віцебск, бо маюцца звесткі, што ён быў сасланы Кейстутам у Полацк, дзе прасядзеў у турме болей года. Ужо гэтыя схаваныя услужлівымі храністамі факты могуць сказаць аб іншым палітычным і чалавечым абліччы Кейстута. Таму ці такой ужо выключнай падзеяй з'яўляецца жорсткая расправа Ягайлы з Кейстутам. Успомнім, як Віцень у 1293-94 годах жорстка расправіўся з жамойцкімі старшынамі,
што паўсталі супроць яго і хацелі схіліцца на бок крыжакоў. Гэтак жа і Гедзімін бязлітасна абышоўся з тымі ж жамойтамі і іх важаком Пялюзам, якія таксама доўгі час супраціўляліся велікакняскай уладзе. Дык ці варта пасля гэтага здзіўляцца адступнасці і жорсткасці Ягайлы в абыходжанні з Кейстутам? Але калі Віцень і Гедзімін распраўляліся з жамойтамі за іх сепаратысцкія намеры, то Ягайла паўстаў супроць Кейстута за яго гегеманісцкія памкненні, а дакладней за спробу вывесці жамойць на першае месца ў дзяржаве. З гэтым Ягайла, як і ягоны бацька Альгерд, не мог згадзіцца, бо, будучы вялікім князем, найперш выяўляў інтарэсы ўсходніх, гэта значыць беларускіх земляў. Ягайла добра бачыў тую спрыяльную глебу, якая жывіла дзейнасць Кейстута, а менавіта жамойцкую язычніцкую партыю, што групавалася вакол Кейстутавай жонкі Біруты, заўзятай язычніцы і былой вайдэлоткі. Вось чаму Ягайла пакараў не толькі Кейстута, але і многіх жамойцкіх баяраў, а найперш род Біруты. Яе дзядзька Ведзімонт быў на колах разбіты, а двум другім дзядзькам адсеклі галовы. Сама Бірута была прысуджана да ўтаплення ў Нёмане, але ёй удалося нейкім чынам вызваліцца ад кары, і яна памерла ў 1416 годзе. Праўда, тут гаворыцца, што ўсё гэта Ягайла рабіў, помсцячы за Вайдылу. Аднак зразумела, што пад гэтым, як і ва ўсёй гісторыі з Вайдылам, хавалася жорсткая палітычная барацьба за вядучае месца ў дзяржаве. Всё адзначанае паказвае, што менавіта з Кейстута пачынаецца ўзвышэнне літоўскай, паўтараем, у сучасным значэнні гэтага слова, а тады жамойцкай часткі дзяржавы. Аднак яе імкненне выйсці на першае месца закончылася жорсткім паражэннем, што і вызначыла трагічны фінал жыцця Кейстута. Ягайла і Вітаўт. Такі ж трагічны лёс чакаў і Вітаўта. Ён таксама быў прывезены ў крэва з жонкаю, змешчаны ў асобным пакоі, дзе яго пільна вартавалі, аднак ім удалося ашукаць вартавых і выйсці з замка, пасля чаго князь уцякае да крыжакоў праз Берасце і Мазовію і прыбывае ў Прусію, дзе яго прыязна сустракае вялікі магістр ордэна Конрад. Спачатку магістр Конрад Чольнер у адказ на просьбу Вітаўта дапамагчы яму ў барацьбе з Ягайлам зрабіў спробу прымірыць іх. У сваім лісце да Ягайлы ён у ліку іншага прасіў Ягайлу вярнуць хоць частку ўладанняў, што належалі Вітаўту. Аднак Ягайла адмовіўся і ў сваю чаргу прасіў вялікага магістра не хваляваць жамойтаў, якія з'яўляюцца яго падданымі. Гэта для нас асабліва важна, бо паказвае, што па-ранейшаму для Ягайлы галоўным было захаваць пад сваёй уладай жамойць, жмуць. Хоць ён і згадзіўся на сустрэчу з вялікім магістрам, аднак яна не адбылася, паколькі апошні не прыехаў ва ўмоўленае месца, а Ягайла не захацеў ехаць на новае месца. Пасля зрыву сустрэчы вялікі магістр піша Ягайлу ліст, у якім рашуча абвінавачвае яго ў прысваенні часткі Самагітіі, так па-лацінску называлася жамойць-жмуць. Зноў, як бачым, жамойцкае пытанне выступае ў гэтым канфлікце як галоўнае. І вось у жніўні 1380 года вялікае крыжацкае войска, таксама Вітаўт з жамойцкім атрадам, увайшлі на тэрыторыю вялікага княства літоўскага. Але крыжацкае войска, узяўшы трокі і парабаваўшы ваколіцы, вярнулася назад. Па ўсім відаць, што для крыжакоў было больш важна парабаваць, чым дапамагчы Вітаўту.
Адразу ж пасля адыходу крыжакоў Ягайла зноў займае трокі, што зразумела, бо яны былі ключом да авалодання Жамойцю. Вядома, такі вынік крыжацкай дапамогі не мог задаволіць Вітаўта, але каб разлічваць на далейшую падтрымку, ён павінен быў пайсці на чарговыя ўступкі і ахвяраванні. Калі першы раз ён згадзіўся пры ўмове сваёй перамогі над Ягайлам стаць васалам ордэна, то цяпер даў абяцанне аддаць крыжакам Жамойць. Апроч таго, ён павінен быў ахрысціцца ў каталіцкую веру, што і адбылося 21 кастрычніка 1383 года. Всё гэта задавальняла вялікага магістра. І ўвосень 1383 года ён распачаў супроць Ягайлы ваенныя дзеянні. Крыжакі ўварваліся на тэрыторыю Вялікага княства Літоўскага і недалёка ад Кернава ўзялі разбураную крэпасць Марыенбердар, дзе і адбылося новае пацверджанне раней падпісаных умоў паміж вялікім магістрам і Вітаўтам, прычым князь узяў на сябе новыя абавязательствы. Вайна ў перспектыве набывала зацяжны характар, і таму кожны з бакоў не быў упэўнены ў сваёй перамозе. Вітаўт, нават і пры ўмове сваёй перамогі, прадбачыў сваю залежнасць ад ордэна. Для Ягайлы ж гэта вайна магла скончыцца агульным аслабленнем дзяржавы, што магло прывесці да яе развалу. Вось чаму менавіта ён звярнуўся да Вітаўта з мірнаю прапановаю. Ёсць звесткі, што ён нібыта зрабіў гэта па радзе сваёй маці Юльяны. Праўда, Вітаўт мог разлічваць на мір толькі пры згодзе парваць з ордэнам, на што ён і згадзіўся, пачаўшы разам з Ягайлам змагацца супроць крыжакоў. Асаблівую ўвагу прыцягвае той факт, што Вітаўт, атрымаўшы ад Ягайлы берасцейскую і гарадзенскую землі і Луцк, пераходзіць з каталіцтва, якое ён прыняў зусім нядаўна ва ўгоду ордэну, у праваслаўе. Па-першае, гэта характарызуе Вітаўта як дзяржаўнага дзеяча, што кіраваўся адпаведнымі палітычнымі абставінамі, якія складваліся ў той ці іншы час. Змагаючыся разам са сваім бацькам Кейстутам супроць Ягайлы, ён адстойваў інтарэсы Жамойці. Аднак пасля гібелі Кейстута, уступіўшы ў саюз з ордэнам для далейшай барацьбы з Ягайлам, ён ахвяруе і Жамойцю, і язычніцтвам. Затым, памірыўшыся з Ягайлам і атрымаўшы ад яго землі з праваслаўным насельніцтвам, ён ахвяруе каталіцтвам і прымае праваслаўе. Гэты факт прымушае нас зноў вярнуцца да становішча Кейстута, які адначасова валодаў і язычніцкай Жамойцю, і праваслаўнымі гарадзеншчынай і берасцейшчынай. Ці маглі гэтыя землі мірыцца з тым, што іх князем быў язычнік? У святле прыняцця Вітаўтам праваслаўя адказ можа быць толькі адзін – не маглі. А цяпер згадаем, як жа тады паводзіў сябе Кейстут. Найверагодней, што ён вымушаны быў выступаць у двух абліччах – перад праваслаўнымі як праваслаўны, перад язычнікамі як язычнік. Але паколькі ён больш часу праводзіў у троках, то, вядома, больш знаходзіўся пад уплывам язычніцкага акружэння, а асабліва з боку роду жонкі Беруты, што і стварыла пра яго ўяўленне як пра князя-язычніка. Такая акалічнасць не магла адмоўна не ўздзейнічаць на праваслаўныя ўладанні Кейстута, якія не аказвалі яму падтрымкі ў барацьбе з Ягайлам, што і з'явілася адной з прычын яго паражэння. Всё гэта ўбачыў Вітаўт, што і прымусіла яго змяніць каталіцтва на праваслаўе, бо з князем, які быў у язычніцтве, не маглі б мірыцца ні гарадзеншчына, ні берасцейшчына. Але Вітаўт
Атрымаўшы гэтыя дзве зямлі, якія належалі яго бацьку, не забыўся і аб троцкім княстве. Фактычна, яно было галоўным бацькавым уладаннем і, вядома ж, прэтэндаваў на яго. З гэтым не мог пагадзіцца Ягайла, які прадбачыў, што у такім разе Жамойць, атрымаўшы Вітаўта, якога яна ўспрымала як свайго законнага князя, зноў здыме барацьбу за вядучае месца ў дзяржаве. Менавіта саперніцтва Ягайлы Вітаўта за троцкае княства пагражала зноў разгарэцца ў зацяжную ўнутраную барацьбу. Зразумела, што Ягайла трывожыўся і шукаў для сябе моцнай падтрымкі, якая магла паказаць Вітаўту марнасць ягоных намераў. І ўсё ж пагроза доўгай унутранай барацьбы, якой бы яна небяспечнай не была, блякла перад грознай знешняй небяспекай. Менавіта перавага адмоўных знешніх фактараў над унутранымі цяжкасцямі і з'явілася важнейшай адметнасцю вялікага княства, што ў далейшым найперш і садзейнічала яго заняпаду. Той трохкутнік, які ўжо вызначыўся пры Гедзіміне, сціскаўся ўсё больш пагрозліва. З паўночнага захаду крыжацкая агрэсія, з захаду націск Польшчы, у верхах якой ужо выспеў план падначалення суседняй краіны, а на ўсходзе ўжо пачала паступова заваёўваць суседнія з ёй уладанні вялікага княства Масква. Апынуўшыся ў такім акружэнні, наша дзяржава не магла весці паспяховай барацьбы з усімі варожымі сіламі адразу і мусіла шукаць разумнага кампрамісу. Ім і стала Крэўская унія, якая істотна змяніла кірунак дзяржаўнага жыцця і тым самым адкрыла новы этап нашага гістарычнага шляху. Як бачна, з разгледжанага, віленскі перыяд быў асабліва спрыяльны і плённы ў нашай гісторыі. Это быў час, калі наша дзяржава ў сваёй унутранай і знешняй палітыцы кіравалася толькі сваімі інтарэсамі, а значыць, адзін з перыядаў яе найбольшай самастойнасці. Галоўным яго вынікам быў найперш імклівы тэрытарыяльны рост вялікага княства, асабліва ў часы Альгерда, калі ён, выкарыстаўшы спрыяльную знешнепалітычную кан'юнктуру, далучыў да сваіх уладанняў шэраг новых земляў, павялічыўшы ўладанні больш, чым у 2 разы. Віленскі перыяд асабліва спрыяльны быў для беларускіх земляў, якія канчаткова аб'ядналіся і тым самым замацавалі сваё цэнтральнае месца ў дзяржаве, у выніку чаго, паводле вобразнага выразу Багушевіча, Беларусь была тут як зерня ў гарэху. Усё гэта спрыяла хутчэйшай кансалідацыі беларускай народнасці, далейшаму развіццю яе культуры і канчатковаму фармаванню яе мовы, якая па-ранейшаму прадаўжала быць у вялікім княстве літоўскім дзяржаўнай. Перанясенне сталіцы з Новагародка ў Вільню не толькі не зменшыла беларускага характару дзяржавы, але яшчэ больш умацавала яго. Сталічнае значэнне Вільні актыўна садзейнічала далейшай беларускай асіміляцыі балцкага насельніцтва, што і ператварыла Віленшчыну ў беларускі край ужо тады. Тым самым побач з пашырэннем тэрыторыі Беларусі на ўсходзе ішоў такі самы працэс і на захадзе. Всё гэта яшчэ раз паказвае, што ніякага літоўскага, у сучасным значэнні гэтага слова, панавання над беларускімі землямі ў тыя, як і ранейшыя часы, не было. Всё адбывалася наадварот, ішло далейшае падначаленне балцка-літоўскіх земляў вярхоўнай уладзе. І ўсялякае іх супраціўленне ці імкненне заняць у дзяржаве больш высокае месца жорстка караліся.
Калі беларуская тэрыторыя і беларускае насельніцтва ўсё больш павялічваліся, то балцка-літоўскія землі і балцка-літоўскае насельніцтва ўвесь час змяншаліся. Всё гэта яшчэ раз яскрава паказвае, што не балцка-літоўскія, а беларускія землі займалі ў вялікім княстве літоўскім пануючае месца, што па-ранейшаму вызначала яго як беларускую дзяржаву.